Леонид Дайнека. Меч князя Вячки. Роман. Минск. Выдавецтво «Юнацтво», 2000 год. Читая Валентин Аксянчук. Слово на дорогу. Давно мне хотелось написать про беларускую мінуўшчыну. Яшчэ ў маленстве, яно такое далёкае, чытаючы кніжкі пра славутых віцязяў, пра аблогі гарадоў, пра жахлівыя вастрадзюбыя бярвенні тараны, якія нібы шкарлупення праломвалі акутыя жалезам брамы, марыў я нейкім чынам сустрэцца з продкамі, з крывічамі, дрыгавічамі. Але як? 100 гадоў таму назад у багатых дамах Еўропы і Паўночнай Амерыкі на спірытычных сеансах выклікалі душы продкаў. Я не умею гэта рабіць і не веру ў такое дрымучае шарлатанства. Я пішу кнігу, каб сустрэцца з продкамі. Каб напісаць гэту кнігу, мне трэба ведаць гісторыю. Гісторыя, якое прывабнае і якое няўлоўнае паняцце. Каменная сякера ў руках дзікуна – гісторыя. Юрый Гагарин у космосе – гісторыя. Сказ, напісаны мною за імгненне да сказа, які я зараз пішу – гісторыя. Бясконцы ланцуг. Ні пачатку, ні канца не відно. Гісторыя – гэта вялізны разнастайны вопыт чалавецтва, сустрэчы людзей у стагоддзях. Так напісаў гісторык Марк Блок, герой французскага супраціўлення, расстраляны фашыстамі. У кожнага народа павінна быць нацыянальная энергія і гістарычная памяць. У кожнага. Калі Навуходоносор заваёўваў чужы горад, ён адразу ж разбураў гарадскія сцены, найбольш уплывовых палонных кідаў у падзямелля. Яны сядзелі ў цемры, сядзелі, здаралася, дзесяткі гадоў, да скону жыцця. І ўласнымі рукамі пераціралі на пясок, на пыл косці сваіх продкаў. Так сціралася памяць. Старадаўнія грэкі мацеркай усіх муз называлі мнемазіну, музу памяці. У іх, мудрых і вясёлых элінаў, ужо тады, тысячагоддзі назад, была свая гісторыя і прадгісторыя. І Парфенон быў пабудаваны на месцы нейкага пракаветнага, дужа старога храма. Сяджу, пішу кнігу. Канчаецца зімовы дзень, і я ўключаю святло. Маленькае сонца электралямпачкі зяе над галавой. Утульна, самотна. Аказваецца, электралямпачка яе ніць у одну секунду 50 разоў патухае і ўспыхвае, патухае і ўспыхвае. Чалавечае вока па сваёй фізічнай прыродзе не здольна ўлавіць, зафіксаваць гэтыя рытмічныя чаргаванні святла і цемры. І нам здаецца, што электралямпачка гарыць роўным, спакойным святлом. Нешта падобнае можна заўважыць і ў гісторыі. Імгненне, чалавечыя жыцці зліваюцца ў вечнасць, у адну суцэльную плынь. З 20-го стагоддзя пераношуся ў 13-е, у самы яго пачатак, пераношуся ў полацкае княства. Яно тады займала амаль усю Беларусь, было дзяржавай еўрапейскіх памераў і значэння. У склад Кіеўскай Русі полацкая зямля ўвайшла ў канцы 9-го стагоддзя. Пасля смерці Владзіміра Манамаха Кіеўская Русь распалася. Яшчэ раней, у 11 стагоддзі, выдзелілася з яе полацкае княства. І гэта, як можна меркаваць, не выпадковасць. Усе гісторыкі, усе даследчыкі адзначаюць сепаратызм полацкіх князёў, або крывіцкіх ці крыўскіх, як іх яшчэ называлі. Тут ёсць над чым задумацца і гісторыку, і раманісту, і кожнаму, хто цікавіцца славянскай даўніной. Лаўрэнціўскі летапіс паведамляе: «Меч взимают роговоложи внуцы противу Ярославлем внукам». Ярославлі внуці князі кіевскія,
з гнязда Ярослава Мудрага. Рагаваложы внуці полацкія князі. Чаму ж ідзе такая барацьба паміж імі? Чаму гараць гарады і весі, вынішчаюцца нівы і льецца братняя кроў? Гісторык Васіль Ключэўскі, тлумачачы механізм перадачы ўлады ў Кіеўскай Русі, калі ўлада ад князёў бацькоў пераходзіла да князёў сыноў, піша пра князёў ізгояў. Ізгоем князь мог стаць за дачаснага сіротства, калі яго бацька паміраў раней яго дзеда. Такі князь страчваў чаргу да ўлады, выцясняўся з гэтай чаргі. Ключэўскі, даючы спіс такіх князёў, піша: «Яшчэ раней за ўсіх гэтых ізгояў у становішчы выдзеленых князёў апынуліся не з-за пазачаснага сіротства, а ў выніку асаблівых абставін. Князі полацкія, нашчадкі старэйшага сына Уладзіміра Святога ад Рагнеды. Што ж гэта за асаблівыя абставіны? Хто адкажа? Да Рагнеды павінны мы звярнуцца да горднай дачкі полацкага князя Рагвалода, якая не прыняла багатых падарункаў, не захацела стаць жонкай князя Уладзіміра, сказаўшы: «Не хачу разуць рабыніча». Уладзімір, помсцячы жорстка, узяў целы Рагнеду на вачах у яе родзічаў, а потым забіў яе бацьку Рагвалода, маці і двух братоў і павёз зняволеную князёўну ў свой гарэм. Ён тады яшчэ быў язычнікам, меў, калі верыць летапісам, некалькі соцень наложніц. І вось Рагнеда, яна ж Гарыслава, а потым у манастве Анастасія, жонка вялікага князя кіеўскага Уладзіміра Святаславіча. Высока ўзляцела дзвінская чайка. Усе ёй зайздросцяць, але хто бачыў яе тайныя слёзы, хто чуў, як плача яна ўначы? Ніхто не чуў і не бачыў. Муж, вялікі князь Уладзімір, не чуў і не бачыў, бо быў заняты сваёй дзяржавай, сваёй дружынай і сваім гарэмам. Але адна душа ўсё-такі пачула, і быў гэта яе першанец, сын Ізяслаў. І вось Рагнеда, дачка забітага Рагвалода, гісторык Тацішчаў піша, што ён забіты ў 975 годзе, а гісторык Шахматаў, што ў 1970. Нарадзіўшы сыноў забойцу сваёй радні, пражыўшы з ім у шлюбе па розных падліках ад 10 до 18 гадоў, узнімае на яго корт. Корт — доўгі нож. Уладзімір — красная сонейка, і тут выходзіць сухім з вады. Рагнеду чакае пакутлівая смерць. Ды ў 988 годзе Уладзімір мяняе гнеў на літасць. Будуе ёй горад Ізяслаў, сённяшняе Заслаўе, і разам з сынам Ізяславам адпраўляе Рагнеду ў гэты горад. Што ж выратавала Рагнеду ад непазбежнай смерці? Па-першае, відаць тое, што Уладзімір у гэты час прыняў хрышчэнне, распусціў гарэм і як хрысціянін, смердыш і баяры глядзяць на яго, возлюбіў бліжняга свайго, тым болей, што гэтым бліжнім была яго жонка. Па-другое, а відаць зноў жа па-першае, тое, што за маці заступіўся Ізяслаў. Тут маецца нейкая тайна, якую мы з вамі, напэўна, так і не разгадаем. Але я хачу прапанаваць ключык для разгадкі. Анінскі перакладчык хронікі Лівоніі, генерха латвійскага на рускую мову, у сваіх каментарыях да хронікі зазначае: спрадвечнай княжацкай дынастыі, якая наследна правіла Полацкам, былі Рагвалодавічы. Шэраг абставін, своеасаблівасць княжых імён гэтай дынастыі, амаль пастаянная ізаляванасць полацкай палітыкі ад палітычнага жыцця Рурыкавічаў, родавая нянавісць і стогадовая барацьба паміж нашчадкамі Рагвалода і ўнукамі Яраслава у 1021-1129 годах дазваляе думаць, што ўнукі Рагвалода
не належалі да Рурыкавічаў, таму што і першы з іх, Ізяслаў, сын Рагнеды, не мог быць сынам Уладзіміра. Вунь яно што. Калісьці за гэтай версіяй, то шмат праясняецца. І чаму Ізяслаў уступіўся за маці супроць няроднага бацькі, і чаму Уладзімір, захаваўшы жыццё Рагнедзе, выслаў разам з ёю Ізяслаў свайго першынца. Ды таму, што Ізяслаў быў не яго сын. Хто ж мог быць бацькам Ізяслава? Як вядома, да Рагнеды адначасова з Уладзімірам, які ў той час княжыў у Новгарадзе, сватаўся Яраполк Кіеўскі, і Рагнеда хацела выйсці за Яраполка, кахала яго. Меркаванні, легенды. Без легенд гісторыя губляе сваю прывабнасць, таямнічасць. Гэта як неба без зорак. Калі ж глянуць вачамі гісторыка-эканаміста, то адасабленню полацкага княства ад Кіеўскай Русі садзейнічала больш ранняе развіццё феадальных адносін, чым у іншых месцах. Баяры, землеўладальнікі і купцы былі зацікаўлены ў моцнай мясцовай уладзе, якая надзейна ахоўвала б іхнія інтарэсы. Полацк на заходняй Двіне меў свой гандлёвы шлях у Еўропу, жыў у адносным міры са сваімі суседзямі, у той час як на паўднёвыя і ўсходнія рубяжы Кіеўскай Русі адна за адной накочваліся хвалі захопнікаў. Гісторыя полацкай зямлі такое мора, у якім знойдзецца месца і свежы вецер кожнаму ветразю. Упершыню думку аб стварэнні спецыяльна полацкай гісторыі выказаў у пачатку 19 стагоддзя кобрынскі манах ордэна Піяру Мацвей Брадовіч. Потым прыйшлі і гісторыкі Ігнат Даніловіч, Зміцер Леанардаў, Васіль Данілевіч, Алексей Сапуноў. Ёсць яны і сёння: Георгій Штыхаў, Леонід Алексеев, Мікола Ермаловіч. Гісторыкі ёсць, а летапісаў, полацкіх летапісаў няма. Не захаваліся летапісы, зніклі. Яны ж былі, толькі кавалачкі засталіся нам ад таго вялікага залатога сасуда, які быў разбіты, раскрышаны бязлітасным часам. Жыццє Ефрасіні, твор, прысвечаны дзейнасці Ефрасіні Полацкай, і аповесць аб святохне, змешчаная Васілём Тацішчавым у яго гісторыі расійскай. Полацкія летапісы былі, бо калі ў час Лівонскай вайны кароль Рэчы Паспалітай Стэфан Баторый 30 жніўня 1579 года штурмам узяў Полацк, яго салдаты, па ўспамінах відавочцаў, хадзілі ў бібліятэцы Сафійскага сабора па нейкіх дужа старых кнігах. Полацкія летапісы былі, бо сам Васіль Тацішча успамінаў, што бачыў і чытаў іх у бібліятэцы Пятра Яробкіна, рускага дойліда, якога ў 1740 годзе чвартавалі па загаду імператрыцы Анны Іаанаўны. Яробкін склаў галаву за тое, што быў лютым ворагам немцаў, якія набралі вялікую сілу пры двары самадзержыцы. Яшчэ ў пачатку 19 стагоддзя частка летапісаў захоўвалася ў Бельчыцкім манастыры. У 1821 годзе рускі бібліёграф Пётр Кепін, які падарожнічаў па Беларусі, бачыў у Бельчыцах древние грамоты, среди которых одна какого-то Ярослава Изяславича. Былі, а можа яны, не ўсе частка іх, ёсць недзе і сёння, як ёсць у нечай калекцыі славуты крыж Ефрасіні Полацкай. Шасціканечны напрастольны крыж, шэдэўр нашага мастацтва, у 1161 годзе зроблены Лазарам Богшам. Роўна праз 780 гадоў у час захопу фашыстамі Магілёва бясследна знік. Летапісы паміраюць, народ жыве. Цяжка плысці па рацэ, імя якой гісторыя. Асабліва цяжка дабірацца да вытокаў, да тых мясцін,
дзе ракі па сутнасці няма, ёсць тоненькія ручайкі, вадзяныя ніткі, з якіх праз колькі дзесятках кіламетраў спляцецца, сачэцца шырокі абрус ракі. Еўрапейская, а разам з ёй і славянская гісторыя, відаць, усё-такі бярэ свой адклік з вялікага перасялення народаў і з паходаў, якія сучаснікі назвалі крыжовымі. Той, хто быў крыжаносцам, лічыў сябе разумнейшым, мацнейшым, адным словам, звышчалавекам у параўнанні з жыхаром, тубыльцам той зямлі, куды ён нёс крыж. Пад гэтыя амбіцыі падводзілася навуковая база, пісаліся цэлыя трактаты. Народам, расам адмаўлялася ў праве на ўласную гісторыю, народную мову. Лозунг быў адзіны: рабы да загавараць на мове сваіх гаспадароў. Большасць з нас крыжовыя паходы звязваюць толькі з Усходам, з Іерусалімам і Палесцінай. Але ў канцы 12 стагоддзя германскія феадалы Генрых Леў і Альберт Мядзведзь рынуліся крыжовым паходам на сваіх суседзяў палабскіх славян, бодрычаў і люцічаў. Германцы і англасаксы ўжо тады аб'яўляліся вышэйшымі за славян, арабаў, яўрэяў. У часы першых крыжовых паходаў вышэйшымі за ўсіх лічылі сябе, вядома ж, рымскія папы. На тых, хто сумняваўся ў гэтым, яны накладалі царкоўнае пракляцце, анафему. Вось яе тэкст: «Адлучаем ад царквы і анафемствуем таго ліхадзея, які завецца, называлася імя ліхадзея, і адганяем яго ад дзвярэй святой Божай царквы, каб ён аддадзены быў на вечныя пакуты з усімі, хто кажа Господу Богу: адыдзі ад нас, бо мы не жадаем ведаць шляхоў тваіх. Да будзе ён пракляты ўсюды, дзе б не знаходзіўся, у доме, у полі, на стайні, на вялікай дарозе, у вадзе, на лесвіцы, у пустыні і нават на парозе царквы. Да будзе пракляты ён у жыцці і ў час смерці. Да будзе пракляты ён ва ўсіх справах сваіх, калі ён п'е, калі ён есць, калі ён насычаецца і прагне, калі ён пасціцца, калі ён спіць і калі не дрэмле, калі гуляе і калі адпачывае, калі ён сядзіць або ляжыць, калі ён стаіць або сцякае крывёю. Ды будзе пракляты ён ва ўсіх частках свайго цела, унутраных і знешніх. Да будзе пракляты волас яго і мозг яго, мазжачок яго, скроні яго, лоб, вушы, бровы, вочы, шчокі, нос яго, кісці рук, пальцы, грудзі, сэрца, страўнік, унутранасці яго, паясніца, сцёгны, калені, ногі, пазногці яго. Ды будзе ён пракляты ва ўсіх суставах сваіх ад макаўкі галавы да ступакоў ног, каб хваробы грызлі яго. Ды пракляне яго дзівосная раць пакутнікаў за веру. Ды пракляне яго хор святых дзеў, якія дзеля славы Христовай пагрэбавалі мітуснёй і тлумам свету. І каб неба і ўсе жывыя сілы абрынуліся на яго, каб пракліналі да таго часу, пакуль не дасць ён нам поўнага пакаяння. Ды будзе так. Амен. Як бачыце, пракляццяў не шкадавалі, кожны валасок чалавечага цела аддавалі на пакуты. На самым пачатку 13 стагоддзя наш народ жыў, павярнуўшыся тварам да Балтыкі, бо адтуль, як ненажэрная саранча, лезлі і лезлі крыжакі. Шмат крыві пралілося ў той час, шмат чалавечых касцей бялелася паміж маўклівых прыморскіх дзюнаў на берагах Дзвіны і Нёмана. Знікалі цэлыя народы. Дзе сёння прусы і яцвягі? Іх няма. Яны загінулі пад мячамі крыжакоў, пад капытамі рыцарскіх коней, часткова былі асіміляваны.
Адліваў магутнага і шматлікага народа засталося некалькі дзесяткаў чалавек, маленькая этнаграфічная групка, якая жыве на рыжскім узмор'і. Нашы продкі ўзялі шчыты, узялі мячы і разам з продкамі эстонцаў, латышоў і літоўцаў пайшлі на святую бітву за сваю зямлю, за сваё жыццё. Гэта было на самым золку 13 стагоддзя. Раздзел 1. Глава 1. Рака трывожна шумела ў начным змроку. Пахла гнілымі водарасцямі, рыбай, паленым драўняным вугалем, які штогод выкідвалі ў дзвіну з дружыннай кузні, што стаяла на самым беразе. Чалавек нячутна, як прывід, вынырнуў з вады, трымаючыся левай рукой за бервяно, гэта быў разбураны вільгаццю і часам ствол калісьці магутнай ліпы. Ён плыў шырока і моцна падграбаючы правай рукою. За спінаю чалавека быў прывязаны шчыт і кароткае кап'ё суліца. Чалавека вельмі непакоіў месяц, які вось-вось павінен быў выкаціцца за хмар на сінюю прагаліну начнога неба. Чалавек хацеў быць нябачным для ўсіх, акрамя Бога. Месяц усё-такі заззяў над зямлёй, як вялізная срэбная грыўня. Малочна-залацістае месячнае святло палілося на цёмную раку. Грабеньчыкі хваль рэзка выступалі з цемры, і адразу адчулася магутная сіла ракі і бясконцасць ночы. Вада нястрымна неслася ўдалеч. Яна і чалавек з ягоным бервяном магла б падхапіць, як трэску, завалачыў самае варажскае мора. Варажскае мора, Балтыйскае мора. Але чалавеку неабходна было прыбіцца да берага. Ён мацней упіўся пальцамі ў слізкае, дрохкае на хвалях бервяно, напружыў усе сілы. Месячныя промні ўспыхнулі на металічным наканечнікі суліцы, і той засвяціўся, як вугалёк. Чалавек не мог гэта бачыць, але здагадаўся, мякка перавярнуўся ў вадзе і паплыў на спіне. Цёплая вада пяшчотна казытала шчокі, ён успомніў пальцы маці. Калісьці маці, як толькі ён зусім яшчэ маленькі прачынаўся, любіла гладзіць яму шчокі пальцамі. Чалавеку зрабілася сумна і адзінока. Маўклівае неба вісела над ім. Таемная сіла запальвала ў небе зоркі. «Пэўна, гэта моя апошняя ноч, і я не дажыву да раніцы», — падумаў чалавек. Бервяно з лёгкім сухім шоргатам уткнулася ў прыбярэжны пясок, і чалавек нецярпліва і радасна зняў руку са слізкай мяккай кары. Яму ўвесь час чамусьці здавалася, што ён трымае ў руцэ слізкую мяккую жабу. Ён нават намацаў дно і, растапырыўшы пальцы, пачаў радасна церці рукою аб пясок, нібы змываў са скуры бог ведама які бруд. Потым нерухома, як вялізная знясіленая рыбіна, ляжаў на самай мяжы вады і берага, супакойваў дыханне, даваў адпачыць целу, чакаў свайго спадарожніка. Той выплыў з цемры, таксама трымаючыся за бервяно. Нейкі час яны моўчкі ляжалі побач, і толькі шумела чорная, як дзёгаць, рачная вада. А можа, гэта шумела кроў у вушах ад вялікай напругі? Проста перад імі, у некалькіх сажнях ад берага дзвіны, шчацініліся на высокім пагорку дубовыя забаролы грознага замка. Быў час другой варты. Боі на забаролах свяцілі паходнямі, сонна, млява крычалі, перагукваліся між сабою: «Полацк! Менск! Труцаск! Арша!» Той, што прыплыў пазней, паправіў на поясе меч, прыжмурыўся, сказаў нібы сам сабе: «Вось ён, Кукейнос, гняздо мерзотнага вячкі. Мы раструшчым гэты пракляты горад, як курыная яйка. Мы знішчым князя і княжых слуг. Птушкі балотныя гады паўзучыя звіюць гнёзды ў іхніх чарапах.
і дапаможаш святому Божаму войску, браціла. У словах, які ён вымавіў, была такая злосць, такая пякучая нянавісць, што браціла міжволі ўздрыгнуў. Кожнае слово здавалася кропляй атруты. Упадзі такое слово на прыбярэжні пясок, і пясок, браціла не сумняваўся, зашипіць, расплавіцца. Увесь той час, калі яны, чакаючы наступлення цемры, хаваліся, адлежваліся ў зарасніках на супрацьлеглым беразе Двіны, браціла баяўся зірнуць у твар свайму спадарожніку. Нейкая невядомая сіла адводзіла ў бок позірк. Браціла ўжо даўно, амаль з маленства ведаў за сабой такое: хоць забі, а не мог паглядзець прама ў вочы чалавеку. Быццам у глыбіні, на дне тых вачэй, быў яму, брацілу, смяротны прысуд. Зараз жа, карыстаючыся цемрай, асмелеўшы пры набліжэнні небяспекі, а небяспека заўсёды гарачыла яго, растаплівала льдзінкі ў крыві, браціла краем вока глянуў на таварыша па рызыцы і, магчыма, па смерці. Тэўтон з Рыгі, Тэўтон так называлі ў той час немцаў. Браціла не ведаў ягона імя, быў высокі, танклявы ў поясе, але шыракагруды. Сонцаваротаў 20, сонцаварот год. Магчыма, трохі меней, жыў ён на зямлі. Доўгія льняныя валасы буйна кучаравіліся, і, каб не закрывалі вочы, былі перахоплены на лбе і на патыліцы тонкім скураным раменьчыкам. Кроплі рачной вады, як зорачкі, густа зялі на аголеных смуглых руках і нагах. У руцэ Тэўтон трымаў сталёвы нож з жоўтай касцяной ручкай. У адрозненне ад брацілы, ён не ўзяў з сабой шчыт і кап'ё, але цяжкі шырокі меч з тых, што куюць на готскім беразе, вісеў у Тэўтона каля левага сцягна. Тонка звенела рачная вада. Рака была сплецена, скручана з вялікага мноства танюсенькіх струменьчыкаў, і кожны, нават самы малы, стараўся падаць свой голас. Густа, як гэта заўсёды бывае у сярпені, падалі ў небе зоркі. Душы грэшнікаў ляцяць у пекла, халадзеючы спінай, думаў браціла. Нямольна бег час, неўзабаве на забаролы Кукейноса павінна была выйсці трэцяя варта, а у яе, добра ведаў браціла, бо сам быў калісьці кукейноскім муралём, адбіраліся самыя пільныя, самыя адважныя воі з баявымі сабакамі-ваўкадавамі. Тэўтон, затаіўшы дыханне, як скамянеў побач. У цемры ён здаваўся брацілу драўляным ідалам-балваном, якія стаяць, хаваючыся ад папоў і князёў на здзічэлых лясных капішчах полацкай зямлі. «Час ісці!» — нарэшце выдыхнуў Тэўтон, пераклаў нож з правай рукі ў левую і шырока перахрысціўся. «З намі Бог і святая Дева Марыя!» Потым наблізіў свой твар да брацілы, амаль крануўся брацілавай шчакі, прашаптаў: «Ты помніш клятву, якую мы далі епіскапу Альберту?» Тэўтон быў белатвары і драбнавокі, вочы маленькія, як недаспелыя лясныя арэшкі. «Помню», — сказаў браціла, — «паўтары нашу клятву». «Імем апостальскай рымскай царквы, імем яе малодшай дачкі, царквы рыжскай, клянемся пайсці ў Кукейнос, узяць душу нягоднага вячкі і ўручыць гэтую сляпую дзікую душу у найсправядлівейшыя богавы рукі». «Добра», — аднымі вуснамі усміхнуўся Тэўтон. «Вячка павінен загінуць, такая воля ўсявышняга. Амен». Браціла згодна хітнуў галавой, моўчкі глядзеў перад сабой у цемень. У яго быў вельмі востры зрок рысі, што водзіцца ў лясах лястольнага Полацка, і за некалькі сажняў уперадзе, там, дзе пачынаўся абарончы роў, ён убачыў кусцікі нейкай дзіўнай травы.
Гэтая трава, доўгая, прамая, з калючымі пругкімі мяцёлкамі на самым версе, вельмі нагадывала стрэлы з лука, што упіліся ў зямлю. Дрэнны знак, падумаў Браціла. Тэўтон між тым страсна, як малітву, шаптаў побач. Нас нельга спыніць, бо нельга спыніць марскі прыбой і ўзыход сонца. Мы нясем святло веры, нетленны крыж Гасподні. Баіцца, падумаў Браціла. Ён, Браціла, не баяўся. Страх застаўся ззаду, за плячамі, у рызе, куды ён мінулым летам прыбег з Кукійноса, ратуючыся ад дружыннікаў князя Вячкі. У Кукійносе ён быў муралём шэрага цвёрдага камення плітняка, які здабывалі ў ваколіцы горада, будаваў разам са сваім бацькам і дзедам царкву. Але рабіць не хацелася, цяжкі камень адрываў рукі, а маладое здаровае цела прагла любошча ўцех. Ён уцёк са скамарохамі, вадзіў мядзведзя, іграў на гудку, мілаваўся бессаромнымі маладзіцамі, піў мёд, а потым разам з сябрукамі забіў багатага ладгала за грыўняў. Галаўнік забойца, пракляты сваёй сям'ёй і горадам, ставіў ён каля забаролу Кукійноса і слухаў, як перагукваюцца воі, як звіняць іхнія мячы. Ён даўно не чуў родную гаворку. Гэта была адзіная радасць, што засталася ў яго. Стаяць каля гарадскога вала у цемры і слухаць знаёмыя з дзяцінства словы. Полацк, Менск, Друцяск даносілася зверху. А яму здавалася, гэта плача ягоная маці, распусціла сівыя ад гора валасы, пасыпала іх пяском, жарсцвяком і кліча: «Браціла, Браціла!» Тэўтон лёгенька таўхануў яго пад бок, падаў нешта круглае, невялікае. «Пі», — сказаў Тэўтон. Гэта была бронзавая каржачка, выкаваная ў форме гусінага яйка. Браціла ўзяў каржачку. «Пі», — зноў сказаў Тэўтон, — «мы вып'ем гэты святы эліксір і зробімся празрыстымі, як начны туман. І нас не заўважыць варта на гарадскім вале. Пі!» Браціла недаверліва трымаў у руках каржачку. На ёй былі выкаваны кветкі, зоры, птушкі. Яна была цёплая. «Мы зробімся як туман, мы праплывем над валам. Гэты эліксір даў мне абат цыстарыцыянскага манастыра у рызе Тадорых, брат епіскапа Альберта». Страсна блішчалі зброку вочы Тэўтона. Браціла асцярожна паднёс каржачку да вуснаў, падумалася са спалохам. Ці не атруту дае Тэўтон? Яны, божыя баяры з Рыгі, усё могуць зрабіць з чалавекам, які асмеліцца пайсці супраць іхняй волі. Тэўтонскі бог мацнейшы за царгародскага, за рускага бога. Рыга, што зусім нядаўна села ў вусці Дзвіны, мацнейшы за стольны Полацк, які стаіць сівой пракаветчыны з часоў святога Рагвалода. Рыжскі епіскап Альберт мацнейшы і хітрэйшы за вялікага князя полацкага Уладзіміра. Куды ж Вячку, гэтаму маладому князю Жарэбчыку, які запёрся ў Кукійносе з полацкай дружынай і ладгальскімі старэйшынамі, узнімаць дзясніцу на тэўтонаў? Зловіць яго, як зайца, у цянёты і зарэжуць. Браціла маленькім глыточкам пракатнуў халодную кіславата-горкую вадкасць з каржачкі. Стаяў і не ведаў, смерць або святую Божую сілу упусціў у скляпенні цела свайго. Востра свіснула крыльямі начная нябачная воку птушка, паляцела над хвалістай, узбунтаванай ветрам дзвіной. Яму раптам захацелася зрабіцца гэтай птушкай, шчаслівай птушкай, якой не трэба лезці на страшныя забаролы княжацкага замка, дзе чакаюць коп'і і мячы. Нечакана пачаўся дождж, густы, гаманлівы. «Добра, што пайшоў дождж», — ціха сказаў Браціла Тэўтону. Той разумеў мову полацкіх крывічоў і ў знак згоды кіўнуў галавой.
Дождж патушыў паходні, які варта паліла на забаролах. Магільны змрок абрынуўся на зямлю. Браціла не бачыў Тэўтона, які стаяў, дыхаў усяго за 2 ці 3 локці ад яго. Пітво скачачкі зрабіла нас нябачнымі, падумаў браціла. Гэта яго ўзрадавала. Ён ушчыкнуў сам сябе за руку, каб адчуць сваю плоць, каб пераканацца, што яна не знікла. Не падавіўшы пчол, мёду не есці, рачуча выдыхнуў з цемры Тэўтон. Пайшлі, браціла, Ісус і Дзева Марыя абароняць нас. Браціла пайшоў першы, Тэўтон за ім. Яны прыгнуліся амаль на карачках, ішлі, паўзлі па мокрай слізкай зямлі. Гэтую зямлю браціла добра ведаў, і яна ведала, помніла яго. Ягоны бацька нарадзіўся тут, у Кукейносе. Маці ягонай была з мясцовых ладгалак. Хлапчуком разам з сябрамі ён выганяў за гарадскі вал у зялёны лугі коней і кароў. У спякоты купаўся ў дзвіне і пачуваў сябе ў імклівай празрыстай вадзе, як рыба. Ён ведаў, што дзяды дзядоў называлі раку Дзвіну Рубонам, і яшчэ цяпер ярасны баявы кліч палачан Рубон палохае і тэўтонаў, і літоўцаў, і літоўскіх саюзнікаў, селаў. Як вуж поўз па гэтай зямлі, ён уплішчваўся ўсім целам у яе, каб пад покрывам ночы прабрацца ў Кукейнос і забіць князя Вячку. Па горла ў вадзе перайшлі роў, шумеў дождж, вецер дзьмуў з ракі, удараўся аб земляны гарадскі вал, аб дубовыя забаролы, адскокваў і заплёўваў вочы дажджом. Тэўтон як прыліп да брацілы, шнураваў ззаду крок у крок. Ідзе Вячкава смерць, думаў браціла. Выйшлі якраз у тое месца гарадскога вала, куды і меркаваў трапіць браціла. Тут каркас сасновых бярвенняў, які мацаваўся ў тоўшчы вала, крыху асеў, асунуўся, напэўна, падтачылі падземныя ручаі. Браціла спыніўся, і за яго спінаю адразу ж спыніўся Тэўтон. Бясконца шумеў дождж, плакала чорнае неба, браціла перахрысціўся, шырокай даланёю старанна выцер мокры твар. Потым са свайго скуранога пояса адчапіў прасмоленую пяньковую вяроўку, да якой была прывязана стальная трохрогая кошка. Размахнуўшыся, ён кінуў гэту кошку ўверх у цемру, і яна, глуха стукнуўшыся аб дубовы забарол, учапілася ў дрэва. Ён лёгенька тузануў на сябе вяроўку, потым тузануў мацней, правяраў, ці надзейна трымаецца вяроўка. Нейкае імгненне пастаяў у нерашучасці, потым папляваў на рукі і спрытна і хутка, упіраючыся нагамі ў слізкі частакол, рыўкамі падцягваючы угору буйное цела, палез на забарол. Гэта была звычайная для яго справа. Начны таць ён не раз пералазіў так цераз самыя высокія сцены. Забарол у гэтым месцы быў вышынёй каля 4 махавых сажняў. Браціла, калі яшчэ разам з бацькам рабіў муралём, ведаў і малую 5, і вялікую 5, і махавы сажень, і касы сажень. Дарослы мужчына раскідваў, разводзіў бакі рукі, і адлегласць паміж кончыкамі пальцу левай і правай рукі была махавым сажнем. Да ім ужо не быць муралём, ніколі не быць. Хто пакаштаваў крывавага мяса, не захоча есці параную рэпу. Ярышка Валацуга не будзе ў полацкай Сафіі адбіваць паклоны ўсявышняму. Апынуўшыся на самым версе Кукейноскага вала, браціла замёр, затаіў дыханне. Перад ім у глухой апраметнай цемры спаў Кукейнос. Ніводнага агеньчыка, ніводнай іскрынкі не бачыла вока. Шчыльнымі цёмнымі купамі стаялі сядзібы купцоў і рамеснікаў. Вакольнага горада, як у Полацку ці ў Герцыке, тут не было. 2 гады назад спалілі літоўцы. Маленькі ваяўнічы Кукейнос усіх сваіх жыхароў сабраў у адну жменю, у адзін кулак, пасяліў на дзядзінцы.
Дубовы церам князя Вячкі ўзвышаўся побач з праваслаўнай царквою. «Спі, Вячка», — з помслівай радасцю падумаў Браціла. «Сёння ноччу ты заснеш навекі». У гэтым горадзе ён ведаў усе хады-выхады. Завяжы яму вочы, выкалі вочы, ён усё роўна пройдзе, як па нітцы па вузкіх, заморшчаных сасновымі і дубовымі плахамі вулках, не саб'ецца, не заблудзіць. І княжыя харомы ён ведае, вывучыў, як свае 5 пальцаў. Рэзка і адрывіста, захліпаючыся ад злосці, забрахаў вартавы сабака. Воі на забаролах, што, пэўна, сядзелі, прыкрыўшыся ад дажджу шчытамі, адразу ўспалашыліся, пачалі перагуквацца. Зазвінелі мячы. Браціла, як толькі мог, прыпаў да дубовага частаколу, шчакой уціскаючыся ў мокрую халодную шурпатасць дрэва. Ён адчуў, як па спіне пабеглі дрыжыкі. Але сабака заціх. Пакрысе супакоіліся воі. Дождж барабаніў па Брацілавым шчыце. Канец вяроўкі Брацілы кінуў уніз Тэўтону. Праз нейкія імгненні Тэўтон, цяжка дыхаючы, узабраўся на забарол. Крануўся плечуком Брацілы і замёр, маўклівы, бесшумны, як начная сава. Браціла ямчэй уладкаваў за спіну і шчыт і суліцу. Трэба было спускацца ў цемру, у невядомасць, на зямлю Кукейноса. Ён лёгенька скокнуў, стаў на гэтую зямлю. І ўсё перебіраў нагамі, перамінаўся з нагі на нагу, быццам стаяў на чырвоным распаленым жалезе. «Браціла, што ты хочаш рабіць, сынок?» — раптам нібы прагучаў у ягонай душы голас маці. Столькі слёз, столькі пакуты было ў гэтым голасе. Ён стаяў, не адважваўся зрабіць першы крок. Ён успомніў сябе маладым. «Не рабі чорную справу, не пралівай кроў», — звінеў у душы голас маці, як звініць царкоўны звон, шырока і неадступна. Браціла стаяў, маўчаў. Глухая ноч плыла над Кукейносам. Яшчэ да раніцы было далёка, яшчэ спаў князь пеўняў Будзімір, якога так шануюць смерды полацкай зямлі. Вецер аж вішчаў у высокім частаколе гарадскога вала. «Ты чаго спыніўся?» — злосна зашаптаў ззаду Тэўтон. «Цемра, нічога не відно», — нерашуча сказаў Браціла. «Не лячы мяне за дурня!» — Тэўтон вастрыём мяча лёгка кальнуў Брацілу між лапатак. «Ты пакляўся! І наша царква добра заплаціла. Епіскап Альберт даў табе 40 грыўняў серабра. Калі ты здрадзіш, шалудзівы пёс, я адсяку табе галаву. Во імя Ісуса Хрыста, Сына Божага, пайшоў уперад!» Браціла выцягнуў за спіны шчыт, узяў яго ў левую руку, у правай руцэ сціснуў суліцу, прыгнуўся і бесшумна нырнуў у цемру. Тэўтон, як лісіны хвост, адразу ж шмыгануў следам. Вулкі Кукейноса былі вельмі вузкія, брудныя. Гразь хлюпала па сасновых і дубовых плахах, якімі яны былі вымашчаны. У такой цемры ў дождж Браціла і Тэўтон кожнае імгненне маглі звярнуць сабе шею, але зацята і няўмольна кіраваліся ўперад, у самае сэрца дзядзінца. Сядзібы Кукейносаў месціліся ўпрытык адна да адной, локця не прасунеш. Тут было шмат важнецкай ежы для агню, які не раз, як жахлівая чырвоная птушка, налятаў на гэтыя хаткі, на гэты горад. У хатках, што чарнеліся ўздоўж вуліц, спалі са сваімі жонкамі і дзецьмі рымары і броннікі, кавалі і сырамятнікі, цесляры і скрыннікі, муралі і апоннікі, а яшчэ дымары, плавільшчыкі жалеза. І гаплічнікі, тыя, што з косці дрэва вырабляюць гузікі і кручкі для адзення. Тысячы сноў спляталіся ў адзіны вялізны, усеабдымны, глыбокі і ў той жа час трывожны сон, бо хіба можна было спаць спакойна на самым пачатку 13 стагоддзя, на самай мяжы полацкай зямлі і ўладанню рыжскага епіскапа Альберта.
Браціла з Тэўтонам прабіваліся праз дождж, і, здавалася, ніколі не будзе канца ні гэтаму дажджу, ні гэтай цемры. Тэўтон, хоць і не быў палахліўцам, ужо не раз з лёгкай дрыготкай у целе ўспамінаў Велізевула, біблейскага князя злых духаў і змроку. Браціла ж стараўся ні пра што не думаць і з асаблівай халоднай злосцю гнаў са сваёй душы матчын голас, які яшчэ ў часы ягонага бадзяння Парызе пачаў напамінаць пра сябе, рвацца з самага нутра на волю. Раптам ён паслізнуўся і ўпаў. Ён разбіў бы сабе галаву, як варонее яйка, але ў самы апошні міг паспеў, выпусціўшы кап'ё і шчыт, сустрэць нябачную зямлю рукамі. Толькі халоднай граззю запырскаў увесь твар. Тэўтону падалося, што гэта засада, што браціла ўпаў, прабіты стралой княжацкага воя, і ён цяжка і адчайна секануў цемру мячом, але меч сустрэў пустату. «Наважыл, гэта ты?» — пачуўся раптам ціхі і сумны жаночы голас. Белая тонкая постаць мільганула за высокім драўляным парканам, якім быў абгароджаны адзін з двароў. Для брацілы з Тэўтонам гэты нечаканы жаночы голас быў як гром нябесны. «Наважыл, дзе ты ходзіш? Ідзі сюды, я не сплю. Я чакаю цябе». Жанчына, прыкрываючы рукой грудзі, ўжо выходзіла на вуліцу. «Я не Наважыл, я Семідол, отрак князя Вячаслава Барысавіча», разгублена азваўся браціла, устаючы з зямлі, абтрасаючы з рук ліпкі бруд. «Ідзі спаць, жанчына, я Семідол». Жанчына спынілася. Была яна, шкада, што браціла з Тэўтонам не бачылі ў цемры, у белай ільняной сукні, перахопленай чырвоным паяском. Срэбныя пакручастыя колты жаночыя ўпрыгожання, ззялі на скронях. Яна стаяла за 2 крокі ад брацілы з Тэўтонам і плакала. «Ты, Семідол? А дзе мой Наважыл? Другую ноч мой одр пустуе. Наважыл паплыў у лодзі і абяцаў да змяркання вярнуцца. Прасвятая Багародзіца, дзе мой муж?» «Я заб'ю яе», — шапнуў Тэўтон, узважваючы мускулістай руцэ меч. «Яе пачуе вартай, прыйдзе сюды». «Не трэба», — спыніў Тэўтонаву руку браціла. Голас роднай маці зноў прачнуўся ў ім, вугольчыкам прапякаў сэрца. Слабасць была ў ягонай душы, млявасць і крохкасць. Хацелася слёз, і не чужых, а сваіх, але сваіх слёз у яго ўжо не было. «Ідзі спаць, жанчына», — строга сказаў ён. «Ідзі, сагравай одр для свайго Наважыла». Ён узяў жанчыну за цёплы плячук і лёгенька адпіхнуў ад сябе. Яна, як белая здань, растварылася ў цемры, абраціла з Тэўтонам лёгкім спорным крокам, пільна ўзіраючыся ў змрок, накіраваліся да княжацкіх харомаў. Густым бурлівым дажджом плакала ноч аб грахах чалавечых. Чым глыбей уваходзілі яны ў кінос, тым усё больш прыгожых высозных палац сустракалася ўздоўж вуліцы. Тут жылі багатыя купцы, якія срэбра мераюць гаршкамі. А ракавіны кавуры, што на ўсім двухбярэжжы дзвіны аж да самага Варажскага мора, служаць і грашамі, і упрыгожаннямі, мераюць мяшкамі. Тут жылі і баяры, полацкія, мясцовыя, латгальскія. Было на што падзівіцца, але вочы браціла і Тэўтона туманіла прага крыві, і была гэта прага сляпою, як бычыны пузыр, што зацягвае акенцы ў хатках смердаў. Толькі ўперад імкнуліся яны, толькі да княжацкага двара. Быццам чакала іх там найвялікшае шчасце, якое можа сустрэць смяротны чалавек пад цяністай смакоўніцай у раі. Вуліца тым часам узбіралася ў гору, на самую вяршыню агромністай выспы, якая спрадвеку грузна стаяла ў самым сутоку дзвіны і ракі Кокны, і на якой уже некалькі стагоддзяў шумеў, будаваўся, наліваўся сілай Кукей нос.
Брацілу нават падалося, што па левую руку бліснула кокна, нібы вузкі халодны меч выцягнуў нехта з похваў і паклаў у начную чарнечу. Кокна тая, што нясе дрэвы. Так называюць раку Ладгалы. І сапраўды, пачынаючыся ў глухіх лясах, мацнеючы там, рака прыносіць да сцен Кукейноса, асабліва вясной і асабліва ў навальніцу, вырваныя з коранем дрэвы. Ладгалы кажуць, што гэта гаспадары лясных гушчароў, сярдзітыя духі, палохаюць людзей, напамінаюць людзям аб сваім існаванні. Нарэшце падкраліся да княжацкага церама. Ён быў высокі, двух'ярусны, зрублены з тоўстых дубовых бярвенняў. У першы ярус князь, дружыны і слугі ўваходзілі проста з двара праз высокі ганак, аздоблены бліскучымі срэбнымі бляшкамі, на якіх былі выбіты галовы розных заморскіх звяроў, дзівосныя птушкі, рыбы і зоркі. Ход з двара вёў у вялікую грыдніцу, уздоўж сцен якой стаялі шырокія дубовыя лавы. Сцены грыдніцы былі абабіты беласнежным і льняным палатном, шкурамі тураў, мядзведзяў і ваўкоў. Са сцен тарчалі адпаліраваныя да мядовага бляску даўжэзныя рогі аленяў і ласёў. Падлога грыдніцы была нацёрта воскам, і калі праз вузкія ў лавяных рамах вокны ўрывалася сонца, грыдні і баяры, цівуны і купцы, што чакалі княжага выхаду, седжучы на лавах, зажмурвалі вочы. На першым ярусе была княжацкая трапезная. Тут таксама са сцен тырчалі аленевыя і ласіныя рогі, але абпіленыя на канцы, ператвораныя ў падсвечнікі. Вялізны доўгі стол, пакрыты залататканым абрусам, займаў амаль усю трапезную. У сцяне насупраць стала была зроблена агромністая ніша, выкладзеная шэрым палявым каменнем. У гэтай нішы, асабліва зімовымі і восеньскімі вечарамі, заўсёды гарэў агонь. Для яго ў церамі яшчэ з вясны назапашваліся дровы, і больш за ўсё шанавалі тут асінавыя дровы, бо яны гараць роўным белым полымем, не дымяць, не даюць сажы. На другі ярус наверх можна было прайсці па шырокай лесвіцы з абабітымі серабром і меддзю балясамі. Там былі княжацкія пакоі, там князь Вячка прымаў самых блізкіх сваіх людзей, а таксама паслоў з Рыгі, з Літвы, ад эстаў і ліваў. Там жа у кутным пакоі была ягоная спальня, каля дзвярэй якой удзень і ўначы неслі варту ўзброеныя мячамі і баявымі сякерамі воі дружыннікай. Муха і тая не магла праляцець неўзаважнай, але браціла, які добра ведаў жыццё і норавы церамы, меў свой хітры план пранікнуць у святую святых. У цераме за печнікай вадавоза быў ягоны добры знаёмы Лагтал Стеес. З гэтым Стеесам яны вадзіліся яшчэ з маленства. Пасвілі коні за гарадскім валам, купаліся, высочвалі пчаліны борці ў вакольных лясах, пераплыўшы на чоўне дзвіну, кралі у селу гусей і авечак, падросшы, узмужнеўшы, разам заляцаліся да дзяўчат. Стеес, на думку браціла, і павінен быў яму памагчы. Каля самай сцяны церама браціла паклаў у густую мокрую траву шчыт і суліцу, даў знак Тэўтону замерці, чакаць, а сам увесь наструніўшыся, затаіўшы дыханне, падкраўся да акенца каморкі, у якой табараваўся Лагтал. Пастукаў костачкамі пальцаў у вузенькае акно. Нейкі час ніхто не адзываўся, але вось у акенцы затрапятаўся залацісты маталёк свечкі. Стеес, трымаючы свечку ў высока ўзнятай руцэ, прыпаў тварам да шкла. «Стеес, адчыні», — папрасіў браціла. «Хто ты?» — данёсся глухі голас Ладгала. «Браціла, мураль». «Згінь, нячысцік», — рукой са свечкай перахрысціўся Стеес. «Брацілу яшчэ ў мінулае лета забіў халадок, старшы вой князя. Я, браціла, магу паклясціся на крыжы». Браціла засунуў руку за пазуху, выцягнуў нашыйны каменны крыжык, перахрысціўся ім, потым пацалаваў яго. Пасля некаторага роздуму Ладгал
грукнуўшы завалы, адчыніў нізкія дзверы сваёй каморкі, насцярожана застыў са свечкай у руцэ. У яго былі пшанічныя вясёлыя бровы. Ад страху язык прымёрз да зубоў, лёгенька стукнуў яго па плячы браціла. Ды не дрыжы, не дрыжы, я цябе не з'ем, можаш памацаць мяне, я не з дыму і не з сажы. Стегіс і сапраўды працягваў уперад худую касцістую руку, лёгенька крануў начнога госця доўгімі празрыстымі пальцамі. Не апёкся, браціл ужо сеў на чурбанчык. Асінавымі чурбанчыкамі была завалена падлога каморкі. Пэўна, Стегіс з вечара нацягаў дроў з вуліцы ў жытло, каб на золку, калі трэба будзе распальваць у печы, яны былі пад рукою. Ледгал нарэшце паверыў, што перад ім не упыр перэварацень, а ягоны колішні сябрук. У невялікіх шэрых вачах успыхнулі іскрынкі здзіўлення і нават радасці, але адразу ж зніклі. «Ты забіў доты купца з прэльскай акругі», – ціха сказаў Стегіс. «Князь Вячка загадаў забіць цябе, але ты ўцёк». «Я ўцёк у Рыгу». «Праўду кажаш, Стегіс? У Рыгу? Да гэтых псагалоўцаў, якія забіраюць нашу зямлю і апаганьваюць магілы нашых продкаў?» Вочы ў Стегіса сурова ззялі. Браціла нечакана кінуўся перад ім на калені, шырока перахрысціўся, заплакаў, загаварыў, глытаючы калючыя слёзы. «Я пракляў той дзень, калі забіў Дотта, і калі збег да тэўтонаў, справядліва кажа найміласэрнейшы Бог. Ператвару святы вашы ў плач і песні вашы ў рыданні. Колькі слёз я праліў, Стегіс, а ты ж помніш, я быў вясёлы, помніш, Стегіс?» Ён знізу вверх пранізліва глянуў на Ладгала. Сваім позіркам, як кап'ём, прабіваў ён мягкае сэрца Стегіса. «Помню, стань, браціла, я ж не князь і не баярын. А помніш, як мы з табой уцякалі з таго берага Двіны ад селаў і літоўцаў, і ў наш човен упілося аж 7 стрэл, як мяне параніла? Помню, але навошта ты вярнуўся, браціла?» Вярнуўся, як пёс на сваю блявоціну. Не мог я там, паміж тэўтонам. Ні вера іхняя, ні мова, ні жанкі прыгожыя, нішто мне душу не грэла. Маці сваю хачу ўбачыць. «Маці твая жывая», – сказаў Стегіс. «Зяленіца на ўвесь кукей нос, травамі людзей лечыць, сухімі, зялёнымі, дымам, вадой, шэптам і словам Божым». Браціла парывіста узняўся з каленцаў. «Скажы, Стегіс, а Соф'я, дачка князева, здаровая?» Ладгал спахмурнеў. Дрэнна з ёй, хворы дух пасяліўся ў Соф'і. Гарыць, як у лютым агні, не спіць, плача цэлую ноч. Пэўна, Бог хоча ўзяць да сябе князёўну. Князь Вячаслаў казаў перад баярамі і купцамі, хто вылеча дачку, таго шчодра ўзнагароджу, і хвала таму будзе вечная і ад жывых людзей, і ад бацькавых касцей. Дык вось ведай, Стегіс, радасна і ўрачыста абвесціў браціла, я вылечу князёўну Соф'ю, я. Дзеля гэтага я да тэўтонаў уцёк. Ты вылечыш? Ладгал ад здзіўлення раскрыў рот, і ярка прыгожа бліснулі ягоныя часночна-белыя дробныя зубы. «А хіба ты забыўся, што я родны сын зялейніцы домны? Яна мне ўсё сваё вядунства адкрыла. Сілу я маю вялікую, таемную, і траву з Рыгі прывёз ад лекараў тэўтонскіх, а трава гэта з самога Рыма. На гары Везувій расце, з якой агонь і смурод падземны вырываюцца. Хто стаўчэ гэтую траву, потым змеліць, потым у кіпецень кіне». «Дзе трава?» – перарваў яго Стегіс. Твар у Ладгала быў бледны, усхваляваны. Яму так не цярпелася хутчэй убачыць дзіўную заморскую траву, якая валодае незвычайнай сілай. Ён любіў маленькую светлавалосую князёўну, якая пражыла на зямлі ўсяго толькі 5 сонцаваротаў і неўзабаве павінна была з нявылечанай хваробы назаўсёды адплысці ў лоддзі смерці туды, дзе блукаюць няясныя самотныя цені мёртвых. Ён і сам заўсёды баяўся смерці.
Убачыць маланку хаваецца пад абрывісты бераг дзвіны або ў лес, або ў якую-небудзь яму і шэпча: «Бог мяне шукае, пакараць хоча». «Вось гэта трава», — сказаў браціл і дастаў з-за пазухі невялікі мяшэчак. Не спяшаючыся, нахмурыўшы цёмныя бровы, развязаў яго асцярожна, двума пальцамі дастаў тонкія светла-зялёныя сцяблінкі. Ладгал аж дыхаць перастаў. Памкнуўся ўзяць траву, панюхаць яе, але браціла не дазволіў, схаваў свой цуд назад у мяшэчак, растлумачыўшы: «Нельга яе ў чужыя рукі аддаваць, сілу сваю губляе ад чужых рук. Толькі мяне яна слухае, трава гэтая заморская, і толькі ноччу можа піць ее хворы чалавек, бо яна баіцца сонца». «Дык пайшлі ў апачывальню князёўны Соф'і. Хутчэй пайшлі, я завяду», — хвалюючыся, усклікнуў Сцегіс. «Што ты робіш, сынок?» — нечакана, у які ўжо раз апёк брацілаву душу голас маці. «Эту траву ты нарваў на тым беразе дзвіны, гэта наша трава, а не заморская, і не мае яна такой сілы. Спыніся, сынок». Браціла нібы спатыкнуўся на роўным месцы, спыніўся, сэрца білася ў грудях, як злоўлены уцянёты верабей. Стала цяжка дыхаць. «Са мной прыйшоў яшчэ адзін чалавек, я не магу лячыць без яго. Ён павінен, толькі ён, падрыхтаваць з травы цудадзейны эліксір», — сказаў браціла. «Пакліч гэтага чалавека з двара. Там дождж, і ён стаіць пад дажджом». Ладгал адкінуў дубовую завалку, расчыніў дзверы. Густы шум дажджу уварваўся ў каморку. Хліпнула і патухла свечка. Тэўтон, як халодны начны вецер, увайшоў з двара. «Зараз я запалю свечку», — хваляваўся, няўпэўнена адчуваў сябе ў цемры Сцегіс. «Толькі знайду крэсіва». Ён пачаў лопаць рукамі ў цемры, нечым грукаць, нешта адсоўваць. Тэўтон тым часам аддаў брацілу шчыт і суліцу, якія той пакінуў на двары. Нарэшце Ладгал выбіў іскру, запаліў свечку. Насцярожана глянуў на Тэўтона, спытаўся у брацілы: «Хто гэты чалавек?» «Гэта божы пілігрым з Рыгі, хоча прыняць полацкую веру», — схлусіў браціла. Ладгал, здаецца, паверыў. «Вядзе нас да князёўны Соф'і», — загадаў браціла. «Табе ж аднаму князь Вячка давярае свае ключы і запоры». Сцегіс памкнуўся ісці, але раптам спыніўся, паказаў рукою на меч Тэўтона і кап'ё брацілы. «Нельга са смяротным жалезам ісці ў адведкі да нявіннай душы. Можна спалохаць анёлаў, якія яе ахоўваюць. Пакіньце зброю тут». Тэўтон пры гэтых словах кінуў маланкавы позірк на брацілу, чакаў ягонага рашэння, сціскаючы рукаяць мяча. «Нам можна», — упэўнена сказаў браціла. «Мы богава воінства, і наша жалеза нікому не прыносіць зла. Ведзі, Сцегіс, калі хочаш выратаваць князёўну». Яны выйшлі з каморкі Ладгала, прайшлі праз княжацкую трапезную, дзе пахла смажаным мясам. Па вузкай каменнай лесвіцы спусціліся ў змрочныя халодныя падзямеллі. Кроплі вады, зрываючыся з нябачнай столі, часта падалі зверху на лоб, на шчокі. Ладгал хуценька ішоў наперадзе, трымаючы ў руках свечку. Агеньчык свечкі, кволы, няўпэўнены, вырваў з цемры толькі невялічкі кружок, у які можна было бачыць пад нагамі сцёртыя ад часу каменныя пліты. «Ідзе твая смерць, Вячка», — думаў браціла, сціскаючы вострую суліцу. «Да цябе нам не дабрацца. Цябе, як псы, дзень і ноч ахоўваюць верныя воі. Але мы возьмем твою дачку, адзіную твою дачку, мы пераплывем з ёю на той бераг дзвіны. У чараты хмызнякі, ты заўтра прыбяжыш туды, прыбяжыш адзін без дружыны, бо ты любіш сваю дачку. Я ведаю, што ты моцна любіш яе, і там, у хмызняках, цябе сустрэне смерць». Ён, браціла, нават не ведаў, калі б у яго спытацца, за што ён так ненавідзеў Вячку. Ён ужо прывык да думкі, што абавязкова павінен забіць яго. Але за што? За тое, што Вячка князь? Князёў шмат, і Вячка не з горшых.
з рагвалодавага кораня, з полацкага дому. За тое, што Вячка малады і прыгожы, магчыма. За тое, што ён удачлівы, смелы, таксама магчыма. Было б святло, а матылькі прыляцяць, казала некалі Брацілава маці. Ідучы па змрочным пазямеллі, Браціла, здавалася яму, пачынаў разумець няпросты сэнс гэтых чутых у маленстве слоў. Ён быў матыльком, ён ляцеў на святло, каб патушыць тое святло, якое заўсёды рэзала вочы, раздражняла, псавала кроў. Ладгал раптам спыніўся, ды так нечакана, што Браціла, аддаўшыся сваім думкам, наляцеў на яго. Патухла свечка. «Ты што, Сцегіс?» — разгубіўся Браціла. «Значыць, князёўну лячыць хочаш?» — пытаннем на пытанне адказаў Ладгал. «Хачу. Траву заморскую прывёз?» «Прывёз. Ты ж яе бачыў, Сцегіс. А Богу в вочы не пабаішся глянуць, калі настане твой час?» «Не пабаюся. Ты ведаеш мяне, запалі свечку, а то шыі скруцім». Ісці ўжо недалёка, чамусьці прыцішыў голас Ладгал. Яны зноў пакрочылі ў цемры, зноў звонка падалі кроплі вады, і раптам Сцегіс рэзка рвануўся ў бок, у нішу, якую ведаў толькі ён адзін. Браціла з Тэўтонам зрабілі крок другі ўперад, і вялізная каменная пліта паплыла ў іх з-пад ног, перавярнулася. Нават не паспеўшы спалохацца, войкнуць, яны паляцелі ўніз у калодзеж пастку. Глава 2. Князь Вячка дрэнна спаў у гэту ноч, трохі прыдрамаў на дно вока, нібы малады воўк пад кустом. І зноў прухкае моцнае цела падкінула зодра трывога. Ён устаў, да хрусту ў плячах пацягнуўся, узяў са стала срэбную карчагу з вадой, глыток адпіў, астатнюю ваду лінуў сабе на рукі, апаласнуў ёю твар. Сон адразу ж адляцеў ад яго. Апошнія ночы ён вельмі мала спаў. Хварэла дачка, 5гадовая Соф'я. З захаду, з вусця Дзвіны, даходзілі кепскія навіны. Рыжскі епіскап Альберт са сваімі пілігрымамі і рыцарамі, мяркуючы па ўсім, зламаў супраціўленне ліваў, ахрысціў іхніх старэйшын, а сыноў старэйшын узяў у заложнікі. Тэўтоны на ніжнім цячэнні Дзвіны ліхаманкава будавалі крэпасці, каменныя замкі. Альберт, праўда, яшчэ не бярэ даніну і царкоўную дзесяціну з ліваў. Лівы пакуль што лічацца дальнікамі вялікага князя полацкага Уладзіміра Валадаравіча. Але што будзе заўтра, што прынясе новы світанак? Вячка падышоў да акна апачывальні. Тысячамі нябачных пагрозлівых вачэй глядзела на яго цемра. Дзесьці там цякла Дзвіна, шырокая і няспынная. І цяжка было яму думаць, што за некалькі попрышчаў ад Кукейноса тэўтонскія рыцары пояць з яе коней. Учора на забаролах вой бачылі ў небе вогненнае воблака. Ціха праплыло яно над Кукейносам. Ціха і няўмольна. Гэта дрэнны знак для горада, для дружыны, для яго, князя. Ён задумліва пагладзіў рукою халоднае, бліскучае ад дажджавых кропель шкло, падышоў да дачкі. Соф'я спала ў прыгожай, выразанай з моранага дубу калысцы гушкалцы, якая белымі пяньковымі вяроўкамі была прывязана да срэбнага колца ў столі апачывальні. Светлыя доччыны валасы рассыпаліся па чырвонай падушцы. На Соф'і была жоўтая ядвабная кашулька, на правай руцэ, тонкай і смуглай, свяціўся бранзалет кіеўскага сіняга шкла з залатымі пражылкамі. Твар у дачкі гарэў. На падлозе апачывальні ледзь не пад самай калыскай, лежачы на мядзвежчай шкуры, спала карміцелька Соф'і Тадора з абельных халопак. Е сухі жоўты тварык быў лагодна шчаслівы. Яна тоненька пасопвала ў нос.
Вечку не спадабалася, што хлопка сніць шчаслівы мірны сон у той час, як маленькая гаспадыня пакутуе ад хваробы. Наском зялёнага сап'янавага бота ён лёгенька наступіў на руку халопцы. Карміцелька спалохана ўсхапілася, адвесіла Вячку паясны паклон, праспявала трэснутым сухім галаском: «Многае лета табе, князь бацюхна!» І зноў нізка пакланілася. «Глядзі, князёўну, старая!» — нястрога сказаў ёй Вячка. Ён не сумняваўся тым, што карміцелька, якая калісьці і яго гушкала і няньчала, хутчэй памрэ, чым дапусціць, каб Соф'і хоць на малюсенькую макулінку нехта пакрыўдзіў. Паслухмяная верная рабыня дзень і ноч моліцца за князя Хрысту, не забываючы, аднак, пра Перуна і Дажбога. Вячка стаяў пасярэдзіне апачывальні, глыбока задумаўшыся. Старая Тэдора, папраўляючы падушку пад галавой Соф'і, краем вока пазірала на яго. Ён быў высокі, 10 вяршкоў росту, гнуткі, у поясе, светла-русы, з кароткай барадой, якая злёгку кучаравілася. Касці быў не шырокай, але моцнай, пругкай, створанай для цяжкага мяча і паходнага сядла. Быў апрануты ў прасторную зялёную кашулю з адамашку. Залатая грыўня, знак княжацкага роду, блішчала на смуглай шыі. «Целам чалавек, душой анёл», — думала пра свайго маладога князя старая рабыня. Яна шчыра паважала яго, нават па-свойму любіла, але было ў гэтай любові нешта ад той, якой разумны пакорлівы сабака любіць свайго гаспадара. «Не трывожся, князь», — яшчэ раз пакланіўшыся, сказала карміцелька. «Зелем і малітвамі выганім хваробу з тваёй дачкі. А ты ідзі ў сваю святліцу беладубовую». Але тут прачнулася, заплакала князёўна Соф'я. Карміцелька ўзяла яе на рукі, прытуліла да сябе, пачала ціха напяваць песню, якая гучала і гучыць у чорных хатах смердаў над ракой Палатой, над Дзвіной і Друццю. «Люлі-люлі, баю-бай, засні, моя зорка. Калі ж дзедка не засне, буду плакаць горка. Люлі-люлі, трэба спаць, засынайце, вочкі, будуць дзедку калыхаць рэчкі, ручаёчкі. Люлі-люлі, трэба спаць, вее ветер золкі, будуць дзедку калыхаць матылькі і пчолкі». Князёўна сцішылася, але неўзабаве зноў заплакала. «Карміцелька, пакліч зялейніцу домну», — загадаў Вячка. Старая Тэдора хуценька выйшла з апачывальні, паклаўшы Соф'ю ў калыску. Князь нахіліўся над дачкой, доўга і ўважліва глядзеў у змучаны хваробай тварык. Цёмныя пушысты вейкі малой слаба ўздрыгвалі, трапяталіся. Як падобна яна была на сваю маці, княгіню, нябожчыцу Звеніславу. Тыя ж вочы, блакітныя і гордыя, той же нос з лёгкай гарбінкай, толькі зусім маленькі, яшчэ не вырас. Звеніслава, нарадзіўшы Соф'ю, праз 3 дні памерла ад гарачкі. Усіх ведуноў-шаптуноў сабраў Вячка з кукейноскага княства. З Полацка былі, нават вучоны Рамей быў з Цараграда. Нічога не памагло, патухла маладая княгіня, як свечка. Зялейніца домна перад самай смерцю давала ёй піць траянку, грэтае віно, змешанае з чырвонай глінай, мёдам і каровіным маслам. Не памагло. Паклалі княгіну Звеніславу ў дубовай корсце труне на шкут пад чорным ветразем. Павезлі па Дзвіне ў Полацк, у Бельчыцы, там пахавалі. Дачка глядзела на бацьку знізу вверх напружанымі, туманнымі ад хваробы вачамі. «Хочаш, як і учора пачытаю табе?» «Александрыю?» — ціха запытаў Вячка. «Чытай», — адказала Соф'я. Вячка ўзяў са стала жоўта-карычневы пергамент. Прамыя прыгожыя літары, странна выведзеныя уставам, былі як жывыя.
Цяжкія старонкі пахлі мятай, на якой настойваўся кінавар. Вячка пачаў чытаць, павольна вымаўляючы кожнае слово. «И послал Дарый Александру со своими послами грамоту, мячик, бизун и скрынку с золотом. И было у той царской грамоте написано: «Я, Дарый, царь царам, родня богам и сам Бог, зяю разом с солнцем. Загадываю тебе, Александр, рабу своему, вертаться до своих родичаў во улоне маці сваёй Олимпияды, так, як табе належыць яшчэ вучыцца і ссаць матчыну цыцку, і таму пасылаю табе мячык, палку і каўпак блазна. Выбірай, што хочаш. Мячык азначае, што табе трэба яшчэ гуляць з равеснікамі, палка, што ты павінен яшчэ вучыцца, а каўпак блазна пасылаю табе за тым, каб ты забаўляў падобных табе разбойнікаў, калі яны вернуцца на айчыну, а не падпарадкуешся мне, то загадаю сваім воінам узяць цябе і распяць». «Што зрабілі з Александром?» — раптам запыталася дачка. «Ён перамог Дарыя і заваяваў паўсвету. А што зрабілі з Дарыем? Яго забілі ўласныя слугі». «Шкада Дарыя», — горка ўздыхнула Софья. «Скажы, а цябе могуць забіць твае слугі?» Вячка усміхнуўся. «Дарэнны той князь, на якога ўздымаюць дзясніцу ягоныя ж халопы. Слуг трэба трымаць у паслушэнстве, Соф'ечка». «Ты добры», — сказала дачка, — «і мне з табой добра. Мы будзем з табой сябраваць, не бяры ў жонкі дабранегу». Малады князь уздрыгнуў, уважліва паглядзеў на дачку. Адкуль яна ведае пра дабранегу? Не дзіцячыя думкі ў яе, не дзіцячыя словы. «Княства не можа быць без княгіні», — нарэшце парушыў маўчанне ён. «Дзе ты бачыла пчаліны рой без маткі? Баяры патрабуюць, каб я жаніўся. Дабранега будзе добрай гаспадыняй Кукійноса. Яна з менскіх глебавічаў, а яны зараз у сіле, у пашане. Вялікі князь полацкі Владзімір Валадаравіч таксама з іхняга роду. Князь Владзімір не любіць цябе. Ніколі нікому не кажы такіх слоў, дачка, чуеш? Ніколі і нікому. Навошта ж ён зрабіў чарняцом твайго брата, князя Васільку, чарнец-манах?» У гэты час у апачывальню ўвайшла зяленіца домна, нізка пакланілася князю, са срэбнай каршачкі пачала паіць князёўну сваім зеллем, шаптаць святыя замовы. Старая ладгалка была апранута ў доўгую тунікападобную кашулю з вышыўкой вакол шыі, у клячастую спадніцу, у скураныя лапці. На грудях у яе была вялікая прыгожая брошка сакта, на галаве ільняная шапачка. Значыць, дачка не хоча мець мачаху. Што ж, ён разумее яе, вельмі добра разумее. Ён сам зведаў холад сірочага жыцця, калі на месцы роднай маці, на месцы сонца, якое павінна саграваць дзіцячую душу, была чужая, незразумелая жорсткая жанчына, як ледяная зорка ў марозным зімовым небе. Ён ніколі не бачыў усмешкі на прыгожым твары сваёй мачахі Святохны, дачкі князя Баляслава Паморскага. Яна, вядома, усміхалася свайму мужу, бацьку Вячкі, князю Барысу Давідавічу, усміхалася полацкім баярам і купцам, якім хацела спадабацца. Усміхалася, хоць і вельмі рэдка, сваім слугам і служанкам. А вось Вячку яго старэйшага брата Васільку яна проста не заўважала. Яны былі для яе горш, чым тыя сабачкі, якіх дужа шмат гаўкала ў княжацкім цераме ў Бельчыцах. Яна чамусьці вельмі любіла сабак. Завязывала ім ружовыя блакітныя баньскі на шыях і хвосціках, сама варыла для іх адмысловыя стравы. Лацінянкі яна прыняла праваслаўную веру, каб супакоіць мужоў вечнікаў, але ў душы смяялася над сваім новым богам, шануючы толькі аднаго бога,
рымскага. Вячка, якому было гадоў 7, хацеў аднойчы прылашчыцца да яе, але яна строга зірнула чорнымі лёдзістымі вачамі, суха спыталася: «Што табе трэба, ваўчаня?» Гэтым халодным раўнадушным пытаннем яна нібы убрала, адсунула яго са сваёй дарогі, як непатрэбную рэч. Калі полацкае веча ударыла ў вялікае біла, калі чорны пасацкі люд уварваўся ў княжацкія пакоі, яна моўчкі сустрэла смерць, толькі адно крыкнула адчайна страсна: «Сына, сына майго Владзіміра, пашкадуйце!» Але і сына забілі разам з ёю і шпурнулі яго маленькі трупік ёй на грудзі. Вячка, начапіўшы на пояс меч, накінуўшы на плечы барвовае карзно, выйшаў з апачывальні. Пры яго з'яўленні малады рында-целахоўнік Нядзіл, які нёс варту ля дзвярэй апачывальні, стукнуў аб падлогу дрэўкам кап'я, выдыхнуў прывітанне, баявы кліч палачан: «Рубон!» «Рубон», — ціха адказаў Вячка. «Што чутно, Нядзіл?» «Усё добра, княжа», — аблізнуў пунцовы, як у дзяўчыны, вусны Нядзіл. У падзямеллі церама, у каменным мяшку, сядзяць два рыжскія лазутчыкі. Іх завёў туды Ладгал Сцегіс. «З Рыгі?» — перапытаў Вячка. «Чаго ішлі да нас?» «Невядома, княжа. Старшы вой Халадок будзе весці допыт агнём і жалезам». «Што ж, хай пакаштуюць агню, тэўтоны», — пасля некаторага роздуму сказаў Вячка. «Самі звялі вяроўку свайго жыцця. Там адзін нашай веры, Мураль Браціла з Кукейноса». «Браціла?» — здзівіўся Вячка. Трапіў нарэшце пярэварацень у пастку. Гэтага асабліва строга дапытваць, агню не шкадаваць». Нядзіл схіліў галаву ў знак згоды, і водблеск ад паходні, што гарэла непадалёку, уваткнуты ў доўгі тураў рог, успыхнуў на місюрцы, жалезным шлеме з кальчужнай сеткай. Вячка хацеў спускацца на першы ярус церама, але, ідучы доўгім зацемненым праходам, убачыў жоўтую палоску святла, што вырэзвалася праз няшчыльна зачыненыя дзверы каморкі перапісчыка пергамену Клімяты. Ён увайшоў у каморку, Клімята сядзеў спінаю да дзвярэй і маленькім бронзавым ножыкам саскрэбаў са старога пергамена літары, рыхтаваў месца для новых літар. «Хто?» — ціха спытаўся Клімята, не азіраючыся. «Твая смерць», — надаючы голасу злавеснасць, прашаптаў Вячка. «Тады пачакай, бо яшчэ не час, я яшчэ павінен закончыць з гісторыі полацкай зямлі», — адказаў Клімята, захоплены сваёй справай, і зноў не азірнуўся. Вячка не вытрымаў, засмяяўся. Толькі тады Клімята павярнуў галаву, убачыўшы князя, узняўся і пакланіўся. «Будь здароў, князь Вячаслаў». Быў ён шчуплы, невысокі, з доўгімі бялявымі валасамі. Без левай рукі, страціў у сечы. «Значыць, не баішся смерці, Клімята?» — весела сказаў Вячка. «Смерць нямая тайна. Сваімі рукамі трымаем і меч свой, і лёс свой». Яны былі аднагодкі, сябравалі, хоць адзін трымаў кукійноскі сталец, а другі, збегшы ад бацькі, багатага баярына, пакляўся напісаць полацкі летапіс. Клімята верыў у несмяротную сілу слова і сказанага мудрым мужам, такім як Іван Златавуст і Кірыла Тураўскі, і напісанага кінаварам або золатам на пергамене. «Сядай, князь», — падсунуў Клімята Вячку невялікі дубовы ўслончык. «Цесна і смуродна ў маёй каморцы, але ведай, што гэта святы пах цялячай скуры і пах кінавары. Ты ваюеш, ты ўвесь час у сядле, ды сіла, князь, не ў мячы, а ў мудрасці. Запомні гэта». Пергаменную, Клімята, не спыніш тэўтонаў. Трэба меч востры, гартаваны меч, які не баіцца варожай крыві. «Праўду кажаш, князь», — згадзіўся Клімята, трасянуўшы кужэльнымі валасамі.
Але аднаго мяча мала. Я таксама быў нядрэнным ваяром. Я біўся, ты ж памятаеш, з аўшайтамі і селамі, пакуль жалеза не адгрызла мне руку. І все-таки мудрае слово мацнейшае за меч. Меч кароткі, слово доўжыцца ў людскіх пакаленнях. Хай будзе по-твойму. Вы, кнігачоты, бліжэй да неба і да Божага прастола. Вы лепш бачыце дарогу жыцця і мудрасці. Скажы мне, Клемята, пра што ты зараз пішаш? Вячка ўстаў з услончыка, ўзяў у рукі цяжкі скрутах пергамента, трымаў яго, як бы узважваючы. Вочы ў Клемяты натхнёна заблішчалі. Ён таксама дакрануўся рукою да пергамена, нібы сагрэўся гэтым дотыкам. Пра што пішу? Я ўжо скончыў жыцце Рагвалода, Рагнеды і сына яе Ізяслава. Пра Усяслава пішу, якога народ чарадзеем назваў. Пра тое, як сядзеў ён у стольным Кіеве ў порубе, як вызвалілі яго з цямніцы і вялікім князем кіеўскім абвясцілі. Пра мой род пішаш, ціха сказаў Вячка. Не толькі пра твой род, пра ўсю зямлю славянскую. І пра нашу полуцкую зямлю, бо яна дачка зямлі славянскай. Хачу, каб не толькі ў стольных Кіеве і Полуцку свой летапіс быў, а каб кукей нос меў яго. Чым я табе магу памагчы, Клемята? Запытаўся Вячка, збіраючыся выйсці з каморкі. А мне нічога не трэба. Клемята ўжо размешваў тонкай касцяной пласцінкай Мастыхіным кінавар. Дзякуй, князь, за хлеб, за ваду і мёд, які прыносяць твае чалядзіны. Толькі аб адным хачу папрасіць цябе. Аб чым? Спыніўся на парозе Вячка. Твае аратайныя людзі, што робяць на зямле, часам выкопаюць з яе свяшчэнныя камяні, ідалаў, дзедаўскую зброю, касцякі невядомых жывёл. Не трэба гэтага нішчыць. Захоўваць, берагчы ўсё гэта трэба, каб ведаць, што было на нашай зямлі да нас. Вочы жывых людзей не павінны быць у павуцінні. Нам трэба бачыць і глыбока, і далёка, шанаваць родную зямлю. Помні, князь, дарагі той куток, дзе рэзалі пупок. Хто скажа за нас перад Богом, калі не мы самі? Так што хай не знішчаюць знойдзенае ў зямлі. Добра, паабяцаў Вячка. Аб гэтым будзе сказана ратайным старастам, цівунам і радовічам. Будь здаров, Клемят. Многае лета табе, князь, пакланіўся Вячку, перапісчык пергаменаў. Вячка, шчыльней захінуўшыся ў карзно, спусціўся на першы ярус церама, выйшаў на двор. Нікога з дружыннікаў ён не ўзяў сабою, не надзеў на галаву баявы шлем, бо любіў, калі расчэсвае валасы халодны суровы вецер. Ужо не першы раз да горкай сліны ў роце захацелася яму пабыць аднаму, сам-насам з нялёгкімі думкамі. Ён адчуваў, як страшэнна стаміўся за апошняе лета і вясну. Стома каменем ляжала на сэрцы, але нельга было паказваць яе ні дружыне, ні баярам, ні пасадскаму люду. Паміж гвалту і шуму жыцця, паміж грукату мячоў, паміж галасу паходных труп пакрысе выспявала, налівалася болем і сумам звонкая і непрыкметная, як мужчынскія слёзы, цішыня. І ён быў пасярод гэтай трывожнай цішыні, як пясчаны бязлюдны востраў пасярод хваль дзвіны. Ён быў адзін, адзін як палец, адзін як вока ў лобе. Толькі старшы вой халадок, толькі Клемята, толькі дачка Соф'я заставаліся ў яго. Ды заставалася надзея яшчэ на адну спагадлівую душу, на князёўну Дабранегу, залатакосую, шыравокую прыгажуню, якая жыла ў сядзібе Свіслач у густых дрымотных лясах, што на самым сутоку Свіслачы і Бярэзіны. Дачка Соф'я ледь што не па ёй, ледчы не ўгодзіш, плача і кажа яму бацьку: «Не буду з табой дружыць». Быццам яе дружба, быццам увага пяцігадовага неразумнага чалавечка самая высокая ўзнагарода бацьку на гэтай зямлі. А можа, так яно і ёсць?
Можа, так і ёсць. Вячка стаяў адзін у цемры, наструнена прыслухоўваўся да ўсхліпаў дажджу. Гэта быў ужо восеньскі дождж, мёртвы дождж. Ён не мог даць сілы ні зерняці, ні траве. Ужо нішто не расло пад гэтым дажджом, толькі камяні. Аб тым, што камяні растуць, расказваў Вячку ягоны бацька князь Барыс Давыдавіч. І Вячка верыў, што камяні растуць, і маладзенькія каменьчыкі велічынёй з арэх, і шматпудовыя валуны, якім не 1000 гадоў. Зрабіцца б каменем, падумаў раптам ён, каб усё было каменнае, для ворагаў недаступнае. Толькі сэрца жывое. Я б скінуў тэўтонаў у мора і вярнуў полацкую дзвіну наш рубон. Чорная аграмадзіна царквы уразалася ў неба побач з княжацкім церамам. І Вячка, як бы нешта ўспомніўшы, пакрочыў да царквы. Ён разбудзіў дзяка, які спаў у царкоўным прытворы. «Дзе айцец Сцяпан?» – спытаўся Вячка у дзяка, сухенькага, сагнутага, як сярпок старога. Святы айцец 2 дні назад конна паехаў у Полацк да ўладыкі Дзяніса, спалохана сказаў дзяк. Ён з маленства баяўся ўзброеных людзей. «Адчыні царкву і запалі 3 свечкі», – загадаў Вячка. Дзяк яшчэ болей сагнуўся, хацеў нешта сказаць, але толькі перасмыкнуў сухімі губамі і пакорліва заграмеў вязкай ключоў. Цішыня і цемра абрынуліся на маладога князя ў начной царкве. Ён запаліў свечкі, стаў на калені. Па старадаўняму звычаю ён хацеў папрасіць парады ў продкаў. Замірала сэрца. У скронях звінела кроў. Парыў ветру ўварваўся ў адчыненыя дзверы. Патухла свечка. «Ты прыйшоў, Усяслаў? Я чую цябе», – дрогкім голасам сказаў Вячка. Патухла другая свечка. «Ты бачыш мяне? Дапамажы, асвяці мой розум і мой шлях». Патухла трэцяя свечка. «Дзякуй табе, ты ухваліў маё рашэнне. Я ведаў, што так будзе і што ты зразумееш мяне. Нашу размову не падслухаюць чужыя вушы, бо мы размаўлялі сэрцамі. Дзякуй табе, прэснапамятны князь». Лёгкім крокам выйшаў Вячка з царквы. Крумкач трывогі зляцеў з душы, вальней стала дыхаць. Будучыня зрабілася святлейшаю і весялейшаю. Праз начны дажджысты морак ён пакрочыў на гарадскі вал да сваіх вояў. Зараз ён павінен быць з імі, толькі з імі. «Рубон!» – строга крыкнулі з цемры. «Рубон!» – адказаў князь. «Хто на варце?» «Старшы дружыннік Мсцібог з усім сваім сцягам». Сцяг – тагачаснае вайсковае падраздзяленне колькасцю ў 50 чалавек. «І сцяг халадка». Вячку спусцілі лесвіцу, ён спрытна ўзабраўся на забаролы. На самым версе землянога вала каля дубовага частаколу была выкладзена з камення вузкая сцежка. Па ёй хадзілі воі-дазорцы. «Што чутно?» – спытаўся Вячка у Мсцібога, які паверх кальчугі апрануў лісіны кажух. «Усё спакойна, князь. Вецер і дождж ідуць з дзвіны. Ноч золкая. Я дазволю людзям надзець кажухі. Табе таксама загадаю прынесці». «Не трэба», – спыніў яго Вячка. «Кажаш, усё спакойна. Ты, Мсцібог, спіш са сваімі воямі. Толькі што ў цераме злавілі 2 псагалоўцаў з Рыгі». Мсцібог, здаецца, анямеў. І не ад страху, ад здзіўлення. Ён лічыў сябе мудрым і вастравокім, як начная сава. Ён хваліўся, што за некалькі попрышчаў можа пачуць свіст стралы. Князь, напэўна, яны былі з крыллямі і пераляцелі ў горад на паветры. Нарэшце вымавіў ён разгубленым голасам. «Добра, што хоць іх усяго 2. І адзін камень шмат гаршкоў разбіваю», – незадаволена сказаў Вячка. Прытрымліваючыся рукою за мокрай слізкія штыкеніцы забаролаў, ён пайшоў па каменнай сцежцы, пакінуўшы Мсцібога ў сораме і трывозе. І ўвесь час глядзеў у густы змрок на захад.
Туды на захад цякла Двіна. Туды несліся неспакойныя думкі маладога князя. Калі б ён зараз сеў на шкут або на лайбу, у якіх купцы плаваюць па Дзвіне, то ўжо на світанку з правай рукі ад сябе ўбачыў бы замак Ашэрадзень, а трохі ніжэй Леневардзен, а потым і Кесколь, і Гольм, і нарэшце Рыгу. І ўсюды сядзяць тэўтоны. Усе гэтыя замкі гнёзды ненаедных каршуноў. Адсюль божыя пілігрымы, несучы крыж і меч, ходзяць у паходы на эстаў сакалы, на ладгалаў таловы. Сюды яны вяртаюцца, гонячы палонных жанчын і дзяцей, коней, кароў і авечак, везучы нарабаванае дабро. У самым вусці яны наступілі на горла Дзвіне, слаўнаму полацкаму рубону, і Вячку часам здаецца, што любімая рака задыхаецца, б'ецца ў сутаргах, чарнее і вось-вось знікне пад зямлёю, растворыцца ў пясках і балотах, абы толькі не бачыць глум і здзек, якія пасяліліся на яе берагах. Спрадвеку была Двіна полацкім вадзяным ходам у Варажскае мора, на готскі бераг і да паўночных людзей, урманаў. Ладгалы, селы і лівы караніліся ўздоўж яе. Яны яшчэ былі язычнікамі і плацілі полацкім князям даніну. Іхнія старэйшыны і купцы ўсё часцей прымалі праваслаўную веру, не забываючы, праўда, і сваіх мясцовых багоў і башкоў. Які ж злы вецер прыгнаў сюды караблі тэўтонаў. Тэўтоны прыплылі з крыжамі, схаваўшы на першым часе мячы пад сутаны. І на гэтых берагах, у гэтых палях і лясах рымскі крыж сутыкнуўся з крыжам славянскім. Вячка павольна ішоў уздоўж забаролаў. Воі пазнавалі князя, віталі яго. Большасць з іх Вячка ведаў у твар. Помніў іхнія імёны, і дружыннікам было прыемна чуць свае імёны з вуснаў самога князя. Ён любіў сваю дружыну, ганарыўся ёю, бо дружына давала яму і славу, і сілу, і ўладу ў Кукійноскім княстве. Без дружыны яго б не было, ён цвёрда ведаў гэта. Пакуль у яго ёсць дружына, з ім будуць лічыцца і рыжскі епіскап Альберт, і князь герцагі Усевалад, і вялікі полацкі князь Уладзімір. Але сённяшняй ноччу смутак браў у абладу Вячкава сэрца. Ён суха і стрымана вітаўся з дружыннікамі. Смяротны час надышоў для Кукійноса. Лівень, агонь і серу гатовы праліць нябёсы. Няўжо згарыць церам, у якім памерла княгіня Звеніслава, у якім жыве маленькая Соф'я? Няўжо серп вайны без летасці сажне жыта на кукійноскіх нівах і людзей, якія пасеялі гэта жыта? З трывогаю, з вялікім хваляваннем глядзеў Вячка на захад, і дождж з ветрам білі яму ў твар, зрывалі з плячэй барвовае карзно. Згорача думалася маладому князю, што дужа глыбокія карэнні паспелі пусціць тэўтоны не толькі ў Рызе, але і ў некалькіх попрышчах ад Кукійноса. Спачатку прыплылі ў вусце Двіны брэменскія купцы, потым свяшчэннік ордэна блажэннага Аўгусціна Мейнард са жменькай клірыкаў пачаў будаваць царкву для ліваў у Ігесколе. Потым пачаў будаваць каменны замак. Ды прыйшлі лівы і сямігалы з даўжэзнымі карабельнымі канатамі і спрабавалі сцягнуць гэты замак у Двіну, каб ён сплыў у мора. Лівы верылі і вераць у святую сілу дзвінскай вады. Яны прынялі хрышчэнне ад Мейнарда, але адразу ж змылі гэтае хрышчэнне рачной вадой. Мейнард памёр, стварыўшы епіскапскую кафедру у Кесколе і ўзвёўшы яшчэ адзін замак — Гольм. Тэўтонам шанцуе, лівы старыды хацелі манаха цыстэрцыянскага ордэна Тэадорыха прынесці ў ахвяру сваім багам, але свяшчэнны конь, на якога пасадзілі манаха, пераступіў уваткнуты ў зямлю коп'е нагой жыцця правай нагой. І Тэадорыху
хітрай заморскай лісе захавалі жыццё, хоць ліўскі вершун вядзьмар старанна працёр конскую спіну мокрым пяском, змыў, скінуў з яе хрысціянскага бога. Чаму так шанцуе Тэўтонам? Праўда, другога епіскапа Бертольда, якога пасвяціў гэты сан архіепіскап брэменскі Гартвін, Ліў Імаўт у час адчайнай сечы на вылет прабіў кап'ём, але прыплыў за мора на 23 караблях Альберт, новы епіскап, набраўшы людзей на готскім беразе, у Даніі, у Саксоніі, атрымаўшы благаславенне папы Інакенція III і падтрымку караля Піліпа Швабскага. Лівы скарыліся, прынялі ў свае замкі тэўтонскіх свяшчэннікаў і прызначылі штогод на ўтрыманне кожнага паўталанта жыта з плуга. Чаму так шанцуе Тэўтонам? Полацкі князь Уладзімір Валарадавіч, бачачы, што ў ліваў з'явіўся новы гаспадар, сабраў раць і ў лета 6714, каб даведацца, які тады быў год па нашаму летазлічэнню, трэба ад лічбы 6714 адняць 5508. Атрымліваецца 1206. Спусціўся на стругах, шкутах і плытах уніз па дзвіне, выклікаў епіскапа Альберта на перамовы на раку Вогу, што цячэ непадалёку ад Ікісколы. Ды Альберт і не падумаў выйсці з Рыгі, вырашыў адсядзецца за сценамі. Тады Уладзімір узяў у аблогу замак Гольм. Вячка быў там са сваёй дружынай, дапамагаў Уладзіміру, і з болем і сумам успамінаюцца яму тыя дні. Тэўтонскія арбалетчыкі са сцен Гольма прабівалі шчыты і кальчугі палачан цяжкімі жалезнымі балтамі. Воі Уладзіміра і Вячкі стралялі з лукаў, і хоць праўду кажуць, што стрэлы ў палачан лётаюць хутка, але нічога не маглі зрабіць лучнікі, хоць і паранілі многа тэўтонаў. Тады рашылі падпаліць замак. Разам з лівамі, якія прыйшлі на дапамогу, сякалі ў навакольных лясах дрэвы, складвалі іх у велізарныя кучы. Але каменны град з тэўтонскіх камнямётаў раскідаў, патушыў кастры. Князю Уладзіміра камень ударыў у калена, і воі ледзьве адцягнулі яго ў бяспечнае месца, каб перадаць зялейнікам, што залечваюць раны. Неба ў тыя дні было супраць палачан. 11 дзён трымалі яны Гольм у аблозе, але са сцен замка ляцелі каменні і жалезныя балты, як смертаносны дождж. Да ўсіх даканала навіна, якую прынеслі лівы разведчыкі. Аказваецца, усе нівы і дарогі вакол Рыгі епіскап Альберт загадаў, як насеннем засеяць металічнымі трохзубцамі. Як ні кінь той зубец, як ні паверні, усё роўна хоць адзін рог ды будзе тырчаць угору. Лівы пакалечылі там сваіх коней і, кінуўшы іх кульгаючы, бо таксама не мінавалі трохзубцаў, вярнуліся ў лагер палачан. Уладзімір Валадаравіч, лежачы ў паходных насілках, якія былі нацягнуты між двух коней, адразу спахмурнеў, пачаў маліцца і, параіўшыся з Тысяцкім Іларыёнам і з баярамі, даў сігнал да адступлення. Сіпла зараўлі трубы, загрымелі бубны, баявыя лодкі насады з воямі паплылі ўверх па дзвіне, змагаючыся з моцным сустрэчным цячэннем. Конніца пайшла правым берагам ракі. На сценах Гольма тэўтоны, якія ў думках ужо сустракаліся з пеклам, радасна закрычалі, а потым заспявалі Багародзіцу. Чаму ж так шанцуе тэўтонам? Вячка стаяў на забаролах, і не сціхаў дождж, і шумеў вецер, і рака ў сваім адвечным руху да мора спявала дзікую, урачыста журботную песню. Нейкія галасы зямныя і нябесныя чуліся князю. Нехта яго клікаў, нехта стагнаў і плакаў, і такімі блізкімі, такімі роднымі былі ўсе гэтыя гукі-зыкі, што затрапятала сэрца, агонь пабег па жылах, захацелася, як у снах маленства, адштурхнуцца нагамі ад зямлі і паляцець, паплыць пад самыя аблокі, разграбаючы рукамі золкі салодкі вецер,
і закрычаць там у начных нябёсах, як вольна хуткакрылы птах, і как крык той, адбіўшыся ад сонных мар, упаў на маўклівую зямлю, і каб нехта пачуў яго і з надзеяй паглядзеў на неба. Крочыла ноч па балотных пустках, па лазняках і ракітніках, па сыпучых пясках дзюнаў. Стамляўся, лянотна брыў у варажскае мора дождж, але ноч не вечная, нават самая цёмная і доўгая, і вось ужо замест сляпой сажы замігцела на небасхіле чэрненае срэбра. Потым сталёвы водсвет з'явіўся ў нябёсах, ён святлеў, ярчэў, званчэў, быццам сталь награвалі ў агні. Потым пачуўся лёгкі няўлоўны хруст, нібы нехта, як хлебны каравай, пераламаў над яшчэ соннай зямлёй агромністую дажджыстую хмару. І дождж раптам сціх, і цішыня была такая густая, такая шчыльная, бясконцая, так пахла мокрай травой, мокрым дрэвам, мокрымі лісінымі кажухамі вояў, што Вячка заплюшчыў вочы і злёгку пахіснуўся. Ён доўга стаяў так, ці то драмаў, ці то думаў аб нечым. Усё цела было лёгкае, паслухмянае, бязважка маладое. У вачах, здавалася, лёталі зялёныя мяккія матылькі і медна-залатыя пчолы. І быў пярэсты мільгатлівы кругабег зыркіх сонечных промняў. Калі ён расплюшчыў вочы, дажджу не было начнога змроку, пачыналася раніца. Набухала чырванню неба. Вярнуўшыся ў церам, Вячка паснедаў. Ён еў, як звычайна, мала. Кавалачак чорнага жытняга хлеба са смажаным шчупаком, некалькі лыжак паранага гароху і кубак густога светлага піва, якое літоўцы завуць алус. Пасцельнічы Іван зняў з князя мокрае карзно, асцярожна накінуў яму на плечы блакітную, прашытую залатымі тонкімі шнуркамі, світку размахайку. «Кліч старшага воя Халадка», — загадаў Вячка. Праз нейкія імгненні ў святліцу ўвайшоў Халадок, пакланіўся, зняў з галавы шлем з прылобкам з воўчага футра. Быў ён у доўгай кальчузе з плоскіх каваных колцаў, у бліскучых жалезных накаленніках. На нагах былі поршні, мяккія скураныя боты без абцасаў, завязаныя на шчыкалацы вузкім раменьчыкам. Як і Вячка, Халадок меў 23 сонцавароты з часу нараджэння. Быў такі ж высакарослы, моцны целам, сінявокі. Толькі валасы з-пад шлема выбіваліся не светла-русыя, як у князя, а чэрвныя, рыжыя. «Што кажуць начныя госці?» — адразу запытаўся Вячка. Ён упрытык падышоў да старшага боя, глянуў таму ў вочы. «Гавораць, што заблудзіліся, што ішлі ў герцкі да князя Всевалада. І ты, Халадок, ім паверыў? Іх, вядома ж, святы дух перанёс цераз гарадскі вал, і яны гэтак зусім не заўважылі». «Не, князь, я не паверыў ім», — скупа усміхнуўся Халадок, «і мае людзі не паверылі. Мураля брацілу раздзелі да голай скуры, на левую нагу накінулі вяровачную пятлю і ўніз галавой падцягнулі на дыбе пад столь катавальні. Пасля трэцяга удару бізуном ён закрычаў, што яны з Тэўтонам павінны былі ўкрасці тваю дачку, а потым забіць цябе самога, князь». Пры гэтых словах старшага воя Вячка пабледнеў, сціснуў срэбную рукаяць мяча. Тонкія ноздры затрапяталіся, нянавісцю ўспыхнулі вочы. «Зноў прыйшлі да нас з Рыгі ржа і моль», — гневна сказаў князь. «Я ж ездзіў мінулым летам да епіскапа Альберта, я быў у ягоных палатах, і епіскап крыжам гасподнім пакляўся, што не мае ніякага тайнага ці яўнага зла супраць Кукейноса, што толькі бязбожных ліваў хрысціць будзе. Адпіў з аднаго са мною кубка. Не чалавек, сык змяіны. Чаму толькі адзін бог павінен быць, і толькі іхні, тэўтонскі? Чаму мы не можам мець свайго бога, сваёй дзяржавы?» Халадок маўчаў. Твар ягоны здаваўся бясстрасным, замкнёным,
Але як ягонь бушавалі ў ягонай душы словы, гарачы, разумны, ды ён маўчаў. Раб павінен прыглынуць язык, калі гаворыць гаспадар. Ён ведаў, князь нашуміцца, накрычыцца, а потым яму слова дасць, ягонай думкай зацікавіцца. Чаго маўчыш, халадок? Як і чакаў вой, запытаўся нарэшце Вячка. Слухаю цябе, твае мудрыя словы, спакойным голасам адказаў халадок. Што ж нам рабіць, на што надеяцца і спадзявацца? Уся надзея ў чалавека на лук, меч і хутканогага коня. На свае рукі спадзявайся, князь, і на сваю дружыну. Думаецца мне, што з Полацка нам вялікай падмогі не будзе. Чаму? Уздрыгнуў Вячка. Альберт цераз тваю галаву, мінуючы кукі і нос, вядзе перамовы з вялікім князем Уладзімірам. Ганцы шнуруюць уверх і ўніз па дзвіне. Некаторых мае дружыннікі падстрэлілі з лукаў, але некаторыя прасачыліся, як пясок між пальцаў. Халадок растапырыў пальцы на правай руцэ. Пальцы былі моцныя, шурпатыя, як дубовыя сукі. Вячка колькі імгнення ўглядзеў на гэтую руку, і яму чамусьці ўспамінаўся аднарукі перапісчык пергаменаў Клімята. Аб чым зараз піша Клімята? Ці напіша ён калі-небудзь пра яго, Вячку, пра кукей нос? Ты думаеш, князь Уладзімір мяне не падтрымае? Ціха спытаўся ён у халадка і, не чакаючы адказу, працягваў. Мы ж абодва Рагвалодавічы. Кроў Рагнедыя цячэ ў нашых жылах. За полацкую зямлю, за Русь мы павінны касьмі легчы, а не пусціць заморскіх псоў на дзвіну. Хаця не ўсе думаюць так, не ўсе. Полацкім купцам і баярам трэба сваё жыта, свой воск весці на готскі бераг і далей. Срэбра ім даражэй за родную веру і зямлю. Што ім Вячка і кукі і нос? Яны ўжо сёння гатовы цалавацца з мечаносцамі, з Альбертам. Князь Уладзімір не здолеў скрышыць Рыгу і зараз будзе хітрыць, выкручвацца, як ліс. Я чуў, што епіскап Альберт паабяцаў яму плаціць даніну заліваў, якую раней збіралі мы. Навошта тады Кукій-нос і я, неразумны князь Кукій-носа? Вячка змоўк. Дзесьці за сценамі церамі ярка ўставала сонца, і начныя птушкі хаваліся ў дуплы. Але ж ёсць сіла, якая павінна нам дапамагчы, нечакана парушыў цішыню халадок. Вячка здзіўлена паглядзеў на старшага дружынніка. Я пра царкву, князь, кажу, прыгладзіў шырокай даланёю свае чэрвныя валасы халадок. Не можа праваслаўная вера адступіць перад верай рымскай. Памаліся Богу святой прачыстай Багародзіцы і Міхаілу, архангелу Божаму, князь. Едзь у Полацк да ўладыкі Дзяніса, а калі трэба, да кіеўскага мітрапаліта. Хай у званы удараць, хай усе пачуюць пра бяду нашу, і Кіеў, і Новгарад, і Пскоў сцяною станем на дзвіне. Айцец Сцяпан ужо там, у Полацку, сказаў Вячка. Ён будзе гаварыць з уладыкам. Едзь ты, князь, сам едзь. Халадок вымаўляў гэтыя словы з такой рашучасцю, з такой настойлівасцю. Так натхнёна гарэлі ягоныя вочы, што Вячка разгубіўся. Не чакаў ён такога спрыту ад старшага дружынніка. Халадок мячом умее гаварыць, а не словамі. А тут... Хочаш мяне ў Полацк адправіць, а сам Кукій-носкі сталец узяць? Ранячы позіркам душу, глянуў ён на халадка. Халадок пабляднеў, потым пачырванеў, пакутліва прыкусіў губу, рухнуў на калені, пакорліва схіліўшы рыжавалосую галаву. Шырокія абвітыя кальчугай плечы дрыжалі. У святліцы наступіла цішыня, і гэта гнятлівая цішыня, адчуваў Вячка, з кожным імгненнем аддаляла яго ад вернага воя. «Устань, халадок», — сказаў ён, — «не да твару палачаніну стаяць на каленях. Толькі перад Богам мы на каленях стаім». «Князь, адпусціў Полацк», — хрыпла папрасіў халадок, не ўзнімаючы галавы. «У манастыр пайду. Чарняцом стану. За цябе і за Кукій-нос буду маліцца». «Устань», быццам не пачуў ягоных слоў Вячка. «Негожа князю раба свайго прасіць, але я прашу.
забудь мои словы. Не подумаў я, што сказаць, як верабей, вылетело слово, і не зловіш яго. Я ведаю, ты верны мне. Халадок павольна ўзняўся. На твары не было ні крывінкі. Ён усё яшчэ не адважаўся глянуць у вочы князю. Пайшлі драць пер'е з тэўтонскіх гусей, рашуча і нават падалося весела выгукнуў Вячка, шырока расчыніўшы дзверы святліцы. Яны спусціліся на першы ярус церама, прайшлі па доўгім вузкім калідоры, дзе на сценах дзень і ноч гарэлі паходні. На падлогу ад іхніх фігур клаліся чорныя пачварныя цені, зломленыя якраз пасярэдзіне. Гулкае рэха ляскатала пад змрочнымі скляпеннямі. У самым канцы калідора Вячка выцягнуў сторовага рога, што быў прыбіты да сцяны паходню, пачаў свяціць ёю, бо па няроўных каменных сходах трэба было спускацца ў падзямелле. Паветра тут было спёртае і вельмі халоднае. Адчувалася блізкасць ракі. Вада буйнымі бліскучымі кроплямі сачылася па сценах падземнага хода. Вячку думалася, што так жалобна блішчаць вочы людзей, якія шмат летаў назад сустрэлі смерць у гэтым аспідным змроку. Вячка ударыў ногой у нізенькі тоўстай дверцы і разам з халадуком увайшоў у катавальню. Гэта быў локцяў на 15 у доўжкі і ў шыркі скляпок з каменнай слізкай падлогай, з вельмі высокай столлю. У столь быў убіты жалезны масіўны круг, праз які былі прапушчаны шматлікія рамяні і вяроўкі дыбы. Печачка, складзеная з круглага палявога камення, тулілася ў самым куце катавальні. Там на гніста-чырвоных галавешках да белага колеру награваліся абцугі, нажы, тонкія вострыя спіцы. Спатнелы кат у высокіх чорных скураных ботах у чырвоным фартуху адпачываў, седзячы каля печачкі, трымаючы ў руках бізун. Яго падручны шыракаплечы светлавалосы здаравяка круціў ручку калаўрота, нацягваючы, наструньваючы рамяні дыбы, на якой трашчалі косці брацілы. Тэўтон са скрываўленай спінай ляжаў на ахапку жоўтай саломы і ціха стагнаў. Каты, убачыўшы Вячку з халадком, пакланіліся ім у пояс. Жорсткі быў век, жорсткі і крывавы. Людзей дзесяткамі і сотнямі спальвалі ў велізарных драўляных клетках. Жанчын і грудных дзяцей саджалі на палю. Жывое чалавечае цела рвалі абцугамі, пратыкалі спіцамі, распілоўвалі піламі, расціскалі дубовымі брусамі і камянямі. У Германіі адразалі языкі прыгонным сялянам, у Візантыі врывалі вочы парфіраносным імператарам. Пакінем ім толькі вочы, каб аплакваць свае няшчасці. Такі надпіс загадаў выбіць на скале пра сваіх ворагаў дахрысціянскі цар Навуходоносор. У хрысціянскі век не пакідалі і вачэй. Што выпыталі, строга глянуў на кату Вячка. Старшчы кат, кіўнуўшы галавой у бок брацілы, які хрыпеў на дыбе, сказаў нізкім прастуджаным голасам: «Муроль прызнаўся, што хацеў забіць цябе, князь, і князёўну Софію ўкрасці. А Тэўтон маўчыць, у Тэўтона моцная скура». Вячка падышоў да палоннага, сеў перад ім на кукішкі, запытаўся: «Хто ты?» Тэўтон глянуў на яго мутнымі вачамі, ціха адказаў: «Граф Ганцяскальк Пірмонт, Божы пілігрым. Служу апостольскай царкве, рыжскаму епіскапу Альберту фон Буксгейздзену». Галава ягоная упала на грудзі, у горле захрыпела, заскрыгатала. Ён сказаў, нібы трызнячы: «Недасяжная мара мужчыны памерці там, дзе нарадзіўся. За што ты хацеў забіць мяне? Я князь гэтага горада, кароль, па-вашаму». «Ты не кароль, ты каралёк. Кароль Уладзімір сядзіць у Полацку. Ты бяльмо на воку нашай царквы, а ў царквы павінен быць зрок арла, бо толькі ёй дадзена ўбачыць будучыню гэтага краю». Вячка прыжмурыў вочы, сціснуў зубы, падышоў да дыбы, на якой канаў браціла.
Чаго Мураль адзеўся ў сабачую шкуру? Хлеба і мёду было мала. Адказвай, пёс. Блуд найшоў, прастагнаў браціла, крывавымі вуснамі ён пачаў шаптаць: Божа, не пакінь мяне, умацуй душу маю, дай сілу. Ты памрэш, сказаў яму Вячка, ты гэта ведаеш, ачысці душу перад смерцю. Скажы, хто мінулым летам папярэдзіў Тэўтонам аб тым, што князь Уладзімір пойдзе на Рыгу? Хто? Кат павольна пачаў выцягваць печачкі распаленую вострую спіцу. Браціла глянуў на ката, на гэтую спіцу. Ён успомніў пальцы маці, пяшчотныя пальцы. Калі зусім маленькі ён прачынаўся, мяккія мачаны пальцы гладзілі яму шчокі. Уся ягоная знясіленая плоть затрапяталася перад новай пакутай. Ён кожнай клетачкай цела адчуў, што дасягнуў мяжы, пасля якой не вытрымае, лопне, як гліняны гаршчок сэрца. Ён глуха выдыхнуў: Баярын Доўбня з Полацка. Здыміце Мураля з дыбы, загадаў Вячка. Хай ноччу дзяк паспавядае яго. Хутка Мураль памрэ. Каты замітусіліся, пачалі змотваць, скручваць, як павукі павуціну, свае смяротныя снасці. Што будзеш рабіць з Тэўтонам? Запытаўся Вячкі Халадок. Пры гэтых словах граф Пермонт устрапянуўся, расплюшчыў вочы, нечакана для ўсіх засмяяўся. Але гэта не быў смех вар'ята, калі душа ад страху ці ад болю збіваецца са светлай сцежкі. Тэўтон смяяўся весела, шырока, і вочы ззялі розумам і нязломнай сілай. Каты і Халадок разгублена глядзелі на Вячку. Смяешся? Прыкусіў губу Вячка. Няўжо табе, граф, весела паміраць? Няўжо не хочаш дажыць да старасці, да белага воласу і чорнага зуба? Тэўтон з пагардай зірнуў на маладога князя, потым прыўзняўся, сеў на скрываўленай саломе, сашчапіўшы на каленях загарэлыя моцныя рукі. Я не баюся смерці, цвёрда сказаў Пермонт. Забі мяне, каб я хутчэй стаў перад Божым прастолам. Забі мяне, брудны палахлівы каралёк. Ён зноў засмяяўся. І я не баюся болю, я плюю на тваіх крывавых шкурадзёраў. Я з ордэна братоў рыцарства Хрыстовага. На сваім белым плашчы пад вышываным чырвоным крыжам я нашу чырвоны меч. Мечаносец, значыць, з нянавісцю глянуў на Тэўтона Халадок. Мечаносец, я валодаю мечом так, як ты не валодаеш сваёй бруднай лыжкай, сёрбаючы свінячую пахлёбку. Князь, дазволь, і я адсяку яму галаву, пацямнеў у твары, умольна глянуў на Вячку Халадок. Але Вячка маўчаў, нешта стрымлівала яго. За сваё нядоўгае суровае жыццё ён пакрысе навучыўся сцішваць свой гнеў. Так моцнай цвёрдай рукой на ўсім скаку спыняюць гарачага баявога каня, стальнымі цуглямі разрываючы яму губы. Вячка слухаў пахвальбу Тэўтона і маўчаў. Палахлівыя чэрві, пляваўся крывавай слінай Пермонт. Князь, дазволь, прасіў Халадок, павольна выцягваючы з похваў меч. Я трапіў у пастку, я прайграў не ў рыцарскім паядынку, не ў чыстым поле, а ў падземнай мышалоўцы. Не спыняўся Тэўтон. Мне не пашанцавала, але я памру як герой і атрымаю небесныя вянцы ад Хрыста. Твой лёс у тваіх руках, з халоднай усмешкай сказаў нарэшце Вячка. Калі ты не пустабрэх, калі адважны вой, калі ў тваіх жылах чырвоная кроў, а не тухлая балотная вада, праз 3 дні я скрыжую з табой меч і кап'ё. Мы сыдземся з табой у паядынку. Хто каго стопчы канём, выб'е з сядла, таго і верх. Так сказаў я, князь Кукейноса. Маліся свайму лацінскаму богу, Тэўтон. Вячка ударыў даланёй па рукаяці свайго мяча, упарта, як перад скачком, накіліў галаву і, ні на кога не глянуўшы, імкліва выйшаў з катавальні. Глава 3. Ранішняе сонца нясмела ўставала над зямлёй, наколвалася на зубцы зарэчнага лесу. Першыя яго промні ўпалі на званіцу праваслаўнай царквы, потым на княжацкі церам. Асмялеўшы, набраўшыся моцы, пачалі гуляць на вузкіх вулках Кукейноса.
Шматгалосы і бадзёры прачынаўся горад. У дружыннай кузні звонка ляскаталі цяжкія малаткі. З вінскага берага, дзе густа стаялі купецкія стругі, чуліся галасы арцельшчыкаў, рыпелі дошкі сходняў, па якіх паўголыя загарэлыя грузчыкі насілі велізарныя шэра-жоўтыя камяні воску, кіпы звярыных шкур, крыцы сырадутнага жалеза, амфары з заморскім віном, лубяныя кашалі са свежай рыбай, зернем, соллю. Опусцілі пад'ёмны мост, і пастухі пагналі на пашу кароў, свіней, коз і авечак. Дробны стукат капытоў, гром нашыйных званочкаў на нейкі міг заглушыў усе астатнія ранішнія галасы і гукі. Рамеснікі радзімалі свае горны, безліч дымкоў заструменілася ў блакітнае бяздоннае неба. Смачна запахла свежым хлебам. Бегалі на падборках, смяяліся і крычалі дзеці. Спявалі жабракі, калікі вандроўныя. Суседкі снавалі да суседак, бо заўсёды цікава ведаць, што варыцца ў чужым гаршку. Баярскія дочкі, уздыхаючы аб жаніхах, цярпліва умошчваліся за верацёны, прасілкі, у якіх былі з прыгожага ружовага шыферу. У гэты час князь Вячка садзіўся на свайго баявога коня Печанега. Смольна-чорны з рудоцінкай конь сярдзіта грыз цуглі. Пунцовае сонца глянула на княжацкі двор, і медныя сполахі пабеглі па гладкай конскай спіне. Продкаў Печанега прыгналі ў свае табуны полацкія князі, калі разам з усімі рускімі князямі хадзілі у паўдзённыя стэпы ваяваць бязбожных торкаў. На Вячку ззяла кальчуга, сплеценая з тоўстых кляпаных колцаў. Пад кальчугу ён апрануў сінюю пакаленную кашулю. На галаве ў яго быў высокі жалезны шалом з наноснікам, з выразамі для вачэй, з кальчужнай сеткай барміцы, якая ахоўвала шыю і плечы. У левой руцэ князь трымаў ярка-чырвоны шчыт з выявай святога Георгія, заступніка палачан. Шчыт быў не круглы, а міндалепадобны, са зрэзаным верхам. Ён прыкрываў князя ад падбародка да калена. На ногі князь нацягнуў кальчужныя панчогі і вастраносыя боты з цвёрдай туровай скуры са шпорамі-шыпамі. У правай руцэ Вячка сціскаў кап'ё з чатырохгранным бронебойным лязом. Кап'ё — зброя першага удару, і Вячка, як і ўсе палачане, добра валодаў ім. На поясе ў князя вісеў доўгі прамы меч у прыгожых інкруставаных жоўтым металам похвах. Гэтым мячом можна і секчы, і праколваць, і прабіваць, пранізваць наборныя даспехі, якія апошнім часам замест кульчуг пачалі апранаць у сечу тэўтонскія латнікі. Вячка ўскочыў у высокае сядло і адчуў, як наспружыніўся, затанцаваў пад ім Печанег. Добрая прыкмета, калі танцуе і рвецца ў сечу баявы конь. Конскі крыж быў старанна прыкрыты цвёрдай скураной апонай лічынай. На грудях і на шыі ў каня звінелі рознакаляровыя металічныя бляхі. Рысталішча, месца для паядынку, было выбрана на двары княжацкага церама. Вячка бачыў мышыную мітусню слуг, строгія твары сваіх вояў, густыя калматыя бароды баяр і просталюдзінаў. Насупраць Вячкі на другім канцы двара нецярпліва прыўзнімаўся ў сядле граф Гадзельскальк Пірмонт. Жыццё зноў свяціла Тэўтону ўсімі сваімі зоркамі. Ён не сумняваўся ў сваёй перамозе над гэтым тубыльцам. Бацька ягоны, граф Гонфрыд, з'еў у дзяцінстве воўчае сэрца, уліў у кроў сваіх патомкаў сілу, хітрасць і жорсткасць. З мячом я гуляў яшчэ ў калысцы, горда думаў малады Тэўтон, і ярасць бушавала ў ім, як грымучая майская навальніца над Рэйнам. Яму вярнулі ягоныя меч, верны востры меч, на клінку якога, крыху ніжэй рукаяці, былі выбіты майстрам-збройнікам два магічныя словы: «Пі
кроў. Чым не рыцарскі турнір чакае яго. Ёсць праціўнік, ёсць стрэмя пад нагой, ёсць меч у руцэ, ёсць гледачы. Яны шумяць, хвалююцца, як шэрае неспакойнае мора. Чаму увесь гэты народ так смярдзіць кіслай аўчынай, кажухом? Ёсць нават Гарольд, юны зусім хлапчук. Вось-вось ён затрубіць у паляўнічы рог, дасць сігнал. Няма толькі дамы сэрца, няма той, да чыіх пяшчотных ножак кладуць салодкі груз перамогі. Хутчэй жа, хутчэй, трубі, Гарольд. У рай ідуць па лязу мяча. Граф Пермонт быў апрануты ў кольчугу з доўгімі рукавамі, з капюшонам хаўберкам, які ахоўваў галаву. Паверх хаўберка ён надзеў мяккую ваўняную шапку з тоўстым валікам. Шапку вянчаў стальны кляпаны шлем, падобны на вядро, з адтулінамі для вачэй, з дзірачкамі для дыхання. Гэты даспех воі князя Вячкі садралі 3 дні назад з забітага тэўтонскага латніка, калі тэўтоны спрабавалі адбіць і пагнаць у замак Ашэрадзен кукейноскую гавяду, кароў і коз. Заспяваў, ускрыкнуў рог. Граф Пермонт ударыў каня шпорамі, уздыбіў яго, цвёрдай рукой накіраваў насустрач праціўніку. Камякі вільготнай цёмна-рыжай зямлі пырснулі з-пад цяжкіх капытоў. Пахіснулася, зарыпелася дло з высокай пярэдняй лукой, якая берагае жывот ад таранных удараў кап'я. Прыгнуўшыся, выстаўшы ўперад кап'ё, прыкрыўшы галаву і сэрца шчытамі, Вячка і Тэўтон ірвануліся насустрач адзін аднаму. Быццам 2 смертаносныя жахлівыя адзінарогі, якія жывуць у заморскай краіне Ханаан, сутыкнуліся між сабою. Стогн металу разрэзаў цішыню. Гэта быў першы саступ, першы збой, у час якога правяраецца моц рыцарскай зброі і рыцарскага пляча. Абодва не пахіснуліся, толькі ад страшнага удару коні прыселі на заднія ногі. Тэўтон гатоў быў заспяваць. Баец, які ніколі не быў пабіты да сінякоў, не можа горды духам уступіць у адзінаборства. Хто бачыў сваю ўласную кроў, чые зубы скрыпелі пад кулакамі праціўніка, той, хто распасцёрты на зямлі, утаптаны у яе ворагам, не траціў мужнасці. Той, хто ўзнімаўся яшчэ больш непахісны, колькі б яго не збівалі з ног, ідзе ў бой з вялікай надзеяй. Узнагароды за цярпенне выплачваюцца ў храмах перамогі. Так думаў граф Пермонт, паварочваючы каня, каб зноў рынуцца на Вячку. Здаецца, усе мінезінгеры сярэдневяковыя вандроўныя спевакі. Саксоніі, Тэўтоніі і Швабіі спявалі яму зараз. Ён нанёс магутны удар кап'ём. Так ярасная маланка б'е ў дубы, але князь Вячка, які яшчэ юнаком гуляў з каменямі жарнавікамі, узнімаючы іх на грудзі і шпурляючы на 15 локцяў, сустрэў удар шчытом. Шчыт быў з 3 слаёў бычыных шкур, сцягнутых металічнымі пласцінамі. І ўсё-такі кап'ё праламала яго, прашыла наскрозь, нібы яечнае шкарлупінне. Гэты удар, у які Тэўтон уклаў столькі сілы і страсці, дорага каштаваў яму, бо кап'ё засела, завязла ў шчыце, быццам трапіла ў пашчу дракона. Вячка размашыста ва ўпор кінуў сваё кап'ё ў Тэўтона. Кап'ё збіла шлем, і Тэўтон пахіснуўся ў сядле. Правай рукою Вячка ў імгненні вока выхапіў з похваў меч, ударыў па кап'ю праціўніка, перасек дрэўка. Тады і Тэўтон схапіўся за меч. Сутыкнулася лязо з лязом. Іскры пасыпаліся, як чырвоны дождж. Ярасць коннікаў перадалася коням. Белая пена клубілася ў іх ноздрах. Яны ржалі, храплі і кусалі адзін аднаго. Улучыўшы момант, Вячка разбітым шчытом ударыў Тэўтона па галаве, адначасова клінком мяча пырнуў яго ў грудзі. Кальчуга выратавала Тэўтона, але ён збіў дыханне, захаўкаў ротам.
Адразу ж пачаў заліваць вочы густы ліпкі пот. Уся агіда такога поту ў тым, што яго няма часу выціраць, рукі заняты зброяй, праціўнік атакуе. І ўсё-такі граф Пермонт не сумняваўся ў перамозе. Ад бацькі ён ведаў, што іхні графскі род пачаўся з вікінга Конрада, які захапіў Сіцылію і штурмаваў Неапаль. Конрад быў берсеркам. Гэтыя берсеркі перад бітвай знаходзілі і елі чырвоныя мухаморы. Пякучы грыбны сок п'яніў іх, узбуджаў, даводзіў да шаленства. Яны крычалі, вылі, танцавалі з мячамі ў руках, кусалі шчыты і з дзікай нядольнай сілай кідаліся ў атаку. Адзін берсерк, не адчуваючы ран, забіваў дзесяткі ворагаў. У сэрцы Пермонта кіпела кроў берсерка, ён біў і біў мячом, не зважаючы на стому, на горкі пот, што выядаў вочы. Але ён недаацэньваў вячку, як і наогул усіх мясцовых людзей, палачан, ладгалаў і селаў, якіх пагардліва называў сыраяцамі. Ён не ведаў, што крывічы разам з палянамі, вяцячамі, драўлянамі яшчэ за некалькі стагоддзяў да ягонага нараджэння ў баявых лодзях пераплылі бурны понт, Чорнае мора. Прымусілі грэчаскага імператара выйсці са сталіцы з залатым вянком міру ў руках і прыбілі свой баявы шчыт на варотах Цараграда. Гэта было земляное племя, ратайнае племя, ды гордае, непалахлівая, бо ў час смяротнай сечы за зброю разам з мужчынамі браліся і жанчыны. Ужо ў 10 летаў вячка, жывучы ў Друцеску, вучыўся біцца на доўгіх дубовых кіях, а потым на коп'ях з тупымі наканечнікамі. Не адзін шрам насіў ён на целе і заўсёды помніў бацькаў запавет: «Сыне, не падстаўляй пад удар спіну». Сонца тым часам стрэльнула са свайго залатога лука, густа кінула промні на церам, на царкву, на рысталішча, вакол якога то радасна шумеў, то напружана заміраў агромністы натоўп. Усе зычылі перамогі свайму маладому князю, усе хваляваліся за яго. І ў халодным падзямеллі, у катавальні, браціла, які дажываў свае апошнія хвіліны, прагна прыслухоўваўся, лавіў усё гэтыя галасы, гэты людскі гул. Шум рысталішча шумбою быў тым адзіным ручаём, які цадзіўся ў цемру ягонай турмы, звязваў яго з жыццём. Яму хацелось, каб паядынак віхурыўся бясконца. «Дзева Марыя, дапамажы мне!» — натхнёна крыкнуў Тэўтон і зноў ударыў мячом. І ў гэту хвіліну карміцелька Тадора вынесла з церама князёўну Софью. Вячка ўбачыў маленькі бледны тварык, цёмныя шаўкавістыя броўкі. Дачка спалохана глядзела на яго. Яна здавалася безабароннай мяккай вавёрачкай, якая асцярожна выторквае галоўку са свайго сховішча, з дупла, якой так цікава, так край трэба зірнуць на шырокі незразумелы свет, дзе яе могуць забіць, злупіць і кінуць на зямлю, як цёплую шкурку. Распараныя мокрыя коні сутыкнуліся грудзьмі, шыямі. Коні цяжка са стогнам і хрыпам дыхалі. Вячка ў печанях заржаў, нібы просячы дапамогі. Вячка ўхіліўся ад удару Тэўтона, меч глуха свіснуў за нейкую пядзю ад галавы і вастрыём свайго мяча кальнуў у вузкую загарэлую палоску шыі, якая на імгненне мільганула перад ім. Тэўтон узмахнуў рукамі, выпусціў меч і потач паляцеў з каня. Нага зачапілася ў стрэмені, конь адразу ж спыніўся, асцярожным вінаватым позіркам глянуў на свайго гаспадара. Вячка саскочыў з печанега, правай нагою прыдавіў Тэўтону грудзі, цяжка узвіў над ім чырвоны меч. Светлыя стомленыя вочы без страху глядзелі на князя. Толькі здзіўленне, халодны сум бліснулі на момант у іх. «Бі!» — ціха сказаў Тэўтон. Радасна загуў, закрычаў натоўп, воі ўзмахнулі мячамі, Тэўтон сцяўся, скурчыўся на ўзаранай конскімі капытамі зямлі. Тут Вячка пачуў слова, адно адзінае слова з мора слоў. «Татухна!» Гэта ўскрыкнула дачка Софія. Ён азірнуўся, глянуў на яе,
і меч абвяў у ягонай руцэ. Яму расхацелася абрываць нітку чужога дыхання. «Князёўна Соф'я даруе табе жыццё», — сказаў ён Пермонту. «Маліся за яе, Тэўтон». Пермонт маўчаў, кашляў. Ён быў падобны на чалавека, якога толькі што знялі з крыжа. Яму здавалася, што з нябёсаў, з-за белых воблакаў глядяць ягоныя продкі-рыцары і праклінаюць яго за свой растаптаны гонар. Чаму не грыміць, не скрыгоча зубамі гром? Кукіносцы тым часам крычалі славіцу свайму князю. Натоўп любіць тых, хто перамагае. Самы слабы, самы маленькі і нікчэмны з натоўпу адчувае сябе ў такія хвіліны пераможцам. Слава, слава грымела наўкол. Рубон ускідулі ўгору мячы дружыннікі князя Вячкі. Рубон апантана падтрымліваў натоўп. І ўсё-такі большасць кукіносцаў была незадаволена тым, што князь не прыкончыў чужака. Яны мелі права на відовішча крыві, усе гэтыя рамеснікі і купцы, баярская чэлядзь і смерды з навакольных селішчаў. Яны патрабавалі крыві, бо адліва ўчулі, што ў вусці дзвіны тэўтоны прыліваюць чалавечую кроў рэкамі. «Князь, вазьмі ягоны жывот», — ярасна гуў натоўп. «Забі Тэўтона». Вячка зняў з галавы шлем, трасянуў спатнелымі валасамі. Вакрысе супакойвалася узбунтаваная паядынкам кроў. Ён сарваў пук травы, выцер ёю меч, з хрустам загнаў меч у похвы. «Забі, забі!» — роў натоўп. Ён узняў угору зясніцу баявой пальчатцы. «Забі!» — крычала жанчына, трымаючы на руках дзіця. «Забіць лёгка», — сказаў Вячкі, адразу замоўк, як знямеў натоўп. Жыццё адлятае ад чалавека, як шпачыная пёрка. Чалавечую выю можна перашчыкнуць двумя пальцамі. «Я не шкадую яго», — глянуў князь на Тэўтона, які сядзеў на пяску, абхапіўшы галаву рукамі. «Ён ішоў забіць мяне, а зараз ён, як чарвяк, на якога магутным капытом наступіў пушчанскі зубр. Ён ляжыць ля маіх ног, а хацеў сядзець на маіх плячах і абразаць мне вушы. Там», — рэзка махнуўшы рукою, паказаў Вячка на захад, «ягоныя браты востраць мячы, каб адсекчы нашым воям галовы. Уюць вяроўкі, каб звязаць і пагнаць у няволю нашых жанок і нашых дзяцей. Там насыпаюць у скрыні зерне, каб пасеяць яго на магілах нашых дзядоў. Я, князь Кукейноса Вячаслаў, кажу, адпусцім яго, захаваем жыццё крываваму тацю, каб там у рызе пачулі нашы словы. А словы нашы такія. Мы не хочам вайны ні з рыжскай царквой, ні з ордэнам Тэўтонам. Не мы да іх, яны прыплылі да нас. Хай глянуць на неба, хай убачаць Божы прастол, і Бог скажа ім: спыніцеся, спыніцеся, бо анафема чакае вас і гіена вогненная. Я адпускаю Тэўтона, махнуў дзясніцай Вячка. «Слава!» — закрычаў натоўп. «Хай убачыць Тэўтон, як мы ўмеем помсціць. Прывядзіце з катавальні мураля Брацілу», — загадаў воем князь. Знясіленага, знявечанага Брацілу выцягнулі, быццам бервяну з падзямелля, паставілі перад знямелым натоўпам. Ён ледзьве стаяў, бледны, кволы, як абадраная ліпка. І тут, распіхваючы людзей, выбегла зяленніца Домна. «Светлы князь», — упала яна ў пясок перад Вячкам, — «не губі майго сына, пашкадуй мяне, твою чорную рабыню. У тебе ж таксама ёсць дзіцятка, пашкадуй майго Брацілу. Я ж твою дочачку лячыла і лячыць буду. Я вечна за цябе, светлы князь, Богу маліцца буду, пашкадуй. Твой сын таць і галаўнік, ён хацеў забіць мяне, князя», — строга сказаў Вячка. «Ідзі ў церам, зяленніца». Домна падпаўзла да сына,
абіла ягоныя ногі рукамі. Зернятка маё, сонейка маё, а як жа ты маленькі быў, і зубік у цябе першы вырас і потым выпаў. Я загарнула зубіку палатно, кінула за печ і сказала: мышка, мышка, на табе лубяны, дай мне касцяны. Сатлеюць твои зубкі ў сурой зямлі. Яна загаласіла, закалацілася, пачала браць жменямі шэра-жоўты пясок, сыпаць сабе на галаву. Браціла глядзеў на яе, здавалася, не пазнаваў маці, а можа, не хацеў пазнаваць. Голас, што палохаў яго ўначы, калі ён разам з Тэўтонам лез цераз кукійноскія забаролы, знік. Лёгка было душы без гэтага голасу. Кат, зычна сказаў Вячка, вяршы суд і справу. Кат са сваімі памочнікамі звязаў брацілу рукі і ногі вяроўкай, сплеценай з конскага хваста. Потым брацілу уапхнулі ў вялікі скураны мяшок. Тэўтону даруюць жыццё, а майго сына забіваюць, ускрыкнула старая зяленіца. Яна, як раз'ятраная ваўчыца, ускочыла на ногі. Здавалася, гора памаладзіла яе, бо дзіка заблішчалі вочы, смелымі рашучымі зрабіліся рухі. З галавой, пасыпанай пяском, яна падбегла да Вячкі, стала насупраць яго, гневна загаварыла: зашывай у мяшок абодвух, і Тэўтона зашывай. Хай рака возьме 2 душы, а не одну. Чуеш, князь? Вячка маўчаў. Са здзіўленнем глядзеў ён на сваю рабыню. Загаварыў камень, загаварыла сама зямля. Старая вераб'іха замахнулася кволым абскубеным крылейкам на льва. Цуд, ды і годзе. Ды ён зараз загадай вытрасці душу з гэтых старых жоўтых мошчаў. Раб павінен маўчаць, схіліўшы выю, калі гаворыць аб удумай гаспадара. Чуеш, князь? Не адступала зяленіца. Ён бачыў шэры мох броваў, у якіх жацеўся пясок. Не дзіл, сказаў Вячка вою таму, хто першы трапіўся на вочы. Гэтай жанчыне тут не месца, завядзе яе уцерам. Нядзел быў малады, шыракаплечы і паслухмяны. Ён згроб зяленіцу ахапак і панёс уцерам. Зяленіца залівалася слязьмі. Брацілу вось-вось павінны былі зашыць у мяшок. Апошняе імгненне ззяла над ім неба. Апошні раз кратаў у валасы вецер, які вольна лётаў над дзвіной, над кукійносам. У натопы ён убачыў Ладгала Сцегіса. Ладгал стаяў з бярэмем дроў у руках, нецярпліва перасмакаў худымі шчокамі, пэўна спяшаўся ў час запаліць усе печы ў княжацкім церамі. «Благослови, ойча», — сказаў браціла Дзяку, які ў адсутнасць іерэя Сцяпана вёў службу ў кікійноскай царкве. «Бог благословіць», — хмура выдыхнуў Дзяк, але сухой шчэпанню акрэсліў над брацілам святы крыж. Калі доўгі нязграбны мяшок неслі да ракі, падалося людзям у натоўпе, што з мяшка са смяротнай цемры чуліся ціхія ўсхліпы. Тэўтона ж адпусцілі ў рыгу, але не конна і нават не пешшу. Змайстравалі невялічкі плыт са слупком пасярэдзіне, пасадзілі на плыт і моцна прывязалі да слупка графа Пермонта. Ён толькі соп, апусціўшы на грудзі галаву. «Плыві да епіскапа Альберта», — сказаў Вячка. «Калі Бог за вас, Тэўтонаў, то неба напоіць цябе вадой, а чайкі не выдзеўбуць вочы. Калі Бог за вас, рака не зацягне цябе ў вір, і лівы з узбярэжнага хмызняку не ўсадзіць у бок кап'ё. Скажы рыжскай царкве, што тут у кукійносе жывуць хрысціяне, такія самыя, як вы, і негожа вам праліваць хрысціянскую кроў». Вячка з дружынаю узышлі на забарол і доўга глядзелі на раку, па яку плыў Тэўтон. Плыт пахіствала імклівая дзвінская хваля, ён аддаляўся, змяншаўся, вось ператварыўся ў трэску, у камара, знік. Пераначаваўшы ў кікійносе, Вячка на золку са сцягам гладка з 15 ладгальскімі лучнікамі старэйшыны Ніцына конна рушыў у стольны горад Полацк.
перад самай дарогай з перапісчыкам пергаменаў клімятам ён узняўся на пясчаную, парослую светлым бярэзнікам выспу, якая крута ўставала над дзвіной. Тут арцелі каменачосаў шчыравала над велізарным каменем пісаннікам. Шмат камянёў спрадвеку драмала на гэтай зямлі. Іх вырваў з абдымкаў суровых паўночных гор ледавік, прывалок сюды і, страціўшы сілу, кінуў у дрымучых лясах на зялёных лугах. Большасць з іх сцерлася на арэх, на гарох, але некаторыя веліканы з веліканаў палохалі людзей сваімі незвычайнымі памерамі. На гэтых камянях полацкія князі, пачынаючы з Рагвалода, загадвалі выцякаць свае імёны. Смерды і рамеснікі пісалі на бяросце, князі на камянях. Камень, перад якім у пачцівым маўчанні спыніліся Вячка і Клімята, быў падобен на агромністага старога тура, што задрамаў у цяньку пад нямоўчны шум бяроз. Шэра-рыжымі касмалямі звісаў з яго мох. Колькі чалавечых жыццю вясновымі ручаямі адзвінела каля яго. Колькі яшчэ адзвініць, Вячка з хваляваннем глядзеў на маўклівую аграмадзіну. На камені быў выбіты вялікі шасціканцовы крыж і пад крыжам словы: «У лета 6714. У серпені 10-й дзень узведзены гэты крыж. Божа, памажы рабу свайму Вячку». Сённяшняга дня, як вянок, кінуты ў раку часу, паплыве ўдалеч ягонае імя. Сённяшняга дня ён ужо неўладны над сваім імем. Разбурыцца, знікне грэшная плоть, сатруцца сляды на зямлі, а гэты камень будзе узвышацца над ракой, над вольнай сіняй дарогай. І некалі ў недасяжна далёкі дзень паплыве тут пад белым смелым ветразем малады вой або малады купец. Аб чым падумае ён, убачыўшы гэты камень, прачытаўшы надпіс? Хоць на імгненні б адхінуць чорную заслону гадоў, глянуць у той дзень. Кіраваліся на ўсход правым берагам дзвіны. Тут, паміж лясоў і балот, пралягала старадаўняя дарога, па якой полацкія князі са сваімі дружынамі хадзілі браць даніну з ладгалаў і ліваў. Вячка вёў вояў з вялікай асцярогаю, бо кожны момант можна было б чакаць нападу літоўцаў, іх саюзнікаў селаў, які ў гэтых мясцінах перапраўляліся цераз дзвіну, каб рабіць набегі на землі эстаў. Праз 3 дні на супрацьлеглым беразе ракі ўбачылі высокі земляны вал Селпілса, галоўнага гарадзішча селаў. Там віднеліся слупы чорнага дыму, пэўна, селы палілі сігнальныя агні. Некалькі чоўнаў з узброенымі селамі пагналіся па рацэ за дружынай Вячкі, але неўзабаве адсталі. За Селпілсам пачаліся ўладанні герцагскага князя Усевалада. На герцагскай зямлі было 50 замкаў, мноства ўмацаваных узвышшаў, за сценамі і валамі якіх людзі хаваліся ў часы небяспекі. Найбольш магутнай, багатай і прыгожай між іх была сама Герцыке. Шумны людны горад з 2 праваслаўнымі цэрквамі, з грозным княжацкім церамам, шыкоўнымі сядзібамі баяр і купцоў. Герцыке нельга было абмінуць, ды Вячка даўно хацеў сустрэцца з мясцовым князем Усеваладам. Начавалі пад адкрытым небам, халадок і старэйшына ладгалаў Ніцын выстаўлялі дазорцаў, загадвалі раскласці вогнішчы, рыхтаваць вячэру. Засыналі лясы, згарнуўшыся ў клубок, засынала ў цемені лясоў звяр'ё. Неба глядзела безліччу залатых вачэй. Нялёгкія думы гнялі Вячку, калі, падклаўшы пад галаву сядло, ён стараўся заснуць на ласінай шкуры, якую заўсёды браў з сабою ў дарогу. Не ўзарадуецца ягонаму прыезду вялікі князь полацкі Владзімір Валадаравіч. Скажа, навошта пакінуў свой удзел,
Что ты ўсё бегаеш, князь, сядзі спакойна ў куйносе, з тэўтонамі не задзірайся, купцоў іх не пускай па дзвіне. Полацк пакуль што не можа ваяваць з Рыгай, каб толькі адна Рыга стаяла супраць Полацка. Сам Рым стаіць з папам Інакенціем, лацінскі свет стаіць са сваім рыцарствам, свяшчэнная Рымская імперыя стаіць, задушыць і вокам не міргнем. Сядзі спакойна ў куйносе. Як быццам ён, князь Вячка, палахлівы сляпы крот, як быццам не цячэ ў ім кроў вялікага неўтаймоўніка Усяслава, лютага на сечу, меч якога ведала ўся Русь ад Новграда да Тму-Таракані. Але што можа зрабіць ён адзін, удзельны князь, малодшы князь, слуга вялікага князя? Толькі пад раніцу засынаў Вячка, з панылых тарпяных балотаў, з цёмных, залітых расой лясоў, павольна ўсплывала сонца, як чырвоны абпалены полымем бясконцых бітваў шчыт грознага бога Сварога. Чырвоны водсвет перакочваў па рачной і балотнай вадзе, па дрэвах, па траве. Табункі серну беглі на вадапой, а потым купаліся ў блакітных лясных азёрах, распырскваючы ва ўсе бакі бліскучыя начныя зоркі, якія, пэўна ж, клаліся спаць на дно азёр. Магутныя туры нетаропка калываліся ў маўклівасці ранішніх лясоў, цёрліся пукатымі лбамі аб камлі дрэў. Першыя птушкі ўзнімаліся на крыло, і зноў звенела стрэмя, рыпела сядло, сядзельная торба мякка білася аб калена. Пад барвовымі плашамі у вояў зіхацелі кальчугі. На чырвоных шчытах, на жалезных нагрудніках, на лакотніках і на каленніках, на мячах і баявых сякерах цёпла гарэла сонца. Латгальскія лучнікі старэйшыны Эніцціны былі ў круглых рысіных шапках, аблямаваных меднымі бляшкамі. Сіне-чорныя плашчы былі зашпілены ў кожнага з іх на плечуку з пражкай сактай. Па правую руку зяла ранішняя дзвіна. Чаіцы бязладна мітусіліся ў сонечных промнях. Лось, ганарысты ўзняўшы крылатую карону рагоў, спакойна плыў упоперак ракі, разразаючы шырокімі грудзьмі верлівую плынь. Выйшаў з вады, страсянуўся, трошкі пастаяў і рушыў углыб латгальскіх лясоў. Пад самы поўдзень, калі ўжо змарыліся коні, калі ў верхавых ад спякоты і доўгай траскай дарогі пачало звінець у скронях, пачуўся востры п'янлівы пах гарачага дыму. Ён гусцеў, забіваў ноздры коням. Воі пачалі церці кулакамі вочы, кашляць. «Князь, што гэта?» — крыкнуў халадок. Наперадзе, як размахнуцца позірку, з куп'істага чэзлага балота проста знутра зямлі выбіваўся, вырываўся шырокімі жоўта-сінімі клубкамі дым. «Падземныя чэрці вараць сабе есці», — ціхім спалоханым голасам, але так, што пачуў Вячка, прашаптаў малодшы дружыннік Грыкша. Дружыннікі спыніліся, усе пазіралі на Вячку, чакаючы ягоных слоў. «Гэта гарыць зямля», — хвіліну-другую памаўчаўшы, сказаў Вячка. «Але хто запаліў яе?» «Запалілі селы», — пераканана загаварыў старэйшына Латгалаў Ніцын. «Яны не хочуць пусціць нас у Полацк. Ім трэба, каб мы вярталіся назад. Толькі селы запалілі гэтай балоты, гэтыя праклятыя балоты». Вячка глянуў на Ніцына, запытаўся: «Але што маюць супроць Кукійноса селы? Яны саюзнікі літоўцаў. Ну і што? А Літва, як табе вядома, князь, узнімае апошнім часам галаву, хоча валодаць усёй Даўгавай. Літоўскія кунігасы гадуюць у лясах свае баявыя дубіны». Гэта Вячка ведаў, і пра дубіны літоўскія ведаў. Жадаючы зрабіць сабе зброю, ідзе літовец у лес, выбірае малады дубок. Асцярожна, каб не параніць, ачышчае дрэўца ад сукоў зверху да самага нізу. Потым рассекае ў дрэве кару і абалону. У шчыліну утыкае вострыя рубчастыя крамяні, якія пакрысе ўрастаюць у дрэва,
ды так урастаюць, што, здаецца, дуб вырас з імі з самага жолуда. Праз нейкі час гатова баявая дубіна, якую літоўцы называюць мачуга. Не адзін таўтонскі чэрап хруснуў, як гнілы арэх пад літоўскай мачугай. Літва ўзнімае галаву, гэта праўда, пасля некаторага маўчання сказаў Вячка, але нам трэба, каб яе дубіны білі не па нас, а па мечаносцах. Мы хутка будзем у Герцеганіцын. А там сталец трымае князь Усевалад, васал Полацка. У жонкі ён узяў дачку літоўскага кунігаса Даўгерута. Усевалад верны сябры літоўцаў, і яны не нападаюць на ягонае княства. А чаму? Толькі таму, што ён зяць Даўгерута? Не, Ніцын. Вячка пагладзіў па чорнай доўгай грыве свайго коня печанега, які нервова перабіраў нагамі, прынюхваючыся да цяжкога смуродлівага паху гарэлай балотнай зямлі. Чуў я ад свайго бацькі, князя Барыса Давыдавіча, пра візантыйскі палон полацкіх князёў. Калі памёр вялікі князь кіеўскі Владзімір Манамах, той, што ад Рамейкі быў народжаны, Полацк узбунтаваўся супраць ягоных сыноў, не прыняў іх. Тады Мсціслаў, сын Манамаха, з вялікую сілу і з вялікім гневам рушыў на Полацк. Ішлі з ім кіяне і кураня, Торкі і Расціслаў Мсціславіч са Смаленска, наўгародцы, Усеваладка з Гародні, Вячаслаў з Клецка. З усіх бакоў ішлі, спалілі Лагожаск і ўзялі ў палон князя Брачыслава Лагожаскага. Потым зруйнавалі Ізяслаў, абклалі Полацк. Кончылася тым, што на полацкі сталец пасадзілі Рагвалода Друцкага, кіеўскага Падбрэхіча. З полацкіх князяў з жонкамі, шчадамі малымі выслалі ў Візантыю, у Царгорад. Але не ўвесь, як казаў мне бацька, полацкі княжацкі дом быў згвалтаваны. Некалькі малодшых удзельных князёў з дружынамі падаліся ў Літву, у лясы ды балоты. Там аселі, моцы набраліся, з Літвой парадніліся. І зараз у лясах літоўскіх ёсць такія кунігасы, якія полацкай касці крыві. Моцны полацкі корань агнём не спаліш, мячом не ссячэш, не вырвеш. Вячка змоўк, бо ўбачыў, як проста на яго імчыць ахоплены полымем магутны дзікі вепр. Пэўна, звер аслеп ад агню і дыму. На ім тлела шчаціна, ён вішчаў ад болю, і боль ягоны пераўтвараўся ў ярасны, нястрыманы гнеў. «Сцеражыся, князь!» — разам крыкнулі воі. Некалькі коп'яў паляцела насустрач вепру. Вячка рэзка крутануў печанега, і вогненны вепр, пранізваючы страшнымі ікламі паветра, прамчаўся побач са стрэмем. Халадок з усяго пляча ударыў звера кап'ём у вуха, зваліў на траву. Воі саскочылі з сёдлаў, пачалі свяжаваць нечаканую здабычу. А Вячка адчуў, як на пераносці праклюнуліся кроплі халоднага поту. Квік смяротна параненага вепра яшчэ звонка стаяў у вушшу. «Лепа ты зрабіў, вой, лепа добра», — сказаў Вячка, пад'ехаўшы да халадка, які ў пяску адчароўваў ад крыві шырокі наканечнік кап'я. Халадок глянуў на Вячку яркімі сінімі вачамі, радасна усміхнуўся. Трохі перадыхнулі, парэзалі, пасалілі мяса. Напакавалі вяпрацянай сядзельнай торбы і рушылі далей. Дым засцілаў наваколле. З едкай дымнай імглы чуўся дробны часты стук капытоў. Лясное звяр'ё ратавалася ад смерці. Дзесьці ў лесе рыпела надламанае дрэва, быццам клікала на дапамогу. Непадалёку плёхнуўся ў дзвіну, нязграбна паплыў велізарны тур. Сажа лётала чорнымі пялёсткамі, садзілася на конскія галовы. Раптам халадок, які ехаў леваруч ад Вячкі, з шумам і трэскам праваліўся разам з канём у вогненную яму. Полымя выяла сухі торф на некалькі локцяў углыб, а зверху застаўся толькі тонкі слой злямчанай жоўтай травы. У гэтую пастку і шаснуў абедзвюма пярэднімі нагамі конь халадка і адразу ж зламаў сабе шыю.
Воі ў разгубленасці спыніліся, пачалі паварочваць коней назад. Ды самі коні, хоць ты іх забі, ні пядзі б не ступілі ўперад, бо там у дыме ў агні страшна ржаў, а потым захроп, паміраючы іхні таварыш. Халадка ўзяў жыжаль, уладар падземнага агню. «Ратуемася!» — спалохана закрычаў тонкі юначы голас. Гэта зноў быў Грукша. Воі, няшчадна б'ючы коней шпорамі, густым бязладным натоўпам хлынулі назад. Каля яму, якой праваліўся халадок, засталіся Вячка, Ніцын і чамусьці Грыкша. Пэўна, малодшы дружыннік або дзецкі, якіх называлі так, спалохаўся, што страціў уладу над сваімі рукамі і нагамі. Вячка напачатку як бы здранцвеў ад нечаканасці, але адразу ж саскочыў з печаняга, сціскаючы ў руцэ кап'ё, прыжмурваючы вочы ад іскраў і дыму. Не пабег і не пайшоў, а папоўз да ямы. Так ён не раз рабіў ранняй зімой, калі лёд на дзвіне быў тонкі і лёгкі, як дыханне, і калі разам з дружынай трэба было нечакана для селаў і літоўцаў набегчы на іхні бераг. Ён дапоўз да ямы, канец кап'я працягнуў халадку, Вой схапіўся за кап'ё, па пояс выстрыкнуўся з дымнай іскрыстай пасткі, і ў гэты момант кінулі аркан, вяроўкай абвілі грудзі, выцягнулі яго ў бяспечнае месца. Ён ляжаў, заплюшчыўшы вочы, і, здавалася, не дыхаў. На твар яму лілі дзвінскую ваду, якую Вою прыносілі ў шаломах. Калі Вячка нахіліўся над ім, халадок з цяжкасцю ўзняў кароткія абгарэлыя веі, прашаптаў: «Я тебе, князь, кап'ём выратаваў, і ты мяне. Мы браты па кап'ю. Дзякуй табе». І знясілена прыжморыў павекі, патушыўшы сіні агонь вачэй. Вяснушкі на ягоным роўным прыгожым носе былі, як жоўтыя зорачкі мёду на белым малацэ. Вячка адчуў, як радасць і незразумелая пяшчота мякка агортваюць сэрца. Ён заўсёды любіў адважных, прыгожых людзей, бо сам быў з іхняга семені. І ён сказаў, лёгка паляпваючы, нібы гладзячы Воя па плячы: «Мы браты па кап'ю». Змайстравалі паходныя насілкі, між двух коней нацягнулі перавітыя яловымі лапкамі рамяні і, спусціўшыся да самай дзвіны, накіраваліся ў бок герцыкі. Рака пакорна лізала абдымленыя конскія капыты. На трэці дзень мінулі асоцкае гарадзішча, дзе сядзелі воі герцагскага князя Усевалада, або Вісвальда, як называў яго Ніцын са сваімі ладгаламі, і нарэшце ўбачылі герцыкі. Яна, хацеў бы гэта прызнаць Вячка або не хацеў, была і прыгажэйшая, і буйнейшая за Кукій нос. Горад велічны ўзвышаўся на стромым беразе, зяў чырвоным золатам царкоўных купалоў, шумеў багатым людным торжышчам. Пасад быў апаясаны высокім земляным валам з дубовымі забароламі. На пасадзе шчыльна цясніліся сядзібы рамеснікаў і гандлёвых людзей. Весела дыміліся іхнія лазні. Царква пракляла лазні, назвала паганскай забаваю, бо іх не толькі абмываюць грахоўную плоть сваю. У святыя дні простыя людзі прыносяць у лазні, хаваючыся ад папоў, яйкі і маслы і пакідаюць сваім нябожчыкам. З'ядуць мышы падарункі, не пакінуць ні крошкі, а ўсе думаюць, што ў лазні продкі смачна вячэралі, нашчадкаў сваіх хваілілі. Як бы там ні было, у лазні ў герцыкі дыміліся весела, і ўсім было відно, што жыве тут вясёлы, здаровы народ. Для дружыны князя Вячкі апусцілі пад'ёмны мост, затрубілі ў баявыя трубы на забаролах. На высокай надваротнай вежы, якая ахоўвала ўваход у горад, узвіўся сцяг Усевалада і герцыкі, чырвоны з белым крыжам. Гэта не вельмі, каб спадабалася Вячку. Ён падумаў: свой сцяг завёў князь Усевалад, хоць як і я падданы Полацка, а я сваіх вояў вяду сечу пад старадаўнім полацкім сцягам, белым, з харобрым коннікам, які ўздымае дзясніцу з мячом. Князь Усевалад з княгіняй Аўкштайткай, Аўкштайты — жыхары паўднёва-ўсходняй Літвы,
маладой прыгожай светларусы сустрэлі вячку над высокім ганку свайго церама. Вакол князя топіліся баяры у багатых сукнях, у сабаліных шапках, хоць добра прыпякала сонца. Вячка, пакінуўшы коня воя, ішоў да ганка, і халопы князя Усевалада раскочвалі, рассцілалі перад ім цудоўны арамейскі кілім, на якім золатам былі вытканы львы і арлы. «Багата жыве Усевалад», — думаў Вячка, цвёрда стаўляючы ногі ў запыленых паходных поршнях на заморскія дзівосы. Яму ўспамінаўся драўляны церам у Кукейносе, хворая дачка Соф'я, дзікія вочы пераможанага Тэўтона і нянавісць у гэтых вачах. Адсюль далёка да Рыгі, думаў Вячка, але не настолькі далёка, каб на пазалочаны дах Уладзіміравага церама не ўпалі іскры з тэўтонскіх кастроў. Князь Усевалад спусціўся з ганка насустрач Вячку, абняў, пацалаваў у шчаку, сказаў хрыплаватым голасам: «Вітаю цябе, брат мой, Глеб і мёд герцкі будуць тваімі». У князя былі шэрыя стомленыя вочы, пакамечаны бяссонніцай твар. Затое ярка ззяла на князю наборная сталь, падарунак епіскапа Альберта. Яна складалася з некалькіх дзесяткаў прамавугольных і квадратных пласцін, злучаных між сабою рамінчыкамі. Грудзі закрывала стальная круглая бляха, якую тэўтоны называюць умбонам. У тэўтонным урузе ўжо ёсць цэлы атрад вояў, апранутых у наборную браню. Імя ім жалезаносцы. «Мір табе, князь», — сказаў Вячка Усеваладу. Потым павярнуўся да прыгажуні княгіні, схіліў перад ёю калена. «Мір табе, княгіня Юрга». Пакланіўся баярам: «Мір вам, мужы, княжыя, людзі вячыя». Вячыя — лепшыя, багатыя баяры. Рукою баявой пальчатцы шырока павёў наўкруг сябе: «Мір табе, слаўны град, герцаке». Як толькі ён скончыў, у княжацкай царкве ударылі ў звон. Урачыста сустракаў князь Усевалад князя Вячку. Надворныя чаляднікі павялі коней у стайню. Кукейноскіх вояў запрасілі ў малую трапезную піць мёд, гуляць у косці. Князя Вячку і латгальскага старэйшыну Ніцына частаваў у вялікай трапезнай сам Усевалад. Перад гэтым княгіня Юрга паліла ім на рукі залатой карчашкі, паднесла льняныя ручнікі. Яна была апранута ў белую шаўковую сукенку з вышываным срэбным узорам. Плечы аблягала блакітнае, затканае золатам карзно. Вялізная залатая грыўня ззяла на тонкай пяшчотнай шыі. Вячка ўбачыў сінюю жылку, што ўздрыгвала, пульсавала на шыі. Абута княгіні была ў чырвоныя сафьянавыя боцікі. На свае светлай злёгку кучаравістыя валасы павязала белую палатняную павязку, якую літоўцы называюць нуаметас. «Сумуе па радзіме», — падумалася Вячку. Але за сталом княгіня Юрга была вясёлая, выпіла крышачку хмельнага мёду, заружовілася, як летні яблычак. Вячка не-няды лавіў закаханыя позіркі, якія князь Усевалад, суровы, грубаваты вой, кідаў на сваю прыгажуню жонку. Так, ён моцна кахаў яе, і калі епіскапу Альберту вераломнай рыжскай лісе удасца схапіць княгіню Юргу разам з яе дзецьмі і служанкамі, кінуць у халодную цямніцу, князь Усевалад, як паранены журавель, прыляціць у Рыгу, аддасць Альберту сваё княства, багацце, свой гонар, адмовіцца ад прадзедаўскай праваслаўнай веры, стане рабом епіскапа, абы толькі выратаваць сваю жонку, абы толькі бачыць зялёныя сумныя любімыя вочы. Але гэта будзе пазней, а ў гэты серпеньскі вечар, у лета 6715 княгіня Юрга, весела смеючыся, яе голас як ручаёк, думаў Вячка, налівала з карчае п'яны густы мёд. «Ад прышлых тэўтонаў усе нашы няўдобіцы», — сказаў Вячка. Ярка гарэлі вітыя свечкі ў срэбных падсвечніках.
Воск со слабым трэскам сплываў па свечках. У князя Усевалада быў добры ружовы твар. «Што ж будзем рабіць, князь Вячеслаў?» – спытаўся ён. «Мы з табой васалы, а васал, калі моцна прыпячэ, можа знайсці сабе новага гаспадара». «Не тое кажаш, князь Усевалад», — успыкнуў Вячка. «Мы Полацку служым, а не Владимиру Валадаровичу. Сваёй зямлі служым. Яна не даруе нам слабасці, хітрасці, крывадушша. Я на мяжы сяджу, я сваёю скураю адчуваю тэўтонскі агонь». «Што ж рабіць?» — глянуўшы на жонку, перапытаў Усевалад. «Меч на меч, кость на кость трэба ісці. Дружына ў мяне слабая, жалеза і хлеба ў мяне мала», — паскардзіўся Усевалад. Патрэскваючы, пускаючы сіненькі дымок, паміралі свечкі. «У літоўскіх лясах, думаеш, адсядзецца?» — адсунуў ад цябе карчагу Вячка. Але Усевалад не пакрыўдзіўся. Ён быў чалавек памяркоўны, асцярожны. Жыццё на літоўскім парубежжы навучыла яго разважлівасці і цярплівасці. Слова яго ішло наперадзе мяча. Ён быў стары за Вячку на 15 сонцаваротаў і ў душы злёгку пасмейваўся над шчанячай гарачлівасцю маладога князя. «Я ў Полацк іду», не дачакаўшыся адказу ад Усевалада, страсна загаварыў Вячка. «Да князя Владимира іду. У новы паход супроць тэўтонаў трэба ўзнімацца. Пра паход з вялікім князем буду размову весці. Рыхтуйся і ты, князь Усевалад. Усе ведаюць мужнасць тваіх вояў, сілу тваіх харалугаў». Харалуга — меч. «Калі ж не пойдзеш на Рыгу, загінеш, спачатку кукейнос растопчыць тэўтоны, а потым і да герцагі іхнія коні дабягуць. Рыхтуйся, князь, і цесця свайго Даўгерута кліч з усёю Літвою». Усевалад зноў, як мудры ліс, увільнуў ад адказу. Замест гэтага сказаў княгіня Юрзя: «Княгінечка, загадай, каб прыйшлі сюды гудошнікі, дудары і гусляры. Хай граннем сваім нас пацешаць». Увайшлі музыкі, селі на лавах, абабітых звярынымі шкурамі. Стары сівагаловы гудошнік лёгка ўскінуў да пляча свой трохструнны гудок, ударыў па струнах смыком. Смык быў зроблены з галінкі вербалозу і конскага воласу, нацёртага смалой жывіцай. Пранізлівы голас падхапілі дудка і гуслі, падхапілі мякка, але зладжана і надзейна. Так шырокая рака прымае ў свае абдымкі гарэзу ручаёк. І нібы поле ўбачылася Вячку, нібы вецер паляцеў з таго бязмежнага туманнага поля. І такая шыр, такая прастора былі наўкол. Маленькія вочкі азёр трывожна ззялі на далёкім небасхіле. Дзікія гусі крычалі пад хмарамі. Касцёр шумлівы, іскрыста-залаты падміргваў са змроку. І нечая постаць бачылася ля кастра. Жанчына, маці. У яе бледны заплаканы твар і тонкія крылатыя бровы. «Навошта ты так рана памерла, мама?» «Хачу я цябе, князь Вячеслаў, да кунігаса Даўгерута запрасіць», — сказаў як бы між іншым Усевалад. Пры гэтых словах княгіня Юрга ўскочыла са свайго месца, весела запляскала ў ладкі. «Да татулі едзем, да татулечкі!» і пацалавала Усевалада ў шчаку. Назаўтра на 5 шкутах пераправіліся на паўднёвы бераг Двіны і нібы у пельку прытваліліся, згубіліся ў бясконцасці суровых дрымучых лясоў. У герцакі застаўся халадок, якога пачаў лячыць ад апёкаў мясцовы зяленік, і латгальскія лучнікі. Латгалаў князь Усевалад не захацеў браць з сабою. Княгіня Юрга, як і ўсе, ехала на баявым войскім кані. На светлых валасах прыгожа сядзеў маленькі пазалочаны шлем з доўгім пяром шэрай чаплі. Княгіня смяялася, жартавала, твар свяціўся шчасцем. У Даўгерута не было пастаяннага горада або замка, у якіх бы ён сядзеў з дружынаю.
Няўтомны кунігас, як хутканогі алень, бегаў па бязмежных пушчах і балотах. Сёння быў тут, заўтра там, толькі сляды ад паходных кастроў пакідаў за сабою. Але князь Усевалад, меркуючы па ўсім, добра ведаў сцежкі свайго неспакойнага цесця, бо ўжо на трэці дзень быццам прывіды выскачылі з лесу на калматых моцных конях аўкштайты, узялі, як яны гэта звычайна робяць, у кола вояў Усевалада і Вячкі. Цэлячыся з лукаў, размахваючы мачухамі і баявымі сякерамі, яны насіліся на конях узад уперад, усё тужэй сціскалі колы, і справа б скончылася вялікай крывёю, калі б літоўцы не пазналі княгіню Юргу, сваю Юргу. Даўгерут з цяжкай стальной сякерой рыцэй, з капой светлых, як у дачкі, валасоў, быў сумны. Дні 4 назад каля Гольма тэўтонскія арбалетчыкі падстрэлілі яго вернага ваяводу, і ваявода паміраў, заклынаючыся уласнай крывёю, якая цякла і цякла з горла. Са святліцы, у якой канаў ваявода, вынеслі ўсё насенне, жыта, гарох, бо насенне, пабыўшы побач з нябожчыкам, загіне, ніколі больш не ўзыдзе. Ваявода паміраў, і ніхто ў цэлым свеце, нават сам Перкунас і Крыва-Крывейта, не мог зрабіць так, каб зноў запалала сонца ягонага жыцця. Крыва-Крывейта — легендарны літоўскі першасвяшчэннік. Пасля смерці цела ваяводы вымалі ў лазні, апранулі ў белую доўгую кашулю, пасадзілі на высокае драўлянае крэсла. Кунігас Даўгерут з кубкам піва ў руках, усхваляваны, сумны, звярнуўся да нябожчыка. «П'ю за цябе, незабыўны сябра. Помніш, як добра мы білі тэўтонаў, як хадзілі на эстаў? Помніш, як па некалькі начэй не злазілі з сядла, як спалі на снезе і пад дажджом? Помніш, як ты засланіў мяне ад стралы? Ты шчаслівы. Пра цябе будуць спяваць нашчадкам галасістыя вайдэлоты». Вайдэлоты — літоўскія жрацы. Мёртвы вывода сядзеў на крэсле і, здавалася, вельмі ўважліва слухаў словы свайго сябра. Голас у кунігаса зазванчэў. «Навошта ты нас усіх пакінуў? У цябе ж была добрая жонка, дзеці, добрыя сябры. У цябе было шмат жывёлы, адзення. Кланяйся на тым свеце свайму і майму дзеду, свайму і майму бацьку, нашым воям, якія палеглі ў сечах. Жыві з імі ў згодзе». Нябожчыка перапаясалі баявой сякерай, на шыю завязалі ручнік, у які кінулі некалькі манет. У магілу паклалі хлеб з соллю і піва, каб ваявода пасля жорсткіх бітаў на нябесных дарогах, у небе ж таксама бываюць бітвы, мог падсілкавацца харчамі з роднай зялёнай Літвы. На ахверным кастры спалілі каня і сабаку, якія верна служылі ваяводзе, лук, калчан са стрэламі, меч. Потым паклалі рысіныя і мядзведжыя кіпцюры, каб нябожчыка было добра залазіць на гару, на якой сядзіць той, што судзіць мёртвых. Толькі пасля пахавання ваяводы кунігас Даўгерут усміхнуўся сваёй дачцэ і зяцю, усміхнуўся Вячку, і аказалася, што ў яго вельмі прыгожая усмешка і што ён добра ўмее частаваць гасцей. «Госць у доме, Бог у доме», — сказаў ён Вячку. «Мы з полацкім княствам суседзям і стараемся жыць з ім у міры». «Дзякуй за добрыя словы», — кунігас усміхнуўся Даўгеруту Вячка. «Пад адным небам мы жывём, з адных рэк баявых коней поем, адны пушчы нам шумяць. І так будзе да скону веку. Хай будуць моцныя Полацк і Літва. Але час нам усім глянуць на захад. З мора вылез вурдалака, які хоча пажэрці нашы нівы, нашы борці, праглынуць нашых дзяцей. Час брацца за меч, кунігас». Пры гэтых словах Даўгерут пасуровіў, надоўга задумаўся. «Што ж маўчыш, кунігас? 4 сонцавароты таму назад разам з Усеваладам я хадзіў на Рыгу», — нарэшце парушыў маўчанне Даўгерут.
Коней тэўтонскіх, што пасвіліся завалам, у палон забраў, рыцараў рыжскіх пабіў, якія рыбы ў рацэ лавілі. А 4 дні назад ужо тэўтоны на маю зямлю набеглі, ваеводу майго на той свет адправілі. Дык адпомсці за ваеводу, выгукнуў Вячка. За ваеводу я ім адпомшчу, але трошкі пазней. Раны трэба залячыць, сілу сабраць у адзін кулак. Вячка нахмурыўся, сказаў рашуча і рэзка. Чуў я, Кунігас, што зноў хочаш ісці начуць на эстаў. Чуў я, што багаты ўраджай думаюць сабраць эсты ў свае сверны. Даўгерод злосна блеснуў цёмнымі вачамі. Але ж і ты, князь Вячка, бярэш даніну зліваў. Хіба я папікнуў цябе гэтай данінай? Бяры, калі Бог за цябе і калі маеш сілу, у кожнага свой корм. У кожнага свой корм, згадзіўся Вячка. Яшчэ мае прадзеды, полацкія князі, хадзілі па дзвіне браць даніну. І лівы плацілі даніну, і дапаможнае войска, калі Полацк ваяваў, выстаўлялі. Чаго ж ты хочаш ад мяне? Пранізліва глянуў на Вячку Даўгерод. Не ідзі сёлета на эстаў, разам з полацкім княствам, разам з Новгарадам, разам з зяцем сваім Усеваладам, са мной і з эстамі ідзі на Рыгу, выкінем псоў у мора. Не магу, Рыга пачакае, не зляціць у неба. Кунігас, Кунігас, не такія словы я хацеў пачуць ад цябе. Пастарэў ты, Кунігас, я пастарэў? Даўгерод выцягнуў з похваў шырокі літоўскі меч, сказаўшы Вячку: «Ідзі за мною». Выйшаў са святліцы. На двары каля дубовага тыну расла бярозка. Даўгерод сашчэрыў зубы, прыжмурыў цёмныя вочы і, глуха грыкнуўшы, шырока махнуў мячом, адным ударам сек бярозу пад корань. «І ўсё роўна пастарэў ты», — сказаў Вячка. «Сэрцам пастарэў, адвагай сваёй пастарэў». Надвячоркам таго ж дня Вячка, не вяртаючыся ў Герцыке, праз лесы і балоты рушыў на Полацк. Трывожна зялі пад святлом маладзіка шлемы і шчыты вояў. Глуха грукалі конскія капыты па каранях пракаветых дрэў. У струхлелых пнях звіваліся клубком гадзюкі. Таіліся ў дуплах совы і пугачы. Раздзел 2. Глава 1. Хлопчык ганяўся за матыльком. Матылёк быў вялікі, дужа прыгожы, шырокімі цёмна-чырвонымі крылцамі, на якіх бачыўся незвычайны малюнак. Сінія і зялёныя рыскі спляталіся ў адзіны вузел, і нібы чалавечы воблік праступаў з гэтага хітра заплеценага вузла. За свае 10 сонцаваротаў хлопчык такога матылька сустрэў упершыню, і таму вельмі хацеў спаймаць яго, хацеў весці яго ў руках, склаўшы далоні кубарыкам, пагуляць з ім, пацешыцца, а потым паказаць маці. Яны мітусіліся на цёплым сонечным лужку між травы і кветак. Матылёк як бы дражніў малога. То высока ўзбіваўся ўгору, нібы іскра з вогнішча, то, робячы шырокія плаўныя кругі, раптам садзіўся на якую-небудзь аблюбаваную кветку і сам рабіўся кветкай, і нялёгка было зноў убачыць яго. Хлопчык то прыпадаў да самай зямлі, заміраў і чуў, як усхвалявана трапечацца разагрэтыя вясёлым паляваннем сэрца, то кідаўся на кветку з матыльком, сціскаў галоўку кветкі ў далонях, але ў самы апошні міг з-пад самага носа ў яго матылёк вырываўся ў неба. Горача свяціла сонца, быў яркі летні поўдзень з мяккімі белымі воблачкамі ў сінім небе, з лёгкім ветрыкам. Мясціна, дзе гулялі хлопчык з матыльком, знаходзілася на невысокай травяністай выспе, у самым сутоку 2 рэк. Якраз тут залатая ад сонца свіслач улівалася ў срэбную ад сонца бярэзіну. Чуўся плёскат вады. Лётала мноства прыгожых стракоз. Але матылёк быў адзін на цэлым свеце, і толькі за ім цікавілі радасна насцярожаныя карычневыя вочы хлопчыка. Маці ішла непадалёку, несла ў белай кужэльнай посцілцы вялізнае бярэма лугавых і рачных кветак, духмянай сакаўной травы.
Дома яна разбярэ ўсю гэтую прыгажосць на тоненькія пучочкі, будзе сушыць да самых маразоў. І тады іхняя невялікая хатка напоўняцца такімі багатымі, такімі дзівоснымі пахамі, што аж бычыны пухір, якім зацягнута акно, разадзьме свае поўныя шчокі і нібы засмяецца. Часам маці спынялася, здымала з плячэй клунак, нізка нахіліўшыся, нешта шукала ў траве. Потым узнімала галаву, прыклаўшы ад сонца стрэшкай далонь да вачэй, гукала сына. «Мірошка, я тут», — ціха азываўся хлопчык, каб не спудзіць прыгужана матулька, які зноў уладкоўваўся на залітую сонцам кветку. Нарэшце Мірошку пашанцавала. Ён кінуўся грудзьмі ў траву, тварам упаў у гарачыя кветкі і схапіў, злавіў матылька. Радасць распірала грудзі. Ён перавярнуўся на спіну, убачыў над сабой сакавіты блакіт. Мірошка захлынуўся ад шчасця. «Мама, паглядзі!» — закрычаў ён. «Я злавіў!» Маці здзіўлена азірнулася, трымаючы ў руках зялёны пук травы. Срэбная гарошына поту кацілася па смуглым ілбе сына. «Я злавіў!» — крычаў Мірошка. Сынаў голас, падалося ёй, разлятаўся над свіслаччу і бярэзінай, над сінімі зарэчнымі лугамі і лясамі, над усім светам. Сынаў голас, падалося ёй, аж да аблокаў даляцеў. «Ты што, сынок?» — ціха спыталася маці, а ён ужо бег да яе, босы, русагаловы, у расхрыстанай палатнянай кашулі. Медны крыжык агніста блішчаў на загарэлых грудзях. «Паглядзі!» Ён асцярожна вузенькай шчылінкай адкрыў цесна сплеценыя далоні, быццам нёс у іх ваду і баяўся праліць нават кроплю. «Ён жывы!» — часта дыхаючы, сказаў Мірошка і глянуў маці ў вочы. «Прыгожы!» Але вочы маці, такія добрыя, такія светлыя, адно імгненне пацямнелі, спалохаліся, зрабіліся калючымі і непрыгожымі. Мірошку страшэнна уразіла, усяго скаланула такая раптоўная перамена ў матчыных вачах. «Што ты нарабіў, сынок?» — бялеючы ў шчоках, прашаптала маці. «Ты захубіў душу продка. Вой-вой, мне ж зімна робіцца. Ты душу продка забіў». Клунак упаў у яе з плячэй. Плечы паніклі, вочы патухлі. Мірошка, як аглушаны громам, з непаразуменнем глядзеў на маці. Адчуванне нечага жахлівага, непадуладнага розуму зрабіла мяккімі, як не сваімі, ногі. Успацелі далоні рук, і ён расчапіў далоні, і матылёк, нязграбна махаючы крылцамі, як бы кульгаючы, паляцеў у бок ракі. «Ты пакалечыў душу продка, але, дзякуй Богу, яна жывая». Маці апантана перахрысцілася, ухапіла Мірошку за руку, ускінула на плячо клунак з травою і амаль бегма пашыбавала дадому, у гарэлую весь. Яны хуценька ішлі праз лес, з густога хмызняку, глопаючы крыллямі, раптам спалохаўшыся іх, і рванулася сава, вялікі знобкі цень махнуўся над імі. Мірошка з маці аж прыселі з перапуду. Сава праляцела нізка над сцежкаю. Прайшоўся па вершалінах верхавы вецер. Цёмны лес ажыў, загуў, замахаў галінамі рукамі. «Ты пакалечыў душу продка», — нібы чулася Мірошка ў гэтым густым гняўлівым гудзе, і хлопчык уздрыгнуў, яшчэ мацней прыляпіўся да матчы на рукі, яшчэ шпарчэй замільгалі чорныя цвёрдыя пяткі. Хутчэй бы дадому, думалася яму, хутчэй бы ўбачыць браціка, сястрынка і бацьку. Сцежка прадзіралася праз яловую асінавую гушчэчу. Магутныя дрэвы засланялі сонца, і ў лесе панаваў срэбна-шэры паўзмрок. Маці не казала ні слова, моўчкі праставала ўперад. Сэрца ў Мірошкі калацілася ад страху і ад стомы. Нарэшце запахла цёплым дымам, забрахалі сабакі, забэкалі авечкі, за дрэў паказалася гарэлая весь.
15 або 20 дворышчаў паўкругам ляпіліся на дзірвановым узлобку, які вытаркаўся пасярод яловых і бярозавых лясоў. Некалі Пярун кінуў вогненную стралу з неба, і весь узялася полымем, згарэла датла. Доўга людзі, продкі Мірошкі, ваявалі з агнём, закідвалі яго зямлёй, хвасталі яловымі лапамі, выганялі са старых пнёў з дуплаў дрэў. Нанова адбудавалі весь і назвалі яе гарэлай вессю. Лес-дарамняк, што з усіх бакоў аточваў весь, вельмі пацярпеў ад вогненнай буры. Агонь злізаў з дрэў кару і яшчэ і зараз не-не ды ўбачыш чорны дуб альбо чорную бярозу. Увесе спакон веку жылі абшчыною па ўставах і ўроках князёў свіслацкіх смерды рольнікі. Мёдам, воскам, бабрамі і куніцамі расплачваліся яны з князямі, давалі коні для княжацкіх паходаў. Затое ніводная суседская абшчына, баючыся князя, не каратала, не перачэсвала іхнія межавыя знакі, што сякерою высякаюцца на дрэвах, і сядзелі смерды на прадзедаўскай зямлі, і зямля гэта іх карміла. 3, 4, 5 летаў радзіла зямля, але паступова сіла яе слабела, як бы замірала. І тады ўсёй абшчыною наступалі на лес, высякалі і палілі яго, карчавалі пні, рыхтавалі новую раллю. А пакінутае поле пакрысе зарастала хмызняком, лядзела. Хаты ў гарэлай весі былі зрублены з асінавых круглякоў, 4 вугламі стаялі на каменях рахавіках. Крылі хаты дранкай, але пасля вялікага пажару некаторыя сем'і вымушаны былі з-за нястачы карыстацца саломаю і чаротам. «Дзе ты так доўга была?» — Настасья запытаўся Рацібор, бацька Мірошкі. Ён сядзеў на замшэлым валуне каля іхняй хаты, з вялізнай кучы нарэзанай лазы выбіраў доўгія гнуткія лазіны, плёў дзверцы для ёза. Гэтым ёзам перагароджваюць раку ў час лоўлі рыбы. На бацьку была такая ж, як на Мірошку, белая палатняная кашуля з рудымі плямамі ад поту пад пахамі. «На звонкім беразе зелля рвала», — адказала Настасья, пацягнула Мірошку за рукаў. «Ідзі ў хату, стань на калені перад бажніцай і прасі ў Бога, каб дараваў табе грэх». Мірошка, хладзеючы сэрцам, ступіў у паўзмрок хаты. Падлога ў хаце была вымашчана з шырокіх асінавых дошак. Пахла вымытымі дубовымі лаўкамі, якія стаялі ўздоўж сцен, і льнянымі ручнікамі. Пад закуранай столлю вісела калыска, у якой спаў маленькі брацік Мірошкі Дамажыр. Печ займала амаль чвэрць хаты. Насупраць печы ў сцяне было прасечана валакавое акно для дыму, якое засоўвалася шырокай дошкай. Для сонца і святла было ў хаце чырвонае акно, большае і весялейшае за валакавое. Свяцец з абсмаленай лучынаю тырчаў з бэлькі. Ад печы да глухой сцяны былі наштукаваны палаткі, на якіх так добра спіцца, калі галосіць з панадворку восеньская халадэча. На сценах і на столе маці панавешала вяночкі з васілікоў і рамонкаў, букецікі з сушаных траў, якія пахлі соладка і дурманна. Мірошка, ступаючы на пальчыках, каб не разбудзіць брата, прайшоўся ў чырвоны кут, стаў перад бажніцаю на калені. Маці запаліла жоўтую тоненькую свечку. Асвяціўся Божы твар на іконе. У Бога былі строгія вялікія вочы, якія пранізвалі душу на вылёт, нібы стрэлы вояў князя Рагвалода Свіслацкага. Мірошка асцярожна стукнуўся лбом аб падлогу. «Божа, выратуй душу прадзеда, навошта ты яе зрабіў матыльком? Матылёк такі слабы, безабаронны, яго можна кінуць у раку ветер, скляваць птушк, а град, а снег. Куды хаваюцца ўзімку матылькі? Божа, зрабі дзедаву душу лясным голубам або мядзведзем. Лепей мядзведзем, бо людзі паважаюць і баяцца яго».
Мірошка гутарыў з Богам, і нечаканыя, незразумелыя сабе самому думкі захліствалі галаву. Ён баяўся гэтых думак, але яны накочваліся, як хваля на бераг, і не было ад іх паратунку. Які Бог галоўны? Гэта ў хаце на абразах ці той, які хаваецца ў лесе і які вычасаны з высокага дубовага кругляка. Маці моліцца гэтаму Богу, баіцца яго, але часам ходзіць і да таго Бога, ляснога. Ходзіць каратком і падарункі яму носіць. Як ён, Мірошка, не прасіўся, маці ні разу не ўзяла яго з сабой у адведкі да ляснога Бога. Усё-такі, пэўна, гэты хатні Бог галоўны, бо лясны стаіць пад дажджом і снегам, з непакрытай галавою стаіць уначы, і ніхто не паліць перад ім свечак. На ляснога Бога, пэўна ж, запаўзаюць мурашкі, садзяцца стракозы, а хатняму Богу заўсёды цёпла і ўтульна. Раптам за спіну Мірошкі нешта грукнула. Ён спужана азірнуўся, падалося, што вылазіць з-пад печы дамавік Чур, дух мёртвых продкаў. Мірошка ніколі не бачыў яго, але кажуць, што ў Чура на галаве рожкі, на руках і нагах не пальцы, а капыткі. Ды замест Чура перад Мірошкай стаяў стрый Якаў, стрый дзядзька па бацьку, трымаючы ў руках лук. На поясе ў Якава вісеў скураны тул са стрэламі, тул калчан. Якаў быў старэй на 6 сонцаваротаў за Мірошку, але яны сябравалі, не было ў іх між сабою тайнаў. Мірошка вельмі ўзрадаваўся Якаву, бо страшна было аднаму ў змрочнай ціхай хаце. «Нехта паруша нашы борці», — сказаў, усміхаючыся Якаў. «Ці ліха чалавек, ці мядзведзь? Ты хочаш, Мірошка, есці мёд? Гайда са мною, праверым, хто любіць наш мёд». Пайшлі, Якаў, не хаваючы радасці, усклікнуў Мірошка. Багі і хатні лясны ўжо трохі надакучылі яму, і ён баяўся іх і рашыў хутчэй пайсці ў лес, каб, абміраючы душой, не думаць пра багоў, не чакаць іхняга гневу. Ён любіў Якава і зайздросціў яму. Ён хацеў хутчэй вырасці такім спрытным, дужым, адважным і вясёлым, як Якаў. Выйшлі на двор, ярка-белыя дробныя трэскі валяліся на зямлі. Мірошкаў бацька вычасваў прычавіны для ёза. Бледна-залаты шар сонца дасягнуў у небе вышэйшай кропкі і пачаў скочвацца ўніз. Гулі чмялі і пчолы. Якаў ішоў наперадзе, высокі, гнуткі, хуткі. Мірошка ледзь паспяваў за ім. Загаласілі, запішчалі вечаровыя камары. Якаў хоць быў дзядзькам Мірошкі, братам ягонага бацькі, жыў у іхняй хаце, у іхняй сям'і. Бацькі ягоныя загінулі ў час вялікага пажару, сваю сям'ю ён яшчэ не займеў, і даводзілася перабівацца па чужых кутках. Мірошкаў бацька апошнім часам усё часцей хмурыўся, усё глыбей уздыхаў, але пакуль што маўчаў. Яны ішлі па вечаровым лесе, і Якаў казаў Мірошку: «Хочаш, вунь у той дрэўца патраплю стралой? Хочаш, з елкі шышку саб'ю?» І страляў, і трапляў у дрэўца, і збіваў шышку, і смяяўся. Мірошка захапляўся яго спрытам і зайздросціў яму. Нарэшце падышлі да бортных дрэў. Жыхары гарэлай весі ставілі на бортных дрэвах, кожны на сваіх, знамёны, знакі, якія гаварылі ўсім навакольным людзям, каму належыць тое ці іншае пчалінае гняздо. Мірошкаў бацька звычайна высякаў на дрэвах 2 стралы, што перакрыжоўваліся адна з адною. Няпростая справа прывабіць пчол, вольных мітуслівых працаўніц у свой вулей. Трэба папрацаваць, трэба апырскаць сваю борць настоймі з пахучых траў і кветак, мёдам, воцатам. Асцярожныя пчолы высылаюць ва ўсе бакі разведчыкаў, якім трэба адшукаць для пчалінай сям'і жытло. Паселяцца пчолы ў борце, пачнуць насіць мёд, мацнець, набіраць сілу, ды раптам прыходзіць вялікі ласун, мядзведзь са сваёй заграбастай лапай.
Супроць мядзведзя робяць падкуры, укопваюць каля дрэва вострыя тоўстыя колікі, навешваюць каля вуллю гладкія цяжкія бярвенні. Каране мядзведзь бервяну лапай, хоча адкінуць яго ў бок, а яно вяртаецца, балюча б'е мядзведзя па галаве. А жраве мядзведь шалее, б'е бервяну лапамі, ды бервяно, як жывое, адказвае ударам на удар. Мірошка з Якавам якраз і убачылі такога мядзведзя. Розна равучы, ён лез на падкур памёт. З дрэва злупілі перад гэтым кару, яно было голае, лапы ў мядзведзя залізгалі, ды мядзведь, хто толькі яго навучыў, цёрся лапамі аб лясную зямлю, набіраў на кіпці ігліцы і пяску і зноў спрабаваў забрацца на дрэва. Якаў нацягнуў цеціву лука, і страла са свістам упілася мядзведзю ў сцягно. Ён ярасна зароў, зваліўся з-пад кура, узняўся ва ўвесь рост, пагрозліва памахаў усяму наваколлю лапамі, але ўсё-такі забыўся пра мёд. Бордзенька пабег у свой бярлог. «Будзеш ведаць, як хадзіць у чужы мёд», — смеючыся, сказаў Якаў. Мядзведь разумней за некаторых людзей. Лезе на дрэва, бух, зваліўся. Не стогну, не енку, сам вінаваты. Але ідзе па лесе, шышка з елкі ўпадзе, стукне па лбе, як падскочыць мядзведь, як зараве, як зазлуе. Смяхоцце ды і толькі. Падышлі да ляснога ручая. Мірошка прыклаўся губамі да струменьчыка, папіў вады. Ружовыя промні вечаровага сонца мякка асвятлялі палянку, на якой прыпыніліся Якаў з Мірошкам. Па беразе булькатлівага ручая, прадзіраючыся праз хмызняк, дабраліся да свіслачы. Мноства баброў працавала тут. Бабры рэзалі дрэўцы, сплаўлялі іх уніз па цячэнню. «Глядзі», — раптам зашаптаў Якаў і рукой, у якой трымаў лук, паказаў на раку. Нізка седзячы ў вадзе, супрацьлеглага берага плыў човен. Малады светлавалосы хлопец, стаўшы на левае калена, часта і моцна гроб шырокім вяслом. За спінаю хлопца сядзелі двое мужчын у высокіх маерках з белай воўны. Маерка — мужчынская шапка. Насцярожана узіраліся ў надрэчны хмызняк, дзе затаіліся Якаў і Мірошка. Човен вузкім носам уразаўся ў шархатлівую асаку. Незнаёмцы выскачылі на бераг, похапкам азірнуліся, выцягнулі з чоўна чалавечы труп і, ломячы зялёны чарот, па калена правальваючыся ў твань, хуценька панеслі яго ў глыб лесу. Хлопец-вясляр застаўся ля чоўна. Праз нейкі час мужчыны ў белых маерках вярнуліся, пакінуўшы труп у лесе. Човен панёсся туды, адкуль толькі што прыплыў. Мёртвы стары з вялікай лысай галавою ляжаў на пясчаным пагорку. Зялёная муха поўзала па маршчыністай шчацэ. Страла з абламаным апярэннем тырчала ў старога ў грудзях. «Хто яго забіў?» — шэптам спытаўся Мірошка. Людзі з таго берага, не зводзячы вачэй са старога, таксама шэптам адказаў Якаў. Але яны, ты бачыў, прывезлі труп сюды, на зямлю нашай абшчыны. Яны хочуць, каб наша абшчына заплаціла князю Рагвалоду Свіслацкаму дзікую віру. Бяжым увесь, Мірошка. Дзікая віра панеслася па гарэлай весе пасля таго, як туды прыбеглі Якаў з Мірошкам. Гэта былі страшныя словы. Стогадовыя дзяды разам з маленькімі карапузікамі, якія толькі што навучыліся хадзіць, пачуўшы гэтыя словы, шчыльней зачынялі дзверы хат, засцярогаю пазіраючы на пацямнелыя вечаровыя вокны. З навакольных лясоў і балотаў паўзла ўвесь трывога, нават, здавалася, паветра было насычана ёю. Галасілі жанчыны, ніхто не мог заснуць. Самыя адважныя мужчыны, узяўшы сякеры і рогвіцы, з якімі ходзяць на мядзведзяў, запалілі каля дубовага крыжа, што стаяў на ўскрайне гарэлай весі, вогнішча, гуртом сядзелі ўкруг яго. Чаму ж так напалохала ўсіх дзікая віра? Не з-за грыўняў, які кожная сям'я, кожны дым
Дым падатковая адзінка ў старадаўні час. Павінны былі заплаціць за тое, што на зямлі абшчыны знойдзена мёртвае цела, а забойца невядомы. Грыўні, як бы не было невыкрутна, можна адшукаць. Жахлівым было тое, што нябожчык нёс праклён абшчыне і зямлі, на якой ляжаў. Дакрануўшыся да зямлі гарэлай весі, нябожчык як бы атручваў усю гэтую зямлю, яе ваду і траву. Заўсёды пасля такога чорны мор навальваецца на жывёлу і на людзей. Што не рабі, закопвай труп, спальвай, кідай у рэчку, вязі на чужое поле, пячатка праклёну застаецца. Раней, яшчэ калі не было грэчаскага бога, а людзі маліліся драўляным балванам на капішчах, капішча месца пакланення паганскім багам, прыносілі чалавека ў ахвяру, і цёплая чалавечая кроў змывала праклён. Але новы бог, Христос, забараняе пазбаўляць чалавека жыцця. Трэба зарэзаць чорнага казла, кроў разліць у ваколіцах весі, а рогі закапаць пад святым крыжам. Параіў абшчыннікам самы стары жыхар весі Гняздзіла. Ягоны дзед калісьці быў вешчуном. Знайшлі чорнага казла, пры святле вогнішча адрэзалі яму галаву, усё зрабілі так, як навучыў Гняздзіла. Трывога трохі адпусціла людзей. Выдзеўблі з тоўстага дуба труну, і пад покрывам ночы самы адважны з мужчын і Якаў паміж імі узялі нябожчыка, паклалі ў труну, як у човен, і аддалі хвалям свіслачы, сказаўшы: «Вада дае, вада бярэ». Мірошка, стаіўшыся на палатках, не мог заснуць. Даўно заснулі бацькі. Пахныкаўшы, як звычайна, заснулі брацік Дамажыр і сястрычка Тэкля, а ён, лежачы ў цішыні, зноў і зноў успамінаў твар старога нябожчыка, калі яны з Якавам убачылі яго. Зялёная муха, што паўзла па шчацэ старога, нячэпна мільгацела ўваччу. І як ён не заплюшваў вочы, як не варочаўся з боку на бок, не было ад яе паратунку. «Няўжо я таксама паўмру?» — думаў Мірошка, «няўжо і мяне засыплюць некалі зямлёй? Як жа гэта? Я ж так люблю маці з бацькам, і Дамажыра, і Тэклю, і стрыя Якава люблю. Я люблю слухаць, як булькочуць свіслач з бярэзінай, як лес шуміць увесную восень. Люблю на дождж глядзець, калі дзятлоў вельмі чуваць, будзе дождж. Сыч крычыць па начах на дождж. І ўсё гэта ведаю, ад бацькі ведаю. Дык няўжо я памру?» З вялікім трапятаннем у душы, з вострым страхам і такой жа вострай цікаўнасцю ён звяртаўся ў думках да таго, хто трымае ў сваіх руках усё жывое, хто дае і адбірае жыццё, каму моліцца маці. «Зрабі, каб мы усе жылі і ніколі не паміралі», — прасіў ён. «Зрабі, каб прадзедава душа, якую я сёння пакалечыў, не са злосці пакалечыў, не пракляла мяне. Калі ты ўсё можаш, завядзі дзікую віру ў дрыгву, у пясок плывун, каб яна не знайшла дарогі ў гарэлую весь». Мірошка пачаў ужо засынаць, ужо думкі рваліся, блыталіся ў галаве, як павыцінне пад ветрам свежаком. Але раптам крокі пачуліся з панадворку, лёгкія, хуткія. Гэта Якаў вяртаецца з лесу, ідзе адтуль, дзе аддавалі рацэ нябожчыка. Адразу ж усхапіўся Мірошка. Ён таропка, але бесшумна спусціўся з палаткаў, адкінуў дубовую завалу на дзвярах, выйшаў пад начное неба. Перунуў шлях, млечны шлях, зяў над гарэлую вессю. Абложна з усіх бакоў шумеў лес. На балоце чуўся чэкат дзікіх качак. «Стрый!» — ціха паклікаў Мірошка. «Якаў!» І раптам яму зрабілася так страшна, аж мароз па скуры пайшоў. Аж падалося, валасы ўзвіліся дыбком і пачалі тоненька патрэскваць на галаве. Ён зразумеў, што гэта не Якаў, што Якаў яшчэ на рацэ, а ў 3-4 сажнях ад яго чарнеюцца нейкія чужыя,
маўклівыя людзі, быццам прывіды, што ўсталі з пракаветных здзірванелых курганоў. Мірошка хацеў ускрыкнуць, хацеў ірвануцца назад у хату, але нядольная млявасць прыляпіла ногі да зямлі. «Бяры малога», — ледзь чутна прагучаў старэчы голас, і Мірошку накінулі на галаву нешта мяккае, халоднае, шчыльнае, напэўна, мяшок. Ускінулі на плячо і панеслі, як воўк носіць авечку. Усё гэта адбылося хутка-хутка, як воласу перагарэць. «Прынясем трэбу дзікай віры, трэба ахвяра. І яна пашкадуе ўвесь», — данёсся да Мірошкі ўсё той жа голас. Дык вось што хочуць з ім зрабіць, яго ж, пэўна, зацягнуць у гушчар да ляснога бога, там заб'юць і ягонай крывёю змажуць сухія вусны драўлянаму лясному богу. Дзе ж сапраўдны бог, нябесны бог, чым ён не дапамагае? «Хутчэй, хутчэй», — падганяў таго, хто нёс Мірошку, усё той жа агідны голас. Мірошка праз мяшок з усім адчаем, з усёй злосці ўпіўся зубамі ў чужое ненавіснае плячо, крутнуўся ўсім целам. Сіла, якую выгнаў з цела страх, зноў вярнулася. Незнаёмец войкнуў ад болю. Мірошка з мяшком на галаве плёхнуўся на зямлю. Ён імгненна ўскочыў на ногі, садраў мяшок, закрычаў на ўсе грудзі прарэзліва, адчайна: «Мама! Якаў!» і рынуўся ў цемру, на нейкі міг апярэдзіўшы злыя страшныя рукі, якія гатовы былі зноў схапіць яго. «Трымай малога!» — закрычаў стары, і Мірошку падалося, што гэта голас гняздзілы. Але хіба можна было утрымаць Мірошку? Як на крылах імчаў ён да матчынай хаты, страла з лука не змагла б дагнаць яго. Ён дабег, даляцеў да хаты, бухнуўся ў нізкія дзверы і на парозе сутыкнуўся з маці. «Мама!» Толькі і крыкнуў Мірошкі, і зямля паплыла з-пад ног, перакуліўся, пачарнеў срэбны перунуў шлях і патух, быццам не было яго на небе. Доўга хварэў Мірошка. Чорная ліхаманка пасялілася ў ім. Ні зеллем, ні шэптам, ні святой вадой нельга было яе выгнаць. І ніхто не ведаў, што будзе з ім, бо чалавеку не дадзена ведаць свой час. Рыбы трапляюць у невад, птушкі заблытваюцца ў село, сыны чалавечыя робяцца ахвярай сваіх вёснаў і зім. Той, хто нарадзіўся, павінен памерці. Такі непарушны закон прыроды, але ж Мірошку было ўсяго 10 сонцаваротаў. І аднойчы ён адчуў, як зноў наліваюцца сілай рукі і ногі, як вочы, што звыкліся з паўзмрокам хаты, прагнуць глянуць за небасхіл, увабраць у сябе сонечныя промні, начныя зоркі. «Сынок!» — шчасліва заплакала маці. «Мы ж ужо думалі, што ты грабніцай пахнеш, памрэш, жыві, сынок!» І моцна пацалавала Мірошку. За час, калі хварэў Мірошка, у гарэлую весь прыязджаў княжацкі вірнік са сваім памочнікам. Яны прыпыніліся на пастой у бортніка Чырвона, і заплаціла весь дзікую віру, бо, як гаворыцца ва ўставах князёў свіслацкіх, у іхняй зямлі, у іхняй верві, верв абшчына, галава ляжала. Акрамя таго, заплацілі смерды за чырвоную рану 30 грыўняў і за сінюю рану 15 грыўняў. Акрамя таго, дала весь верніку і памочніку ягонаму корм на сядміцу, сядміца тыдзень. 7 вёдзер соладу, сыр, хлеба, колькі могуць з'есці, курэй па 2 на дзень, аўса да 4 коней, і рыбы мноства вялікае, і мёд. Ужо зіма гула над пушчай, калі адчуніў Мірошка. Мароз ядрэц камяніў зямлю, снег заваліў усе дарогі, усе самыя вузенькія сцяжынкі. Дрэнна было звярам вялікім і малым, зямля ўжо не хавала іхнія сляды. Мядзведзі, падлусцеўшы за лета, клаліся спаць. Ваўкі беглі гайнёю, і лютыя галодныя ваўчыцы былі ў іх за павадыроў. Маці сядзела за працніцай каля маленькага, закаванага празрыстым лёдам акна і спявала. А на тым двары
ды стаяць горы высокія, а на тых гарах ды ляжаць брусы цясовыя, а на тых брусах ды стаяць стаўбы маляваныя, а на тых стаўбах ды вісяць катлы адліваныя, а пад катламі ды гараць агні ясненькія, ды ідуць дымы сіненькія, там сядзяць дзядкі старэнькія. Мірошку дужа цікава было ведаць, дзе знаходзіцца гэткі двор, дзе можна ўбачыць гэтыя горы, брусы, стаўбы і катлы. Але маці толькі сказала: «Так моя бабка пяяла». Прыйшоў Якаў, весела усміхнуўся Мірошку, скінуў з пляча на падлогу маладую забітую казулю. У казулі былі прыгожыя масляніста-цёмныя вочы. «На звонкім беразе падстрэліў», — пахваліўся Якаў. «Айда, Мірошка, нешта пакажу». Мірошка апрануў тоўстую карычневую світку, поршню з цёплымі анучамі на ногі, шапку-аблавушку з воўчай футры. Зіма разбяліла гарэлую весь, усё было заслана снегам, ды якім пушыстым, мяккім, бязважкім. Снег, калі прыгледзецца, быў сатканы з маленькіх прыгожых белых зорачак. Мірошка браў гэтай зорачкі на далонь, і на цёплыя далоні яны пакрысе пачыналі плаваць, як плавае свіны тлушч на разагрэтай патэльні, а потым знікалі. Толькі бліскучая кропелька вады заставалася ад іх. «Я табе канёк зрабіў», — сказаў Якаў. «Добры канёк, касцяны, з бычынай косці вытачыў. На Свіслычы будзем катацца, там ужо лёд пластом ляжыць». Мірошка з радасцю скапіў канёк, валовымі жыламі прыкруціў яго да нагі. Так і пабег да рэчкі па снезе з каньком на правай назе. У самым сутоку Свіслычы і Бярэзіны знайшлі месца, дзе амаль не было снегу, і Мірошка, адштурхнуўшыся левай нагою, ездзіў на каньку ад берага да берага, выразаючы на лёдзе мудрагелістыя блытаныя ўзоры. Якаў ляпіў сняжкі і цаляў імі ў Мірошку. Весела і горача было абодвум. Раптам на стромым беразе Бярэзіны, які быў густа засыпаны снегам, Мірошка ўбачыў тонкі струменьчык дыму. Ён спыніўся, прыглядзеўся пільней. Так, дым быў, і выходзіў гэты дым як знутры зямлі, з нейкай высока ўзнятай над ракою нары, што здалёку здавалася маленькай чорнай кропляй. «Што там такое?» — здзіўлена спытаўся Мірошка ў Якава. «Дым? Я бачу, што дым, але хто там што паліць? Там жыве чалавек». «Чалавек? У снезе? Там жыве пустэльнік. Прыйшоў на гэты бераг, як яшчэ цыцку я сасаў. Выкаваў себе нару і жыве. А што ж ён есць? Калі рыбіну голымі рукамі спаймае, калі карэньчык салодкі зямлі выкапае, а летам яшчарак ловіць. Яшчаркі любяць на гарачым пяску грэцца». «Яшчарак?» Мірошка аж рот разявіў ад здзіўлення. Ніколі не чуў ён пра такое, не бачыў такога. У норах жывуць лісы, краты, барсукі, але каб чалавек, да яшчэ ўзімку. «Хлусіш ты, напэўна, стры», — недаверліва сказаў Мірошка. «Я ніколі не хлушу», — пакрыўдзіўся Якаў. «Буду я табе хлусіць. Ды глядзі, вунь ён з нары вылазіць». І сапраўды, нейкая дзіўная істота на чацвярэньках выпаўзла з-пад зямлі. Пэўна, пустэльнік прывыкаў да дзённага святла, бо колькі імгненняў, апусціўшы, унуруўшы галаву, стаяў на чацвярэньках у глыбокім снезе. Ён быў абкручаны звярынымі шкурамі. Вось выпрастаў спіну, узняў галаву з доўгаю грываю сівашэрых валасоў. «Ён босы», — сказаў Якаў. «Босы? Дык жа снег, мароз. Мінулай зімой я бачыў там сляды босых ног. Кажуць, некалі ён быў княжычам у чарнігаўскай зямлі, ды з князем бацькам заспрачаўся, і князь пракляў яго. Так ён зрабіўся ізгоем і прыблукаў у нашы мясціны. Ізгоі — асобы, якія страцілі сваю сацыяльную прыналежнасць, выйшлі з абшчыны, выкупіліся з халопства,
разарыліся і гэтак далей. Паганскаму Перуну моліцца. Можа, падымемся да яго, несмела прапанаваў Мірошка. Не трэба. Ён не любіць людзей, хаваецца, калі ўбачыць людзей. Ён толькі з Богам размаўляе, а не з людзьмі. Мірошку адразу расхацелася катацца. Ён скруціў канёк з нагі, засунуў яго ў кішэню світкі. Зноў глянуў уверх, але пустэльніка ўжо не было, і дыму не было. Давай, Якаў, хлеба яму хоць акрайчык прынясём. Ён жа, пэўна, даўно не еў хлеба. Даўно, згадзіўся Якаў. А ты, Мірошка, добры. Сэрца ў цябе добрае. Я і сам хацеў пустэльніку гэтаму хоць нешта занесці. Шкада яго. Але не возьме ён хлеб. Не возьме? Панік супуціўся Мірошка. Не возьме. Ён жа ад людзей, ад белага свету, ад хлеба і мёду уцёк. Назаўжды уцёк. Як гэта можна ад хлеба уцячы? Жыць без хлеба? Шчыра здзівіўся Мірошка. Звяры ж без хлеба жывуць. Дык ён жа чалавек. Яны замоўклі, паціху ішлі кожны са сваімі думкамі. А доўгавалосы худы чалавек, сцяўшыся ў камяк, сядзеў у сваёй нары, глядзеў на чорны мёртвы попел, што застаўся ад невялічкага цяпельца. Хукаў на рукі і пакрысе як бы дранцвеў, засынаў, каб зноў пабачыць ува сне зялёную вясну, спякотнае лета, залатавокіх імклівых яшчарак на сыпучым сонечным пяску. Ува сне ён сам рабіўся вёрткай яшчаркай, увічваўся ў сухі, такі мяккі і такі цёплы пясок. Прайшло некалькі дзён. Гулі завірухі, круціўся снег, знянацку, як птушка з мокрымі крыламі, прылецела адліга. Набліжаліся каляды. Мірошку, што б не рабіў, усё успамінаўся, заплываў у думкі і сны пустэльнік у сваёй халоднай няўтульнай нары. Як ён там жыве, аб чым марыць, седзячы каля маленькага цяпельца. І Мірошка не вытрымаў, кратком ад маці ўзяў паўбохана хлеба, жменю шары солі, якую прывозяць з Галіча, і пайшоў да пустэльніка. Нават Якаву ён не сказаў пра гэта. Трымаючы клоначак з хлебам і соллю, ён узбіраўся па заснежанай строме, і сэрца калацілася ад вышыні і страху. Як сустрэне яго таямнічы пустэльнік? Што скажа? Вось і нара. Снег каля ўваходу прытаптаны, прыплясканы босымі нагамі. Валяюцца касмалі сухой травы, дробныя галінкі дрэў. Ад цішыні звініць увушшу. Мірошка прыпыніўся ў разгубленасці. Пустэльнік вынырнуў з нары нечакана. Ён не здзівіўся, убачыўшы Мірошку, сеў на снег, падклаўшы пад сябе сасновы чурбанчык. Быў ён акінуты калматай торовай шкурай, якая мацавалася на шырокім скураным рамяні, што апяразваў ягоную шыю. Доўгія шэрыя валасы падалі на плечы, закрывалі вочы, і вочы мігцелі з-пад валасоў, як сінія вугалі. Пустэльнік быў босы, нават пальцу не падкурчваў ад холаду. Шырокія цёмныя ступакі стаялі на снезе спакойна, не варушачыся. Мірошка развязаў клоначак, паклаў перад пустэльнікам на снезе хлеб з соллю. Іскрынка здзіўлення ўспыкнула ў сініх спакойных вачах. «Хто ты?» – ціха запытаўся пустэльнік, не дакранаючыся да хлеба і солі. «Я Мірошка, сын Ратибора з гарэлай весі. Чаго ты хочаш? Я прынёс табе хлеб і соль. Еш?» «Хлеб?» Пустэльнік глянуў на клоначак, потым на Мірошку. «Я раздам яго птушкам. Зімой птушкі галодныя». «Еш сам», – сказаў Мірошка. Але пустэльнік замоўк, нібы не пачуў ягоных слоў. Пэўна, думкі ягоныя лёталі далёка і ад Мірошкі, і ад гэтага берага, і ад нары, у якой ён зімаваў. Ён пазіраў на неба, на слаістыя ледзяныя воблакі. Ён сам здаваўся Мірошку самотным шэрым воблакам, якое прыплыло з халоднага неба, упала на гэтую снежную строму
і няма ў яго болей сілы, каб зноў узвіцца ў неба. Хочаш ведаць, што тут будзе праз 10 сонцаваротаў? Нарэшце глянуў на Мірошку пустэльнік. Свіслач пацячэ назад, да сваіх вытокаў пацячэ. Зямля перавернецца, і на месцы нашай зямлі стане рамейская зямля, а на месцы рамейскай нашая. Дрэвы будуць расці каранямі ўверх, звяры пакрыюцца пер'ем, а птушкі поўсцю. Мірошку зрабілася страшна. Ён зразумеў, што Бог узяў у пустэльніка розум. Ён хацеў спускацца са строма ўніз, але пустэльнік з нечаканай паспешлівасцю схапіў яго за руку, зноў загаварыў. І на лузе вырастуць жалезныя кветкі, і будуць сыны піць мёд з чарапоў сваіх бацькоў. «Дядзечка, пусці!» — усхліпнуў Мірошка. «Мяне маці чакае. Памаліся, дядзечка, за гарэлую весь, каб не прыйшла у яе дзікая віра». Але вочы пустэльніка гарэлі незямным іскрыстым святлом. Ён усё мацней сціскаў руку Мірошкі і гаварыў. «Чарапаха народзіць пеўня, у ваўка вырасце 5-я нага. У калодзежах будзе не вада, а малако. Людаед з жалезнымі пальцамі і вогненным вокам на патыліцы будзе хадзіць па гарадах і весях». Пустэльнік раптам зарагатаў, закідваючы назад вялікую даўгавалосую галаву. Мірошка рвануўся, кулём пакаціўся ўніз, а ўслед яму рагатаў і крычаў пустэльнік. «Сонца будзе ўзыходзіць ноччу, а месяц днём, і будзе чалавек шукаць чалавека». Мірошка пабег па заснежанай рацэ, прарэзліва рыпеў пад нагамі снег, як бы рагатаў разам з пустэльнікам. Страх гнаў Мірошку, не даваў прыпыніцца. «Стой!» — крыкнулі раптам за спінаю. Мірошка ад нечаканасці аж упаў. Калі ён узняў галаву, то ўбачыў 2 верхавых, што на стомленых шэрых ад поты конях ехалі цераз раку. З кожным з коннікаў беглі зменныя коні, таксама вельмі здарожаныя. Сядзельныя торбы былі не надта тоўстыя. Пэўна, не адзін дзень верхавыя сядзелі ў сёдлах. Яны дагналі Мірошку, і сінявокі рыжавалосы вой спытаўся: «Адкуль ты, хлопчык?» Ён глядзеў на Мірошку са спагаднай усмешкай. Паверх кальчугі яго быў накінуты прыгожы бабровы кажух. Зяла пад зімовым сонцам кап'ё. Мірошка маўчаў. Як і ўсе жыхары гарэлай весі, ён не вельмі рады быў сустрэчы з узброенымі людзьмі. Але верхавы па-свойму зразумеў ягонае маўчанне. «Ганарысты», — сказаў верхавы. «Носа крукам не дастанеш. Кату па пяту, а горды». Ды спалохаўся ён, халадок, умяшаўся ў гаворку ягоны спадарожнік, маладзенькі бялявы. «Маўчы, Грыкча, калі кажа старэйшы», — перапыніў яго халадок. Ён саскочыў з каня, падышоў да Мірошкі. «Не бойся нас, малы». «Я не малы», — адным духам выпаліў Мірошка і смела глянуў вочы халадку. «Ого!» — засмяяўся халадок. «Дык, можа, ты тутэйшы князь? Можа, ты рагвалод свіслацкі? Тады мы да цябе і да тваёй дачкі, красуні князёўны Дабранегі, бяросту вязем ад князя Вячкі». Бяроста — ліст, пасланне. Мірошка адразу ж упадабаў халадка. Добрых людзей, хто б яны не былі, заўсёды няцяжка ўбачыць. Добрыя людзі не хітруюць, не спяваюць салоўкамі, не шыпяць гадзюкамі. Яны заўсёды такія, якія ёсць на самой справе. «Значыцца, ты не князь». Абсіверанымі пальцамі круціў над Мірошкавай світцы драўляны гузік-бярульку халадок. «Дык, можа, ты вялікі баярын або князю цівун?» Я Мірошка, раптоўна засаромеўшыся, апусціў вочы і ціха адказаў Мірошка. «Мірошка, а я халадок. Скажы нам, Мірошка, дзе вашага князя знайсці, дзе сядзіба ягоная?» «У княжым сяльцы», — шмыгнуў скалелым носам Мірошка. «А дзе гэтае княжае сяльцо?» «Няўжо ты не ведаеш?» — здзівіўся Мірошка. «За грымучым борам. Я і то ведаю. Я туды з татам самоў, якіх у Свіслачы спайвалі, на чоўне вазіў.
Вялізныя самы былі доўгія, аж хвасты па вадзе за чоўнам валачыліся. Дык ты і саму ўмееш лавіць, пляснуў сябе далоні па калені халадок. Чаго ж ты у бацькі на печы сядзеш? Ты ж вой, бяры меч і гайда ў дружыну князя Вячкі. Я б у дружыну пайшоў, ахвотна згадзіўся Мірошка. Маці не пусціць. Тут халадок з Грыкшам не вытрымалі, засмяяліся. Засмяяўся і сам Мірошка, але адразу ж спахмурнеў. Зразумеў, што пацвельваюцца над ім воі. Дык у якім баку грымучы бор і княжае сяльцо? Адсмяяўшыся, спытаўся халадок. Там, махнуў рукою Мірошка. Дзякуй табе, Мірошка, сказаў вясёлы вой. Бяжы да маці, а то нос на марозе адваліцца. Будзем вяртацца назад, забярым цябе ў дружыну князя Вячкі. Князь у нас харобры, як леў. Пойдзеш у дружыну? Мірошка нічога не адказаў, але сэрца затрапятала, як хуткакрылы стрыж над рачной стромаю. Воі вясёлыя, прыгожыя, ударылі коней шпорамі, гікнулі вясёлыя, прыгнуліся і памчаліся ў бок грымучага бору. Снежныя воблачкі вырываліся з-пад капытоў. Мірошка глядзеў яму след, пакуль яны не зніклі. І пустэльнік са сваёй нары таксама глядзеў услед воем. Глава 2. На падвор'е князя Рагвалода Свіслацкага прыпоўз, прабіўся праз снежныя сумёты вялікі абоз зімніх гасцей, кіеўскіх купцоў. 3 дзесяткі цяжка гружаных саней, запрэжаных конямі і валамі, адолелі доўгую небяспечную дарогу і спыніліся каля княжацкага церама. Бароды ў купцоў заледзянелі на марозе. Купцы злазілі з коней, аддавалі іх сваім служкам і няўпэўненымі крокамі, ногі ў страмёнах адвыкаюць ад зямлі, ішлі да высокага дубовага ганка, на якім ужо стаяў усхваляваны радасны князь Рагвалод. Абоз, асабліва ў зімовы час, заўсёды радасць для дробных удзельных князёў, іхніх баяр і чэлядзі. Яшчэ з раніцы выл завіруха, шэры калючы снег насіўся хмарамі над церамам, сярдзіта роў пустынны чорна-белы бор, сабакі і надворныя халопы хаваліся ад раз'юшанага ледзянога ветру ва ўсе шчыліны хто куды. У князя тупа ныў гнілы зуб, і раптам гэты абоз. Купцы пакланіліся князю, хутчэй хацелася ў цяпло, у зацішак. Што прывезлі госці з расцяжкаю, каб не выдаць сваю радасці, спытаўся князь. Купцы пакланіліся яшчэ раз. Старэйшына абозу пошлы, купец Нажыр, пошлы ад пошліна. Гэтак значыць старына. Пошлыя купцы, радавітыя багаты купцы з купецкай верхушкі. Купец Нажыр выйшаў наперад, сказаў: «Чалом б'ём табе, князь хрысталюбец. Мы людзі рускія, кіеўскія, купцы нізаўскія. Вязем соль і віно рамейскае, волава і медзь для рукадзельных людзей». Рукадзельныя людзі рамеснікі. Чырвоны шыфер з оўруча, тканіны багатыя, стужкі парчовыя, бранзалеты шкляныя для маладых прыгажунь. «А чаго хочаце?» — чмыхнуў у раскошны сівы вуз князь. «Хочам срэбра твайго княжацкага, хлеба, мёду і воску, шкур бабровых і сабаліных. А я, купец Нажыр, хачу рабыню маладую, прыгожую, каб мой старэчы сон берагла, ахоўвала». «Адчыніце вароты», — загадаў надворнай чэлядзі князь Рагвалод Свіслацкі. «Упусціце гасцей, накарміце іхніх коней, а гасцей я сам карміць буду». Нажыр пакінуў на ноч каля абоза варту, а сам з купцамі пайшоў у княжацкую трапезную. Да самай раніцы лілося з вялізных гліняных амфар хмельнае віно. Ап'янелыя купцы расказвалі князю пра далёкую небяспечную дарогу, пра санны шлях па засыпаным снегам Дняпры, пра грозныя непраходныя пушчы, у якіх віруюць лютыя воўчыя зграі, пра зледзянелыя зоркі ў чорным зімовым небе, пра вогненныя слупы і крыжы, што ў самую глухую поўнач нечакана
загараюцца над зямлёю. Шмат пра што расказвалі купцы. А ў гэты ж самы час князёўне Дабранезе сніўся незвычайны радасны сон. Мроілася ёй, што разам з карміцелькамі і служанкамі сядзець яна ў сваёй белай святліцы. Карміцелькі кудзелю прадуць, служанкі казкі баяць. І раптам у слюдзяное акно святліцы нібы вецер ударыў. Такі вецер вясною са свіслачы лятае. Расчынілася, расхінулася акно, ды не вецер быў за ім, а сокол залактакрылы. Кожная пёрка, як жар іскрысты гарэла. І былі ў гэтага сокола чалавечыя вочы і чалавечы голас, і кіпцюры меў ён вострыя, чэпкія. Падляцеў сокол да князёўны. Карміцелькі і служанкі ад вялікага страху на падлогу пападалі. Вушы заткнулі, вочы заплюшчылі. Схапіў сокол князёўну Дабранегу, схапіў мякка, ды не вырвешся, і вынырнуў у акно, памчаўся ў начное неба над пушчамі і балотамі. Страшна Дабранезе, жудасць мову адбірае. Хоча крыкнуць яна, ды цёплыя сакаліныя пёры крыкнуць не даюць, рот закрываюць. Хутка-хутка імчыцца сокол, марозны ветер свішча і разбіваецца аб крыллі, зоркі, як залатыя пярсцёнкі, коцяцца па гладкім небе, і няма ім спыну. І вось віднець пачынае, святлець, ружовыя промню сонца змрок нябесны запалілі. І бачыць Дабранега, што на агромністай залатой хмары стаіць, плыве залаты палац. Не цёмны, не дубовы, як бацькаў, а залаты, бліскучы, аж вочы слепіць. Ударыўся сокол белымі грудзьмі аб залатую хмару, нават іскры з хмары пасыпаліся, і ператварыўся ў сінявокага высокага юнака незвычайнай прыгажосці. Моцна абняў правай рукою юнак Дабранегу, засмяяўся, хацеў пацалаваць, але тут князёўна прачнулася. Была шэрая зімовая раніца. За слюдзяным акном, шчыльна зачыненым на зіму, выў вецер, выў як галодны воўк. Дабранега, абапёршыся на локаць, хуценькім позіркам акінула сваю спачывальню, падлогу, ложак, залатых сакаліных пер'яў нідзе не было. Выў вецер за халодным слюдзяным акном. Яна сумна ўздыхнула, паклікала карміцельку: «Параскева!» Служанкі, маўклівыя, проставалосыя дзеўкі, апранулі яе і заплялі касу. Яна надзела на шыю жоўта-карычневыя бурштынавыя каралі, на тонкія запясці рук срэбныя бранзалеты. Загадала служанцы, і тая прынесла залаты вяночак, аздоблены каштоўнымі камянямі, бацькаў падарунак. Служанка, стоячы на каленях, трымала ў руках люстэрка, астатнія дыхнуць не смелі, глядзелі, як іхняя ўладарка любуецца сабою ў люстэрка. Раптам цень набег на светлае аблічча Дабранегі, нешта ёй не спадабалася ў сваім твары, і яна ударыла служанку па шчацэ. За слюдзяным акном нясмела разгараўся світанак. Самай раніцы ажыло, зашумела, загаманіла княжае сяльцо. Бегала, мітусілася надворная чэлядзь з пунцовымі ад марозу і таўханіны тварамі. Брахалі сабакі, іржалі коні, звенела жалеза. На ўсю зіму рабіў запасы князь Рагвалод Свіслацкі, трэба было накупляць усялякага брашна. Брашно — дабро, багацце, аж да самай вясны, да чыстай цёплай вады, калі паплывуць па Свіслачы і бярэзіне караваны купецкіх стругаў. Не шкадаваў князь срэбра, але кожную рэч, кожную амфору з віном, кожны локаць заморскай тканіны абмацаў уласнымі рукамі. Паміж гэтай сумятні толькі старэйшына Нажыр быў спакойны. У якіх толькі краях ён не пабываў за сваё доўгае купецкае жыццё. Быў у Новгарадзе, у Смаленску, у Літве і Прусах, у Полацку і Менску. І вось такіх мядзвежых куткоў, як гэтае княжае сяльцо, нямала пабачыў. Палічыць пальцаў на руках не хопіць.
Ён стаяў у бабровым да пят кажусе, і на поясе яго вісеў скураны футарал з дарожнаю вагаю і іркамі. Срэбра без вагі не ходзіць. Кожную грыўню купцы ўзважваюць, калі трэба, адсякаюць кавалкі цьмяна-белага металу. Для разліку ёсць у купцоў і грыўні, і скруткі срэбнага дроту, і дырхемы, і дынары. Дырхемы-дынары — манеты таго часу. З княжацкіх паграбоў выкочвалі чалядзіныя дубовыя кадоўбцы, дзежкі, дзежачкі, у якіх быў наліты густы, цягучы, светла-жоўты, як летняе сонца, мёд, ліпец. Выносілі вязкі сушаныя рыбы, грыбоў, выкідвалі скруткі звярыных шкур, чорных, сівых, карычневых, рудых. Замест гэтага дабра на самое дно паграбова сядалі амфары з віном, а ў свірны, якіх у князя было мноства, клаўся цяжкі тавар — жалеза, медзь, волава. Калі нарэшце скончылася мена, абодва бакі былі ёю задаволены, Нажыр, пакланіўшыся князю, падараваў яму вялізны залаты бранзалет абярэг. Бранзалет быў сплецены ў выглядзе гнуткай змяі з дзвюма галовамі. Нажыр сказаў, лісліва усміхаючыся: «Чуў я, князь, што ёсць у цябе дачка, прыгажуня. Аддай, надзень ёй на белую руку гэты бранзалет. Ён аберажэ князёўну ад ліхога вока, ад бяссоння і бясплоддзя, ад гарачлівых думак і чорнага смутку». Рагвалод Свіслацкі дужа усцешыўся, загадаў халопцы, каб паклікала са святліцы князёўну Дабранегу. Русавалосая цемнавокая Дабранега пакланілася купцу, паднесла яму кубак мёду, настоянага на карэннях і травах вакольных лясоў. Потым пілі віно і мёд, слухалі дудароў, каталіся на санях з рачнога абрывістага берага. Дабранега доўга не магла заснуць. У змроку святліцы зяў на запясці залаты бранзалет. Купец сказаў, што бранзалет аберажэ яе ад гарачлівых думак. «Праўду, — сказаў купец, — ці схлусіў? Ведаць бы». Яна ціхенька ўстала з пуховага ложка, на дыбачках падышла да акна. Зімовая няўтульнасць, мароз і снег былі на дварэ. На дзесяткі попрышчоў наўкол княжнага сяльца лясы і лясы. Зараз яны мёртвыя, нерухомыя, страшныя. Вецер, як злы дух, пагрозна галёкае ў лясах, калючым снежным клубком коціцца па ледзяной Свіслачы. Усё змятае на сваім шляху вецер. Кусцікі мёрзлай асакі, што тырчаць са снегу, жалобна шэпчуць аб нечым, скрушліва ўздыхаюць. Якая бясконцая ноч! Як таемна і невыносна страшна гудуць лясы. Дабранега паглядзела ў начное неба, і холад працяў яе сэрца. За абрыўкаў лахманоў хмар то паказваўся, то зноў знікаў месяц. Ён здаваўся жоўтым чалавечым чэрапам, які нячысцікі выкапалі на начных могілках і закінулі ў бязмежнае марознае неба. Дабранега ўздрыгнула, адышла ад акна, хуценька лягла пад цёплую пярыну. Купец сказаў, што бранзалет аберажэ ад гарачлівых думак. Няпраўда. Што можа зрабіць гэты жоўты халодны метал? Хіба ён пачуе, як соладка заміраючы, горачы, бяссонна б'ецца яе сэрца. Хіба ён зразумее яе Дабранегу, якой нядаўна спомнілася 16 летаў. 16 летаў у старадаўняй Русі выходзілі замуж нават у 12 гадоў. Дзе ж той адзіны, харобры, прыгожы, які павінен прыйсці альбо прыехаць і забраць яе з сабою? Чаму яго так доўга няма? Можа, здарожыўся конь, можа, зімовы вецер асляпіў, павёў не ў той бок. Халопкі, чалядзінкі, усё чорнае смердава племя жыве весялей за яе князёўну. Шмат робіць, мала спяць, галадаюць, але ж толькі выпадзе вольная часіна, як спяваюць, як скачуць. У кожнай больш-менш гожай дзяўчыны ёсць свой хлопец, і яны, Дабранега бачыла на купале, мілуюцца, цалуюцца. Хлопцы расплятаюць дзяўчатам косы, дзяўчаты уюць хлопцам вянкі.
Дзе той, што распляце касу ёй, князёўня? Князь бацька ўсё чакае сватоў з Полацка, з Друцка, і ў Літву б дачку аддаў, каб толькі за княжую кроў. Чаму яна Дабранега не чалядзінка? Ёй так хочацца салодкага грэху, хочацца, каб мужчына біўся за яе з другім мужчынам. Ды не, яна князёўна. Усе бабкі і дзяды род па кудзелі, род па мячы, усе з княжацкай крывёю ў жылах. Не знойдзецца жаніх ісце чарніцай у святы манастыр, чарніца манашка. Ні адна князёўна патухла за глухімі манастырскімі сценамі, як свечка. Злітуйся, Божа, не карай, бо не хочацца Дабранезе быць чарніцай, богавай нявестай. Хоча яна нарадзіць сына, а потым дачку. Дзе ж ты, нарачоны лёсам? Надышлі доўгачаканыя каляды. Ад каляд сонца паварочвае на лета, а за доўгую зіму голад па сонцы грызе чалавечую душу. Калядныя святы пачаліся куццёю. Старанна мыліся ў лазні, пасля захаду сонца селі за стол, які стаяў у куце трапезнай. На голыя дошкі паслалі сена, закрылі сена белым абрусам, на абрус паставілі куццю з грэчкі, ячменю і мядовага сыту. Князь Рагвалод радасным вокам глянуў на сваю княгіню, на дачку, на ўсіх дамачадцаў, даў усім куццю з сытою. Памяншаваў жывых з Божым святам, успомніў нябожчыкаў, з вялізнай драўлянай лыжкі сыпнуў куццю ў кут, пачаставаў снежнавалосага зюзю бога марозу. Усе загукалі: «Дзяды, дзяды, ідзіце куццю есці!» Дабранега, накінуўшы на плечы кажушок, выбегла на цёмны двор, палахліва азіраючыся, паставіла гліняную міску з куццёю ля глухой сцяны церама. Зоркі глядзелі з неба, як нечыя сумныя вочы. Раптам хруст снегу пачуўся у далечыні. Аж горача зрабілася. Гэта дзяды ідуць з краіны мёртвых куццю есці. Дзед Судзіслаў, якога угры забілі, угры венгры, дзед Васілёк, што ўтапіўся ў бярэзіне, усё бліжэй і бліжэй снежны хруст, ужо быццам лёгкія крокі чутны. Дабранега стрымгалоў і рванулася ў церам, на дубовы засоў зачыніла дзверы. Князь Рагвалод запусціў руку пад абрус, выцягнуў з-пад яго пучок сена, уважліва разглядаў, круціў у пальцах кожную сянінку, задаволена сказаў: «Добры лён зародзіць». А потым шумнай гурбою вываліся на двор, пільнымі вачамі узіраліся ў наваколле. Шмат сцежак пратоптана на двары, багатая грэчка вырасце. Шмат зорак у небе, добра жывёла, расплодзіцца. Густая шэрань на галінах лягла, ад яблыкаў, ад груш да самай зямлі прыгнуцца. Дабранега шалядзінкаю кулінай, в адной было боязна, забегла за церам, прыслухоўвалася. З якога боку сабакі брэшуць? Але сабакі чамусьці маўчалі, пэўна спалі, і нельга было даведацца, адкуль жаніх прыедзе. Тады дзяўчаты, хаваючыся ад чужога вока, прыгінаючыся, пачалі бегаць пад вокнамі чорных курных хат, у якіх жыла чэлядзь надворная. Вострае вуха і чуйнае сэрца патрэбны ў такой справе. Кожная дзяўчына радуецца, калі пачуе, што ў хаце кажуць позняму госцю: «Ну ідзі, ідзі, браце, досыць сядзець». Значыць, і яна не заседзіцца, выйдзе неўзабаве замуж. Адчайваецца дзяўчына, калі чуе, што госця ўпрошваюць яшчэ пасядзець. І зусім жудасна, калі гавораць у хаце пра дошкі, свечкі і папа. Смерць, як ні круціся, падкосіць. Але ў гэты вечар нічога не пачулі Дабранега з кулінаю. Вецер свістаў, лес шумеў, сэрцы ад хвалявання моцна тахкалі. Сумна вярталася Дабранега ў церам. Ішла паволі, у глыбокім одуме. Нават забылася, што трэба дзядоў баяцца. Ды хто сказаў, што трэба баяцца дзядоў? Дзед Судзіслаў, як памятае Дабранега, такі добры, такі ласкавы быў з ёю, унучкаю. Аднойчы зайчыка ў лесе злавіў, прынёс у паходным шаломе.
Ідзі спаць, строга сказала Дабранега Куліне. Чалядзіна пакланялася, князёўня бясшумна знікла. Гэтае смердава племя жыве непрыкметна і бясшумна, як мышы, як ніцая трава пры дарозе. Няўжо яна гэтаксама, як я, можа кахаць, чакаць, хвалявацца, падумала пра Куліну Дабранега. Раптам у цемры забрахаў сабака. Колькі іх брэша заўсёды. Цэлая гайня сабак носіцца па сядзібе. Але ж сёння быў асаблівы дзень, асаблівая ноч. Зараз гэты брэх быў святым знакам, сігналам. Рыхтуйся, дзявочая душа, наступае твой запаветны міг. Дабранега напачатку падумала, што ёй падалося, але зноў азваўся сабака. Брахаў, мяркуючы па тонкім вісклявым голасе, зусім маленькі сабачка, шчанюк. Дабранега адчула, як усё цела ад кончыкаў пальцаў ног да вачэй і вушэй затапляе трывожна і ў той жа час шчымліва салодкая хваля. Такога з ёю яшчэ не было. Князёўна зняможана прыхілілася, прыпала да марозлівай дубовай сцяны церама і ўсё глядзела ў той бок, адкуль павінен быў прыйсці яе лёс. Цішыня павісла над княжым сяльцом, над усім светам. Здавалася, зверху, з неба чулася трымценне зорак. Палахлівая мыш востранькімі зубамі асцярожна, як спрабуючы, тачыла дрэва. Цішыня была глыбокая, як калодзеж, як дзявочы сум. Няўжо не было ніякага сабачкі? Няўжо зноў цэлы сэнсаварот чакаць, таемна плакаць? Няўжо не будзе белага вэлюму, а будзе чорны клабук манашкі? Клабук — галаўны убор манахаў. Тут пачуўся з цемры тупат, запыркалі коні, зазвенелі цуглі. Нехта сказаў ціха і радасна з палёгкаю: «Прыехалі». У Дабранегі як бы хто падрэзаў ногі. Яна ўпала ў снег і страціла прытомнасць. Ачуняла ў сваёй святліцы. Заплаканая маці княгіня націрала ёй скроні нейкім смуродлівым пякучым зеллем. Князь Рэгвалод у разгубленасці стаяў каля ложка. Перапалоханыя чалядніцы бязлюдным роем снавалі ўзад уперад. Прыносілі цёплую ваду, прымочкі, прыпаркі. Адна з іх трымалася за чырвоную шчаку, пэўна, маці княгіня адвела на ёй душу, а рука ў княгіні цяжкая. «Дзе ён?» — адразу ж запыталася Дабранега. «Хто?» — не здагадалася, чамусьці спалохалася маці. Яна, калі палохаецца, робіцца надзіва непрыгожай. «Ён!» — знясілена прашаптала Дабранега, і князь Рэгвалод зразумеў дачку. «Гукніце кукійноскіх вояў!» — загадаў князь чалядніцам. Увайшлі воі. Адзін высокі, сінявокі, з чэрвнымі валасамі, другі ніжэйшы, бялявы. Уже не было на іх паходнага даспеху, твары былі свежыя, вымытыя, але ўсё роўна пахла ад іх снегам, дымам, дарогай. «Як клічуць вас воі?» — прыўзняўшыся на локаць, запыталася Дабранега. «Я халадок», — весела адказаў чэрвнавалосы. «Ён грыкша. Занядужала князёўна. Ад нашага гаспадара, ад князя Вячкі Барысавіча, што трымае сталец у Кікійносе на Дзвінскім парубежы, паклон табе, князёўна Дабранега, паклон тваім бацькам, князям». Слава князёў свіслацкіх дакацілася да Кукійноса. Меч моцны плячом, а плячо ў князёў свіслацкіх, як мы чулі і ведаем, заўсёды было моцнае. За зямлю полацкую, за веру дзядоў нашых непарушна стаяць яны на паўдзённых межах, як мы, людзі Кукійноса, стаім на захадзе. Пры гэтых словах князь Рэгвалод свіслацкі паружавеў ад задавальнення, заўсміхаўся, радзьму сівыя вусы. Любіў ён сечу, любіў хмельны мёд, а яшчэ любіў слова мягкае, ліслівае. «Бяросту мы привезли от князя Вячкі», — говорил далей халадок, и вочы были веселые, блескучие. «Низко кланяется ён твоим бацькам». Тут вои поклонились у пояс. «И просят их, каб дозволили яму злюб с тобой узять». «Злюб, шлюб. Калі будзе твоих бацькоў и твоя згода?»
то наш князь на вадохрышча сватоў прышле. Сам ён зараз у Полацку з вялікім князем Уладзімірам перамовы вядзе. Халадок змоўк, і ў святліцы наступіла цішыня. Усе глядзелі на Дабранегу, а ў Дабранегі душа спявала, вочы свяціліся, нейкі салодкі невядомы голас клікаў яе. Толькі яна чула гэты голас, толькі яна адна. «Я ведаю князя Вячку», — сказаў Рагвалод Свіслацкі, і бацьку яго вялікага князя Полацкага Барыса Давыдавіча ведаў. Моцнае племя, добрае семя. Але скажы мне, вой, дзе жонка князя Вячкі, княгіня Звеніслава? Бог паклікаў яе, ціха прамовіў Халадок. Памерла княгіня Звеніслава, пакінуўшы ў скрусе князя і дочачку Софью. 5 сонцаваротаў малады князь сэрца і вусны смутку аддаваў. На белы свет глядзеў без усмешкі. Але жывому жыць, сонцу свяціць, дрэву расці, сэрцу спадзявацца. І таму князь Вячаслаў Барысавіч, ці Вячка, як ліча яго увесь люд кукейноскі, павесялеўшы сэрцам, глянуў, нібы малады голуб, нібы месяц ясны у ваш бок. За гарамі, за лясамі казалі нам, што вас ёсць галубіца, дык ці нельзя злучыць нашых галубкоў? Колькі б ад іх было галубочкаў, белых, залатых, алмазных. Як будзе ваша згода, князь Вячка гатоў святы крыж цалаваць на сыноўнюю вернасць вашаму дому, на вернасць да сырой зямлі і дубовай труны, князёўне Дабранезе. Рашай, князь Рагвалод Свіслацкі, а пакуль прымі падарунак ад слаўнага горада Кукейноса. Наша мора бурштынам плаче, і шле табе, князь Вячка, бурштын, марскія слёзы. Грыкша, нясі бурштын. Грыкша прынёс у святліцу вялікі скураны мех, развязаў яго, высыпаў каля ног Рагвалода Свіслацкага і княгіні Мар'і цэлую гару бурштыну. Усе анямелі ад захаплення і здзіўлення. Жоўта-карычневай прамяністай вільгаццю мякка ударыла ў вочы. Быў тут і мядовы колер, і чырванавата-буры, і агністы, як восеньскае кляновае лісце. Бурштын зіхацеў, пераліваўся самымі нечаканымі адценнямі, лавіў дзённае святло і хаваў яго ў самую сваю глыбіню. Ні холад, ні падводны сум выпраменьваў бурштын. Цеплыня смалы, што бліскучым жывым ручайком цячэ па разамлелай ад сонца хваёвай кары, была ў ім. Дабранега асцярожна ўзяла круглую ружова-залацістую гарошыну, паднесла да вачэй. Унутры празрыстай гарошыны, у самай сарцавіне, быў навекі замураваны зялёны вусатенькі жучок. Нават падалося таемна блішчыць ягонае вочка, малюсенькая кропелька, іскрынка сонечнага святла, якое ззяла над зямлёй яшчэ да сусветнага патопу. Колькі людскіх пакаленняў знікла, згарэла ў полымі часу, а маленькі жучок, схаваўшыся ў кавалак бурштыну, глядзіць адтуль на людзей і як бы нешта хоча сказаць ім. Багата жывуць у Кукейносе, думаў князь Рагвалод Свіслацкі, не адрываючы вачэй ад іскрыстага бурштыну. І хоць не жадаў, бачылася яму пясчаная, нішчымная зямля свайго княства, незадаволеныя хітрыя баяры, якія ўсё часцей шэпчуцца аб нечым за спінаю, абдзёртая дружына, якую можна трымаць у паслушэнстве толькі віном і мясам. Я ведаю князя Вячку, і бацьку яго вялікага князя Полацкага Барыса Давідавіча ведаў. Пасля нядоўгага роздуму паўтарыў князь Рагвалод словы, якія усе ўжо чулі. Усе хацелі пачуць новыя словы, і князь цвёрдым голасам сказаў іх. Аб табе, дачка моя, думаю, аб тваім шчасці клапачуся. Хочаш за князя Вячку? Хочаш быць княгіняй Кукейноса? Усе позіркі скіраваліся на Дабранегу. Кукейноскі воі затаілі дыханне. У князёўны горача успыкнулі шчокі. Яна ўспомніла, як сярдзіта і сумна шуміць зімовы начны вецер, як хутка коцяцца дні. Яна зноў глянула на ружова-залацістую гарошыну.
Вусатенькі зялёны жучок вечным сном спаў унутры гарошыны. І была эта гарошына прыгожай бліскучай турмой. «Хачу за князя Вячку», — дрыготкім голасам сказала Добраняга і стала перад бацькам і маці на калені. Княгиня Мар'я всхлипнула, аксамітным рукавом змахнула з вачэй слязу. Рагвалод Свіслацкі радасна і шырока, нібы зерне ў раллю кінуў, перахрысціў дачку. «Вось вам маё слово, воі», — урачыста абвясціў ён Халадку і Грыгшу. «Князёўна Добраняга згодна ўзяць злюб з вашым князем. Я і княгиня Мар'я даем ёй сваё бацькоўскае благаславенне. Усё у волі Божай. Амінь». Слово было сказано. Усе з палёгкай уздыхнулі, як камень з плячэй звалілі. Добраняга, апусціўшы русую касу, усё яшчэ стаяла на каленях. Чалядніцы, перахапіўшы нецярплівы позірк свайго князя, таропка збіралі ў мех бурштын. Князь Рагвалод весела паляпаў Халадка па плячы. «Я шчодра цябе ўзнагароджу. Князі Свіслацкія ніколі не забываюць сяброў. Будь князь здаровы, як лёд калядовы», — пакланіўся Халадок. Радасць, вялікая лепасць прыйшла ў княжае сяльцо. Радаваўся князь Рагвалод Свіслацкі з княгіняю Мар'яй. Радаваліся баяры, дружыннікі, чэлядзь надворная, смерды з вакольных селішчаў. Усе казалі, хоць амаль ніхто не бачыў на ўласныя вочы князя Вячку, што дужа добрага, надзвычай знакамітага зяця знайшоў сабе Рагвалод Свіслацкі, што дасць Вячка за Добранягу багатая вена. Вена — выкуп за нявесту. У княжацкім цераме да глыбокай ночы ігралі музыкі, служкі ледзь паспявалі ускрываць запячатаныя сургучом амфары з віном, на вялізных ражнах смажыліся цяляты, бараны і дзікі зайцы. Всё выпівалася, всё з'ядалася, і зноў застолле пачыналася. Даўно не было так шумна і весела ў княжым сяльцы. Шчасцем взялі вочы ў Добранегі. Са срэбным вяночкам на галаве, у сукенцы з празрыстай светлай кімкі, кімка тканіна з Візантыі. Яна падлівала і падлівала віно і мёд у кубкі Халадку і Грыгшу, пыталася: «А ці прыгожы ваш князь?» «Наш князь — камяк чыстага золота», — ганарліва і весела адказваў Халадок. «Наш князь, як алень хутканогі, ляціць на гарачым кані і пушча яму ў пояс кланяецца. Затрубіць у паляўнічы рог, і лісце з дрэў валіцца. А ці прыгожы кукі нос? Святы рубон у нас цячэ, дзвіна, лясы ў нас бязмежныя, лугі аксамітныя. У нас вясною столькі птушак спявае, колькі кропель у самага густога дажджу. А неба у вас якое?» — дапытвалася Добранега. «Неба ў нас не вышэйшае, не прыгажэйшае, але не такое, як ва ўсіх». Мядовай рэчкаю разліваўся Халадок. «Неба ў нас, як блакітнае шкло з твайго бранзалета, князёўна. Неба ў нас. У нас дажджы часта ідуць», — облытаўся раптам у гаворку Грыгша. Халадок няўцямна зірнуў на яго, ды так і застаўся за раскрытым ротам. Збіліся думкі ў Халадка. Добраняга да слёз на вачах рассмяялася. «Якія дажджы?» — нарэшце ачомаўся Халадок. «Ты што вярзеш, Грыгша? Ну, няхай сабе ідуць. Божы дожджык зямлі патрэбен, але навошта пра гэта князёўне казаць?» «Не баюся я дажджу, воі», — наліла мёду ў срэбныя кубкі Добраняга. «Сама ў дождж нарадзілася». «Ці не зашмат ты, Грыгша, зубамі звоніш?» — не сунімаўся пакрыўджаны Халадок, хоць Грыгша не вымавіў болей ні слова. Надвячоркам прымчаў на ўзмыленым кані ў княжае сяльцо старшы конюх Канопліч, грымнуўся на калені перад церамам, скінуў у снег шапку, закрычаў, загаласіў: «Бяда, княжа, бяда вялікая!» Сівая барада Канопліча была ў крыві і з левага боку, нібы трохі выскубаная. Рагвалод Свіслацкі борстка выкаціўся з хмельнога стала, выбег на двор у белай кужэльнай кашулі, грозна стаў з абвіслым жыватом над конюхам. «Бяда!» — зашываў вочы ў зямлю, баяўся глянуць на князя Канопліч.
Пустэльнік з нары вылез, смердаў чэрнь узбунтаваў. Усім тайны знак паказвае, вядзе натоўп вялікі сюды. Які тайны знак? Трасянуў старшага конюха за бараду князь. На левым плечуку ёсць у пустэльніка вялікая карычневая пляма, што зарасла сівым воласам. Ён кажа смердам, што гэта знак, і што быў яму пустэльніку самую поўнач голас патаемны. З неба прыгрымеў голас, абвясціў, што праз сядміцу сканчэнне свету настане. Пойдзе вада на цвердзь зямную, рыбы марскія, гадзюкі балотныя ў хаты да людзей заплывуць. Вы людзям перагрызуць, неба рухне, і будзе канец жывому. Канопліч нарэшце адважыўся глянуць на князя, зачэрпнуў у жменю снегу, выцер ім кроў з барады. Гавары, сабака, нецярпліва тыцнуў яго востраносым сафьянавым ботам князь. Кажуць, у пустэльніка гэтага з рота агонь вырываецца. Прыцішваючы голас, палахліва глянуў на Рагвалода Свіслацкага старшы конюх. Агонь? Здзівіўся князь. Які агонь? Чырвоны, пякучы, з іскрамі. Пры гэтых словах канопліча Рагвалод Свіслацкі пабляднеў, разгублена глянуў на сваіх баяр, на халадка з грыкшам, што стаялі побач. Хмель адразу пакінуў яго. А як добра было сядзець зараз за шырокім вясёлым сталом, піць мёд са сватамі. Ты сам бачыў агонь? Нахіліўся ён да конюха, зноў намерваючыся трасянуць яго за бараду. На свае вочы іскры з рота роем ляцяць, смерды аж шалеюць. Зараз усім скопам пайшлі на стары курган. Пустэльнік усіх павёў. Што ім рабіць на старым кургане? Недоўменна азірнуўся, як бы просячы дапамогі і падказкі Рагвалод Свіслацкі. Але ўсе маўчалі, і князь зноў, ударыўшы конюха, закрычаў: «Трубіце ў трубы, склікайце дружыну!» А тым часам людскі чорны вір захлеснуў стары курган, што спрадвеку паныло стаяў за два попрышчы ад княжага сяльца. Некалі тут было паганскае капішча, ды яшчэ дзед Рагвалода Свіслацкага пасек, спаліў драўляных ідалаў балванаў, а вешчуноў, якія служылі гэтым ідалам, зялёнай дзеразою іх апляталі, загадаў утапіць у балоце. Летам і вясной тут было зелена, вецер, налятаючы са Свіслачы, кучаравіў маладзенькія бярозкі. Увосень жа і асабліва зімою нейкая нуда, нейкая трывога навісала над старым курганом, і ніхто з навакольных смердаў не адважваўся ўзысці на яго, бо раптоўна падкошваліся ногі, вочы пачыналі слязіцца, сэрца білася, як верабей у цянётах. Толькі ваўкі гулялі, вылі тут. І зараз, убачыўшы на сіняватым снезе ланцуг глыбокіх гаўчыных слядоў, смерды ў вялікім жаху спыніліся, пачалі хрысціцца, крок за крокам падавацца назад, нібы дзьмуў у твары моцны вецер, які нельга было трываць. «Чую, Перуна!» — пранізліва ўсклікнуў пустэльнік і, выпусціў з рота клубок іскраў, адважна ўзышоў на самую вяршыню старога кургана, сеў проста ў снег. Быў пустэльнік, як звычайна босы, абкручаны звярынымі шкурамі. Грыва сіва-шэрых валасоў стаўбуном устала пад парывам ветру. Пустэльнік сарваў з рукі дрыцяны бранзалет, высока ўзняў яго над сабой, натхнёна бліскаючы ярка-сінімі вачамі, закрычаў знямеламу натоўпу: «Кажа Перун, возьмите сваё! Кажа Перун, нікчэмныя рабы, станьце ўладарамі! О, громобойцы усесильны, дыханне твоё проліваецца на ўсё жывое, як вільгаць нябесны на сухую траву!» Пустэльнік адным рыўком, як паранены тур, ускочыў са снегу, уладна загадаў усім: «Збірайце сухой ламачча, пейце, карчы!» Людзі, старыя і дзеці рынуліся ва ўсе бакі, пачалі ламаць хмыз, выдзіраць з зямлі струхлелыя пні, і праз кароткі час на самай вяршыні старога кургана грувасцілася цэлая гара дроў. Пустэльнік чэкнуў крэцівам аб крэмень, але іскра не выбівалася. Тады ён шырока, аж пасінелі, надзьмуў шчокі, рэзка выдыхнуў, і пук агністых іскраў вылецеў у яго з рота. І адразу ж запалаў касцёр. Людзі пападалі на калені. Жанчына ў чорным кажусе забілася, заторгалася ў істэрыцы. «Перун!»
завыў натоўп. Яны былі з розных весяў, з розных абшчын, яны ўпершыню сустрэліся, і сабраў іх у адзін кулак, зрабіў іх адзінай нястрыманай ракой, незразумелы доўгавалосы страшны чалавек, які сядзеў на снезе перад яркім вогнішчам і вострым цвёрдым позіркам узіраўся ў віхурлівае полымя, нешта шэпчучы. Жанчына ў чорным кажусе падпаўзла да пустэльніка, пачала цалаваць ягоныя босыя халодныя ногі. Ён нават не глянуў на яе, не схамянуўся. Здавалася, душа ягоная была зараз там, у полымі, курчылася разам з пасмамі чырвонага агню у найвялікшай пакуце і ў найвялікшай асалодзе. Чакалі, пакуль дагарыць касцёр, і вось ён знясіліў, патух, памёр. І тады пустэльнік чэпкімі бледнымі пальцамі з даўжэзнымі пазногцямі упіўся ў памякчэлую ад агню зямлю, пачаў ліхаманкава капаць яе. Так параненая ліса, ратуючыся ад смяротнай небяспекі, капае сабе нару. Узбуджэнне натоўпу ўзрастала з кожным імгненнем. Усе нядрыўна глядзелі на вузкую спіну пустэльніка, на ягоныя рукі, што так і мільгалі, выграбаючы на белы снег жоўта-буры пясок. Вочы пустэльніка заліваў едкі пот, ён моршчыўся, матаў галавою, нават вішчаў, але не спыняў свой занятак. Нарэшце задымілася ад поту спіна. Пустэльнік, зняможана каўтнуў шырока раскрытым чорным ротам паветра, на нейкі міг перастаў капаць зямлю. Стогн расчаравання пачуўся ў натоўпе. Усе так чакалі, так спадзяваліся, што вось зараз адбудзецца цуд. А цуду не было. Некаторыя нават заплакалі. Жанчыны высока ўзнімалі сваіх дзяцей, худых, брудных, і дзеці з усіх бакоў глядзелі на пустэльніка, і ў іхніх вачах свяціўся нямы дакор. «Цішэй!» — раптам пранізліва закрычаў пустэльнік. «Цішэй! А іначай Перун ператворыць вашы смакоўніцы ў сухія жэрткі!» Ён прыклаўся вухам да зямлі, нешта доўга ўважліва слухаў, потым радасна, як дзіця, засмяяўся, крыкнуў: «Ёсць!» І зноў з яшчэ большай хуткасцю пачаў капаць зямлю. Натоўп як анямеў. «Ёсць!» — аж заенчыў пустэльнік, ускочыў на ногі, узвіў над галавою, трымаючы ў абедзвюх руках каменную сякеру. Яна пацямнела ад часу і цемры, бо не адно стагоддзя ляжала ў магіле невядомага, забытага людзьмі і богам воя. Пустэльнік выкапаў і чэрап гэтага воя. Адна з жанчын уздзела чэрап на доўгі кій, высока падняла над натоўпам. «Перунова сякера! Перунова сякера!» — зашумеў, захваляваўся натоўп. «Баявая сякера продкаў!» Вочы ў людзей ззялі шчасцем, твары ў адзін міг памаладзелі. Каменная сякера, якую выкапаў пустэльнік, усіх надзяліла сілай. «Вядзі нас, памрэм за цябе!» — загукаў, завыў натоўп. Людзі хлынулі са старога кургана ўніз, і паперадзе ўсіх, пускаючы іскры з рота, прытанцоўваючы, размахваючы каменнай сякерай, лёгкімі нагамі ішоў пустэльнік, былы княжыч з чарнігаўскай зямлі. У княжым сяльцы ўжо чакалі гэту чорную раць. Рагвалод Свіслацкі загадаў зачыніць вароты, дружыну і ўсю чэлядзь надворную, узброіўшы, паставіў на вал. Чаляднікі без супынку палівалі вал вадою, пакуль не заблішчаў на ім голы слізкі лёд. Насупраць княжацкага церама на вялікім вогнішчы кіпяцілі ў чорных бронзавых катлах смалу. Халадок з грыкчам, надзеўшы баявыя даспехі, таксама сталі на вал. Дзьмуў парывісты вецер. Снежны лес тапырыўся заледзянелымі галінамі. Хмары варон, прадчуваючы крывавую сечу, з вэрхалам кіраваліся ў бок княжага сяльца. Рагвалод Свіслацкі паглядзеў на неспакойных крыклівых варон, сказаў баярам: «Замарач напала на смердаў. Ну, пачакайце, сыраяцы, мёрзлай зямлёю накармлю». Вялізны шумны натоўп выліўся чорнай ракой на шырокую заснежаную лугавіну перад княжым сяльцом.
Смерды ішлі з дубінамі, віламі, трайчаткамі, косамі, але большасць мела толькі голыя кулакі. Шмат было жанчын і дзяцей, натоўп набліжаўся. Тады княжацкія дружыннікі пачалі біць смердаў з лукаў. Стрэлы ляцелі з тонкім свістам, упіваліся ў чорную людскую сцяну. Некалькі чалавек упала, натоўп, нібы спатыкнуўшыся, прыпыніўся. «Што вам трэба, людзі ратайныя?» — крыкнуў з вала сам князь Рагвалод Свіслацкі. Ён стаяў, закрыўшыся ад барады да пят вялізным чырвоным шчытом. «Жытніцы, адчыні, жытніцы, адчыні!» — пагрозліва залемантаваў натоўп. Камяні паляцелі ў князя. Адзін цяжка грукнуўся ў шчыт, і князь пахіснуўся. «Адчыні, жытніцы!» — грымела па ўсёй лугавіне. Тады князь узвёў лук, які падаў яму дружыннік, нацягнуў цеціву і пусціў стралу, мецячы ў пустэльніка. Ды пустэльнік увільнуўся ад стралы, закрычаў, засмяяўся. «Мяне жалезы не бяруць!» Смерды зноў пайшлі на прыступ, хаваючыся за шчытамі, зробленымі з дошак, але, страціўшы не адзін дзесятак людзей, адкаціліся ад вала. Прарэзліва енчылі параненыя, галасілі жанчыны. У князя забіла аднаго воя, камень пацэліў у скронь. І тут Рагвалод Свіслацкі схітраваў. Самыя галасістыя воі пачалі крычаць смердам з вала, што жытніцы будуць адчынены, толькі трэба для гэтага спачатку правесці перамовы. З княжага сяльца на перамову выйшлі Халадок з 4 дружыннікамі. Ішлі бяззбройны, але Халадок схаваў пад карзно шастапёр, невялікую жалезную булаву з вострымі шыпамі. Смерды для перамовы вылучылі таксама 5 чалавек, і паміж іх быў пустэльнік. Сустрэліся за 50 сажняў ад вала. Пустэльнік паклаў у снег сваю каменную сякеру, пускаючы з рота іскры, смела падышоў да Халадка. «Ты хто?» — запытаўся ў яго Халадок. «Вяшчун, сын Перуна», — не міргнуўшы бокам, адказаў пустэльнік. «Чаму агонь у роце носіш? Як малы быў, кавалак сонца з'еў, сонца ўва мне гарыць. А ці праўду кажаш, што ты адгадваеш, бачыш будучае?» «Праўду. Што ж з табою будзе заўтра?» «Заўтра я буду насіць залатыя порты князя Рагвалода Свіслацкага». «А што з табой будзе зараз?» «Зараз я саб'ю замок з княжацкай жытніцы і дам ім». Пустэльнік паказаў бледнай худой рукою на смердаў. «Хлеб». Тут Халадок выхапіў з-пад карзна шастапёр і з усяго маху ударыў пустэльніка па галаве. Пырснула цёплая кроў, пустэльнік упаў, адразу адляцела душа. Смерды анямелі ад нечаканасці і жаху. Той, каго яны лічылі ледзь не богам, хто выхваляўся сваёй несмяротнасцю, бездапаможна і квола ляжаў на снезе, як дохлая кошка. З рота ў пустэльніка выкаціўся вялікі арэх з прасвідраванымі адтулінамі. Замест ядра ў арэху быў чырвоны вугольчык з вогнішча. Халадок наступіў на вугольчык, расціснуў. Убачыўшы, што пустэльніка больш няма, дружына князя Рагвалода Свіслацкага адчыніла вароты і з радасным ярасным крыкам урэзалася ў натоўп смерду. Смерды пабеглі хто куды, і мячы дружыннікаў зачырванеліся ад іхняй крыві. Знузнікі, коннікі. Некалькі попрышчаў гналіся за смердамі, калолі іх доўгімі дзідамі, тапталі коньмі, вялікі стогн стаяў над Свіслаччу і Бярэзінай. Адзін са смердаў, ратуючыся ад знузніка, пачаў тачыцца, лезці ў старую барсуковую нару. Да яго выцягнулі за ногі. Ён абліваўся халодным потам, круглымі спалоханымі вачамі, глядзеў на занесеную над сабою дзіду, але маўчаў, не прасіўся. Дзіда ударыла абсівераную худую выю, і смерд упаў у снег, захлынуўшыся крывёю. Гэта быў бацька Мірошкі Рацібор. Глава 3. Стрый Якаў на маленькіх саначках прывёз мёртвага Рацібора ў гарэлую весь. Правая рука, задубелая ад смерці і марозу, валачылася па зямлі, успорвала снег, нібы дубовая рала, якім аруць вясною.
Настасья з галашэннем узяла гэтую руку, хацела пакласці яе мужу на грудзі, але рука цяжка баўтанулася, зноў упала ў снег. Мірошка, маленькі дамажыр і Тэкля стаялі каля саначак, на якіх ляжаў бацька. «Чаму ён не ўстае?» — шэптам спыталася Тэкля. «Холадна ж ляжаць». «Ён не ўстане, дочачка», — загаласіла Настасья. «Памёр бацька наш». Разам з ёю заплакалі Тэкля і дамажыр. Мірошка пакуль што трываў, але нешта вельмі сумнае, вельмі халоднае распроствала крылы ўнутры яго, там, дзе б'ецца сэрца. Зарабілася цяжка дыхаць. Ногі падкошваліся. «Гэта дзікая віра ўзяла бацьку», — думаў Мірошка. «Яна хацела схапіць мяне, ды я ўцёк. У мяне ногі маладзейшыя. Няўжо ніколі больш не будзе бацькі?» Тут слёзы ручаём пакаціліся ў яго з вачэй. Ён плакаў і ўспамінаў, як аднойчы, даўным-даўно, грымела жудасная навальніца. Пярун страляў з вогненнага лука, дрэвы на чорнай успененай свіслачу трашчалі, пераломліваліся ў камлях. Дробная паства, падхопленая бурай, каменем падала ўніз, разбівалася аб дрэвы, аб зямлю. Тады бацька з Мірошкам схаваліся ў вялікую яму, выкапаную на стромам беразе ракі. Жоўты вільготны пясок цёк з краёў ямы, пакрысе засыпаў ногі, і калі скончылася нарэшце грукатанне грому і адціх дождж, ногі іх былі па калена ў пяску. Бацька, моцна прытуліўшы да грудзей, нёс тады Мірошку дадому. І Мірошка чуў, як тахкае, б'ецца бацькава сэрца. Так, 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 далятала з бацькавых грудзей. Мірошка стаў на калені, прыклаў вуху, пачаў, стаіўшы дыханне, слухаць там, дзе павінна было жыць сэрца. Але глухой цішынёй поўніліся бацькавы грудзі, і хлопчык, канчаткова ўсё зразумеўшы, горка заплакаў. У гарэлай весе не было свайго папа. Раней пры розных патрэбах прыязджаў з княжага сяльца айцец Сямён у парчовай, тканай золатам рызе, але свежай крывёю было адрэзана княжае сяльцо ад селішчаў смердаў, і Рацібора, не адпіваючы, аддалі сырой зямлі. Пахавалі яго на Ялані, Ялань — лясная паляна, там, дзе ўжо былі магілы абшчыннікаў з гарэлай весі. Зрэзалі лапатамі дзірван, паклалі Рацібора на пясок, галавою на захад туды, куды спяшаецца сонца. Каля правага пляча пакінулі нябожчыку жалезны нож, каля левага сцягна крэсіва і кавалкі крэменю. У нагах паставілі гліняны гаршчок з гарохам і жытам. Насыпалі над Раціборам сажань мёрзлага пяску, і ўсё, як і не было у Мірошкі бацькі. Цяжкае жыццё пачалося ў Настасьі. Трэба было без карміцеля ўзнімаць на ногі 3 малых дзяцей. Добра яшчэ, што Якаў дапамагаў, ды Мірошка з кожным днём усё больш уцягваўся ў працу, якой у тых, хто жыве з зямлі, ніколі не пераводзіцца. Зімой, пакуль зямля адпачывае, чакаючы новага насення, занятку таксама хапае. Смерды гнуць палазы, дугі, абады, рыхтуюць восі, аглоблі, з дрэва робяць вёдры, крукі, граблі, карцы, міскі, пакрываючы ўсё гэта прыгожай разьбою. Ідуць на замёрзлыя рэкі і азёры і, грукаючы па лёдзе дубовымі доўбнямі, глушаць рыбу. Палююць на тураў, ласёў, дзікоў, барсукоў, зайцоў. Чалавек як бы раствараецца ў кругабезе няспынных дзён. Толькі зробіць адно, як навальваецца другое. Але на ўсёй полацкай зямлі сонцаварот для смерда пачынаецца з калядаў. А там ён ужо цвёрда ведае, што ад калядаў да звеставання 12 сядміц, да Юр'я 16, да Міколы 20, да Купалы 26, да калядаў таксама 26 сядміц. Вось увесь клубок часу, які кароткай ніткай уплецена чалавечае жыццё.
Чалавек асабліва не задумваецца, дзеля чаго ён нарадзіўся на свет. Не ён першы, не ён апошні. Былі дзяды, прадзеды, будуць праўнукі. Гэтак жа сама, як людзі нараджаюцца і праз нейкі час знікаюць назаўсёды пакаленні птушак, дрэў, грыбоў. Усё злучана, звязана, знітавана між сабою. Паспрабуй хоць карэньчык вырваць з гэтай бязмежнай велічнай пушчы. Але ж зімой усё-ткі болей выпадае вольнага часу. Зашуміць на некалькі дзён завее, замруе пухкім снегам усе сцяжынкі, стрэльне ў камлях дрэў мароз ядрэц, і збіваюцца людзі ў цесныя цёплыя хаты. І які-небудзь хрышчаны ў кляжым сяльцы дзед з белай барадою, седзячы на печы, трымаючыся аслабелай рукою за каня, конь драўляны слуп, на якім мацаваліся палаткі. Пачынае баіць пра рай і пекла, пра святых людзей, пра нябожчыкаў. Аж валасы ў слухачоў дыбам устаюць, аж казытлівыя мурашкі пад кашулі бегаюць. А дзед гаворыць і гаворыць, зрэдку кашляючы ў сухі кулак, нібы сам ён відок, сведка усіх гэтых жахаў і дзівосаў. Мірошка ў такія часіны садзіўся на дубовую лаву падалей ад акна, сціскаўся ў камячок і, прагна ловячы кожнае слова, слухаў. Гарэла сухая лучына пад задымленай столлю. Цень ад барадатага дзеда, вялізны і страшны, чарнеўся на сцяне, і калі дзед, кашляючы, падносіў кулак да рота, здавалася, нейкі вурдалак замахваецца на Мірошку цяжкай кіпцюрыстай лапай. Што толькі не пачуў Мірошка. Ды асабліва ўразіў, апёк сэрца сказ пра тое, як Багародзіца разам з архангелам Міхаілам спускалася ў пекла, каб глянуць на пакуты грэшнікаў. Там навекі зняволены тыя, хто не верыў у Тройцу і Багародзіцу, шанаваў паганскіх багоў, парушаў хрэсную клятву, а таксама праклятыя бацькамі блудніцы, людаеды, зладзеі. Адны вымушаны стаяць у вогненай рацэ, хто па калені, хто па самую шыю. Другія ляжаць у ложках, абвітых полымем. Трэція падвешаны на жалезных дрэвах, за зуб, за язык, за тое, што мужчыны ад старонніх вачэй хаваюць. Вечны стогн, вечны крык стаіць у пекле. Незгасальны агонь гарыць там. Ноччу Мірошка ускрыкваў, усхопліваўся з палатак. Здавалася, што з усіх бакоў глядзяць на яго злавесныя вогненныя вочы, што жахлівыя кіпцюры і зубы цягнуцца да яго. Хацелася ўцякаць, бегчы ад гэтага страхоцця, але ногі як не свае, блыталіся ў нейкай даўжэзнай пякучай траве або засмоктвала іх агідная хлюпоткая багна. Падыходзіла маці з карцом халоднай вады, асцярожна катурхала сына за плячук. Мірошка прычынаўся, піў ваду, прасіў маці, каб пасядзела побач. І толькі тады сон браў яго ў абладу. Зноў блукаў хлопчык па таямнічых чароўных сцежках, але былі яны ўжо добрыя, вясёлыя. Там гулялі рахманыя зайцы, там валасатыя магутныя туры даверліва бралі Мірошку да сябе на спіну, і ён імчаўся ў бясконцы лясы, ў лугі, што аж гарэлі ад яркіх кветак. «Ты, брат, чаго крычыш уначы?» — смяяўся раніцой Якаў. «Ты ўдзень ідзі ў пушчу. Адкрычыся, і ноччу будзеш спаць, як у Бога, за пазухай». Яны і сапраўды ішлі на свіслач у засыпаную снегам пушчу і крычалі, галёкалі на ўсю моц маладых грудзей. «Ого-го-го! Эй-эй-эй!» Бялюткі снег тонкімі струменьчыкамі зрываўся з калматых ялін. Перапалоханыя вавёрыцы імклівымі чародкімі ўцякалі па вершалінах дрэў. Аднойчы пагрозна зараўло, гнеўна закракатала пад яловым вываратнем. «Уцякайма, Мірошка, мядзведзь прачнуўся!» — весела закрычаў Якаў. Яны далі такой лататы, што аж вецер свістаў у вушшу.
У час сваіх лясных блуканняў патрапілі Якаў з Мірошкам на паганскае капішча. У цэнтры круглай лясной паляны стаяў высокі, амаль у 3 сажні ростам дубовы бог. Папы завуць яго ідалам, упрыгожаны рознакаляровымі стужкамі, пацеркамі жалудоў, арэхаў і сушаных ягад. Наўкол галоўнага бога па крузе стаялі маленькія бажаняткі. Іх было, як падлічыў Якаў, 12, столькі, колькі ў сонцавароце чартогаў, месяцаў. Да капішча з усіх бакоў лесу былі густа пратаптаны сцежкі. Снег з балвана і балванчыку быў старанна змецены. «Ходзяць сюды людзі», — сказаў Якаў, — «і твая маці ходзіць». «Дык вось які ты, лясны бог», — думаў Мірошка, асцярожна падыходзячы да галоўнага ідала, узіраючыся ў цёмныя, груба высечаныя з дрэва рысы загадкавага суровага твару. У ідала не было ні ног, ні рук, толькі галава на тоўстым дубовым камлі. «Тут моліцца моя маці, суседка Праскоўя». Сюды, пад покрывам цемры, каб ніхто не заўважыў, прыходзяць, пракрадваюцца людзі з усіх вакольных абшчын. «Чым ты вабіш іх, лясны бог? Што даеш? Цябе б даўно пасеклі на добренькія кавалкі і спалілі князь з папом, каб толькі знайшлі. Скажы, лясны бог, як жыве на тым свеце мой бацька, Ратибор? Ці добра яму там? Ці успамінае ён мяне?» Якаў, відно па ўсяму, таксама быў усхваляваны нечаканай сустрэчай з лясным богам. Зняў шапку, стаяў, маўчаў, глядзеў на цемнатваравага дубовага ідала. Раптам прамень сонца, прабіўшы снегавыя хмары, упаў на твар ідалу. І адбыўся цуд. Ярка і весела заззялі, засвяціліся, як у жывога чалавека, вочы ў ідала. Мірошка з Якавам так і зранцвелі, застылі не дыхаючы. Яны маглі паклясціся на крыжы, што за імгненне да гэтага у ідала не было ніякіх вачэй. Твар быў цёмны, плоскі, мёртвы, сляпы, і раптам гэтыя вочы. Сонечныя промні, як залатыя ніткі, затрапяталіся на шчоках у ідала. Здавалася, ён адначасова і смяецца, і плача. Схавалася за хмары сонца, патух прамень, ідал зноў зрабіўся ідалам, нерухомым, цёмным, мёртвым кавалкам дрэва. Што гэта было? Беручы Якава за руку, спалохана прашаптаў Мірошка. «Вочы, вочы глядзелі на нас», — ціхім голасам адказаў Якаў. «А дзе яны зараз?» Бог іх заплюшчыў. Ён убачыў нас, прывітаў і зноў заплюшчыў вочы. Ён не хоча дужа доўга глядзець на людзей, бо людзі здрадзілі яму, памянялі яго на грэчаскага бога, якога салодкім дымам з кадзельняў абкурваюць папы. «Пойдзем адсюль, Мірошка». Яны асцярожна па адной са сцяжынак, каб не пакідаць лішніх слядоў, пайшлі па зімовым лесе, і Мірошка ўсё бачыў перад сабой таямнічыя яркія вочы. Яны глядзелі на яго са снегу, з цёмна-зялёных яловых галінак, з неба, нават са спіны Якава, што ішоў наперадзе. Што гэта было, думаў, пакутаваў Мірошка. Чаму маўчыць Якаў? Ён жа так любіць пра ўсё расказваць, усё растлумачыць, павучыць, дзе трэба і не трэба. Якаў і праўда ведаў, што гэта было такое. На месцы вачэй у ідала былі ўвабіты 2 маленькія каштоўныя каменьчыкі. Іх прывезлі дужа здалёку, з цёплага мора, да якога хіба толькі птушкі далётваюць. Ажно лашт тона. Мёду і воску аддалі за іх купцам людзі з берагоў Свіслачы і Бярэзіны. Якаў ведаў пра гэта, ды чамусьці не захацеў расказваць Мірошку. Хай помняцца хлопцу не камяні, а вочы, жывыя, нясцерпна бліскучыя. А зіма ўсё болей выхалоджвала зямлю і пушчу. Потым паваліў снег, ды такі густы, такі спорны, што за некалькі дзён Свіслач замяло па самыя берагі. Гарэлая весь згубілася пад снегам, толькі нячастыя дымы, як звярыныя хвасты,
павольна калыхаліся ў стылым небе. Ямы, у якіх хаваюць зерня, замуравала, да іх цяжка, амаль немагчыма было прабіцца, і голад рэзаў жываты. Звяры і птушкі некуды зніклі, ці то пахаваліся ад лютай зімы, ці то перабеглі і пераляцелі ў больш бяспечнае месца. Паляўнічыя вярталіся з ціхай пушчы з туламі поўнымі стрэл, з рогвіцамі, якія так ні разу не ўпіліся ў цёплы звярыны бок. У сілкі, у пасткі, у звярыныя ямы траплялі толькі снег і леташняе мёрзлае лісце. У асабліва лютую марозную ноч на небе ўспыхнуў вялікі срабрыста-белы крыж. Ён пагрозліва ззяў над зямлёю. Усе прачнуліся ў гарэлай весе, старыя і малыя. Усе са страхам глядзелі ў ледзяную вышыню, чакалі канца свету. Назаўтра чорная нітачка людзей пацягнулася з гарэлай весі ў княжае сяльцо. Ішлі з уздыханнем і плачам, пакорліва. Слёзы на вачах у жанчын камянелі, ператвараліся ў бліскучыя халодныя гарошыны. Рагвалод Свіслацкі сустрэў змарнелых смердаў мірам і ласкавым словам, як бацька сустракае сваіх блудных дзяцей. «Князь христолюбец, князь милосердник, дай хлеба!» Зняў шапкі, бухнуўся ў шорсткі снег натоўп. «У вачах цёмна, дзеці пухнуць, хоць на конскім хвасце вешайся! А вы парэжце сваіх коней і ешце іх!» Сыта зарагатаў звала старшы канюшы Канопліч, які не забыўся, як гэтыя ціхмяныя авечкі нядаўна па валасіне выдзіралі яму бараду. «Не тое кажаш, раб», — сярдзіта глянуў на Канопліча Рагвалод Свіслацкі. «Што смерць без коня? Хмара без неба. Дзьмухне ветер, і няма хмары». І зноў павярнуўся да натоўпу, што безгалосы стаяў на каленях. «Сасновую кару ясце». «Ядзім, княжа, і мох ядзім». «Дрэнна. Хрысціяне павінны есці Божы хлеб, а не траву падножную. Я дам вам хлеба, адчыню жытніцу. Сказано ў слове пра багатага і беднага Лазара. Ты ж, калі увойдзеш у палаты, калі ляжаш на ложа і паставіць перад табой вялікую поўную трапезу, тады успомні таго беднага, што блукае, як пёс па вуліцах у змроку і брудзе, адтуль ідзе не на ложа, не да жонкі, а на саломе быццам пёс усю ноч вые. Дзякуй табе ў ногі, князь, заступнік, квола, бо не было сіл, загаманіў натоўп. Я дам вам хлеба, а вы майму агнішчаніну. Агнішчанін, гаспадар пасекі, агнішча, княжы муж. Някрасу аддасцё зарэчны луг, на якім пасвілася абшчынная гавяда. Падумалі смерды, што ўжо не першаму агнішчаніну аддаюць яны кавалак сваёй зямлі, ды не хапіла моцы пярэчыць, бо галодныя бліскаўкі з'ехацелі уваччу, бо дзеці плакалі. Княжы хлеб выратаваў гарэлую весь. Перабіліся, перакідаліся, перацярпелі, а там і зіма адпусціла, і сонейка пачало з неба успіхацца, і той, хто не памёр у маразы, ужо верыў, што неяк дажыве да вясны, да дня Барыса і Глеба, калі зерня у раллю кідаюць, спяваючы. Святы Барыс ляды паліць, зямлю грэе, ячмень сее, з паўсявалачкі, з правай жменькі кінеш рэдка, дасць Бог густа. Ды рана радавалася гарэлая весь. Глыбокі снег, што заваліў яе перад гэтым, не толькі бяду і пакуту прынёс, ён і вялікую ласку зрабіў, адрэзаў ад усяго свету, у тым ліку і ад ворагаў, ад таці жывадзёраў, у якіх учэпістыя рукі, ненаедныя жываты і злыя мячы. А толькі паменіла снегу ў пушчы і на рэках, толькі змог войскі конь, не праваліўшыся ў снег па самы жывот, дабегчы да гарэлай весі. Як прыйшла ў свіслацкае княства дружына друцкіх князёў, кажуць жа людзі, куды конь з капытом, туды і рак з кляшнёй. Рагвалод Свіслацкі не чакаў такога
паспеху ад суседзяў. Сам ён у наезды хадзіў, калі зіма з ільдзінамі па рэках сплывала, калі снегу рабілася цесна на цёплай зямлі. Заперся Рагвалод у княжым сяльцы, дружыну на вал паставіў, чэлядзь узброіў, рашыў адсядзецца да лепшага часу. Штоноч маліўся Богу ў царкве і дзядам-прадзедам сваім маліўся, на дапамогу клікаў. І думаў, ці са злосцю, ці з адчаем. Яны, дзяды-прадзеды, памерлі, ім добра, а тут яшчэ трэба будзе паміраць. Ставіў свечкі ўсім святым, і Фрасіні Полацкай, і братам Барысу і Глебу, і Феадосію Пячэрскаму, ды чамусьці нічога не лепшалася для князя. Даручане палезлі былі на вал, але сустрэў іх Рагвалод стрэламі калёнамі, каменнямі галышамі з камнястрэльнай машыны, якой пасля бунту смердаў на двары паставіў, смалой і агнём. Крык і енк да неба далятаў. Даручане, сербануўшы ліха, рассыпаліся як таці па ўсёй акрузе, пачалі рабаваць смердаў, не здымаючы, аднак, аблогі з княжага сяльца, правільна рашыўшы, што не толькі смеласць гарады бярэ, голад таксама бярэ. Сядзеў князь, як паранены вепр, завалам глядзеў на дым і агонь, што паўсюдна небасхіл засланялі. І плакаць хацелася, бо гэта ягонае багацце, ягоная сіла дымам у неба ішлі, ворагу даставаліся. Гарэлая весь ужо не першы раз на сваім вяку, пабачыўшы разбой, рыхтавалася да новага разбою. Людзі заганялі жывёлы ў лес, у гушчар, што ў каго было, зерне, добрае адзенне, посуд, золата і срэбра, усё складвалі ў торбы, хавалі ў дуплах дрэў, у ямах. Настасья з Мірошкам таксама нагрузіліся, подбегам пашыбавалі ў пушчу. Дамажыр з Тэклю засталіся дома, і Якас застаўся, нагу падламаў, за собалем на ловах бегаючы, ловы палявання. Хутчэй, сынок, хутчэй, прыспешвала маці. Яны цягнулі санкі з хатнім скарбам, раз-пораз правальваючыся ў ліпкі адліжны снег. За грымучага бору, адтуль, дзе было княжае сяльцо, плылі хмары чорнага дыму. Там грымеў і грымеў, аж захлынаўся царкоўны звон. «Што ж гэта дзеецца?» — шаптала маці. «За што бяда такая?» Мірошку жудасць брала. Дрэнна, што няма побач стрэя Якова. З Якавам і страх меншы, і дарога карацейшая, і ўсе сцежкі лясныя ён ведае. «Хутчэй, сынок, хутчэй!» — адно толькі і казала маці. Нарэшце яны знайшлі сваё дрэва з дуплом хованкай. Кожная сям'я з гарэлай весі мела такое патаемнае дрэва. З дрэва папярэдне выкурваюць трутным дымам пчол, потым чысцяць, пашыраюць дыпло, і лясны куфэрак гатовы. «Адпачнем трохі, калі ўсё было зроблена», — сказала маці. Яны прыселі на саначкі, сцішыліся. Маркотна шумела пушча, дрэвы жылі прадчуваннем недалёкай вясны. І хоць замест бурлівага соку ў жылах дрэў быў яшчэ халодны лёд, і хоць карані іхнія драмалі ў мёрзлай зямлі, як спруцянелыя чорныя вужакі, нешта змянілася ў дрэвах, і Мірошка адразу ж прыкмеціў гэту перамену. Голас у дрэў зрабіўся мякчэйшы, весялейшы. Дрэвы глядзелі са сваёй недасяжнай вышыні на Мірошку і быццам пазнавалі яго, быццам усміхаліся яму. «Эй-ей-ей, Мірошка!» — чулася хлопчыку ў лясным гудзе. «Ты яшчэ малы, зусім малы. Паглядзі, якія мы вялікія, тоўстыя, моцныя, як абраслі мы зялёным мохам, нібы воі Рагвалода Свіслацкага бародамі. Мы стаім сцяной, мы нікога не прапусцім у пракаветны лясны гушчар. Ногі перапляцем каранямі, вочы галінамі выб'ем. А ў тым гушчары залатая хатка стаіць, срэбны дымок з меднага коміна ўецца. Там дзядок лесавічок жыве, у яго вочкі як бруснічкі, у яго бровы мяккі жоўты мох, а ў тых бровах залатыя пчолкі поўзаюць, варочаюцца. Яму вавёрыцы служаць, і куніцы, і ваўкі. Вожык дзядку лесавічку на вострых іголках кіслы лясныя яблыкі носіць. Адкусіць лесавік яблык,
зморшчыцца, чхне, і адразу пацямнее, зашуміць, застогне пушча. Совы загугукаюць, бугачы залемантуюць. Гнілы зялёны туман пад балотам павісне, і ў тым тумане, як прыгледзішся, нейкія людзі плаваюць. Рукі ў іх на грудях складзены. Гэта тапельцы, іх узяло, засмактала балота. Не ідзі на балотны мох, не ідзі на балотны мох. «Мірошка!» — усклікнула маці. «Ты што, заснуў?» Яна трасянула сына за плячо. Мірошка борздзенька усхапіўся на ногі. «Пойдзем, мамка, дадому», — папрасіў Мірошка, бо яму чамусьці зрабілася дужа самотна, захацелася хутчэй пабачыць стрыя і дымажыра стэклей. Ён пацягнуў парожнія саначкі і ўсё глядзеў на агромністыя дрэвы, што сягалі ў нябесную бездань. «Хто гэта мне шаптаў? Чый голас я чуў?» — пакутліва думаў ён. Ці чула гэты голас маці? Але ў маці не адважыўся папытацца, адразу прымусіць, як прыйдуць дадому, стаць на калені перад хатнім пранізліва вокім Богам і маліцца. «Дымам пахне», — раптам сказала маці і спынілася. Спыніўся Мірошка з саначкамі. Яны ўжо амаль дайшлі да гарэлай весі, трэба было толькі ўзняцца на парослы маладым хвойнікам узлобак. «Не наш дым», — асцярожна уцягнула паветра ў нос, прынюхалася маці. Мірошка здзівіўся, як гэта яна можа адрозніць, наш дым ці не. Дым заўсёды аднолькавы, але маці, пабляднеўшы, звузіўшы вочы, ступіла колькі крокаў уперад і цяжка села проста ў снег. «А ох ці, Мірошка!» — раптам сарвала з галавы цяжкую шаткаканую хустку маці. «Няма нашай весі!» Мірошка, уздрыгнуўшы, здзіўлена зірнуў на маці. Што яна кажа? Як гэта няма? Весь не лісцік з бярозы, не паляціць у неба. Ён, не кідаючы саначак, жвава ўзбег, ускочыў на ўзлобак і анямеў. Не хаты суседзяў абшчыннікаў убачыў ён, а вогнішчы. Замест хаты вогнішча. І так скрозь па ўсёй гарэлай весі. Слупы агню і дыму стаялі на месцы хат. Ён зірнуў туды, дзе заўсёды была, дзе павінна была быць іхняя хата, і ўбачыў вострыя чырвоныя касмылі агню. Ён роспачна павярнуўся да маці. «Мама, што гэта?» Маці не адказвала. Яна як скамянела. Бліскучыя белыя вочы глядзелі паўз Мірошку, праз Мірошку, не бачачы яго. «Дамажыр, тэклечка!» — шаптала маці. Мірошка заплакаў, але маці не ўбачыла ягоных слёз. Гэта было ўпершыню. Заўсёды яна ледзь чмыхне сын, ледзь пусціць слязу, прыбяжыць, прытуліць, прылашчыць. «Дамажыр, тэкля! Дзеткі мае залатыя!» — закрычала маці і пабегла, правальваючыся ў снег да гарэлай весі. «Мамачка!» — яшчэ галасней заплакаў Мірошка і не ведаў, бегчы за ёю ці не, кідаць саначкі ці не. Гарэлай весі не было. Яна зноў згарэла ўшчэнт. Кароў і авечак, якіх не маглі пагнаць з сабой, воі друцкага князя зарэзалі, а мяса кінулі сваім сабакам. Згаладалыя сабакі, аб'еўшыся, ап'янеўшы ад гарачай крыві і тлушчу, упокат ляжалі ўздоўж вуліцы, потым, калі праходзіла і котка, калі трохі лягчэў жывот, паднімаліся і, збіўшыся ў гайню, беглі па слядах друцкай дружыны. Ад гарэлай весі праз лес да Свіслачы і там, па лёдзе ракі, на поўнач. Такога вялікага варопу, вароп разор знішчэння, даўно не бачылі на берагах Свіслачы. І не печанегі напалі, не угры, не арда вандроўная, а свае аднакроўцы, аднаверцы. Ды, пэўна, так яно і вядзецца здавён, што свае б'юць балючэй, бо ведаюць, куды ўдарыць, як ударыць, ведаюць, якіх балячак ты асабліва не любіш. Даручэнне, хоць іх і асцерагаліся, напалі на гарэлую весь знянацку.
вываліліся з лесу, як чорная хмара з-за гары. Абчысцілі кожную хату, узламалі кожны куфэрык. Забралі ўсе, што можна было забраць, а нельга было забраць толькі зямлю, неба і хаты. І тады яны хаты падпалілі, атруціўшы неба і зямлю горкім дымам. Якаў якраз быў на двары, адграбаў паталы снег ад клеці. Хацеў схавацца, да спрыту не хапіла, падламаная нага падвяла. Друцкія воіны накінулі яму на шыю драўлянае ярмо, пагналі разам з іншымі маладымі мужчынамі і хлопцамі з сабою. А каб дарэмна сіла не прападала, упраглі іх у сані, нагрузілі тыя сані баявой здабычай. Ішоў Якаў, губы кусаў з адчаю і крыўды. Ён, вольны смерць, павінен зрабіцца чалядзінам, рабочай жывёлай, якая ўмее размаўляць. Дамажыра і маленькай тэклі няма, згарэлі ў хаце, захлынуўшыся ад дыму. Анастасія з Мірошкам нават не будуць ведаць, куды дзеўся ён, Якаў. Будуць попел разграбаць, косці шукаць. Бывай, старонка родная. Ці убачымся болей, бывай рака шумнацечная, бывай бор золатагаловы, бывай сцяжынка лясная, імклівая, пакручастая. Засумуюць, заплачуць па табе мае ногі далёка ад дому. Настасья з Мірошкам, каб трохі раней выйшлі з пушчы, маглі б сутыкнуцца з Якавам і яго сябрамі па няшчасцю. Ды надта глыбокі быў снег, ногі засмоктваў, блытаў, і яны ўбачылі не натоўп няўвольнікаў, а толькі сляды гэтага натоўпу. Сытыя сабакі, раўнадушна глянуўшы на Настасью з Мірошкам, ланцужком беглі ўслед за друцкай дружынай. Часам сабакі спыняліся, адрыгвалі пад якім-небудзь кусточкам вялізныя кавалкі непераваранага каровінага мяса і трушком беглі далей. Нярадасным было вяртанне. Толькі чорны попел, толькі дым, ярка-чырвоныя плямы крыві на снезе убачылі Настасья з Мірошкам. Жыццё ў гарэлай весі спынілася надоўга, можа, назаўсёды. Калі яшчэ народзяць новыя мацеркі новых сыноў, калі яшчэ гэтыя новыя сыны прыйдуць сюды, каб дубовай двухзубавай сахой узадраць знямелы дзірван. Маці галасіла, заволомвала рукі, шукала ў попелі костачкі сваіх дзяцей. Бог узяў яе розум. Яна забылася пра Мірошку і ўсё корпалася ў попеле да самага змяркання. Насоўвалася ноч, трэба было клапаціцца пра начлег. Ды маці, растаптаная сваім горам, не думала пра гэта, і Мірошка, абышоўшы гарэлую весь, знайшоў больш-менш ацалелую хатку, у якой да наезду друцкай дружыны жыў каваль сырадутнік Чухома. Каваля пагналі з палонам, дзяцей у яго не было. І Мірошка, што ж будзеш рабіць, рашыў асталявацца ў ягонай хатцы. Перш-наперш рыззём, што патрапілася пад руку, ён заткнуў акенца, у якім быў разарваны бычыны пухір. Потым назбіраў трэсак, дошак, аскабалкаў бярвенняў, якіх пасля пагрому шмат валялася на вуліцы, кінуў усё гэта ў астылую печ. З папялішча прынёс у бяросці вугольчыку, радзьмуў агонь. Праз нейкі час весела загаманіла печ, полымя асвяціла куткі беднай хаты. На бажніцы Мірошка не ўбачыў каляровых дошак з выявай хатняга бога. Пэўна, забралі друцкі воі, і узрадаваўся. Не будуць гнесці душу суровыя пільныя вочы. Не трэба будзе, баючыся Бога, сядзець маўчком, як рот замазаўшы. Крыху перачакаўшы, Мірошка пайшоў на сваю сядзібу, каб адтуль прывесці мацю ў хату Чухомы. Тоненька рыпеў пад нагамі цёмны снег. Ён быў цёмны ад змроку, попелу, сажы. Дзе-нідзе яшчэ датлявалі, свяціліся вугольчыкі на папялішчах. Маці корпалася ў попеле. «Мама!» — ціха паклікаў Мірошка. Яна рэзка азірнулася. Ён убачыў бліскучыя страшныя вочы. «Дамажыр!» — закрычала маці. «Ты вярнуўся, сынок!» «Я не дамажыр!» — яшчэ больш ціхім голасам адказаў Мірошка.
Пойдзем адсюль, мама. Хто ж ты? Усе устрапянулася, а потым сцялася, як бы чакаючы удару маці. Я твой сын, заплакаў Мірошка. Ты мой сын? Маці асцярожна ўзнялася, накіліўшы галаву, падышла на дыбачках да Мірошкі, пачала уважліва ўглядацца ў ягоны твар. Яна нават дыхаць перастала. Яе твар быў амаль упрытак з тварам Мірошкі. І хлопчык убачыў упершыню сівыя валасы ў маці на скронях, тоненькія маршчынкі каля рота. Ты мой сын? Перепытала маці і дакранулася лёгкімі халоднымі пальцамі да Мірошкавай шчакі. Я ведаю цябе, ратам закрычала яна. Ты забіў душу нашага продка. Навошта ты забіў яе? Маці, сцяўшыся ў чорны палахлівы камяк, упала на зямлю у попел. Мірошка нахіліўся над ёю, плачучы, пачаў гладзіць ёй валасы, цалаваць рукі. Ён усё-такі упрасіў, угаварыў маці, яны пайшлі начаваць у хатку Чухома. Упершыню Мірошка адчуў, што залежыць сам ад сябе, што як ні кінь вокам наўкруг, няма яго каму абараніць, ні спераду, ні ззаду. Застаўся ён, як дрэўца ў чыстым полі. Раней думалася прыкладна так. Вось жывем мы, наша сям'я, доўга-доўга жыць будзем. Потым памрэ бацька, потым маці, за імі Якаў, а за Якавам ужо ён, Мірошка. Жыццё здавалася вечным. Як сцяной ён быў адгароджаны да смерці бацькамі, старэйшымі векам людзьмі. Смерць уяўлялася страшнай казкай, сном, у якога абавязкова будзе шчаслівы канец. Ён, Мірошка, прачнецца. Зараз жа ўпершыню за сваё нядоўгае жыццё хлопчык зразумеў, што людзі жывуць і паміраюць не па чарзе, што некага маладзейшага Бог можа паклікаць да сябе раней, чым старога. Назаўтра маці адкапала на папялішчы два маленькія чарапы, Дамажыра і Тэклі. І гэта аж Мірошка здзівіўся, адразу ж супакоіла яе. Яна болей не плакала, не хавалася ў цёмныя куткі. Вочы пацяплелі. Яна адразу ж і Мірошку прызнала. Вось наша сямейка, усміхаючыся сама сабе, лагодна сказала маці і паставіла чарапы на бажніцу. Вернецца Якаў, і будзем жыць мы, Мірошка, як раней жылі. Улетку на звонкім беразе кветкі рваць будзем. Яна падперла шчаку тонкай рукою, знерухоміла, усё глядзела і глядзела на маленькія задымленыя чарапы, і яны здаваліся ёй яе дзецьмі, жывымі, вясёлымі, яснавокімі. Мірошка ж ні разу не адважыўся зірнуць на бажніцу, нават не хадзіў у той кут хаты. Маці забудзецца пра іх, думаў хлопчык. Я іх закапаю там, дзе бацька ляжыць. Так і пачалі жыць Мірошка з маці, ветрам бітыя, небам крытыя. А да вясны яшчэ было далёка. Зноў абрынуліся на пушчу і на гарэлу весь пякучыя завірухі. Зноў бог марозаў зюзя страляў у камлях дрэў. Маці нічога не рабіла, сядзела ля бажніцы, глядзела на чарапы дзяцей. Мірошка, знайшоўшы у Чухомы трошкі гароху і рэпы, налачыўся варыць такую-сякую поліўку. Ён быў увесь перапэцканы сажай, збіў рукі аб гаршкі і дровы. Так цягнуліся дні. Мірошка згубіў лік гэтым дням, адчуваў, як паступова прытупляецца, цішэе душа, як ужо нецікава глядзець на прыгожае чырвонае неба на захадзе, на срэбныя ад лёгкага снегу галінкі дрэў, на мудрагелістыя сляды розных звяроў, што ўначы падыходзілі да іхняй хаткі. Адно хацелася спаць, заплюшчыць вочы і спаць, згарнуўшыся ў клубок. Але аднойчы маці як бы скінула з сябе злое закляцце. Гэта было раніцою. Маці слаба войкнула, нейкім дзіўным прасветленым позіркам глянула на Мірошку, глянула на бажніцу, дзе стаялі чарапы. Хуценька загарнуўшы ў посцілку, панесла іх на ялань і там закапала. Потым прыбегла з ялані, чыста падмяла хату,
пачала паліць у печы, нагатавала у дубовай ночвы вады, распранула мірошку, мыла яго, націрала пахучым зеллем, выцерла на суха, прычасала валасы. «Устала я, сынок, з Божай пасцелі», — радасна сказала маці мірошку. «Думала, што памру, цябе аднаго пакіну, але вярнуў мяне Бог памяць. Памолімся, сынок». Яны апусціліся на калені, і мо упершыню за доўгі час мірошка маліўся шчыра і апантана, са светлымі слязамі на вачах. Добра, калі ёсць маці. Ах, як гэта добра! Чалавек, асабліва маленькі чалавек, не можа без маці. Як сонца узыходзіць яна над сынавым ложкам. Як белы непагасны месяц асцярожна стаіць над сынам уначы, глядзіць, ці не мулка яму спаць, ці не млосна, ці не хоча ён папіць халоднай вады, ці цёпла ўкрыты ногі мяккай барсуковай шкурай. Раскажы мне, мама, казку. Хай вые за сцяной ветер, хай калоціцца наша хатка, хай нас толькі двое перад гэтай ноччу і перад цэлым жыццём. Мы адна кроў, адна душа, адна сляза, адно дыханне. Раскажы мне, мама, казку. Маці прыбірала ў хаце, варыла есці, а мірошка з чырвонымі ад марозу рукамі гойсаў па лесе, прыглядваўся да звярыных слядоў хадоў, цікаваў за дупламі, адкуль можа ў любы міг выглянуць пушыстая мордачка якога-небудзь звярка. Цяжкі лук чухома цягаў ён на правым плячы. Аднойчы белы зайчык выскачыў, выкаціўся з невысокага, засыпанага снегам асінніку, стаў на доўгія заднія лапы, памахаў кароценькімі пярэднімі, быццам некаму пагразіў. Ён быў як гарэзлівае дзіця. Мірошка, суцішваючы хваляванне, нацягнуў цеціву з пругкіх бычыных жыл. Свіснула цяжкая кляновая страла з алавяным наканечнікам, і заяц, разы са два перакуліўшыся, упаў, паторгаў лапамі, заціх. Мірошка, кінуўшы ад радасці лук, падбег да яго, нецярпліва схапіў першую сваім жыцці здабычу. Як хацелася яму, каб бачыў яго ў гэты міг стрый Якаў. Ды у наступныя дні паляўнічае шчасце адвярнулася ад яго. Як ён не стараўся, як не бегаў па зімовай пушчы, ні птушынага пёрка, ні звярынага хвосціка не ўдалося яму здабыць. Быццам нехта зачараваў ягоны лук. Стрэлы чамусьці ляцелі ў бок ад звяр'я, бяссільна упіваліся ў снег. Мірошка аж заплакаў аднойчы. Пайшла на паляванне маці, але яна вярнулася з лесу з пустымі рукамі. Голад пастукаўся ў іхнюю хатку, уладна адчыніў дзверы, ды так і пасяліўся разам з Настасяй і Мірошкам. Аднойчы ў самую глухую поўнач завылі ў пушчы ваўкі. Мірошка спаў, а маці прачнулася, з дрогкасцю ў сэрцы слухала пагрозлівае, пералівістае быццё. Здавалася, ваўкі таксама жаляцца, скардзяцца небу на голад і холад. Высокія нізкія ваўчыныя галасы луналі над бязмежнай пушчай, над замёрзлай свіслачу, і ўсё жывое замірала, глыбей хавалася ў норы і дуплы. Раніцой Мірошка ўбачыў каля хаткі вялікія глыбокія сляды і зразумеў, што занязваныя госці знайшлі дарогу ў гарэлую весь. Хаваючыся ад маці, ён пачаў рыхтаваць стрэлы. Яму патрэбна было нарабіць як мага болей стрэл, каб абараніць хатку ад ваўкоў. Як ён будзе ваяваць з ваўкамі, ён не ведаў. Адно яго суцяшала. У яго ёсць зброя. Ён, калі спатрэбіцца, зможа пастаяць за маці і за сябе. Маці бачыла ягонае рыхтаванне, сумна ўсміхалася, ваўкі, якія таксама пакутавалі ад голаду, пасяліліся ў гарэлай весі, зрабілі лагво, потым другое на папялішчах пад развалінамі хат. Яны адчувалі сябе поўнымі гаспадарамі весі. Спачатку, баючыся, Настасія і Мірошкі хадзілі па вуліцы толькі ўначы, але неўзабаве, зразумеўшы, што з людзей тут жывуць усяго толькі жанчына і маленькі хлопчык, а іншыя людзі, якія ацалелі, сышлі ў белы свет,
Ваўкі настолькі асмялелі, што пачалі хадзіць сярод белага дня. У хатцы перавялася вада. Настасья ўзяла дубовае вядро, адчыніла дзверы, каб схадзіць на крыніцу. Каля дзвярэй сядзеў воўк, худы, светла-шэры, і ледзістымі галоднымі вачамі глядзеў на яе. Настасья ўскрыкнула, махнула вядром. Воўк адбегся на некалькі крокаў, зноў сел. У ягоных вачах свяціўся нясцерпны голад. І жанчына зразумела, што гэта воўк-людаед, што ўсе ваўкі, якія пасяліліся ў гарэлай весі, людаеды. Яна закрычала мацней, адчайней. Выкульнуўся з хаткі Мірошка з лукам, пусціў у ваўка стралу. Воўк падцяў хвост, адскочыў убок, ашчэрыў зубы, уважліва паглядзеў на Настасью з Мірошкам, потым на стралу, прыпадаючы да зямлі жыватом, падкраўся да стралы і панюхаў яе. Прыбегла яшчэ трое ваўкоў, адзін вялізны, рыжаваты, без левага вуха. Ці адмарозіў, ці ў бойцы з родзічамі страціў. Ваўкі селі паўкругам, перагарадзіўшы сцяжынку, што вяла да крыніцы. Вельмі хацелася піць, і Мірошка, выцягнуўшы з акенца камяк змёрзлага рыззя, якім сам калісьці заткнуў яго, палэпаў рукою з панадворку, нашкроп жменю снегу, потым яшчэ і яшчэ. Снег растапілі ў печы і пілі цёплую нясмачную ваду. Але аднойчы, калі Мірошка зноў хацеў такім самым чынам здабыць снегу, у акенца ўсунулася вялізная воўчая морда. З ноздраў у ваўка вырывалася цёплая пара. Воўк разявіў рот, шчоўкнуў зубамі, паглядзеў, пранізваючы позіркам на вылёт, на Мірошку. Хлопчык скапіў каля печы бярозавае палена, шыбануў у ваўка. Морда адразу знікла. На вуліцы пачуўся незадаволены пагрозны віск. Ваўкі ўзялі хатку ў аблогу, нават на страху забіраліся, якая была засыпана тоўстым пластом снегу. Уначы, а потым і ўдзень тупацела на страсе, рыпеў снег пад моцнымі кіпцюрыстымі лапамі. Настасья і Мірошка, узняўшы галовы, халадзеючы, прыслухоўваліся да таго, што рабілася на страсе. Ваўкі ў любы міг маглі пачаць раздзіраць лапамі і мордамі страху. Так прайшло некалькі трывожных дзён. Больш немагчыма было трываць голад і смагу. Настасья, узяўшы ў рукі сякеру, вырашыла ісці ў пушчу і пашукаць, што кольвічы з яды ў дуплах дрэў. Мірошка праз шчыліну ў акенцы бачыў, як маці, азіраючыся, хуценька крочыла па замеценай сцяжынцы. Здаецца, пашанцавала ёй, здаецца, прайшла. Як раптам, нібы з-пад зямлі, з'явілася зграя ваўкоў на чале з аднавухім. Настасья адчайна ўзмахнула сякерай, але аднавухі клубком пакаціўся, ударыў ёй пад ногі, зваліў. Толькі матчыну руку бачыў Мірошка ў мільгаценні шэрых воўчых спін і галоў, ды і рука ў той жа міг знікла. Так ён застаўся адзін. Не было жывой душы побач, не было паратунку. Усе слёзы былі выплаканы, і Мірошка болей не плакаў. Ваўкі хадзілі па страсе, вылі пад сценамі хаткі. Заўсёды адзін з іх сядзеў на варце, якраз насупраць дзвярэй. Ваўкі чакалі, калі ж і Мірошка выйдзе з хаткі. Яны былі ўпэўненыя, што хлопчык выйдзе. Мірошка зусім аслабеў, часам даставаў праз акенца жменю снегу, смактаў яго. Шумела ўвушшу. Ён спачатку думаў, што гэта шуміць лес. Халодная абыякавасць была разліта па ўсім целе, абыякавасць і страшэнная стома. Ён садзеўся на падлогу, прысланіўшыся спінаю да яшчэ цёплай печы і нібы правальваўся ў цёмную бездань. Доўга ляцеў, падаў уніз. Усё часцей яго пачаў зморваць сон. Аднойчы падалося, што твар маці мільгануў над бажніцаю. Мірошка прыўзняўся, з цяжкасцю дайшоў да бажніцы, нават сцяну рукой пакратаў. Нікога нідзе не было. Усё часцей у вачах пачалі ўспыхваць залатыя мільготкі бліскаўкі. Па першым часе яны адразу знікалі, але паступова ўсё даўжэй танцавалі ўваччу.
Ён прывык да іх. Яны былі прыгожыя, дробненькія, як бліскучыя мошкі. Ён ужо чакаў іх. Было цяжка дыхаць застаялым паветрам, і Мірошка выцягнуў рыззё з акенца, ды так і пакінуў акенца незаткнутым. Свежы вецер уляцеў у хатку. На вуліцы было сонечна. Мірошка прыпаў да акенца. Прагна пачаў глядзець на белы свет, які быў у кроку ад яго, і ў той жа час недасяжна далёка. Зяў снег, кропелькі іскрыстай вады былі ўжо разліты па снезе. Нават кавалачак неба ўбачыў Мірошка. Вясёлыя ружовыя воблакі павольна плылі на небе. Яшчэ ён убачыў сцяжынку, што бегла да грымучага бору, а на сцяжынцы воя на кані. Але ён не ўзрадаваўся. Ён добра ведаў, гэта яму толькі здаецца, што вой вось-вось знікне, як знік матчын твар над бажніцаю. Вой трымаў у правай руцэ доўгае кап'ё і вёз над сабою, накалоўшы на кап'ё, вялізнае светлае воблака, якое уздрыгвала, злёгку пагойдвалася. Навошта воблака вою, падумаў Мірошка. Зараз его і воблака знікнуць. Ён заплюшчыў вочы і ў дрыготкай цемры ўбачыў маці і бацьку, Дамажыра і Тэклю. «Ідзі да нас», — сказала Тэкля, — «тут добра». Астатнія маўчалі, толькі загадкава пасміхаліся самі сабе. Не было сіл расплюшчыць вочы, і Мірошка сядзеў як сляпы. «Што робіцца з вачамі людзей у магіле?» — раптам падумаў ён. Маці казала, што яны ператвараюцца ў расу. І праўда, раніцою, як глянеш на луг, здаецца, людскія вочы свецяцца з травы і кветак. Ён сядзеў заплюшчанымі вачамі і чакаў смерці. Лёгкасць была ў руках і нагах. Каб з'еў хоць кавалачак хлеба, паляцеў бы пад воблакі, як птушкі. Конскі тупат раптам пачуўся каля хаткі. Мірошка ўздрыгнуў, расплюшчыў вочы. Трымаючы ў руцэ кап'ё, перад хаткай гарцаваў на кані вой. Воблака на кап'е не было, але вой быў, той самы вясёлы, чэрвнавалосы, якога Мірошка сустрэў на рацэ. І тут востры страх пранізаў Мірошку. Вой можа паехаць назаўсёды. Што яму нейкая разбураная хатка? Зараз ён ударыць шпорамі коня і памінай, як звалі. Мірошка, напружваючы апошнія сілы, крыкнуў. Толькі нейкі свіст вырваўся з грудзей, нейкае шыпенне. Але вой пачуў, глянуў на акенца, убачыў хлопчыка, лёгка саскочыў з коня. А па вуліцы каля папялішчаў, каля разбураных сядзіб ехалі дружыннікі у бліскучых шлемах з чырвонымі шчытамі. Раздзел 3. Глава 1. У Полацк прыйшла вясна. Прыйшла дружна і нечакана. Спачатку лопнуў, узарваўся лёд на палаце. Мутна-малочная вада з шыпеннем, грукатам і трэскам панесла зеленаватыя льдзіны ў дзвіну. Было гэта якраз на дзень 40 мучанікаў севасційскіх, ці на 40, як кажуць смерды. Дзвіна яшчэ драмала, закаваная ў ледзяны панцыр, але сонечныя промні і цёплы мяккі вецер ужо ў шмат якіх месцах пратачылі лёд, нарабілі ў ім малюсенькіх круглых дзірачак. Лёд быў падобны на сіта. Ён яшчэ стаяў у берагах, чапляўся за берагі, ды ўжо нараджаліся недзе ў патаемнай глыбіні ракі магутныя шырокія хвалі, якія гатовы былі зламаць лёд, на сваім хрыбце памчаць яго ў варажскае мора. Крыгі з палаты з усяго наскоку ударылі ў ледзяны панцыр на дзвіне, які даўно чакаў такога удару. Дзвіна толькі дзеля прыліку нібы пакрыўдзілася на сваю малодшую сястру палату, але адразу ж вялікія сілы, што ўсю зіму рыхтаваліся да гэтага дня, прачнуліся, узбунтаваліся ў ёй, велізарныя трэшчыны ва ўсе бакі пабеглі па дзвіне. Лёд пачаў разломвацца на кавалкі, гэтыя кавалкі, ў сваю чаргу, крышыліся, разбіваліся, ператвараліся ў іскрысты
звонкагалосы друз. Пачуўся густы нямоўчны шум вады. З дна да самага верху рака нібы закіпела. Падлёдныя цячэнні, веры, што заўсёды жылі ў ёй, зараз у міг вызвалення зараўлі, затрубілі, заспявалі. На многія попрышчы разляцеўся гэты спеў, гэты радасны крык шчаслівай ракі. І, падтрымліваючы яго, званар Багародзіцкай царквы, што стаяла на востраве пасярод дзвіны, ударыў ва ўсе званы. Няхай накладуць на яго заўтра эпітымію, няхай загадаюць 20 дзён і начэй стаяць на пакаяннай малітве, але сёння ён званіў і званіў, дзяліўся сваю радасцю з усімі людзьмі. І Полацк, старшы горад, Рагвалода гняздо, пачуў яго. Пачулі на дзядзінцы, дзе семіверхая Сафія, нібы свечка ўзлятала ў празрыстае вясновае неба. Сабор, які заклаў і пабудаваў князь Усяслаў Брачыславіч, быў добра відзён з ракі. Сцены сабора былі выкладзены з шырокіх плоскіх цаглін, плінфы і вялізных неапрацаваных камянёў, булых. Плінфа і булыгі чаргаваліся між сабою. Дойліды не тынкавалі сабор, і Сафія была чырвона-пярэстая. Званара за страной царквы пачулі на вялікім пасадзе, дзе жыў і працаваў рукадзельны люд. Воўна і косць, жалеза і волава, бурштын і самшыт, гліна і дрэва, звярыныя шкуры і лён, срэбра і медзь — усё праходзіць праз рукі жыхароў вялікага пасада, каб зрабіцца тым, без чаго нельга жыць чалавеку. Голас Багародзіцкай царквы даляцеў да торжышча, дзе полацкія купцы трымалі важніцу для ўзважвання свайго і заморскага грузу і тапніцу для перагонкі воску. Вясёлага званара пачулі манашкі чарнарызніцы ў спаскім дзявочым манастыры, які стаіць на поўнач ад Полацка у лукавіне палаты, і які заклала Ефрасіння, дачка князя Георгія Усяславіча, а заклаўшы падаравала манастыру святы крыж з часцінкай дрэва гаспадняга. Манашкі усе як адна паднялі сумныя прыгожыя твары да неба, і святло, не святое, а вясновае, загарэлася ў іхніх вачах. Недалёка ад ісціны быў той чалавек, які сказаў аднойчы: калі б не было высокіх манастырскіх сцен, усе манашкі даўно разбегліся б. І ў Бельчыцы, у святліцу вялікага князя полацкага Уладзіміра Валадаравіча, даляцеў перазвон. У князя балела спіна, якую ён, ганяючыся за аленямі, застудзіў на ловах. Ужо некалькі дзён зяленікі, полацкія і рамейскія, націралі спіну мядзведжым салам і крывёю чырвонага пеўня, сокам шэрай пякучай крапівы і атрутай з зуба чорнай гадзюкі. Боль крыху адпусціў. Сёння князю да прастужанага месца прыкладвалі гарачыя каменні. Князь моршчыўся, але цярпеў, бо заўтра ці паслязаўтра трэба будзе стаяць на вечы каля сабора святой Сафіі. Уладзіміру Валадаравічу пераваліла ўжо за 50 сонцаваротаў. Шырокая русая барада, перасыпаная сівізной, бледны тонкі твар, чэпкі светла-карычневыя вочы, ладная мужная пастава — усё яго было ад знанай крыві, ад Рагвалодавічаў. І ён хацеў не горбіцца і не моршчыцца ад болю на вечы. Хай баяры і купцы, усе палачане бачаць свайго князя бадзёрым, упэўненым, вясёлым. Адчыніліся высокія абцягнутыя рысінай шкурай, абабітыя срэбнымі бляшкамі дзверы, і ў святліцу ўвайшоў Тысяцкі Жыраслаў. Тысяцкі — вайсковы кіраўнік гарадскога апалчэння. Тысячы. Пад Гольм на Тэўтонаў Тысяцкім хадзіў Іларыён, але нядаўна зусім раптоўна памёр, быў пакусаны ўласным дваровым псом. Веча выбрала Тысяцкім Жыраслава, і зараз Уладзімір Валадаравіч, узіраючыся ў суровы бясстрасны твар новага кіраўніка полацкага гарадскога апалчэння, думаў: за каго ён будзе стаяць, за мяне ці за баярскіх крыкуноў, падбрэхічаў на вечы. Увайшоў служка і аб'явіў:
Вялікі князь уладыка полацкі Дыянісій прыехаў. Дыянісій быў невысокі, шчупленькі, з белым клабуком на галаве, у дарожнай расе, паверх якой на каваным срэбраным ланцугу вісеў вялікі шасціканечны залаты крыж. У руцэ у Дыянісе горда плыў доўгі цёмнага дрэва посах са срэбнай булдавешкай. Епіскап сухой ручкай акрэсліў над князем святы крыж, запытаўся: «Усё пакутае плоть твая, князь, пакутае, уладыка», прызняўся з набітых гусіным і цецяручыным пяром падушак Уладзімір. Аж страх бярэ. Епіскап Дыянісій бесшумна сеў на мяккую згнутымі ножкамі канапу, зняў з галавы клабук, паклаў яго побач з сабой, сказаў: «Усе людзі рабы, адзін раб утех плотскіх, другі скнарнасці, трэці славалюбства, усе разам рабы надзеі і ўсе рабы страху». Тысяцкі Жараслаў таксама сеў, але шлем з галавы не зняў, тоўстымі цяжкімі пальцамі перабіраў па рукаяці свайго мяча. Гэта не спадабалася Уладзіміру. «З якімі навінамі прыйшоў уладыка?» – спытаўся Уладзімір у Дыянісія. «Усе навіны ад Бога», – асцярожна дакрануўся да свайго зіходкага крыжа, пагладзіў яго епіскап. «Хочуць тэўтонскія купцы на полацкім торжышчы сваю лацінскую царкву будаваць, побач з нашай праваслаўнай. Іхні старэйшына Конрад да мяне прыходзіў». «Асінае гняздо хочуць увіць у Полацку», – усклікнуў Жараслаў і аж рукою стукнуў па рукаяці мяча. Але вялікі князь быў спакойны. «І што ты, уладыка, адказаў Конраду?» – уважліва глянуў ён на Дыянісія. Цяпер і Жараслаў упіўся ў твар епіскапа пранізлівым паглядам. «Не можна будаваць звонка і цвёрда», – сказаў Дыянісі. «Наш крыж не можа суседзіць з крыжам лацінскім». У гэты час пачуўся ярасны гул крыгаходу. Дзвіна, што цякла зусім непадалёку да Бельчыцаў, дзе была заградная рэзідэнцыя полацкіх князёў, застагнала, заскрыгатала льдзінамі. Епіскап Дыянісій жвава усхапіўся з канапы, падбег да вялікага акна, учапіўся рукамі за алавяную раму, пачаў глядзець на раку. Твар ягоны асвяціла сонца, і ён соладка зажмурыўся, зрабіўся падобны на маленькага разамлелага на гарачай печы катка, што, паставіўшы трубою хвост, пацягваецца і мурлыкае. Тысяцкі Жараслаў таксама падышоў да акна. Толькі Уладзімір за сваёй харобы, абпаленай гарачымі каменнямі спіны, не мог зрабіць гэтага, і злосць успыхнула ў ім, вялікая, нечаканая, аж у вушу зазвенела. Але ён, задыхнуўшыся, прыкусіўшы губу, прагнаў, выкінуў з душы гэтую злосць, як добрая гаспадыня выкідвае з-пад курыцы на сеткі яйка-баўтун. Яму патрэбна быць асцярожным і цярплівым. Асабліва цяпер, калі мужы-палачане навечы ўздымаюць галаву, калі, як даносяць верныя яму людзі, усё часцей і гучней гавораць у Полацку пра 30 старых, што павінны ўзяць неўзабаве ўладу. О, ён ведае гэтых старых. Некаторыя з іх маладзейшыя за яго. Баярскія сынкі, багацеі, гарлапаны, усе гэтыя Вітановічы, Шчапановічы, Макрынічы. Ён цяжка ўзяў уладу, даводзілася хітраваць, чакаць, трываць удары, каб потым нанесці удар хутчэй, чым праціўнік. Ён скінуў князя Барыса Давыдавіча, ягоных сыноў Васілька і Вячку зняволіў, потым Васілька прымусіў прыняць пастрыг. Пастрыг – абрад абразання валасоў на галаве тых, хто прымае манаства. Вячку малодшага не ўдалося заперці ў манастырскай келлі. Сядзіць Вячка удзельным князем у Кукейносе, шле адтуль даніну, якую бярэ з ліваў і ладгалаў. Прыкідваецца глубком, але бачыць Уладзімір, што не рахманы галубок, а баявы сокол распасцёр крылы над дзвіной. Зараз Вячка ў Полацку, 2 разы прыязджаў у Бельчыцы, ліслівымі словамі падбухторваў ісці вайной да рыжскіх тэўтонаў. Калі ж ліслівасць не дапамагла, крычаў, забываўшыся, што ён толькі удзельны малодшы князь,
пра славу полацкую, пра веру праваслаўную, якую трэба зберагчы ад чужакоў. Хоча лбамі сутыкнуць яго вялікага князя Владзіміра з епіскапам рыжскім Альбертам, а праз епіскапа з папам рымскім. Пракляты род князёў друцкіх ніяк не ўціхнуць, захапіць прагнуць сталец полацкі, спіхнуць яго менскіх Глебавічаў. Глебавічы князі нашчадкі князя Глеба Усяславіча Менскага. Так думаў Уладзімір, а ўладыка Дыянісій і тысяцкі Жыраслаў усё глядзелі на дзвіну, усё слухалі гул крыгаходу, нібы забыўшыся пра хворага князя. Вось ён, лёс князёў полацкіх. На дзядзінцы каля самай Сафіі ёсць палаты каменныя, багата прыбраныя. Золата і серабро там, дарагія ўборы і віно заморскае. А ён, князь Уладзімір, павінен сядзець у бельчыцах і глядзець на горад, свой горад праз раку, як глядзець мокрая курыца на багаты агарод праз частакол. І бачыш, і не ўклюнеш. Дзівосы на смецці, ды і толькі. Пасля Усяслава пачалося гэта. Паміраў ён і падзяліў полацкую зямлю паміж сваімі 6 сынамі на 6 удзелаў: полацкі, менскі, друцкі, віцебскі, ізяслаўска-лагорскі і лукомскі. Сыны і ўнукі ягоныя з вялікай напругай змаглі яшчэ болей пашырыць межы, стварылі удзелы себежскі, слуцкі і барысаўскі. Вось на сёння ўся земля полацкая, да яшчэ Кукейнос і Герцыкі на дзвіне. Цяжка быць князем, а хочацца. Прывык ён ужо да княжання. Калі баяры тлусты вы схіляюць у паклоне, калі народ крычыць, славіць, калі ідзеш дзвіною па даніну, быццам нешта спявае ў душы, быццам вогненная рука з неба на цябе паказвае, і неземны захмарны голас абвяшчае зямлі, вадзе і ўсяму люду: «Ён князь, ён князь!» Хлапчуком княжычам ён ужо адчуў салодкі хмель улады, і аднойчы нават парэзаў наўмысна палец, захацеў паглядзець, якога колеру ў яго кроў, блакітная ці чырвоная. Пясочны гадзіннік, які стаяў на стале, сыпаў і сыпаў у пузаты сіняга шкла сасуд танюсенькі струменьчык пяску. Цячэ пясок, цячэ жыццё. Уладзімір глядзеў на вузкую спіну епіскапа, прытушыўшы ў сэрцы злосць, але ведаў адно: як толькі зноў акрэпне, возьме ў рукі полацк, адразу ж вытурыць гэтага пса з епіскапаў. Не такія духоўнікі патрэбны яму, вялікаму князю. «Хай ставяць лаціняне царкву, хай будуюць», — зычна сказаў Уладзімір. Епіскап Дыянісій і тысяцкі Жыраслаў адразу ж перасталі глядзець у акно, павярнуліся да князя, і ён з радасцю бачыў у іхніх вачах здзіўленне і разгубленасць. «Хай будуюць», — паўтарыў Уладзімір. «Крыж наш ад суседства з крыжам лацінскім плесенню не пакрыецца, а вышэй Сафіі тэўтонам храм усё роўна не ўзвесці». «Вышэй Сафіі?» — аж задыхнуўся Дыянісій і адразу надзеў на галаву свой клабук. «Ды як ты можаш так гаварыць, князь?» «Полацкія князі гавораць тое, што думаюць», — спакойна глянуў на яго Уладзімір. «Хай збудуюць свой храм за попрышча ад нашай царквы. А ты чаго крычыш, ойча? Забыўся, як пад гольмам нас тэўтоны каменямі пачаставалі? Хочаш зноў пад камені лоб падставіць?» Епіскап слухаў князя і бляднеў, задыхаўся ад гневу, але Уладзімір, помсцячы за ўсё, не даваў яму рот раскрыць, гаварыў далей. «Дзвіну ўсё роўна не перагродзіш, будзе цячы, як цякла. А да мяне учора ганец прыехаў з Суздаля ад вялікага князя. І просіць князь Суздальскі, наш з табой брат па веры, каб далі мы вольную дарогу ягонаму ячменю, воску і салу, якія людзі суздальскія ў Рыгу везуць і далей за мора варажскае, у Любак і Брэмен». Кажучы ўсё гэта, Уладзімір адчуў такую сілу бадзёру ва ўсіх членах, што ўстаў без старонняй дапамогі, дайшоў да акна, каля якога міг назад стаялі епіскап з тысяцкім. «Хай цяпер яны на маю спіну паглядзяць», — помсліва думаў князь.
На дзвіне гуў крыгалом. Рака, быццам спяшаючыся забыць пра доўгія месяцы зімовага маўчання, трашчала льдзінамі, злавесна шумела зеленавата-белай вадой. Праз акно Владзімір бачыў высокія чырвоныя сцены Барысаглебскага манастыра, які быў пабудаваны ў Бельчыцах дойлідам Іаанам. Там жа узвышалася царква Параскевай Пятніцы, і там былі магілы князёў полацкіх. «Ваше Преосвященство», за спиною князя звярнуўся да епіскапа Тысяцкі Жараслаў. «Мужы палачане завтра веча склікаюць, там і пра лацінскую царкву рашаць будут». «Я прыеду на веча», — адказаў Дыянісій. Як і многія свяшчэннаслужкі таго часу, ён не любіў хадзіць пешу, а ездзіў верхам на кані. «Не за мяне, Тысяцкі», — зразумеў Владзімір, — «не мой чалавек, баярскі пёс, трэба асцерагацца яго». Веча. Зноў веча, як бяльмо яно на княжым воку. Рукі князю вяжа, волі ягонай крылы пацякае. «Цярпі, князь, усміхайся баярам, але не забывай пра купцоў і рамеснікаў, яны твая апора. Ім трэба гандляваць, у моры цёплыя і ледзяныя плаваць. Ім трэба свой тавар прадаваць, яны з табою супроць баярства пойдуць, якое сядзіць у сваіх вотчынах, агарадзіўшыся ад белага свету, гноіць хлеб у свірнах. З тэўтонамі трэба змірыцца. Епіскап Альберт абяцаў плаціць полацку даніну заліваў. Хай плаціць. Тэўтоны умеюць даніну выкалочваць, галоўнае мір з імі. Будзе мір з Рыгай, будзеш ты, князь, на залатасёдлым кані сядзець. Пойдзеш ваяваць, паслухаўшыся гарлапана Вячкі з Кукійноса, уладу страціш і галаву. Пра лацінскую царкву трэба падумаць, князь, прымірэнча міралюбна сказаў Дыянісій. Ага, і гэты абскубены певень зразумеў, што баяры і з яго могуць клабук садраць, у манастыры свечкі ляпіць прымусяць. Ну што ж, епіскап з тых храбрацоў, што толькі на ўласным ложку могуць кулакамі махаць, алець пры пячэ адразу іх заечыя ногі вырастаюць. «Мы-то плацяць тэўтоны?» — спытаўся у епіскапа Владзімір. «Мы-то падатак, які браўся з купцоў пры перавозе тавараў». «Спраўна плацяць», — адказаў за епіскапа Тысяцкі Жараслаў. «Храмы святыя пустуюць», — са скрухаю ўздыхнуў Дыянісій. «На ігрышчах бывае болей народу, чым у храмах. Пойдзеш іншы раз туды і бачыш, адны на дудках іграюць, другія скачуць, трэція барукаюцца між сабою, а ў іншых яшчэ большы д'ябал пасяліўся. Сядзяць, падаюць адно аднаму знакі, пераміргваюцца, шчыкаюцца». «Дык і ты, святы ойча, на ігрышчы ходзіш?» — зрабіў выгляд, што здзівіўся Владзімір. Епіскап злёгку пачырванеў, засоп маленькім носам. Як толькі Дыянісій і Жараслаў паехалі з Бельчыцаў, у святліцу да князя Владзіміра ўвайшоў ягоны верны халоп саглядатай Станімір. У Станіміра не было носа, князь адрэзаў у хвіліну гневу. Станімір нізка пакланіўся, застыў на парозе святліцы. «Што чутно пра князя Вячку без носы?» Пранізліва глянуўшы на халопа, спытаўся Владзімір. Вячка з малой дружыны і з маладою жонкай Дабранегай спыніўся на падвор'і баярына Цвердахлеба, родзіча Рагвалода Свіслацкага, бацькі Дабранегі. «І што робіць Вячка? Не п'е, з мужамі-вечнікамі перамовы вядзе». «Аб чым перамовы?» Тут Станімір задрыжаў усім целам. «Пакуль невядома, вялікі князь». «Глядзі ў мяне!» — злосна тупнуў нагою князь. «Ты можаш стаць і безвухім, каб усё высачыў, вынюхаў. Пайшоў прэч, пёс!» Станімір бесшумна знік, а князь Владзімір загадаў паклікаць да сябе вучонага рамея, што ўжо даўно жыў у Полацку і, састаўляючы гараскоп, адгадваў князева будучае. Рамей быў смуглатвары, чорнавалосы, з шырокімі чорнымі бровамі, якія зрасліся на пераноссі. На галаве ён насіў круглую чырвоную шапачку, на нагах пазалочаныя сандалі з вострымі загнутымі насамі. Князь, вядома, нічога не разумеў у гараскопах. Рамей, як толькі з'явіўся ў Полацку, доўга тлумачыў яму сваю дужа мудрую навуку.
Гараскопы і іх складанне патрабуюць хоць невялікага знаёмства з небам, з астраноміяй. Трэба ведаць, што ёсць экліптыка, вялікі круг нябеснай сферы, па якому адбываецца бачны воку гадавы рух сонца. Чалавек нараджаецца ў канкрэтны месяц, у канкрэтны дзень, і астролаг, састаўляючы гараскоп, устанавлівае кропку экліптыкі гэтага чалавека на небасхіле. Пачынаючы ад гэтай кропкі, усё неба дзеліцца на 12 дамоў. Дом шчасця, багацця, братоў, радні і гэтак далей. Заўсёды трэба мець на ўвазе становішча галоўных планет у адносіне да ўсіх дамоў. Кожная з планет лічыцца гаспадаром таго ці іншага дома. І блізкасць або, наадварот, аддаленасць планеты ад свайго дома уплывае на чалавечы лёс. Адным словам, можна не толькі нагу, выю зламаць ва ўсім гэтым. Але Уладзіміру падабалася таямнічасць смуглатварага астролага. Падабалася трымаць у руках і гартаць пацямнелыя ад часу тоўстыя кнігі, дзе былі намаляваны сонца і зоркі, нейкія кругі, вялікія, зусім маленькія. Князь, размаўляючы з астролагам, адпачываў душой. Далёка былі баяры і іхняе крыклівае веча, тэўтоны, літоўцы, вячка з кукейноса. Уладзімір на нейкі міг зноў рабіўся хлапчуком, цікаўным, гарэзлівым, і, здавалася, з драўляных сцен менскага замка глядзеў на залітую месячным святлом свіслач, слухаў шум вакольных лясоў. Ён не верыў астролагу, але і сёння, як заўсёды, запытаўся: ці доўга я буду князем? Рамей хітравата усміхнуўся, слінячы указальны палец, пачаў гартаць кнігу. Яны з князем ужо не першы год, не прызнаючыся адзін аднаму, гулялі ў зразумелую, прыемную толькі ім дваім гульню. Нешта дзіцячае было ў гэтым. «Планеты на сферы размясціліся спрыяльны для цябе, князь», — сказаў Рамей і дадаў: «Твой епіскап ненавідзіць мяне». «Што епіскапу да цябе?» — лёгка прыўзняў бровы Уладзімір. «Епіскап не любіць разумных людзей, бо дурны, як неапалены гаршчок», — хуценька давёў ягоную думку да канца князь. Абодва яны засмяяліся, а потым Рамей, пасур'ёзнеўшы, сказаў: «У нас у Канстанцінопалі імператара шануюць як бога, імператар — сонца на зямлі». Ён ведаў, на які мазоль наступіць князю. Уладзімір адразу ж пазмрачнеў, вочы зрабіліся сталёвымі, заблішчалі. Князь парывіста схапіў астролага за плячо. «У маіх жылах таксама цячэ кроў рамейскіх парфіраносцаў. Я князь, у мяне дружына. Вечар разганю, асабліва шкодных баяр, жыўцом спалю. Полацк будзе мой. Чуеш, Рамей? Мой!» «Чую», — ціха адказаў астролаг. «Планеты за цябе, князь». Уладзімір вачамі, што востра заблішчалі, як прапёк Рамея. Астролаг пайшоў са сваімі кнігамі, а князь, усхапіўшыся з ложа, забыўшыся пра хваробу, падбег да акна, прагна пачаў глядзець на залатагаловую Сафію, на дзядзінец, на каменныя палаты за ракой. Там ён павінен быць гаспадаром, павінен сядзець вялікім князем. Уладзімір аж застагнаў. Нячутна расчыніліся дзверы, і ў святліцу ўвайшла княгіня Уляна з тоненькую свечкаю ў руках. Уладзімір глянуў на яе, і на сэрцы зрабілася цёпла і светла. «Чаму не ляжыш, князь мой?» — з вялікай спагадаю ў голасе сказала Уляна. «Ты ж хворы, ляж, князь». Уладзімір прыпаў галавой да яе пляча, запытаўся: «Чаго са свечкаю ходзіш, Уляначка? Яшчэ ж не вечар». «Злы дух ад цябе адганяю, хваробу», — слаба усміхнулася княгіня. «Цяжка табе, балесна. Я ўсё бачу, ночы не спіш, усё аб нечым думаеш. Я ведаю, аб чым». Уладзімір прыўзняў галаву з жончынага пляча, запытальна паглядзеў на яе. Твар у жонкі быццам свяціўся, вочы былі натхнёныя і ў той жа час жаласныя. «Не думай, князь, пра вялікую ўладу. Бог адзіны ўладар усяго. Ёсць мы з табою, ёсць дзеці нашы, і дзеці нас любяць. Што яшчэ трэба табе?» «Ты што?» —
зашаптаў Уладзімір, адхінаючыся ад жонкі, нібы пякельным жарам яго абдало з галавы да пят. Ты што? Пашкадуй сябе, мой князь, умольна глядзела проста ў вочы Уладзіміру Уляна. Усё часова на зямлі, улада, сіла, багацце, усё пройдзе. Пра душу думай, пра мяне думай і сваіх дзяцей. Мы твая душа, князь. Ты звар'яцела, амаль адпіхнуў яе ад сябе Уладзімір. Хіба я не думаю пра вас? Хіба не дзеля вас пакуты мае, бяссонніца мая? Ён глядзеў на жонку з нянавісцю, але яна ведала, што ён кахае яе, і спакойна, як на шкадлівага хлапчука, пазірала на вялікага князя. Яна пагладзіла яму галаву і адчула, як зноў хіліцца гэтая галава да яе пляча. Яна асцярожна пагладзіла яму шыю, і моцная, налітая сілай мужчынская шыя рабілася мяккай, пакорнай. «Чаго ж ты хочаш, Уляначка?» – прашаптаў Уладзімір, і голас ягоны ўздрыгнуў. «Не трэба табе, вялікая ўлада, князь», – ціха сказала Уляна. «Зломіць яна цябе, скрышыць. Жалезнае сэрца, жалезныя рукі і ногі для ўлады трэба. А ты ж слабенькі, ты як журавель у небе. Усе стрэлы ў цябе цаляюць». Гэтыя словы яна казала пра высачэзнага шыракаплечага мужчыну, пра здаравяка, які на выцянутых руках адрываў ад зямлі каць. Каць — бочка, старадаўняя мера сыпучых цел, якая раўнялася 14 пудам. Але яна добра ведала, калі казала гэтыя словы. Ён быў каменем і быў воскам. «Чаго ж ты хочаш?» – зноў паўтарыў сваё пытанне Уладзімір, паўтарыў дрыготкім, няўстойлівым голасам. «Наш сын Якаў, княжыч, дачка наша красава, за добрым мужам, баярыня. А мы з табой, князь, давай пойдзем у манастыр, за дзяцей нашых маліцца пойдзем». Яна не паспела скончыць, як Уладзімір вырваў у яе з рукі свечку, паламаў, змяў, растаптаў нагамі. Ён, здавалася, і яе растаптаў бы. «У манастыр захацела», наліваючыся гарачай чырванню, закрычаў князь. «А Полацк? Каму я Полацк аддам? Ім?» Рукою сціснутай у кулак ён цяжка махнуў у бок Сафіі, у бок дзядзінца. «Ці, можа, рыжскаму Альберту? Ці сысынку Вячку?» Княгіня спакойна сустрэла выяржэнне гэтага вулкана. «Мужчыны клапоцяцца, каб была крэпасць, жанчыны, каб была лепасць», — сказала яна, і, нагнуўшыся, пачала збіраць з дубовай падлогі камякі воску ад растаптанай князем свечкі. «Навошта святую свечку знішчыў?» — дакорліва гаварыла яна князю, ушчувала яго. «Бог не даруе». «Бог?» — аж задыхнуўся Уладзімір. «Дзе быў Бог, як полацкая веча выгнала мяне з дзядзінца, з княжных палат? Дзе ён быў, калі ў мяне на полацкіх вуліцах кідалі гразёю?» Прыгожы хударлявы твар княгіні пабледнеў, яна перахрысцілася, паклала мужу рукі на плечы, страсна зашаптала. «Прасіў Бога літасці за неразумныя словы свае. На калені стань, чалом Богу бі, каб дараваў табе дзёркасць тваю». Уладзімір палахліва, як хлапчук, глянуў на княгіню, уздрыгнуў, грузна апусціўся на калені. Княгіня падышла да сцяны, зняла з яе вялікі крыж-складзень, з крыжам у руках стала на калені побач з мужам. «Святы Божа», — ціха загаварыла яна, — «у цішыні нябеснага Іерусаліма пачуй мяне, рабу сваю. Дай шчасце роду майму, дай сілы мужу майму, дай, каб не ўбачыла я смерць дарагіх дзяцей маіх, папялішча на месцы дома свайго». Яны стаялі на каленях, князь і княгіня, а за шырокім акном грукатала разняволеная дзвіна. Мокрыя крыгі трашчалі, звінелі, налазілі адна на адну, і не было лёду ніякага паратунку. Пад вогненным позіркам сонца ён крышыўся на маленькія кавалачкі, скакаў, як жывы, на бераг, і там плавіўся, знікаў, ператвараўся ў срэбныя зіхоткі лужынкі. Князь Уладзімір кепска спаў усю ноч, слёзы душылі яго, халодны страх прыліпаў да сэрца. Бачылася яму, як святая Сафія на велізарнай чырвонай крызе, ці не ад крыві чырвань, адплывае ад яго па дзвіне.
Бег князь берагам ракі за Сафею, рукі ў неба працягваў, спатыкаўся, а Сафія растваралася ў тумане, аддалялася, і князь не вытрымаў, упаў, а калі ўзняў ад зямлі галаву, позірк ягоны накалоўся на рыжскага епіскапа Альберта. Стаяў Альберт па калена ў вадзе, рукі распасціраў, смяяўся, чакаў, пакуль Сафія падплыве да яго. А раніцай ударыў на дзядзінцы вечавы звон. Выходзілі са сваіх палат баяры, спяшаліся сторжышча купцы, рамеснікі тушылі горны, клалі ў бок малаткі, абцугі, стамескі. Усе кіраваліся на дзядзінец, на плошчу перад Сафійскім саборам. Вулічныя хлапчукі таксама джгалі туды, але варта з гарадскога апалчэння адганяла іх ад Сафіі доўгімі арэхавымі кійкамі. Дзіцячыя вушы, як і жаночыя, як і вушы халопаў, не павінны чуць, аб чым гавораць і спрачаюцца мужы-вечнікі. Дзецям, жанчынам і халопам не дадзена мудрасць, іхнія слабыя душы блукаюць у прыцемках. Князь Уладзімір з Бірычом Аляксеем, Бірыч – вяшчаннік, які аб'яўляў на плошчах волю князя, памочнік князя ў судовых і дыпламатычных справах. З невялікай аховай на двух чаўнах пераплыў цераз Двіну з Бельчыцаў у Полацк. Воі адпіхвалі срэбна-шэрай ледзіны доўгімі шастамі. Сафія глядзела на князя са сваёй недасяжнай вышыні. Князь ішоў да памосту ў цэнтры плошчы, і народ расступаўся перад ім. Некаторыя крычалі здравіцу, некаторыя, іх было шмат, насміхаліся над князем і Бірычом, ледзь пальцамі на іх не паказвалі. Гула плошча, вароны каркалі, кружыліся над ёй, нібы у іх варон таксама збіралася сваё птушыннае веча. Князь узышоў на невысокі драўляны памост, засланы дарагімі апонамі. Зняў шлем, пакланіўся спачатку Сафіі, потым у 4 бакі вечу. На памосце ўжо стаялі епіскап Дыянісій, пасаднік Радша, тысяцкі Жыраслаў, найбольш уплывовыя і багатыя баяры. Пасаднік намеснік князя, вышэйшая дзяржаўная асоба ў горадзе. Справа ад памоста ў некалькіх кроках ад сябе Уладзімір убачыў непарушную сцяну баяр. Густыя бароды, высокія сабаліныя шапкі, доўгія шытыя золатам і срэбрам кажухі. Злева стаялі рамеснікі, рукадзельныя людзі. Апратка ў іх была бяднейшая, але гонару не менш, чым у баяр. «Мужы-палачане», – зычна сказаў пасаднік Радша, – «вялікая біла сабрала нас усіх перад святой Сафіяй. Няхай мудрымі будуць нашы словы, цвёрдымі душы. Па закону нашых бацькоў будзем рабіць мы ўсё, што запатрабуе ад нас Бог і стольні горад Полацк». Уладзімір глядзеў на пасадніка і думаў, што той, як і Жыраслаў, як і епіскап Дыянісій, мяккай травіцай сцелецца перад баярамі, а нядаўна ж баяўся ў вочы глянуць яму князю. Між тым пасаднік гаварыў, уздымаючы голас, каб пачулі ўсе далей. «Тэўтонскія купцы, купцы з готскага берага, Любыка і Брэмена просяць мужоў-палачан дазволіць ім пабудаваць на нашай зямлі у горадзе Полацку сваю лацінскую царкву. Хочуць яны свайму Богу маліцца ў гэтай царкве. Казна ў іх ёсць, дойліды і каменячосы таксама. Што скажаце, мужы-палачане?» Пасаднік замоўк. Уладзімір наструніўся ўсім целам, адчуў, як пачынае мацней біцца сэрца. Епіскап Дыянісій, вядома ж, ужо расказаў усім, каму лічыў патрэбным, што ён, князь Уладзімір, не супраць лацінскай царквы ў горадзе. Зараз будзе відно, што думае на гэты конт веча. Зараз усе ўбачаць, колькі ворагаў у яго, князя. «Прэч, тэўтонаў, прэч!» – закрычала адразу некалькі соцень галасоў. «Няхай будуюць!» – насуперак гэтым галасам дружна крыкнула левае крыло веча, рукадзельныя людзі і купцы. Адразу узняўся шум, вэрхаў, мужы-вечнікі махалі рукамі, кіямі, кідалі ўгору шапкі. «Прэч, тэўтонаў!» – грымела на плошчы. «Няхай будуюць!» – з не меншай сілай грымела ў адказ. Здавалася, 2 віры, 2 бурныя вясновыя плыні сутыкнуліся
на вечавай плошчы, і кожная хацела перамагчы, адолець праціўніцу. Баяры справа маўчалі, ды князь ведаў, што зараз не яны крычаць, а крычаць іхнія грыўні, іхняе срэбра крычыць, якое яны шчодра, не скупячыся, раздаюць тым, хто дзярэй за іх глотку на вечы. Прэч Тэўтону і іх заступніка Владзіміра! Хочам для Полацка 30 старых! Загукалі раптам на плошчы. Спачатку такое крычалі нямногія, але падобна таму, як вецер, уляцеўшы з поля ў лес, скранае і варушыць усё болей і болей дрэў, так і гэты крык паступова авалодваў амаль усёй плошчай. «Хочам 30 старых, прэч князя!» — бушавала веча. Владзімір пабледнеў, глянуў на Бірыча, маладога рослага хлопца. Той, відно, па ўсім таксама разгубіўся, то расшпільваў, то зашпільваў сваё чырвонае карзно. Тады князь узняў угару дзясніцу у баявой пальчатцы. Князь праціў, патрабаваў слова. Веча глядзела на гэтую руку і пакрысе супакойвалася. «Мужы палачане, — сказаў Владзімір, — калі апошні раз згарэў Полацк?» Гэтым, здавалася, простым пытаннем ён ашаламіў мужоў-вечнікаў. Веча яшчэ не разумела, куды гне князь. Самыя заўзятыя крыкуны прыціхлі на імгненне. «Калі вораг паліў і руйнаваў вашы сядзібы? Калі плакала Сафія?» Князь паглядзеў на сабор, перахрысціўся, і ўсё веча глянула на Сафію. Залатыя воблачкі плылі над 7 яе вярхамі. «Не было попелу і крыві?» — дапытваўся князь. «Не цягнулі вашых жонак і дачок на ганьбу? А чаму? Чаму? Таму што я і моя дружына стаім на варце полацкай зямлі. Ведаеце, колькі ў мяне на целе ран? Я біўся з яцвягамі і уграмі, тэўтонамі і свеямі». Свеі шведы. Я тапіў коня ў жымайцкіх балотах, клянуся магутнасцю нашай маці царквы, што ніхто не пераломіць кап'ё аб святую Сафію. «Слава князю! Слава Уладзіміру!» — дружна выгукнула плошча. «Прэч баяр мнагаімцаў!» — закрычалі злева, дзе стаялі рукадзельныя людзі і купцы. Веча захвалявалася, забурліла, замільгалі кійкі, кулакі. Ужо дралі адзін аднаму бароды, ужо баярская чэлядзь бегла біцца за сваіх гаспадароў. Владзімір адчуваў, што перамагае, што яшчэ хвіліна другая, і ён зноў будзе на белым кані, зноў будзе князем-ваяром. Сафія са сваёй вышыні ўжо усміхалася яму, і ён у глыбіні душы вырастаў пад аблокі, станавіўся ў поравень з ёю. За такі міг можна аддаць палову жыцця. Раптам плошча заціхла, і гэта цішыня была такой нечаканай, што князь уздрыгнуў. Рассякаючы натоўп да памоста ў цэнтры плошчы, ішлі 3 ці 4 чалавекі. Веча расступалася перад імі. Яны падышлі да памоста, і ўсе ўбачылі парванае адзенне, твары ў крыві. Галоўны паміж імі, сівабароды стары, узняўся на памост, адвесіў вечу паясны паклон. «Я Дабраслаў з крывіцкага 100. 100 — купецкія арганізацыі, якія існавалі ў старадаўніх Новгарадзе, Полацку і, магчыма, іншых гарадах», — сказаў стары і пахіснуўся. «Мы плылі на Готскі бераг. У Земгальскай гавані на нас напалі тэўтоны. Стырнавога і карабельшчыкаў забілі, тавар забралі. Глядзі, Полацк, на раны сыноў сваіх. Глядзі, Сафія!» Стары купец хрысціўся на Сафійскі сабор і плакаў. Ягоныя сыны, параненыя, знявечаныя, стаялі каля памоста, глядзелі на бацьку. Уладзімір зразумеў, што нечаканае іхняе з'яўленне вельмі пашкодзіць яму. Зноў белы конь уцякаў ад князя, насмешліва ржаў здалёку. Але гэта быў не самы балючы ўдар. Галоўнае выпрабаванне чакала князя наперадзе. Ледзь толькі пачало супакойвацца веча, убачыўшы і паслухаўшы абрабаваных купцоў, як на плошчы з'явіўся князь Вячка з дзесяткам сваіх вояў. Светла-русыя валасы развяваў вецер, цёмныя бровы былі строга зведзены на пераноссі.
Што тут хоча рабіць гэты сысунок? Шаленствам падумаў Уладзімір. Яго даўно трэба было замураваць у манастыры, як брата ягонага Васілька. Божа, клянуся табе, як толькі сплывуць чорныя хмары, як толькі зноў цвёрда стане на полацкія дзядзінцы, адразу ж выгоня яго з Кукійноса, выкіну ў Новгарад, у Пскоў, да эстаў, куды змагу, толькі б не было яго побач. Вячка падышоў да памоста, але ўзбірацца на яго не стаў. Пакланіўся князю Уладзіміру, пасадніку, тысяцкаму епіскапу, потым пакланіўся ўсім вечнікам. За высокага росту Вячка бачылі ўсе. Мужы палачане, хвалюючыся, пачаў гаварыць кукінойскі князь. Як вы можаце глядзець на крыўду вялікую вашых купцоў? Чаму вы не аслепнеце ад сораму? Дзе ваш гнеў? Дзе сіла ваша? Вы мокрыя вараб'і ці вольныя сокалы? Вячка раптам павярнуўся тварам да сабора, стаў на калені, загаварыў гучней, і ягоны голас чула ўся плошча, хоць не ўсе ўжо бачылі яго. Святая Сафія, дзе меч Усяслава? Дай мне яго, і я пайду на Таўтонаў, вызвалю дзвіну, наш спрадвечны рубон, пракладу дарогу да мора. Скамарох, думаў пра Вячку князь Уладзімір. Ён там здзічэў у сваім Кукійносе, зрабіўся паганцам, рагатай сасне моліцца, а тут, бач, як заспяваў. Скамарох. Князь аж плюнуў, праўда, асцярожна, каб, крый Бог, веча не ўбачыла. А Вячка раптам, не ўстаючы з каленяў, прасцёр да яго рукі, загаварыў, звяртаючыся толькі да яго, Уладзіміра. Вялікі князь, чаму не сядлаеш каня? Вядзі дружыну на Рыгу, удар кап'ём у вогненную пашчу дракону. Ты мудры і харобры. Ты ўжо вадзіў нас на Альберта. Пойдзем яшчэ, князь. Усё веча глядзела на Уладзіміра, сотні вачэй, як нябачныя стрэлы, праціналі яго наскрозь. Глядзелі баяры і купцы, рамеснікі і воі, і ўсе чакалі. Што рабіць, з тугой падумаў Уладзімір. Упершыню за апошні час варухнулася ў душы шкадаванне, сверб незразумелы сабе самому. Каго ён шкадаваў? Сябе? Сваю недасяжную мару? Княгіню Уляну? Шкадаванне такое прыходзіла і раней, але калі ён быў у святліцы, у сваёй сям'і, з княгіняю, на плошчы ж, перад вечам, перад народам, сэрца ў яго заўсёды было нібы з жалеза, а сёння ўпершыню тоненькую трэшчыну дало жалеза. Што рабіць, думаў князь. Ён сышоў з памоста, узняў Вячку з зямлі, тройчы прылюдна пацалаваў. Сказаў так, каб ва ўсе вушы зляцела. Устань, брат, адна ў нас айчына, Полацк, і будзем біцца за яго, свой жывот класці. Жывот — жыццё. Вячка лёгка ўзняўся на ногі, таксама пацалаваў Уладзіміра. Слава грымела на плошчы. Слава князям Вячаславу і Уладзіміру. Уладзімір з Вячкам, узяўшыся за рукі, узышлі на памост, і зноў вялікі радасны крык быў паўсюдна. Уладзімір стаяў побач з Вячкам, усміхаўся яму, усміхаўся вечу, а сам успамінаў пра недарэчную жахлівую смерць свайго швагра Артёмія. Швагер — брат жонкі. Быў багатым хлебасольным баярынам Артёмій. Мёду і добрага слова гасцям не шкадаваў. Шмат было ў яго сяброў, але і ворагі, як вядзецца, былі. Дужа любіў Артёмій розных звяркоў, розную пушыстую хвастатую жыўнасць. У яго па сядзібе прыручаныя вавёркі бегалі, на плечы гасцям заскоквалі. У яго выдара ў сажалцы плавала, мядзведзь хадзіў на падвор'е і без ланцуга. І вось аднойчы з Кіева прывезлі Артёмію хамячка. Цёплы светла-руды камячок, вочкі, як кроплі стэпавай вады. Такі быў ласкавы, такі мяккі, на руках у баярана драмаў. Не мог нацешыцца з яго Артёмій.
І аднойчы асабліва пяшчотна гладзіў звярка, да грудзей прытульваў. Ды ў той самы міг, як хацеў нешта загадаць чалядзінам, раскрыў рот, хамячок слізгануў яму ў самае горла. Ці то род баярскіму нарою здаўся, ці то навучылі гэтаму тыя, хто падараваў яго баярыну. Перагрыз хамяк усе кічкі Артёмію, у кароткі момант са свету звёў. Сціскаў Уладзімір Вячкаву руку, усміхаўся, а сам думаў. І гэты прыкідваецца прыручаным, а толькі разяў рот ускочыць, загрызе. Усімі званамі грымела Сафія, бушавала веча. «Слава!» — крычалі мужы-палачане. «Крычыце, крычыце!» — думаў Уладзімір, усміхаючыся вечнікам. «Дружыну пад Рыгу я не павяду, а калі і павяду, то не скора. Мне не з Альбертам насмерць біцца трэба, а з вамі. Княжую ўладу я вам не аддам». Князю да горкай сліны ў роце захацелася як найхутчэй вярнуцца ў Бельчыцы, у сваю святліцу, убачыць княгіню Уляну, пачытаць пергамены. Больш за ўсё ён любіў чытаць павучанне святога Яфрэма, вялікага Іана Златавуста і Феадосія Пячэрскага, што карміліся словам Божым, як рупныя пчолы. А веча ўжо крычала здравіцу толькі аднаму Вячку, быццам яго Уладзіміра і на памосце не было. «Слава князю Кукейноскаму!» — кідалі шапкі ўгору вечнікі. «Слава Вячку! Вядзі! На Тэўтонаў князь!» І раптам бедны купец Васіль пранізліва закрычаў. «Меч Усяславаў Вячку!» Плошча нібы чакала гэтага, адразу падхапіла. «Меч Усяславаў Вячку!» І пайшло, пакацілася. «Меч Усяславаў Вячку!» Уладзімір стаяў побач з Вячкам, вымучана, змушана ўсміхаўся, а ў самога подкаціўся па скронях. Цяжка было яму слухаць такое. Толькі самаму лепшаму ваеводзе ўручае полацкае веча Усяславаў меч, прычым кожны раз выкоўваецца новы меч і асвячаецца ў Сафійскім саборы. Пакрычаўшы, пагалёкаўшы, мужы-палачане парашылі. За сядміцу выкаваць меч, асвяціць яго і ўручыць прылюдна князю Вячеславу Барысавічу Кукейноскаму. Меч падахвоціўся выкаваць на сваім падвор'і баярын Іван, бо ў яго былі знаныя кавалі. На тым веча і разышлося, расцяклося з дзядзінца. І толькі вароны ўсё не маглі супакоіцца, усё лёталі над Сафіяй. Глава 2. Якава разам з усім палонам гналі на поўнач ад княжнага сяльца, ад гарэлай весі ў друцкую зямлю. Палон спачатку ішоў па лёдзе бярэзіны, і было не надта цяжка валачы сані з нарабаваным дабром, у які ўпрэглі Якава разам з маладзейшымі нявольнікамі. Але праз дзесятак попрышчаў ваевода Зярнько, што кіраваў друцкімі воямі, загадаў павярнуць з бярэзіны на ўсход у напрамку Друцка. Тут ужо трэба было ісці па цаліку па заснежаных лясах і балотах, і сані адразу прыбавілі ў вазе, быццам былі нагружаны жалезнымі крыцамі. Крыца — кавалак сырадутнага жалеза. Палону, як падлічыў Якаў, было 100-1,5 людзей, у большасці маладыя мужчыны і юнакі. Побач з Якавам абліваўся потам, цягнучы сані, каваль Чухома. Ён усё вучыў Якава, шаптаў яму: «Ты спакойна цягні, не тузы, а то жылы парвеш. Нам яшчэ жыць з табой трэба». Ён быў старэйшы за Якава на 7 або 8 сонцаваротаў, быў у самай мужчынскай сіле і славіўся сваёй кавальскай работай па абодва берагі Свіслачы. Яго нават трошкі пабойваліся, бо заўсёды смерды баяліся тых людзей, што маюць справу з агнём і жалезам. Звычайны чалавек, лічылі, увесь іх не можа размякчыць метал так, што той ажно льецца быццам вада. Толькі ведзьмаку пад сілу такое цудадзейства. Але ніякім ведзьмаком Чухома не быў. Добрыя сінія вочы былі ў яго, мяккія, пшанічныя вусы.
Чаму ж князь Рагвалод нас не бараніў, сказаў аднойчы Якаў. Чухома глянуў на яго, горка усміхнуўся. Князь Рагвалод сябе бярог, свой церам, а мы, што мы яму? Ён трохі пасядзець у княжым сяльцы, а крэпней сам у набег пойдзе, на тураў ці на слуцак. Адтуль сабе смердаў прыгоніць. Ганяюць нас, брат, як жывёлу, ад князя да князя, і нікуды не схаваешся. Чуў я, праўда, што ў паўдзённых стэпах далёка за Кіевам ёсць броднікі, і ваяводую іх нейкі пласкіня. Броднікі — вольнае насельніцтва ўзбярэжжа Азоўскага мора. Але гэта далёка ад нас, як да неба. Прывалы былі нячастыя. Калі ж спыняліся, друцкі вой загадвалі нявольнікам збіраць у лесе ламачча, раскладваць вогнішчы. Есці давалі толькі хлеб і ваду. На адным з прывалаў Якаў убачыў варажбу самага пажылога з нявольнікаў Тварыміра. Калі прынеслі хлеб, Тварымір узяў кавалак, панюхаў яго, нешта прашаптаў, пакруціў у руках, разламаў і выцягнуў з хлеба пад здзіўленыя спалоханыя ўздыхі суседзяў доўгі жмут чалавечых валасоў. Ваявода Зярнько спяшаўся, магла быць пагоня. Стараючыся пакінуць меней слядоў, затоптвалі вогнішчы, зноў ішлі праз лясы і снягі. Якаў усё ніяк не мог паверыць у тое, што ён раб. Усё, што адбывалася з ім, з Чухомам, здавалася цяжкім, жахлівым сном. Вось-вось прыйдзе нехта ці прыедзе, разбудзіць усіх, расштурхае, і прачнецца Якаў у гарэлы весі. І Настасья будзе паліць у печы, і, паснедаўшы, пойдуць яны разблытваць вузлы звярыных слядоў у пушчы. Возьме Якаў сваю сякеру, каб насекчы ядлоўцы вэндзіць ласінае мяса. Смачна хрусне пад сякерай дрэва. Падбяжыць Мірошка, засмяецца, шыбне ў яго Якава снежкай. Сырыца апаліла ногі. Друцкі вой, маладзенькі, сінявокі, махнуў бізуном, ударыў па нагах, загадаў: «Хутчэй шавяліся, вол пад'ярэмны!» Якаў прыкусіў губу ад болю, але і здзівіцца паспеў. Чаму ён называе мяне валом? «Ты што ж, праваслаўны, сваіх людзей хвошчаш? Мы ж не чуць, не печанехі», — сказаў Чухома. Вой глянуў на каваля, хацеў і яго ўдарыць, ды замест гэтага смаркануўся, прыклаўшы да наздрыны вялікі сцінелы на марозе палец. Толькі тут канчаткова зразумеў Якаў, што не сон гэта, не гарачка расуха, і ад вялікай жалобы, ад крыўды заплакаў. «Цярпі, Якаў», — падбадзёрыў яго Чухома. «Быць не можа, каб загналі нас у аглоблі. Неяк жа выкруцімся». Якаў засаромеўся слёз, усміхнуўся свайму паплечніку па няшчасцю. Праз дзень ці два далі палёгку Чухому, даведаліся, што ён каваль, і не захацелі, каб парваў жылы, цягнучы сані. Чухома паклікаў ваяводу Зярнько, смела гледзячы таму ў вочы, назваў Якава сваім унотам, ваданосам і малатабойцам. Запатрабаваў, каб хлопцу таксама дазволілі вальней дыхнуць. Унот — юнак, тут вучань, чаляднік рамесніка. Якаў ішоў побач з Чухомам, радаваўся, што Бог звёў з такім добрым чалавекам. А над лесам сыпала шчодрыя промні сонца. Дрэвы, выцягнуўшы да сонца абмарожаныя галіны, рыхтаваліся сустракаць вясну. На невялікай палянцы на сонечным прыпёку убачылі вялікі мурашнік. Мурашкі, выбегшы са сваіх цёмных сховаў, збіліся, сашчапіліся ў бліскучыя жоўта-карычневыя камякі. Здавалася, яны аб нечым ціхенька дамаўляюцца, азіраючыся, каб не пачулі іх людзі. Вясна з'ядала снег, цёмныя лысіны мокрай лясной зямлі вылузваліся з-пад снегу. Санныя палазы прыліпалі да зямлі. Ваявода Зярнько не разлічыў. Ён думаў дабегчы да Друцка па цвёрдым гладкім снезе, але вясна дагнала яго. Ваявода быў сярдзіты, як мядзведзь бадзяга, якога нечакана ўспаролі з бярлогі. Ён лаяў сваіх вояў, біў нявольнікаў. Сані ваявода загадаў пасекчы і спаліць. Успыхнулі вялікія кастры. Увесь палон глядзеў на іх з радасцю,
бо добра такі паабрывалі людзі плечы ў няблізкай дарозе. Вайвода зброчна ехаў наперадзе сваіх вояў і сваіх нявольнікаў. Ён ужо зразумеў, што набег на Свіслач мала дасць яму багацця. Раставаў снег, раставаў палон. Некаторыя паміралі, некаторыя ўцякалі, дачакаўшыся начной цемры. Тыя ж, якія яшчэ ішлі, былі дужа змучаныя, худыя, абдзёртыя. Ноччу зашумеў цёплы паўднёвы вецер, навалок хмар на ўсё неба. Вайводу, які спаў у паходным шатры, разбудзілі нейкія ўсхліпы. Вайвода схапіўся за меч, высунуў шатра галаву. З неба ліўся дождж. Увесь лес быў напоўнены няяснымі шолахамі, шэптамі. Гэта ажывалі, выпростваліся пад мяккім цёплым дажджом скамянелыя ад сцюжы дрэвы. Не дайшоўшы некалькі попрышчаў да Друцка, вайвода Зярнько прадаў большую частку палону полацкім купцам, з караванам якіх сутыкнуўся ў лесе. Палачэні былі ўжо на вазах, весела пераціралі коламі снег і гразь. Якаў з Чухомам трапілі да палачан і, трэба сказаць, з палёгкаю ўздыхнулі, бо на прывалах бачылі, як шмат піў віна і мядухі ваявода, і, ап'янеўшы, крычаў, што загадае сваім воям пасекчы ўвесь свіслацкі палон мячамі. Палачане пасадзілі іх на вазы, на прывале накармілі паранай рэпай і зайцавым мясам. «Адкуль жа вас гоняць?» – пацікавіўся ў Якова малады белатвары купец з рыжай барадой. «Мы са свіслацкай зямлі, вольныя смерды князя Рагвалода Свіслацкага», – адказаў Якаў. За всю папярэднюю дарогу ён толькі перакідваўся слоўцам другім з кавалём Чухомам, і яму карцела пагутарыць з новым чалавекам. «Цяпер будзеце нявольныя», – уздыхнуў купец, – «прададуць вас на які-небудзь баярскі двор. Чэляддзю баярскай станеце». Здавалася, ён спачувае Якаву з Чухомам. «Вось каб вас у Полацк завезлі», – працягваў купец, – «там ужо лягчэй. Горад вялізны, людзей поўнае мора, а цэрквы якія, а палаты баярскія і княжацкія. Там было б вам лягчэй, адно толькі полацкае паветра чалавека вольным робіць». Ён хацеў яшчэ нешта сказаць Якаву, але пажылы купец, можа, нават ягоны бацька, крыкнуў з суседняга воза: «Прыкусі язык, Міхалка!» і сярдзіта зірнуў на Якава. Купцы везлі з Кіева жалезны тавар, жаночыя бранзалеты, амфары з рамейскім віном. На адным з прывалаў яны нават пачаставалі віном Якава і Чухому. «І ўсё роўна нас прададуць», – спустошана думаў Якаў, – «як прадаюць бранзалеты і конскія падковы. Гэтыя купцы, гэта его Міхалка будуць ездзіць у Кіев, у далёкія краіны, нават за мора, а я ссохну, згарыбею на пад'ярэмнай нямілай працы. Навошта мне жыццё? Навошта мне такое жыццё? Лепей было б птушкай на свет нарадзіцца, але птушку ловіць у сілкі і цянёты. Да канца дзён сваіх буду працаваць да чорных мазалёў, і Свіслач з Бярэзінай не пабачу». Ён апусціў галаву на грудзі, і слёзы пабеглі з вачэй. Малады рыжабароды Міхалка са спачуваннем глядзеў на яго. «Ты што, Якаў?» – ляпнуў яго па плячы рукою Чухома. «Нягожа табе слёзы ліць, ты ж хлопец, адарві рог. З-пад сучкі яйка можаш украсці. Я цябе ведаю, а слёз толькі балотны туман гусцей узнімаецца. Не плач, усё, дасць Бог, добра павернецца». І Міхалка сказаў Якаву: «Не плач». Якаў рукавом світкі выцер слёзы, пачаў глядзець на лес, на дарогу, на неба, што ўсё болей яснела, усё болей налівалася вясновым блакітам, і пакрысе супакойвалася расхваляванае сэрца. Ён ужо думаў пра Мірошку з Настасяй. Дзе яны зараз? Можа, таксама гоніць іх хто-небудзь у чужую старану. А можа, пераседзелі ў лесе навалу, схаваліся і грэюцца зараз ля лепельца, сухой ламачу агонь падкідваюць. Якаў з Чухом і яшчэ дзесятак нявольнікаў трапілі ў рэшце рэшт
На падвор'і баярына Івана, абгароджанае высокім дубовым плотам, бруднае ў глыбокіх ямінах, у кароўскіх ляпёхах. Баярын Іван вёў сваю гаспадарку з вялікім размахам, тапіў і кляйміў камякі воску, паліў лес на попел для прыгатавання мыла, залення скур і афарбоўкі сукну, гнаў дзёгаць. Усё гэта багацце на стругах і лайбах вёз па дзвіне на готскі бераг і далей. Але прыйшлі тэўтоны, захапілі вусце дзвіны, і цяжка, а потым і зусім немагчыма стала ягоным карабельшчыкам прасочвацца, прарывацца ў варажскае мора. Вось чаму на вечы баярын Іван падтрымаў князя Вячку і нават падахвоціўся са сваёй руды і сваімі, гэта значыць сваіх чалядзінаў, рукамі выкаваць князю Усяславаў меч. Бяда нас прымусіла перасесці з чоўна на баявога каня, сказаў ён радавітым баярам, якія далёка не ўсе хацелі ісці вайной на тэўтонаў. Баярын сам сустрэў сваіх новых чалядзінаў, сам захацеў глянуць на кожнага з іх. Ён ведаў усіх кароў у сваім вялікім статку, тым болей хацеў ведаць чалядзінаў. Чалядзіны стаялі, збіўшыся ў купку пасярод шырокага двара. Яны былі схуднелыя, змардаваныя, і гэта адразу заўважыў сваім гаспадарчым пільным бокам баярын Іван. «Нялёгка мне будзе іх адкарміць», — падумаў баярын, «скура і косці, але з Божай помаччу за сядніцу пастаўлю чалядзінаў на ногі, дам хлеба і рэпы, а тым, хто ў асабліва цяжкую работу пойдзе, той мяса». З гэтай хвіліны баярын стаў для чалядзінцаў бацькам, карміў і паіў іх, апранаў, прытулак даваў, на працу руплівую і дбайную настаўляў, за гультайства караў. Як за сцяной былі чалядзіны за сваім баярынам. Чалядзін мог ударыць вольнага чалавека і схавацца ў харомах баярскіх. Баярын, калі хацеў, мог не выдаваць свайго чалядзіна, а заплаціць таму, каго ударылі, за крыўду, за сорам. Баярын быў пчалінай маткаю, а чалядзін маленькай пчалою. Баярын быў пушчанскім дубам волатам, а чалядзін былінкаю. Баярын быў бацькам клапатлівым, ледзь што не так зрабіў чалядзін, адразу вуха рэзаў чалядзіну па самы корань. Так пачалі жыць Якаў з Чухомам на баярскім падвор'і. Ужо вясна снег вынішчыла, ужо ручаі адгаласілі, ужо лотаць жоўтая, кветка сарамлівая па лугах пабегла. Баярын Іван добра помніў абяцанне, якое даў усяму полацкаму вечу. За сядміцу выкаваць меч для князя Вячкі. Лепш бы ён не даваў такога абяцання, бо кавалі зрабілі меч, але калі баярын пачаў выпрабоўваць яго і ударыў па варажскаму мячу, толькі рукаяць з крыжавінаю баярскай руцэ засталася. Клінок жа са свістам адляцеў, хлапчука, што гусей гнаў на луг, параніў. Тады Іван патаемна ад мужоў вечнікаў з полацка тэўтона Фердынанда запрасіў. Гэты Фердынанд ужо другі сонцаварот жыў на торжышчы, полацкую пеньку купляў для рыжскіх карабельшчыкаў. Хадзілі пра яго чуткі, што мудрэц ён у жалезе, што хочаш зробіць. Фердынанд прыехаў на вазку з палатняным верхам. Плеценая са стальнога дроту кальчуга была на ім, бо вельмі баяўся тэўтон, што нападуць на яго ў дарозе. У баярскім церэме ён з вялікай радасцю з палёгкай сцягнуў сябе цесную кальчугу, застаўся ў мяккай атласнай кашулі. Пот, як боб, вісеў у яго на скронях і на бровах. Баярын Іван адразу ж пачаў шчодра частаваць госця. Пасля трэцяга кубка мёду Фердынанд заўсміхаўся, павесялеў, шапнуў баярыну ў зарослае сівым воласам вуха, што ён, Фердынанд, вельмі харошы чалавек, што дома за варажскім морам яго шанавалі і што ён не супраць ушчыкнуць салодкае жаночае сцягно. Баярын Іван вельмі уважліва яго слухаў, згодна ківаў галавою, не забываючы наліваць мёд. Абодва былі вясёлыя, шчаслівыя, чырвонашчокія. Нарэшце баярын загаварыў пра меч. Фердынанд сказаў, што ў іх у Саксоніі
Кожнаму мячу, як нядаўна народжанаму сыну, даюць імя. Ёсць меч Леў, меч Рудольф, меч Карл. Мне трэба меч Усяслаў, перапыніў Фердынанда баярын Іван. Усяслаў? Зморшыў загарэлы нізкі лоб Фердынанд. А хто гэта быў такі? Чым праславіўся гэты чалавек, каб яго імем называлі рыцарскі меч? Усяслаў быў вялікім князем полацкім і кіеўскім, цярпліва, спакойна пачаў тлумачыць лаціняніну баярын. Харобрым князем быў, ён нарадзіўся ў кашулі. У кашулі? Здзівіўся Фердынанд. Ага, разумею. Бываюць дзеці, якіх Бог выпраўляе на белы свет з мацярынскага лона апранутымі. Ён засмяяўся сваёй дасціпнасці і дасведчанасці. І вось гэтую кашулю Усяслаў усё сваё жыццё насіў з сабою. Яна засцерагала яго ад ворагаў. Ён зрабіў магутным Полацк. Так, Полацк магутны, згадзіўся саксонец. Іначай я не жыў бы ў ім. Ён гучна засмяяўся. За ім дробным залівістым гарошкам рассыпаўся баярын Іван. Ты павінен выкаваць меч, самы лепшы ў Полацку, цверазеючы, сказаў баярын Іван. Я добра заплачу табе. Тут Фердынанд пачаў цверазець. Рабіць мячы ён рабіў, але даўно. Рука і вока маглі адвыкнуць. Яму трэба памочнікі, шмат памочнікаў. Яму трэба добры метал. Яму трэба мёд, піва, мяса, мяккі хлеб. Будзе, ўсё будзе, хацеў перапыніць яго баярын. Але Фердынанд нібы не чуў і не бачыў баярына. Яму, Фердынанду, акрамя ўсяго, трэба маладая дзяўчына, якая б, калі ён прагаладаецца, падавала яму на стол мёд, піва, мяккі хлеб. Пры гэтых словах баярын Іван зморшчыўся, буркнуў нібы сам сабе. Жаба заморская. Якая баба? Навастрыў вушы недачуў Фердынанд. Будзе, кажу табе, баба, змрочна паабяцаў баярын. А зараз, баярын, сказаў Фердынанд, напаследак яшчэ раз адпіваючы з кубка, адпусці мяне ў Полацк на 3 дні. Струмат свой кавальскі прывязу, кнігу вучоную аб гарачых і халодных металах. Чакай мяне праз 3 дні. У гэты ж самы час Чухому-Зякам, як будучым памочнікам Фердынанда, быў дадзены строгі загад шукаць балотную руду, варыць і каваць з яе жалеза. У полацкім наваколлі такой руды не было, і яны вымушаны былі на вялікім плыце пайсці ўверх па дзвіне. Потым з дзвіны спусціцца да вытокаў ракі Улы. Іх пільнавалі, сачылі за кожным іхнім крокам і рухам баярскія цівуны, так што збегчы ў дарозе не было ніякай магчымасці. Суровая велічная прырода адкрывала ім свой твар. Безліч азёраў было рассыпана ў гэтай глухой лясной старане. Яны зіхцелі пад сонцам, як асколкі блакітнага шкла. Налетаў вецер, шумеў у маладой зялёнай асацэ, накочыў на нізкія пясчаныя берагі сіне-чорныя хвалі. Валуны грэлі на палянах свае замшэлыя бакі. Магутныя елкі, як вастраверхі шатры вою, віднеліся там-сям. Сяніцы жвава бегалі і звонка цінькалі ў густым змроку калючых яловых галін. Халодныя пеністыя ручаі пранізвалі роўняць тарфянішчаў і лугоў. Жаўцеў мох, а пад ім спала мёртвым сном гнілая балотная вада. На беразе Улы Чухома знайшоў радовішча дзірвановай руды. Яна мела цёмна-чырвоны колер, падатна ляпілася ў пальцах. Зарэзалі дзірван жалезнякамі, пачалі капаць руду. З гліны, якую прывезлі з сабою на плыце, змайстравалі 2 невялікія печы-домніцы. Гліну, каб не трэскалася ад вялікага агню, змешвалі з пяском і дрэсвай. Дрэсва — тоўчаны граніт. Для самага споду печаў Якаў пад наглядам Чухомы зрабіў адтуліны і ў іх уставіў гліняныя трубкі соплы, праз якія уздзімаецца ў сярэдзіну печаў паветра. Засыпалі ў домніцы друляны вугаль уперамешку з кавалкамі руды. Падпалілі. Якаў працаваў з ахвотаю, з вялікай цікавасцю да справы, з якой сутыкнуўся ўпершыню.
Пот заліваў вочы, але ён не зважаў на гэта, рабіў усё, што загадваў Чухома. Толькі праца, цяжкая, да змогі праца магла хоць на міг даць спачынак параненай палонам душы. «Малайчына, Якаў», — хваліў яго Чухома, — «быць табе кавалём. Запомні, без каваля нярадасная зямля. Радасць мы даем рудою сваёй, жалезам сваім». «З руды мячы выкаваны, якімі нас запаланілі», — ціха сказаў Якаў. «Тут не наша віна, не кавальская», — усміхнуўся Чухома. «Птушкі нябесныя не вінаваты, што з неба пярун страляе ў людзей. Так і мы. Чуў я, што вось гэты меч, які нам загадана скаваць, на добрую святую справу пойдзе. Для князя Вячкі, які супроць тэўтонаў ваюе», — падказаў адзін з баярскіх цівуноў. «Вось бачыш, Якаў, не толькі зло ад жалеза, зло ад злых людзей, не ад жалеза». Агонь і сырое паветра рабілі ў сярэдзіне домніц сваю таемную, незразумелую шмат якім людзям, у тым ліку цівунам і Якаву, справу. Чухома загадкава і ўрачыста ўсміхаўся. Адзін ён ведаў, што ў гэты самы час душа агню і душа руды спляталіся ў адзін неразрыўны клубок, у адно цэлае, каб нарадзіць звонкагалосае жаданае дзіця, жалеза. Праўда, гэта яшчэ не чыстае жалеза. Это крыца, у якой вельмі шмат шлаку. Крыцу яшчэ трэба будзе да чырвані нагрэць у горне, кінуць на кавадла і біць, плюшчыць магутнымі малаткамі, каб выгнаць з яе балотны хваробны дух. Пачакалі, пакуль астынуць домніцы, разбілі, разламалі іх, цёплыя крыцы пагрузілі на плыт. Цёмна-вішнёвая зара палала над зямлёю. Усліпхвала вада ў асацэ. Зоркі трымцелі ў змроку, як залатыя нябёсныя слёзы. Якаў стаяў на плыце, адпіхваўся ад багністага дна цяжкім бярозавым калом. Балела спіна, але на дзіва яснай і спакойнай была душа. «Я малады», — думалася яму, — «мне яшчэ жыць і жыць, я моцны. Я ніколі не буду рабом, ніколі». Ён успомніў словы маладога купца Міхалкі аб тым, што адно толькі полацкае паветра чалавека вольным робіць. І радасць, даўно забытая птушка, заспявала ў душы. Ён ужо ведаў, як ратавацца, трэба бегчы ў Полацк, у горад і згубіцца між людзей. Трэба уцячы, а там Бог бацька. Што будзе, то будзе. Як толькі прыбылі яны на баярскае падвор'е, адразу ж са згоды баярына Івана іх узяў пад сваю поўную ўладу саксонец Фердынанд. Ён выпытаў у баярына, хто з ягоных людзей да кавальскай працы здатны, і разам з Чухомам у кавалі трапіў Якаў. Фердынанд у новенькім скураным фартуху, у новенькіх толькі пашытых ботах сабраў усю сваю абслугу, і малатабойцаў, і гарнавых, і ваданосаў у кузні. Сказаў, як і ўсе тэўтоны, павольна і смешна вымаўляючы полацкія словы. «Разам працаваць будзем. Я не вашай зямлі чалавек, але я добры. Я люблю есці і піць віно. Я люблю шмат спаць і кахаць жанчын. Вы, пэўна, таксама ўсё гэта любіце. Але яшчэ я люблю і ўмею працаваць». Ён на хвіліну змоўк, зірнуў на сваіх памочнікаў, ці разумеюць яго. Разумелі, слухалі ўважліва. Гэта яшчэ болей натхніла Фердынанда. Узбуджана, махаючы рукамі, ён павёў далей сваю гаворку. «Нам трэба зрабіць меч Усяслаў. Правільна я называю імя? Дык вось, з той руды, з таго жалеза, якое вы прывезлі аднекуль з балотаў, нельга зрабіць меч Усяслаў. Можна серп жанчыне скаваць, а меч... Ваша балотнае жалеза мяккае, слабае. Меч з такога жалеза сагнецца, як саломінка, у першым жа паядынку. За барскія грыўні на торжышчы ў Полацку я купіў свейскага жалеза. З такога жалеза куюцца мячы для пераможцаў, для герояў, а з вашага мы наробім баярыну ключоў і замкоў». Фердынанд з-пад свайго скуранога фартуха раптам выцягнуў пажоўклы, згорнуты ў трубку пергамент. «Ведаеце, як гартуецца свейскае жалеза?»
Вось што піша Тэафілус Прэсбрайтер у сваім трактаце «Схема разнастайных мастацтваў». Тут напісана не вашымі літарамі, я вам буду пераказваць, тлумачыць. Ён пачаў чытаць, зрэдку адкрываючы позірк ад пергамента, каб глянуць на сваіх слухачоў. Загартоўка жалеза вядзецца такім жа чынам, як рэжацца шкло і размякчаюцца каменні. Вазьмі трохгадовага чорнага казла і трымай яго пад замком на прывязі 3 сутак без корму. На 4-й дзень накармі яго папараццю. Пасля таго, як ён 2 дні паесць папараць, змясці яго ў наступную ноч у дзежку з рашэцістым дном. Пад дзежку пастаў сасуд для збору казлінай мачы. Набраўшы за 2 альбо 3 сутак дастатковую колькасць вадкасці, выпусці казла на волю, а ў гэтай вадкасці гартуй сваё жалеза. Фердынанд скаваў пергамент, строга глянуў на сваіх памочнікаў. «Нясіце». «Каго? Чорнага казла?» — здзівіўся Чухома. «Нясіце сюды амфару з віном, якую я схаваў у кучу вугалю». Пачалі каваць меч Усяслаў. Свейскае жалеза і сапраўды было добрае, падатна кавалася. Адчувалася ў ім сіла і пругкасць. Колер мела шэры сіняватым адценнем. Чухома аж языком прыцмокваў. Не б угарэлую весь такое. Фердынанд адразу ж распазнаў у Чухоме самага здольнага і самага умелага свайго памочніка. Даваў яму каваць меч, спачатку рэдка, потым часцей. Меч рабілі доўгі, двухручны, каб 2 рукамі мог вой браць яго ў час бою за рукаяць. Лёзы ў клінка з 2 бакоў былі вострыя, наточаныя. Крыжавіну і рукаяць абклалі чэрненым срэбрам, і срэбра тое гузавата няроўна лягло. Не будзе слізгаць рука. На вершы рукаяці ў выглядзе чырвонага яблыка зрабілі дарагі заморскі камень, што у паўзмроку вакол сябе прамень рассыпае. Усадзілі, утапілі ў гэты яблык. Трохі ніжэй рукаяці на адным баку клінка выяву святога Юрыя выбілі, а з другога боку Усяслаў полацкімі літарамі на жалезе напісалі. Апошні час усё болей Чухома завіхаўся над мячом, і Якаў яму памагаў. Фердынанд віно піў, хаваючыся ад баярына. Знікла ў яго ахвота да кавальства, і часцяком казаў ён Чухому: «Паеду ў Саксонію, вінаробам стану. Праз 2 вясны паеду ў Саксонію. Абрыдла мячы каваць». Баярын Іван, поўнасцю даверыўшыся Фердынанду, нячаста заходзіў у кузню, ды смурод, гарачыню і дым цяжка трываў. Прыбегалі іншы раз ад баярына хлапчукі надворныя, пыталіся: «Баярын Іван ведаць жадае, ці хутка меч будзе гатовы». Фердынанд, якога загадзя папярэджвалі, што чакаецца ганец ад баярына, завіхаўся над кавадлам, злавесна прыжмурваў вочы, адказваў: «А ці хутка дзіця нараджаецца». Хлапчукі гэтага не ведалі, беглі назад у баярскія палаты. Але аднойчы сам баярын завітаў у кузню. Быў ён у доўгім па калена чырвоным каптане, у руцэ трымаў белую вышываную хустачку, нос ад смуроду затыкаць. Ён асцярожна прыпыніўся на парозе кузні, акідваючы падазроным позіркам Фердынанда, Чухому і Якава. Яны пакланіліся баярыну. «Прыязджалі мужы-вечнікі з Полацка», — сказаў баярын, — «пыталіся наконт мяча». «Меч гатоў, баярын», — усміхнуўся Фердынанд. «Ляжыць, на халадку астывае, на ранішняй расе. Якаў, прынясі баярыну Івану меч». Якаў бордзенька выйшаў з кузні, прынёс меч, які перад гэтым паклалі на пясок, на сырую зямлю, каб усю сілу зямную ў сябе ўвабраў. На клінку ззяла раса. Баярын узяў у рукі цяжкі светлы меч, круціў яго так і гэтак, махнуў ім над галавою, уважліва разглядаў рукаяць і крыжавіну, выяву святога Юрыя, наверша з дарагім заморскім камянём. Здавалася, каб не Фердынанд з памочнікамі, ён паспрабаваў бы пакаштаваў меч на зуб.
Добра, сказаў нарэшце баярын, важнецкі меч. Ты майстар, звярнуўся ён да Фердынанда, атрымаеш плату, як мы і дамаўляліся, і акрамя таго, зверх платы. А вы, прынізаў ён уважлівым позіркам Чухому з Якавам, вып'еце ў святы дзень вядро мёду. Мне патрэбны людзі па жалезнаму рамяству. Дзякуй табе ў ногі, баярын Іван, пакланіўся Чухома. Похвы для меча ўжо зрабілі ў Полацку, працягваў баярын. А яшчэ казалі мужы-вечнікі, каб абавязкова ў рукаяць мяча былі укладзены мошчы святой Ефрасіні Полацкай, што ў святой зямлі у Іерусаліме памерла. Дзе ж мы возьмем гэтай мошчы? Разгубіўся Фердынанд і паглядзеў на Чухому з Якавам. Ды каб пакласці іх у рукаяць, трэба выняць адтуль камень. Камень трэба выняць, адразу згадзіўся баярын. Не заморскімі каменнямі ваююць, а святымі мошчамі. Выні камень, майстар, і аддай мне яго. Ён растапырыў пальцы ледзь не перад самым носам у Фердынанда. Не адразу баярын, адвёў бок ягоную руку Фердынанд. Цяжка клаўся камень у рукаяць, а даставаць яго будзе яшчэ цяжэй. 2 дні нам на гэта. 2 дні? Зморшыўся баярын. Хай будзе па-твойму. Да таго часу і мошчы святой Ефрасіні прывязуць з Кіева, з пячэрскай лаўры. Калі баярын пайшоў, Чухома усміхнуўся. Пашкадаваў камень, стары грыб. Сваё дабро трэба шкадаваць, суха сказаў Фердынанд. Чухома з Якавам нічога не адказалі яму, толькі пераглянуліся між сабою. Як жа уцячы адсюль, пакутліва думаў Якаў. Няўжо ўсё жыццё пройдзе вось у гэтай кузні паміж гэтых чорных закураных сцен? За частаколам баярскай сядзібы заўважыў ён аднойчы парослую ніцым хмызняком пустку. Нейкія самотныя грудкі віднеліся там, нейкія пагорачкі. Што гэта? Пацікавіўся Якаў у старога чалядзіна, які, цяжка хаўкаючы ротам, цягнуў на гарбе шэры камень-жарнавік. Гэта магілы. Не прыпыніўся, нават не глянуў на Якава стары. І ты там будзеш ляжаць. Штосьці абарвалася ў душы Якава, калі пачуў гэткія словы. Нейкая тоненькая струна ў сэрцы лопнула. Звенела дагэтуль струна, спявала, чорныя думкі выганяла прэч, а ў той міг лопнула. Назаўсёды замоўкла. Не ў палетнікі ўзялі іх на работу, не да пакроваў, а на ўсё жыццё. Палетнік — чалавек, які наймаўся на работу на 1 лета. Каб жа ведаў чалавек, колькі жыць давядзецца, колькі летаў над галавой прашумець. Праз 2 дні прыехалі мужы-вечнікі, прывезлі ў залатой качазе мошчы Ефрасіні Полацкай. Фердынанд у прысутнасці полацкіх баяр і баярына Івана выняў заморскі камень з рукаяці, паклаў у рукаяць святыя мошчы. Чухому Якаву на гэты час выгналі з кузні. Чалядзіну забаронена бачыць такое таінства. Пад пераклікі царкоўных званоў урачыстая працэсія рушыла да Полацка. Наперадзе на багата прыбраных конях ехалі баяры. За імі ішло 12 хлопчыкаў, апранутых у белыя кужэльныя кашулі і чырвоныя сфарбаванай ласінай скуры штаны. Хлопчыкі дзьмулі ў пазалочаныя дудкі. За хлопчыкамі павольна ехала абвітая свежымі лугавымі кветкамі, абцягнутая бліскучымі рамейскімі апонамі калясніца. Яе цягнулі 3 белыя кані з пафарбаванымі залатой фарбай капытамі, з расчасанымі грывамі, у якія былі уплецены медныя бомы і рознакаляровыя стужкі. На калясніцы, высечаным з цёмна-карычневага моранага дубу футарале, зіхацеў пад промнямі сонца меч. Праваруч і леваруч мяча сядзелі на мяккіх зэдлах баярын Іван і саксонец Фердынанд. Баярын дзеля такой урачыстасці апраўнуў свой самы багаты гарнастаевы кажух і абліваўся салёным потам. За калясніцаю крочылі Якаў і Чухома.
Якаў трымаў у руках вялікія кавальскія абцугі, чухома цяжкі малаток. Баярын спачатку і слухаць не хацеў, каб ягоныя чалядзіны разам з ім у горад кіраваліся, разам з ім славу і вітанне люду полацкага дзялілі. Але Фердынанд настоіў, угаварыў яго. «Хай бача стольны полацк, якія ў цябе майстры, баярын», — лісліва сказаў Фердынанд. «Хай пазайздросцяць табе». Гэтыя словы і вырашылі справу. Баярын любіў, каб яму зайздросцілі. Як увійшоў з абцугамі ў руках. Ззаду гучна тупалі коні. Ехалі баярскія воі, абвіўшы зялёнай мяккай дзеразой коп'і. З кожным імгненнем Якаў набліжаўся да горада, пра які столькі чуў, пра які штоночна марыў, лежачы на цесных брудных палатках разам з чалядзінамі. Паветра гэтага горада робіць людзей свабоднымі. Зямля гэтага горада, толькі на яе ступіш, дае сілу і радасць. Вось ён ужо выплывае купаламі Сафіі, якія быццам 7 чырвона-залатых пялёсткаў і рвуцца ў неба. Вось паказаліся ўжо цэрквы ў золаце, срэбры і медзі, шэрыя непарушныя муры манастыроў. Дзвіна асляпіла вочы блакітам, а на ёй безліч ветразяў, чырвоных, сініх, зялёных. Кіпіць, як мурашнік торжышча. Усё, што расце ў полі, што шуміць у лесе, што плавае ў рацэ, што ляжыць у зямлі, усё прадаецца тут. Пільна сочаць за сваім таварам купцы. Рыхтуюць да няблізкай дарогі свае лайбы, стругі і шкуты карабельшчыкі. Забіваюць пазы між дубовымі дошкамі белай кудзелею, заліваюць днішчы і баржы цягучай смалой, меднымі цвікамі прыбіваюць да палубы цюленевыя шкуры. Ганчары круцяць свае колы, гліна спявае пад пальцамі, а на сподзе свежых збаноў і гаршкоў, карчах і макатроў кожны ганчар трэсачкай або саломінкай выводзіць свой знак, сваю пячатку. Цесляры спорна грукаюць сякерамі, ярка-белымі трэскамі засыпаны іхнія ногі. Каменячосы абсякаюць, абгладжваюць валуны. Іскры вылятаюць з дзікіх камянёў. Кажамякі і чабатары размінаюць, чысцяць, рэжуць шкуры. Збройнікі наточваюць рогвіцы і коп'і. Стэпнікі танцуюць з бубнамі ў смуглых руках. Яўрэі прадаюць варанае мяса і абаранкі з макам. Крышыцца камень, звініць метал. Зіхаціць, льецца вада. Шумяць вуліцы. Плошча ля Сафіі напоўнена сонцам і ветрам, і ўсюды народ, густы, харобры народ. О, полацк магутны, светлае вока на твары зямным. Палачане дружна віталі Усяславаў меч, які тройка белых коней везла па прабойнай вуліцы, потым па вялікім пасадзе. З вялікага пасада праз вароты крывіцкай вежы меч уехаў на дзядзінец. Епіскап Дыянісій разам з усім клірам выйшаў насустрач Сафійскага сабора. Божыя служкі, спяваючы псалмы, неслі крыжы, абразы, харугвы. Епіскап асвяціў меч, потым пасаднік радша ўзяў меч з футарала, прыціснуў яго лязом да правага пляча і зрабіў круг вакол Сафіі. Все маўчалі, стаялі кожны на сваім месцы, глядзелі, як ззяе пад вясновым сонцам меч. «Слава мячу, Всяслававу!» — крычаў натоўп. Ды між мужоў-вечнікаў не было князя Уладзіміра, не прыехаў з бельчыцаў князь. Ці то справа неадкладная затрымалі, ці то хвароба, ніхто не ведаў. Некаторыя ж казалі, праўда, засцярогаю, што паехаў князь са сваімі лоўчымі на бабровыя ловы, лоўчае паляўнічае. І баярства было няшмат на плошчы, сядзелі ў сваіх палатах, мёд пілі, чакалі. Той крыж на вечы, калі патрабавалі баяры ў князя Уладзіміра весці Полацк на Рыгу, быў ужо забыты. Епіскап Альберт не драмаў, слаў да баяр тайных ганцоў з падарункамі, з клятвамі ў хрысціянскай любові і згодзе. Толькі купцы з крывіцкага ста, рамеснікі і чорны люд віталі меч Узяславаў.
Разумелі, будзе моцная полацкая зямля, будуць моцныя і яны. Ім патрэбен быў гандаль, тавары свае, грузы трэба было па Дзвіне і Варажскаму мору везці без страху, мыта не плацячы нязваным тэўтонам. Князь Вячка чакаўся з Кукейноса толькі заўтра. Заўтра ж павінна было сысціся веча, каб уручыць князю меч. Са згоды епіскапа Дыянісія і пасадніка Радшы баярын Іван забраў на ноч меч у свае гарадскія палаты, што былі збудаваны тут жа на дзядзінцы непадалёку ад Крывіцкай вежы. Яку увесь гэты час месца сабе не знаходзіў. В адным кроку ад яго была воля. Яе, здаецца, можна было пакаратаць рукою. Вось гэтыя купцы, барадатыя, загарэлыя, воля, прыбіцца б да іх, як да жураўлінай чарады, і можна паплыць у далёкія моры, у дзівосныя краіны, дзе ад гарачага сонца растаюць камяні, дзе бруяцца рэкі з птушынага малака, дзе жывуць людзі з сабачымі галовамі. Вось гэтыя рамеснікі, жылістыя, вясёлыя, гаваркія, воля, яны ведаюць таямніцы жалеза і каменю. За вогненную бараду трымаюць яны агонь, што бушуе ў горнах і ў печах-домніцах. Быць бы у іх унотам, ваданосам, прыбіральшчыкам смецця, абы вольным. Дыякава і Чухому неадступна пільнавалі баярскія грыдні. Як сабачыя хвасты валачыліся следам. Дзе тут уцячэш? Усадзяць кап'ё між лапатак і кінуць на памыйную яму. Або яшчэ горш, зловяць, жывога месца на скоры не пакінуць, а потым на жалезным ашыйніку і ланцугу у падзямелле пад баярскімі палатамі кінуць у поруб, дзе вока чалавечае слепне ад вечнага змроку, дзе пацукі па руках чалавечых ходзяць. Баярын Іван спыніўся на начлег у сваіх гарадскіх палатах. Багаты стол чакаў яго, лазні, мяккі пуховы ложак, маладыя прыгожыя чалядніцы, якія, каб баярын соладка спаў, гусінымі пёрамі пяткі яму казычыць. Смачна спаў баярын у тую ноч. Якаў з Чухомам паклаліся спаць у малой грыдніцы, дзе звычайна жыве і сталуецца чорная баярская чэлядзь, дрывасекі, начныя вартаўнікі, фурманы. Тут жа, як гэта ўжо спрадвеку павялося, жывуць клапы і прусакі. Неўзабаве сон, як цяжкі надмагільны камень, наваліўся на грыдніцу. Чэлядзь, змучаная за дзень, спала храпучы і раз-пораз нешта мармычучы. Спаў Чухома. Толькі Якаў, лежачы на спіне, падклаўшы пад галаву рукі, ніяк не мог заснуць. Душа ягоная, усе думкі былі на плошчы перад Сафіяй, там, дзе зусім нядаўна шчодра свяціла сонца, дзе шумеў полацкі люд. Няўжо ён, Якаў, малады, моцны, так і памрэ нявольнікам? Начныя зоркі ззялі над Полацкам. Ззяў месяц. Срэбныя воблачкі лёгка плылі ў цішыні празрыстага неба. Раптам сусед Якова па палатках, малады, высокі і хударлявы чалядзін, узняўся, быццам яго нешта падкінула са свайго месца. Колькі імгненняў ён сядзеў заплюшчанымі вачамі з нейкім ціхім смуткам на твары. Прамень месяца праз шчыліну ў акне, зацягнутым бычыным пухіром, упаў на высокі бледны лоб. Здавалася, чалядзін толькі і чакаў гэтага. Здавалася, тонкі месячны прамень быў той рукой, што падняла яго і аддала толькі аднаму яму зразумелы загад. Ён сядзеў зусім побач з Якавам. Ён спаў і не спаў, бо трапяталі бровы. У кутках вуснаў цеплілася слабая усмешка. Ён быў падобны на кветку, бледную і кволую. Кветкі раніцой паварочваюць свае галоўкі насустрач сонцу, а яго ж быў гаспадаром начны месяц. Вось ён уздрыгнуў. Сутарга прабегла па твары. Чалядзін лёгка, бесшумна злез, не адкрываючы вачэй, з палаткаў пайшоў да дзвярэй, адцягнуў дубовую завалу, нячутна расчыніў дзверы і знік, растварыўся ў цемені ночы. Ніхто ў грыдніцы нават не варухнуўся. Усе спалі, як забітыя.
Якаў, страшэнна ўражаны нечаканым відовішчам, ляжаў на палатках і не дыхаў. Няўжо гэты хлопец кожную ноч так ходзіць? А што, калі ён надумае перадушыць усіх? Сам сонны падавіць сонных, і ніхто нічога ведаць не будзе. Але ж куды і дзеля чаго ён пайшоў? Якаў услед за хлопцам нячутна саскочыў з палаткаў, асцярожна выйшаў на двор. Як белы птах плыў над горадам месяц. Туманілася наваколле, ні агеньчыку, ні голасу чалавечага. Быццам горад заснуў і ніколі больш не прачнецца. Дзе ж малады чалядзін? Як не напружваў Якаў зрок і слых, нідзе нікога не было, але не праваліўся ж чалядзін скрозь зямлю. І праз вастраверхі дубовы частакол не мог ён перабрацца. Там варта баярская стаіць з калатушкамі, да і частакол дужа высокі. І раптам, узняўшы ўгору вочы, Якаў убачыў чалядзіна і аслупянеў ад нечаканасці і жаху. Чалядзін заплюшчанымі вачамі ішоў пакрытым асінавай гонтай даху грыдніцы. Вось узабраўся на самы верх і накіраваўся да Вільчыка. Ён быў у шэрай сподняй кашулі і здаваўся вылепленым з пацямнелага сакавіцкага снегу. Ён ішоў лёгка, роўна, быццам трымаўся за месячныя промні, быццам быў прывязаны да іх. Якая сіла вяла яго? Што прымушала яго ўставаць уначы і, павярнуўшы да месяца сонны твар, блукаць па стрэхах? Няўжо гэта патрэбна Богу, Богу, які ахоўвае ўсё жывое? Калі ж Бог ні пры чым, то хлопца вадзіў бы пад месяцам д'ябал. Якаў, схаваўшыся ў цень пад маладзенькай бярозай, што расла на двары, не адрыва ад чалядзіна вачэй. Вось той дайшоў да самага Вільчыка. Яшчэ крок і абарвецца, паляціць уніз цяжкае соннае цела. Але над самай прорваю малады чалядзін спыніўся, нібы нехта прытрымаў яго за локаць. Ён стаяў заліты месячным святлом і быў падобны на ідала балвана, якога разам з мірошкам знайшоў калісьці Якаў у лясным гушчары каля гарэлай весе. Раптам на супрацьлеглым баку двара пачуўся ўсхваляваны чалавечы голас, а потым шэпт: «Цішэй, цішэй, ты яго разбудзіш, баярын, і ён разаб'ецца». Значыць, не адзін толькі Якаў сачыў за чалядзінам. Якаў яшчэ больш стаіўся, нават прысеў, пачаў узірацца туды, дзе павінны былі быць незнаёмцы. Нехта звяртаўся толькі што да баярына. Няўжо баярын Іван не спіць? Быць гэтага не можа. Маючы такіх прыгожых, такіх пяшчотных чалядзінак, спіць баярын зараз як у Бога за пазухай і не швэндаецца па начным двары. Чалядзін між тым пастаяў на Вільчыку, павярнуўся, пайшоў назад па даху, спрытна, як кот, спусціўся па вуглу грыдніцы на зямлю, адчыніў дзверы і зайшоў у грыдніцу. Ён прайшоў крокаў за 5 ад Якава, як здань. Вочы былі заплюшчаны, бровы і вусны ўздрыгвалі. Якаў, каб захацеў, мог бы схапіць яго за каршэнь. Незнаёмцы, што сачылі за чалядзінам, наблізіліся да Якава. Іх было двое. «Пайшоў», — сказаў адзін глухаватым голасам. «Зараз будзе спаць да раніцы, а назаўтра і не ўспомніць, што па стрэхах бегаў, як марцовы кот». «Няўжо не ўспомніць?» — здзівіўся другі. Якаў пазнаў яго па голасе. «Фердынанд». Тэўтон Фердынанд чамусьці не спаў, а, захінаючыся ў чорны плащ, стараючыся быць незаўважаным, шэптам размаўляў на начным двары з нейкім чалавекам, якога Якаў бачыў упершыню. Якаў прытаіўся, як не прыліп да дрэва. «Не ўспомніць», — сказаў той, каго Фердынанд называў баярынам. «У мяне быў таксама такі халоп Аксюта. Ледзь месяц засвеціць, на стрэхе лез, чэлядзь палохаў. Ну, я і загадаў цівуну, як пойдзе Аксюта з заплюшчанымі вачамі, крыкнуць яго пад самым вухам. Крыкнуў цівун». «Крыкнуў?» — перапытаў Фердынанд. «Але зваліўся Аксюта з церама, і касцей не давялося збіраць». Яны змоўклі, пэўна, прыслухоўваліся да начной цемені. Схаваўся за хмару месяц,
і адразу ўсё зрабілася змрочным, трывожным. Хоць бы сабака, які азваўся, але сабакі, як і большасць людзей, спалі. «Дык што ты хацеў сказаць мне, баярын Доўбня?» – ціха спытаўся пасля працяглага маўчання Фердынанд. «Няўтрымныя вы, лаціняне людзі», – кашлянуў Доўбня. «Усё хочаце ведаць наперад усіх. Ты чуў, што Вячка з Кукійноса на мяне нагаворвае?» «Не чуў. Гаварыў вялікаму князю Владзіміру, што я, баярын Доўбня, тэўтонам служу, што папярэдзіў іх, калі палачане на Рыгу ішлі. А ты, баярын, і сапраўды служыш Альберту?» «Маўчы, тэўтон. Не тваёй галавы гэта справа. Я не пытаюся ў цябе, каму ты служыш». «Я служу сам сабе і Богу», – адказаў Фердынанд. «На старасць, на хваробы, старэчае срэбра зарабляю». «Дык слухай», – рэзка перапыніў яго Доўбня. «Ты з памочнікамі выкаў меч для Вячкі. Праўда гэта?» «Святая праўда, і болей палачане меч кавалі, чым я. Я толькі наглядаў. Ты выкаваў меч, якім будуць сякаць галовы тваіх аднаверцаў. Кроў рымскай царквы будзе на тваіх руках». «Кроў рымскай царквы?» – уздрыгнуў, аслабеў голас Фердынанда. «Кроў, анафема папы Інакенція III чакае цябе, адступнік». Яны змоўклі, Якаў стаяў і не варушыўся, бо кожным рухам, самым маленькім гукам мог выдаць сябе, а гэта было б канцом. Як толькі гэтыя двое даведаюцца, што чужыя вушы слухалі іхнюю гаворку, адразу можна заказваць свечку. Пры першай магчымасці яны заб'юць яго. «Дзе меч?» – запытаўся Доўбня. «У баярына Івана ў святліцы. Ты можаш сёння раніцой узяць меч, як толькі баярын прачнецца?» «Навошта?» – спалохаўся Фердынанд. «Усё роўна ж меч ужо зроблены, яго не пераплавіш, не перакуеш. Слухай, баярын, не будзем болей успамінаць пра гэты пракляты меч. Срэбралюбства звядзе мяне са свету. Срэбралюбства!» – завохаў лацінянін. «Шмат грыўняў паабяцалі мне. Я і згадзіўся». «Меч не трэба знішчаць», – рашуча сказаў Доўбня. «Яго ўжо не знішчыш. Яго бачылі мужы-палачане. Епіскап асвяціў, але трэба пазбавіць меч сілы. Мошчы святой Ефрасіні ты закладваў у рукаяць?» «Закладваў», – паныло выдыхнуў Фердынанд. «Дастанеш іх адтуль і аддасі мне. Хай майму дому святая Ефрасіня дапамагае, а замест мошчаў на, трымай». «Што гэта?» – здзівіўся Фердынанд. «Барсуковая костачка. Сам упаляваў барсука», – засмяяўся Доўбня. «Пакладзі гэтую костачку ў рукаяць, падрэж, падтачы яе, каб ніхто нічога не заўважыў. Ты ж умееш?» Ён зноў засмяяўся. «І будзе гэты меч цягнуць князя Вячку ў нару барсуковую, у зямлю. Там яму і месца. Зразумеў?» «Зразумеў, зраблю». «Добра старайся, бо сам Альберт у Рызе ведае пра цябе. Ці вянцы нябесныя ад Хрыста трымаеш, ці з перарэзаным горлам па дзвіне паплывеш». Яны моўчкі разышліся, кожны ў свой бок. Якаў яшчэ доўга стаяў пад дрэвам, доўга прыслухоўваўся да начной цемры, і толькі пераканаўшыся, што ўсё навокал спакойна і ніхто не сочыць за ім, хуценька юркнуў у грыдніцу, лёг на палаткі. Чалядзіны спалі. Той, што хадзіў па даху, таксама спаў, толькі зрэдку жалобна ўсхліпаў ва ўсне, нібы плакаў. Выкацілася на блакітную нябесную лугавіну сонца, усміхнулася полацку і палачанам, і з падвор'я баярына Івана зноў рушыла ўрачыстае шэсце да Сафійскага сабора, на плошчу, дзе ўжо шумелі мужы-вечнікі, і князь Вячка, усхваляваны і радасны, стаяў на памосце, чакаў, калі веча уручыць яму меч. Якаў, трымаючы руках абруці, ішоў побач з чухомам за калясніцаю, на якой везлі меч. Ці замяніў Фердынанд мошчы, не давала яму спакою думка. Калі замяніў, калі барсуковую костку падсунуў, меч сілу страціць,
і паб'юць палачан Тэўтону у Кікейносе. Радасным гулам сустрэлі мужы-вечнікі меч, шапкі птушкамі узляцелі ўгору. Вочы гарэлі натхнёна. «Рубон!» пракаціўся па ўсёй плошчы баявы кліч палачан. І не было ніводнай душы, якая не падтрымала б гэты кліч. «Рубон!» крычалі сівагаловыя дзяды, што ў многіх сечах кап'ём полацку славу здабывалі. «Рубон!» дружна падтрымлівала іх моладзь, яшчэ не бітая варожым жалезам, без адзінага шрама, але гарачая, харобрая. «Рубон!» выгукнулі воіны баярына Івана, што конным строем ехалі за калясніцаю, ашчаніўшыся дзідамі. Але баярын, які на мяккім зэллі сядзеў каля футарала з мячом, грозна азірнуўся, наліўся цяжкой чырванню. Воі адразу ж укусілі ў языкі, замоўклі. Вялікія баяры сустракалі меч, епіскап з пасаднікам, увесь клір Сафіі. Толькі князя Уладзіміра, як і учора не было. Захварэў князь, паведаміў вечу Бірыч Алексей. Епіскап Дыянісій узяў меч у абедзве рукі, на выцягнутых руках панёс яго да памоста, дзе стаяў князь Вячка. Людзі на дыбачкі ўставалі, шыі зварочвалі, адзін аднаму на плечы лезлі, каб убачыць гэты міг. Цішыня абрынулася на плошчу. Толькі чутны былі крокі епіскапа. Епіскап, кусаючы ад хвалявання вусны, падышоў да памоста. Князь Вячка зняў з галавы шлем, аддаў яго свайму дружынніку, апусціўся на калені. Твар быў бледна-ружовы. «Князь Вячеслаў!» на ўсю моц голасу сказаў епіскап. «Святая Сафія, стольны Полацк, усе мужы-палачане уручаюць табе меч Усяслававу. Возьми меч, князь!» Вячка, не ўздымаючыся з каленяў, узяў меч, тройчы пацалаваў светлае лязо. «За што меч з поху вымеш, князь?» гучна запытаўся епіскап. «За святую Сафію Полацк!» адказаў Вячка. «Устань, князь, Сафія Полацк пачулі цябе». Вячка ўзняўся з каленяў, надзеў на галаву шлем, пакланіўся вечу. «Дзякуй вам, мужы-палачане, памру за зямлю нашу, але не пакрыю ганьбаю святы меч. Бяда ідзе з варажскага мора, тэўтоны ідуць. Устанем сцяной, перакуем сярпы на коп'і, абаронім дзедаўскую і бацькоўскую зямлю». «Рубон!» загрымела на плошчы. «Рубон! Рубон!» Тройчы крыкнула веча, і гэта азначала, што ўсім даспадобы князевы словы. «А зараз, князь, глянь на майстроў, што выкавалі табе гэты меч», сказаў епіскап і лёгенька падпіхнуў да памоста разгубленых Якова і Чухому. Фердынанд схаваўся ў натоўпе, пабаяўся паказвацца вечу, бо на плошчы не магло не быць лазутчыкаў з Рыгі, не лічачы Доўбню. «Вы зрабілі меч», абняў Чухому Якова за плечы, шырока усміхнуўся Вячка. «Мы», — адказаў Чухома, — «для цябе стараліся, князь. Гані тэўтонаў у мора». «Добра кажаш, каваль». Вячка пацалаваў Чухому, потым Якова запытаўся. «Як жа вас клічуць, майстры? Мяне Чухома, яго Якавам клічуць». «Запомню». Вострымі сінімі вачамі глянуў на іх Вячка. У Якова галава кругам ішла. Столькі хваляванню выпала на яго долю, што ён зняможана стаяў побач з Чухомам і думаў толькі пра адно, як бы не ўпасці. Хіба мог ён некалі ў гарэлы весь нават марыць, нават сніць пра такое, што пынецца ў Полацку, што будзе стаяць на плошчы каля самой Сафіі, і князь Вячка, адважны прыгожы князь, прылюдна пацалуе яго. У Полацк прывялі яго няволя, палон, але пацалаваў яго Вячка як майстра, аднамысніка, сына полацкай зямлі. Гэта ускрыляла душу. Ён адчуваў, як слёзы, цёплыя, мяккія, накочваюцца на вочы. Адшумела веча, разышлося хто куды, і толькі Сафія засталася на сваім спрадвечным месцы.
стаяць ёй над рачною плынню, глядзець за небасхіл, сачыць, як вартавому, хто на полацкую зямлю дзясніцу жалезную ўздыме. Вялікія баяры ў сваіх палатах пазапіраліся. У іх вечар ніколі не канчаецца. Перад народам яны адны словы кажуць, а ў сваіх палатах зусім іншыя. Будуць сядзець да позняй ночы, піць мёд, раду трымаць, спрачацца, насы адзін аднаму гатовы пакусваць. Якаву ж заставалася быць у Полацку толькі адзін дзень. Заўтра па баярскаму загаду павінны яны з Чухомам ужо ў кузні быць, жалезныя нарогі для сохаў каваць. Паспытаў, пакаштаваў Якаў салодкага полацкага паветра, і зноў у няволю, у турму нямілую трэба вяртацца. Пра ўсё гэта ён сказаў Чухому, запытаўся, што рабіць, дзядзька. Чухома задумліва пашкроб скронь, вымавіў: «А што ты зробіш, хлопча? Баяраў шмат, ад аднаго збяжыш, другі на карак сядзе. Як вараня іх усюды. Такая наша доля цярпець, рабіць чужое». Ён гаварыў гэтыя словы, і ў вачах ягоных не было ні агеньчыку, ні іскрынкі. Халодны попел вачэй бачыў Якаў. Памёр Чухома, з горачу падумалася Якаву. Плоть яшчэ жывая, а душы ўжо няма. Памерла душа. Тады ён кінуўся да Фердынанда. Саксонец ўсё-ткі чалавек па-свойму нядрэнны. Разам Усяславу меч кавалі. Зразумее, падкажа, што рабіць. «Фердынанд, памажы мне адсюль уцячы», без доўгіх тлумачэнняў папрасіў ён лаціняніна. Фердынанд уважліва паглядзеў на яго маленькімі карычневымі вачамі, зморшчыўся. «Памажы», — не адступаўся Якаў, — «ты ж тут усё ведаеш, усе хады-выхады табе знаёмы. Я адраблю, у нотам у цябе буду 3 сонцавароты ці болей. Колькі скажаш?» «Усе роўнае перад Хрыстом», — нарэшце адводзячы ў бок вочы, сказаў Фердынанд. Нават у Александра Македонска ўсяго толькі адна галава была і 2 рукі. Але неаднолькавую юдоль Бог дзецям сваім зямным рыхтуе. Юдоль — жыццё з яго клопатамі і смуткам. І не можам мы зламаць тую клетку, якую з самага нараджэння жыццё наша заняволена. «Памажы», — перапыніў Якаў. «Не магу, я у баярана Івана госць, ён мне хлеб-соль дае». «Ну і сабака ж ты, Фердынанд», — аж сплюнуў Якаў. «Сабака?» — здзівіўся Фердынанд. «Хай сабе сабака, але добры, не куслівы». Усе адвярнуліся ад Якава, ва ўсіх былі свае клопаты, свае балячкі, і ён, захацеўшы вярнуць сабе волю, толькі перашкаджаў людзям жыць хай сабе цяжкім, але размераным жыццём, з якім яны звыкліся. Людзі гэтыя згодны былі цярпець, пакутаваць, робячы выгляд, што нечым займаюцца, таўчыся, як марка у пекле. Іх палохала, ім была незразумелая рашучасць Якава вырвацца з накаванага лёсам рэчышча, у якім чалавек павінен плыць да самай сваёй смерці. Баярын Іван, дачуўшыся пра непакорства Якава, загадаў пакараць чалядзіна лазою. Моцна білі, са свістам. Усё сцярпеў Якаў, толькі рукаў кашулі з'еў, зубамі перацёр. Баярын стаяў побач, прыгаворваў: «Так яму, так псу смярдзючаму. Будзеш слухаць свайго ўладара. Скажа ўладар, цалуй біч, якім раздзіралі плоць тваю, і пацалуеш біч». У той жа дзень Якава і Чухому павезлі з Полацка ў загароднюю баярскую вотчыну. Пасля пакарання Якаў не мог рабіць малатабойцам у кузні, і яго, даўшы ў рукі вялізную мятлу на доўгім арэхавым кійку, прымусілі падмятаць баярскі двор. Ледзь на нагах трымаўся Якаў. Сонца смаліла з неба. Неўзабаве ручайкамі пабег па змардаванай крывавай спіне салёны пот, і ад вострага болю цямнела ўваччу. «Хай бы я памёр», — думаў Якаў, — «чаму Бог не забярэ мяне?» Праз высокі частакол баярскай сядзібы уляцеў раптам на двор чырвона-чорны матылёк, плаўна пачаў кружыцца над Якавам. Як зачараваны глядзеў на яго Якаў.
Вось для каго няма ні запораў, ні баярскіх цівуноў. Ляціць куды хоча, кожная кветка дом ягоны. Матылёк, пакружыўшыся, палётаўшы ў сонечных промнях, сеў на арэхавы кіёк мятлы проста перад вачамі ў Якава. Якаў аж знямеў, стаяў, не дыхаў. Пукатыя цёмныя вочкі матыліка спакойна пазіралі на яго і на ўвесь навакольны свет. Доўгія мяккія вусікі былі нібы пасыпаны шэра-залатым пылком, варушыліся. Матылёк узмахнуў крылцамі, узвіўся ў паветра, шпарка паляцеў за частакол баярскай сядзібы, нібы Якаву дарогу паказваў. «Душа продка», — здагадаўся Якаў, і аж горача яму зрабілася. «Душа продка кліча мяне за сабой». І быццам паменшыўся боль, і ўпэўненасць вярнулась у душу. «Я уцяку ў горад», — у думках пакляўся сам сабе Якаў. «Я стану вольным чалавекам, стану Якавым палачанінам». Каб уцячы, патрэбна было здароўе, сіла, і Якаў у грыдніцы папрасіў дзяўчат-чалядніц палячыць яму спаласаваную спіну. Чалядніцы мазалі спіну зялёным халодным зеллем, было балюча, але Якаў цярпеў. Падмятаючы, прыбіраючы баярскі двор, Якаў стараўся трымацца бліжэй да частаколу. Можа, дзірка якая-небудзь знойдзецца. Можа, воі баярскія заснулі, але воі не спалі. І адзін з іх пагрозліва сказаў Якаву: «Калі яшчэ раз падыдзеш да частаколу, праткну кап'ём, як аблезлую варону». Воі дружна засмяяліся. Якаў адышоўся, праклінаючы лёс і злых людзей, якіх так шмат на белым свеце. Ночы ён не спаў, не звёў вока. Горкая соль жыцця раз'ядала душу. Некалькі разоў малады чалядзін, што спаў побач, узнімаўся з палаткаў, бесшумна выходзіў на двор, блукаў па даху грыдніцы. Але гэта болей не дзівіла Якава. Ён шкадаваў хворага чалядзіна, ды нічым не мог таму памагчы. Ён сам з вялікай радасцю, з удзячнасцю прыняў бы людскую дапамогу. Але Чухома апошнім часам не загаворваў з ім, а Фердынанд наогул знік, пэўна, паехаў у Полацк. Адчай захлістваў душу. Якаву здавалася, што яшчэ трошкі, і ён звар'яцее. У баярына Івана ўжо сядзеў адзін чалядзін-вар'ят на ланцугу ў падзямеллі. Чалядзіну уяўлялася, што яго нарадзіла ваўчыца, што ён сам воўк, і цёмныя вочы з падзямелля глуха далятала жудаснае выццё. Баярын Іван смяяўся, казаў гасцям: «Датрымаю да Піліпаўкі, а там выпушчу ў лес, няхай да сваіх родзічаў бяжыць». У такіх згрызотах, невясёлых думках прайшла не адна ноч. Якаў з жахам адчуваў, што чым далей жыве ён у няволі, тым халаднейшым і спакайнейшым робіцца сэрца. Яшчэ сядміца другая, і ператворыцца ён, як і ўсе суседзі па палатках, у нямую цярплівую жывёліну, што цяжка працуе, мала есць, спалохана ўздрыгвае пад ударамі бізуна або кія. Але аднойчы нібы нябесны агонь успыхнуў у душы. Нібы нехта нябачны і грозны крыкнуў у самае вуха: «Уцякай адсюль, уцякай сёння, бо заўтра ўжо не захочаш уцякаць». Якаў скалануўся усім целам, сеў на палатках. Моцна тахкала ў грудях сэрца. Каменны сон панаваў у грыдніцы. Якаў няўцямна пазіраў у змрок перад сабою. Бег час, а ён усё незварушна сядзеў, стараючыся як мага цішэй дыхаць. Ужо ноч збіралася перавярнуцца на другі бок, ужо заяснілася, пачало святлець на двары. Густая, як смала, начная цемра стаяла ў грыдніцы, але і яна пачала адсоўвацца ў куткі. Першая іскрынка світання слаба і нясмела запалілася ў апраметнай цемры. Працяжна ўздыхнуў, пачаў павольна прыўзнімацца малады чалядзін. Невядомая сіла зноў зрывала яго з месца, клікала пад месячнае неба. І тут Якаў кінуўся да чалядзіна, бічоўкой, якой падпярэзваў сваю світку, звязаў яму ногі. Ён зрабіў усё гэта хутка, бесшумна, асцярожна, і ўсё прыгаворваў, як у ліхаманцы:
Даруй, браток, паляжы, паспі, а я за цябе пайду. Хай вой дазорцы падумаюць, што я гэта ты. Рукі яго калаціліся, сэрца аж выломвалася з грудзей. Здавалася, не ён, а старонні чалавек робіць усё, а ён, Якаў, назірае збоку за гэтым чалавекам. Толькі б не прачнуўся чалядзін, залемантую, закрычыць з пярэпалаху. Увесь баярскі двор падкіне на ногі. Але чалядзін спаў, часта дыхаў, глуха стагнаў у сне. Якаў асцярожна выйшаў з грыдніцы, крыху пастаяў ля халоднай дубовай сцяны, прыпаўшы да яе шчакою. Потым, стараючыся ўсімі сваімі рукамі быць падобным на маладога чалядзіна, пашыбаваў на прасткі праз двор да частаколу. Ён не сумняваўся, што варта ўжо заўважыла яго. «Спыніць мяне вой ці не?» — думаў ён. Ля частаколу расла тоўстая, старая, дуплаватая, як гнілы зуб, ліпа. Якаў пагладзіў даланёю цёмную вільготную кару. «Ратуй мяне, ліпа», — падумаў ён. Жывучы ў пушчы, з маленства навучыўся ён залазіць на самы высокі дрэвы лёгка і хутка, як вавёрыца. «Нешта наш начны хадок сёння не туды палез», — пачулася раптам зусім непадалёку ад Якава, і вой дазорца, бліскаючы кальчугаю, нетаропка накіраваўся да ліпы. Аказваецца, увесь гэты час ён стаяў ля частаколу за некалькі дзесяткаў сажняў ад Якава і уважліва сачыў за ім. Абрыдла па страсе бегаць, дык ён на дрэва папёрся, пачуўся голас другога воя, сонны і млявы. «От жа не спіцца чалавеку, на яго месцы я б такога храпака даваў. Але пачакай, Андрэй, не падыходзі да ліпы, а то ён загрыміць зверху, і раніцой баярын загадае нам з табой ягоныя костачкі збіраць. І чаго ён амаль кожную ноч ходзіць?» «Шалёная муха укусіла за вуха», — сказаў першы, і воі ціхенька засмяяліся. Якаў тым часам усё вышэй залазіў на дрэва, хапаючыся рукамі за пругкія слізкія драсы галіны, натыкаючыся тварам на мокрае халаднаватае лісце. Спускацца на зямлю было ўжо нельга, там чакалі воі. Ён лез уверх, нібы ліпа была чароўнымі драбінамі, што вядуць на самае неба. Нарэшце ён дабраўся да вялізнай доўгай галіны, якую старая ліпа быццам руку выкідвала над частаколам з баярскага двара. Па гэтай галіне папоўз, лёгшы на жывот, чакаючы, што яна вось-вось затрашчыць, абломіцца. «Ратуй мяне, ліпа», — думаў ён. Воі нядрыўна сачылі за ім знізу. «Чаго гэты дурань хоча?» — спалохана, як у самога сябе, спытаўся адзін з вояў. Галіна ад цяжару чалавечага цела затрапятала, захадзіла хадыром. Яшчэ міг і не вытрымае, затрашчыць, а ўнізе чакаюць вострыя, цвёрдыя, як жалеза, частаколіны. Якаў прыкусіў губу, саслізнуў з галіны і, моцна ўчапіўшыся ў яе рукамі, павіс на страшнай вышыні над зямлёй. Перабіраючы рукамі, звіваючыся ўсім целам, ён паволі аддаляўся ад частаколу. Упадзеш на частакол, адразу Богу душу аддасі. А ці не хоча гэты цямрук ад баярына Івана ўцячы? Раптам гучна сказаў, як прачнуўся вой у зіходкай кальчузе. Ягоны напарнік аж рот разявіў ад нечаканасці, пачаў выцягваць за спіны лук. «Зараз я яго стрэлой саб'ю, як курапатку. Зараз», — мармытаў ён, і ў голасе была няўпэўненасць. Галіна трэснула, зламалася, і разам з ёю, не выпускаючы яе з рук, Якаў паляцеў уніз. Ударыўся аб зямлю, на нейкі міг, падалося, адбіў ад цела душу, але адразу ж прухка ўскочыў на ногі і рвануўся ад баярскага двара ў шэры світальны туман. Воля! Якая ты салодкая, якая ты светлая і агністая. Ёсць людзі, якім падабаецца быць рабамі. Навошта, зямля, ты нараджаеш такіх людзей? Ён бег і бег, забіваў горла вецер, на вочы ляпіўся туман. Ад страшэннай знямогі калола ў грудзях. Ён упаў на зямлю, у нейкае мокрае кустоўе, у нейкую мяккую траву і заснуў. Прачнуўся Якаў ад рыпу і тарахцення колаў.
Оказывается, ён заснуў неподалеку ад дарогі, што вяла ў Полацк. І на гэтай дарозе, за некалькі крокаў ад балацінкі, у якой ён ляжаў, прыпыніўся кубецкі абоз. Маўклівыя, заклапочаныя купцы пайшлі да нешырокай рачулкі апаласнуцца. Яны абівалі на траве гразь і пясок з ботаў, а Якаў, адчуўшы, як трывожна затахкала сэрца, падкраўся да вазоў. У вазах ляжалі звярыныя шкуры, мноства шкур, яшчэ не апрацаваныя, вільготныя і чырванаватыя. Востра, п'янліва пахла дзікім лясным зверам. Толькі з купцамі змагу я прабрацца ў Полацк, падумаў ён. Аднаго мяне схопіць гарадская варта, і будзе мая галава вісець на частаколе ў баярня Івана, як пусты гладыш. Якаў пачаў ліхаманкава разграбаць на возе шкуры, рабіць нару сховішча. Абліваючыся потам, ломячы пазногці, ён выдзіраў у цесна спакаваных шкурах месца для сябе, невялікае гняздо, у які можна было б легчы, згарнуўшыся клубком. Зараз або ніколі, адна думка была ў галаве. Ён уціснуўся, ушчаміўся ў мокрай шкуры, ён тварам адчуваў іхнюю непрыемную агідную слізь. Потым, павярнуўшыся на правы бок, сагнуўшы ногі ў каленях, левай рукой пачаў закрываць, зацягваць сябе зверху шкурамі, стараючыся зрабіць гэта як мага лепей, каб нічым не насцярожыць купцоў. «Табе, Бог, аддаю душу сваю», — думаў ён і заплюшчваў вочы і затыкаў вушы, каб раптоўна не ўбачыць неба над галавой, каб не пачуць разгневана лютае: «А ну, вылазь, пёс!» Калі яго знойдуць, яго адразу ж прыб'юць. Ён ведаў гэта і рыхтаваўся да самага горшага. Затупацелі цяжкія рашучыя крокі, набліжаючыся да вазоў. Ішло некалькі чалавек, Якаў перастаў дыхаць. «Тут круціўся нейкі чалядзін», — сказаў нізкі злы голас. «Дзе ён?» «Шмат жа ты учора выпіў мёду, Дабраслаў», — пачулася ў адказ. Павісла цішыня. Дабраслаў незадаволена прабурчаў: «А можа, ён у якім-небудзь возе схаваўся?» «Шукай», — лагодна адказалі яму. «Плаці мне 10 грыўняў, я не палезу ў гэтыя смярдзючыя шкуры. Дабраслаўчык, ці не дасі мне труд? Я свой згубіў». «Што я табе з калена выламлю?» — вылаяўся Дабраслаў, і воі адышліся ад вазоў. Спаласнуўшы свежай рачной вадою твары, вярнуліся купцы. На воз, у якім схаваўся Якаў, села 3 ці 4 чалавекі. З цяжкім рыпеннем воз крануўся з месца, калываючыся, трасучыся на калдобінах, якіх шмат было на дарозе. Якаў задыхаўся ў сваім сховішчы, адабрала амаль усе сілы хвалявання, а тут яшчэ лез у ноздры гнілы, пратухлы пах звярыных шкур. Але ён трываў, помнячы, што дарогі назад няма, што, вярнуўшыся назад, ён памрэ пад бязлітаснымі кіямі барскіх вояў. Ён стараўся думаць пра сваю будучыню. Калі пашанцуе яму, калі зробіцца ён Якавым палачанінам, пойдзе да якога-небудзь багатага рамесніка, стане ягоным унотам. Ён моцны, кемлівы і справіцца з любой работай. А лепей бы лоўчым стаць, асочнікам, што звера выпільноўвае на ловах. Якая гэта радасць, якое шчасце ісці бегчы па толькі табе вядомых таемных лясных сцяжынках, дзе ўсё заслана снегам або залатым восеньскім лісцем, уздымаць з логавішчаў звера, крычаць яму ўслед, чуць, як спуджана ўцякае ён, прадзіраючыся праз ельнік і хмызнякі. Як добра сядзець потым каля асвежаванага звера, адпачываюць надломленыя беганінай ногі. Вечаровая зара апускае шырокае пунцовае крыло на лес. Сабакі сярдзітым віскам ліжуць гарачую звярыную кроў. Лесны вольны вецер трубіць у касцяны паляўнічы рог. Аддаўшыся марам, закалыханы дарогаю, знясілены невыносным смуродам, сціснуты з усіх бакоў, Якаў чым далей ехаў, тым усё болей дранцвеў, пагружаўся ў глыбокую пякучую цемру, дзе ярка ўспыхвалі маленькія мільготкія зорачкі і густа звінела ў скронях кроў. У апошняе імгненне ён нібы
убачыў разгублены спалоханы твар мірошкі. Мірошка нахіліўся над ім, падаваў яму руку, хацеў ухапіцца Якаў за гэтую руку, ды сіл не засталося, млявасць і слабасць агарнула ўсё цела. Ён праваліўся ў нешта змрочнае, страшнае, пайшоў на самае дно. «Глядзі, каго мы прывезлі!» прагучала над самым вухам, і Якаў з вялікай напругаю адкрыў вочы. Пажылы купец з пакамечанай шэрай барадой уважліва глядзеў на яго. Купец толькі што развярнуў шкуры, у якіх закруціўся, затаіўся Якаў. Падышлі яшчэ купцы, з вялікай цікавасцю пазіралі яны на свайго нечаканага госця. Якаў адчуў, як халадзее сэрца. «Хто ты?» – запытаўся купец з шэрай барадой. Якаў маўчаў. «Хіба не бачыш? Баярскі халоп!» Гэтыя словы сказаў маленькі вёрткі купчык з вялікім залатым пярсцёнкам пячаткаю на пальцы. Ён круціў пярсцёнак, хукаў на яго, націраў аб крысо свайго чырвонага каптана і ўвесь час не зводзіў вачэй з Якава. «Трэба завесці яго да гаспадара», – раздумліва прапанаваў шэрабароды. «Баярын добра заплаціць». «Адкуль мы ведаем, што ён халоп баярскі?» – умяшаўся гаворку яшчэ адзін купец, высокі, сухі, з глыбокім і рваным шрамам на правай шчацэ. Пэўна, некалі кап'ёшчаку разадрала. «Людзей усялякіх многа. Ні адзін гаўрыла ў Полацку». Шэрабароды не згадзіўся з ім. «Ярун», – павярнуўся ён да купчыка з залатым пярсцёнкам пячаткай на пальцы. «Схадзі да пярэдняга воза, прынясі вяроўку. Звяжам гэтага вераб'я. Баярын добра заплаціць». Ярун, хіхікнуўшы, пабег па вяроўку. Якаў выбраўся нарэшце з воза, стаяў у акружэнні купцоў. Зноў няволя ашчэрыла перад ім сваю пашшу, рабіўся чорным белы свет. «Купцы», – папрасіўся ён, – «адпусціце мяне, што я вам благога зрабіў». «Не можна бегаць ад гаспадара», – строга сказаў шэрабароды. «Што, калі усе пачнуць бегаць?» Ярун весела нёс вяроўку. Якаў, раптам прыкуціўшы губу і рвануўся з месца, збіў з ног шэрабародага, памчаўся, што ёсць моцы з двара да расчыненых варотаў. Ён вылецеў за вароты, пабег па вузкай, цесна забудаванай нізкімі драўлянымі хацінамі вуліцы. Зямля Полацка была пад нагамі, вецер Полацка біўся ў грудзі. Сафія высока ззяла над горадам. Ён бег, кіруючыся на яе. Хто чакаў яго? Каго ён ведаў у гэтым агромністым горадзе? У першага сустрэчнага ганчара з чырвонымі ад гліны рукамі ён запытаўся: «Дзе князя Вячку знайсці з дружынаю?» «Вячку?» – здзіўлена глянуў на задыханага Якава ганчар. «На падвор'і у баярына Цвердахлеба», – прыпыніўся князь. Пасля доўгіх блуканняў па шумным горадзе Якаў знайшоў нарэшце падвор'я Цвердахлеба і адразу ж убачыў Вячку, які злазіў з каня, каб ісці ў святліцу. «Князь!» – адчайна паклікаў Якаў. Вячка запаволіў крок, запытальна паглядзеў на Якава. «Каваль?» Якаў кінуўся на калені. «Ратуй, князь, дай прытулак». Глава 3. Княгіня Дабранега плакала ў сваёй спачывальні. Гэта былі першыя слёзы з таго часу, як пакінула яна роднае княжае сяльцо, развіталася з бацькам і маці, паехала ў Полацк, адтуль у Кікінос і ў Кікіноскай царкве поп Сцяпан пры ўсім народзе павянчаў яе з Вячкам. Чалядніца Куліна, якая самага княжага сяльца не раставалася з Дабранегай, расчэсвала ёй прыгожым самшытавым грэбенем валасы, угаворвала: «Не плач, княгінечка, не плач, зязюлечка, за чаго басу губіш, маладосць сушыш». Баса — прыгажосць. Яна, Соф'я, малое дзіця яшчэ, у лялькі гуляе. Адкуль ёй ведаць, хто ёй шчасця жадае? Родную маці, вядома, замяніць нельга. Адну маці на ўвесь век Бог дае. Але з тваім залатым сэрцам, княгінечка, ты каго хочаш палюбіць сябе змусіш. Нельга цябе не любіць.
Дабраняга падняла заплаканыя вочы на Куліну, ціха запыталася: «А можа, дарэмна я выйшла за князя Вячаслава?» Куліна аж рукамі пляснула. «І не кажы, княгінечка, і не думай, як дзве зоркі вы ў небе. Дзе лепшую за вас з князем пару знойдзеш? Полюбіць Соф'я цябе, за родную лічыць будзе. Ось папомніш мае словы». Дабраняга пакрысе супакойвалася. Увогуле яна была неплаксівай пароды, у бацьку ўдалася. Той, як яшчэ малым быў, калі крыўдзілі яго, толькі разгневана соп носам, густа чырванеў, з-пад лба глядзеў на таго, хто зрабіў ці жадаў зрабіць яму зло. І столькі было ў тым дзіцячым паглядзе гняўлівага недзіцячага дакору, столькі суровай сілы, якая ўсё разумее, ўсё ведае, свяцілася ў глыбіні вачэй, што дарослыя людзі адводзілі ў бок позіркі. Такі пагляд быў у маленькай Соф'і і падчарыцы Дабранегі. Калі пасля вянчання Дабраняга разам з князем Вячкам вярнулася з царквы ў Церам, Соф'я, прыгожа апранутая, гладка прычасаная карміцелькай Тадоры, сустракала іх на ганку Церама. Баяры навучылі яе ўзяць у рукі крыж-складзень і благаславіць свайго бацьку і сваю новую маці у такі радасны для іх дзень. Вакол ганка стаялі баяры, крыху зводдалі тоўпілася чэлядзь, просталюдзіны з горада, ладгалы і селы. Дружыннікі пры з'яўленні Вячкі і Дабранягі высока ўскінулі шчыты, ударылі ў іх мячамі. Баяры, а потым чэлядзь, крыкнулі здравіцу. Дабраняга, хвалюючыся да мурашак на спіне, чакала, як сустрэне яе Соф'я. Маленькая прыгожая князёўна з чыстым, надзіва сур'ёзным тварыкам, з маленькай дарагой каронкай на светлых валасах, моцна сціскаючы ў тонкіх пальцах крыж, глянула на бацьку, потым на сваю новую маці і асяніла іх крыжам. Вусны ў яе задрыжалі, здавалася, яна вось-вось заплача. Але Соф'я, як і чакалі ад яе, нашчадніцы полацкіх князёў, толькі пабляднела з твару, толькі праглынула горкі камяк і сказала звонкім галаском: «Хай будзе над вамі Бог, амінь». Старшы дружыннік Халадок разбіў аб ганак вялікі для гэтага дня зроблены ганчаром валодшым гліняны гаршчок. На гаршку былі напісаны імёны ўсіх ворагаў Вячкі і Кукейноса. Рассыпаўся, разляцеўся на дробныя кавалачкі гаршчок, і ўсе беды напасці разам з ім рассыпаліся. Потым князь з княгінею наступілі на самым парозе Церама на карчагу, прыкрытую льняным абрусам. Гучна трэснула карчага, і гэта таксама было добрым знакам. І вось тады заўважыла, перахапіла Дабраняга пагляд сваёй падчарыцы Соф'і. Столькі пакуты, столькі болю было ў гэтым паглядзе. Як бы развітвалася з нечым падчарыца, як бы нешта губляла назаўсёды. І самае страшнае, што слёз не было у яе вачах. Сухія былі вочы, як халодны калядны снег. «Ідзі, Куліна, я хачу пабыць адна», — сказала чалядніцы Дабранега. Чалядніца, пакланіўшыся, выйшла са святліцы. У Вячку Дабраняга знайшла таго, аб кім неаднойчы марыла ў бяссоннай вясновай ночы, калі цёмна-блакітнае неба стаіць над зямлёю, як нерухомая рачная плынь, калі ясныя вугольчыкі зорак, здаецца, прапякаюць душу. Яна зберагла сябе, захавала да гэтага дня, да гэтага імгнення. Яна сама здзіўлялася тым светлым высокім хвалям, што біліся ў сэрца. Калі заставаліся яны з Вячкам, калі толькі для іх дваіх быў створаны бязмежны свет ад самай далёкай зоркі крупінкі ў небе да кавалачка цёплага бурштыну у халоднай марской чорна-сіняй бездані. Маладая княгіня адчувала, што яе адразу ж прызналі ў Кукейносе. І гэта ёй, вядома ж, падабалася. Яна разумела, што любяць яе кукейносцы як жонку свайго князя,
але ў думках яна залятала ў той дзень, калі будуць паважаць не жонку Вячкі, а княгіню Дабранегу. Толькі Соф'я не любіла яе. Яна адразу ўбачыла ў Дабранезе мачаху. А мачаха для чуйнай дзіцячай душы заўсёды нешта халоднае, хітрае, жорсткае, адным словам, чужое. Бываюць мачахі добрыя, ласкавыя, ды ўсё роўна дзіця заўсёды помніць сваю родную маці, помніць глыбокай памяццю сэрца, усёй сваёй душой. У прыродзе чалавечай з часоў Адама і Евы такое закладзена, і нічога не зменіш. Разам з Вячкам і Дабранегай хадзіла Соф'я на малебен у царкву, станавілася на калені побач са сваёй новай маці, страстна малілася Богу. Дабранега ў такія імгненні кратком пазірала на Соф'ю. Няўжо слёзы не пальюцца з халоднага мармуру? Айцец Сцяпан, паклаўшы на аналой Евангелія, чытаў пра буры жыццёвыя, якія чакаюць сыноў чалавечых. У кожнай руцэ вогненнай кветкай трапяталася свечка. Пачынаў песнаспеў хор, і быццам узлятала царква над зямлёй, плыла над ёй. У такім суладдзі, у такім сугуччы жылі душы веруючых. Дай Божа, каб яна зразумела мяне, малілася Дабраняга, пазіраючы на маленькую светлавалосую галоўку падчарацы. Я буду ёй добрай маці. Вячка вельмі любіць яе, і калі заўважыць, што дачка перамянілася да мяне, заразумела мяне, будзе шчаслівы. А шчасце Вячкі — маё шчасце. Чаму ты не мая маці, сказала аднойчы Соф'я Дабранезе, калі яны гулялі па двары церама. Я твоя маці, Соф'ечка, я люблю цябе, ціха прамовіла Дабранега і адчула, як горача запалалі шчокі. Не, ты моя новая маці. Чаму ты не княгіня Звенислава? Я княгиня Дабранега, отказала мачеха. Хіба я виновата, что твоя маці померла? Не виновата, трохи подумавши, глянула на Дабранегу шчыра сінімі вачами Софья. Моя маці была прыгажэйшая за цябе. Жыццё тым часам кацілася сваёй дарогаю. Што было жыццю да таго, любіць або не любіць Софья Дабранегу. Уставалі над церамам, над усім горадам велізарныя хмары. Вогненны меч маланкі сек іх на шматкі. Усё заціхала, трывожна затойвалася, потым з дзвіны, з рачной прасторы падкрадваўся вецер. Ён быў спачатку лагодным мяккім зверам, усё выглядаў, усё абнюхваў, потым пачынаў дурэць, сваволіць. Там чалядніцу за хустку таргане, там парожні збан, што стаіць на расчыненым акне святліцы, перакуліць. Адлятаў вецер, і на ганку церама дробненька тупацеў дождж. Дабранега любіла дажджы, а ў гэта лета яны ішлі вельмі часта. Пад густы шум дажджу адчыняла Дабранега акно церама, глядзела, як танцуюць светлыя струмені, як пластом кладецца трава пад іхнімі ударамі, як рознакаляровыя пырскі рассыпаюцца ва ўсе бакі ад гладкіх дошак ганка. Вячка амаль увесь час быў у раз'ездах, імчаўся з дружынаю да эстаў у Сакалу, ездзіў да літоўцаў, да Кураў і Земгалаў, гасцяваў у Пскове і Новгарадзе. І ўсюды падбухторваў мясцовых князёў і старэйшын супроць тэўтонаў. Адна была ў яго запаветная мэта — скінуць тэўтонаў у Варажскае мора. Дабранега сумавала без Вячкі, але што зробіш? Вочы бачылі, што выбіралі. Яшчэ да свайго замужжа чула яна ад людзей і ад бацькі Рагвалода Свіслацкага аб гордым няўступлівым характары Вячкі, аб яго адвазе і ваяўнічасці. Шаптуха, якая гадала ёй перад вяселлем на топленым воску і на багемскі люстры, сказала: «Як пушчанскі тур муж твой будзе, смелы і вастрарогі будзе, часта спаць табе адной на халодным одры, князёўна. Адзін у мяне муж, як адно ў мяне цела і адно жыццё.
Часта думала Дабранега, асабліва тады, калі князь Вячка з дружынаю знікаў на некалькі сядміц і даводзілася заставацца ў церамі адной. Слухаючы суровыя гудзенні лясоў, якія з усіх бакоў абступалі кукі нос і гатовы былі, здаецца, праглынуць яго, навекі пахаваць у сваіх нетрах, маладая княгіня адчувала, як сціскае сэрца трывога. Тады яна запальвала свечкі перад абразамі, доўга малілася. На звязку дня і ночы, калі святлее неба і душы продкаў вяртаюцца ў свае магілы, яна нарэшце засынала. Ды сон быў нездаровы, чорны ад смутку. Снеліся балоты, што засмоктваюць Вячку, злавесныя груганы, што выдзёбваюць вочы ягонаму каню Печанегу. Вячка кахаў яе, яна добра ведала гэта. Жанчыну не падманеш. Ёсць у жанчын таемны унутраны голас, які можа да часу спаць, закалыханы мужчынскай пяшчотаю і увагай, быць бесклапотным, як вясновы матылёк ці ручаёк, але варта мужчыну у слове, у руху, у жэсце хоць на драбніцу стаць халаднейшым, сушэйшым, даць адчуць, што ён расчараваўся ў абраніцы або стаміўся ад яе, як голас гэты пачынае біць ва ўсе званы жаночай душы. Трывога, трывога, трывога. І тады ціхая жанчына робіцца львіцай, робіцца арліцай. Аднойчы восень Дабранега з сумам сказала, пазіраючы ў акно церама: лісце аблятае з дрэў, дождж, халадэча. Вунь той клянок такі прыгожы быў учора. Лісце свяцілася на сонцы, як залатое, а сёння... Яна грэбліва зморшчылася. Вячка, які назаўтра збіраўся рушыць з дружынай да князя Владзіміра Полацкага, прытуліў жонку да грудзей, спытаўся: а ты б хацела, каб на дрэвах заўсёды лісце было? Хацела і хачу, усміхнулася Дабранега. З лісцем дрэва жывое, цёплае. Ён моцна пацалаваў яе, і ўначы, калі яна спала, павёў дружыну да Полацка. Сумная прачнулася Дабранега, невясёлая, зноў адзінота, маўклівыя слугі, вялізны няўтульны церам, шэрыя восеньскія хмары над церамам. Ледзь не плачучы, падышла яна да акна і ўскрыкнула ад здзіўлення. На клянку, пра які ўчора яны гаварылі з Вячкам, было лісце. Дабранега стрым галоў вылецела з церама, падбегла да клянка і вачам не паверыла. Срэбнымі тоненькімі дроцікамі да кляновых галінак былі прыкручаны, прывязаны прыгожыя лісцікі, выкаваныя з жалеза, медзі, а на самым версе з чыстага золата і срэбра. Налецеў вятрыска, ускалыхнуў лісцікі, і яны затрымцелі, тоненька-тоненька заспявалі. Вячка аж захлынулася ад пяшчоты і ўдзячнасці Дабранега. Муж мой каханы. Адні цяклі, як цячэ вада ў дзвіне. Вячкава лісце, так пра сябе назвала незвычайнае лісце Дабранега, звінела на дрэве. Абмываў лісце дождж, гуляў з ім начны вецер, птушкі зляталіся на клянок, і аднойчы Дабранега бачыла, як невялічкая цікаўная лясная сініца успырхнула на галінку і асцярожна, пудліва дзюбанула залаты лісток. Ды неяк Вячка, які толькі што вярнуўся з далёкай дарогі, недоўменна спытаўся Дабранегі: дзе гэта лісце з нашага клянка? Якое лісце, як бы не зразумела на пачатку Дабранега. Ты пра тое, што вісела на дрэве? Я загадала яго зняць. Яно ляжыць у куфэрку, што падараваў мне князь Усевалад з Герцакі. Зараз я табе, калі хочаш, пакажу. Не трэба, спыніў жонку, якая ўжо хацела ісці да куфэрка Вячка. Навошта ж ты загадала зняць лісце? Яго маглі ўкрасці з дрэва церамныя чалядзіны або смерды з вакольных весел. Але я загадаў халадку вартаваць дрэва, удзень і ўначы вартаваць. Навошта ж ты загадала зняць лісце, Дабранега? У голасе Вячкі была суровасць. Так ён яшчэ ніколі не размаўляў з Дабранегай.
Але маладая княгіня ні кропелькі не збаялася гэтай суровасці, з выклікам глянула на мужа. Мне патрэбен ты, а не лісце, ты. Добранегачка, узяў ее за руки Вячка, што з табою, гаспадынька моя залатая. Ты ўвесь час на кані ў сядле, я ўжо не веру, што ў мяне ёсць муж. Я зраблюся 100гадовай бабулькай у тваім кукейносе, а ты ўсё будзеш ездзіць да эстаў, да семігалаў, да жэмайтаў. Божа мой, куды ты толькі не ездзіш? Навошта табе ўсё гэта? Яна глянула на мужа з пакутай за чаем. Я хачу не пусціць Тэўтонаў на дзвіну ў наш край, ціха, але цвёрда адказаў Вячка. Хіба ты адзін жывеш на дзвіне? Навошта ж табе, князь мой, усё браць на свае плечы? Ты зусім занядбаў свае борці, ловы, нівы, свой церам. Шчасце зямное ў тым, каб мужу жыць з жонкай, каб зерня ў раллю кідаць. Правільна кажаш, згадзіўся Вячка, але у грозны час прывёў нас Бог на гэты свет, на гэту зямлю. Трэба ахвяраваць шмат чым, каб заўтрашнія людзі на нашай зямлі мірна жылі. Заўтрашнія людзі, горка усміхнулася Добранега. Што ім будзе да нас? Яны цябе, князь, нават і не ўспомняць. Няправда, некалі ўспомняць, павінны ўспомняць, бо добрае не забываецца. У тых, хто забывае дабро, хто забывае бацькоў, продкаў, Бог высушвае сэрцы. І гэта ўжо не людзі, а балотны трыснёг. Нельга забываць свой род, сваю зямлю, сваю мову. Прабач мне, моя залатая княгінечка, але інакшым я быць не магу. Ён паспрабаваў прытуліць Добранегу, да яна уперлася яму ў грудзі рукамі, сказала: я не з тых, што прывязваюць мужчын да сваёй спадніцы, робяць мужчын прыручанымі сокаламі. Ты як арол, князь мой, а вольны арол мух не ловіць. Арол павінен пад высокім воблакам лётаць. Але глянь адтуль, са сваёй вышыні на жонку, зразумей, як ёй цяжка. Яна заплакала і пайшла ў сваю спачывальню. Яна ішла пад няроўным трывожным святлом паходняў, якія заўсёды гарэлі ў цераме, і Вячка пазіраў ёй услед. Вельмі шкада яе, і жонка здавалася яму чайкай з перабітым крылом. З напорыстасцю узялася маладая княгіня за гаспадарку за цера, што пасля смерці Звеніславы былі ўшчэнт запушчаны. Некаторых цівуноў, чалядзінаў і чалядніц выгнала з кукейноса ў загарадную княжную сядзібу. Іншых загадала строга пакараць лазою, каб не ленаваліся, больш увішнымі і больш дбайнымі былі, для князя свайго стараліся. Свечкі для пакояў і мяса для кухні, віно для дружыннікаў і даматканае палатно для халопаў усё праходзіла цяпер праз рукі Добранегі. Асабліва крута пачала выхоўваць княгіня маладых чалядніц, якіх шмат было ў цераме, і якія, як і ўсе дзяўчаты ў іхнім узросце, любілі паскакаць на ігрышчы, з хлопцамі пагуляць. Нямала слёз дзявочых прылілося ў гэтае лета. Некаторым княгіня уласнаручна адрэзала косы, некаторых на ўсю ноч голымі каленьмі на цвёрды гарох ставіла. Убачыла адну цяжарную чалядніцу з кухні, адразу вельмі суровы допыт ёй учыніла. Пыталася: хто бацька твайго дзіцяці, скажы. Чалядніца чырванела, хавала вочы, упала на калені перад княгіняй, загаласіла: княгінюхна, матухна наша залатая, не ведаю, святы крыж не ведаю, хай дзіцятка родзіцца, верным рабом табе будзе. Не трэба мне рабоў без бацькавічаў, гневна тупнула ногой Добранега, і адразу строгі загад быў дадзены. Распуснай дзеўцы на страх і навуку іншым цэлую сядміцу жабіну ікру, жабурынні есці, каб дух балотны забіў, заглушыў жыццё, якое гатова з'явіцца на гэты свет і ад якога нікому радасці не будзе. Кожны дзень Добранега разам з вернай Кулінай рабіла абход церама і ўсяго княжацкага двара. Чэлядзь загадзя падмятала, чысціла, мыла усе куточкі вялікага церама.
Страх і трапятанне былі ўсюды. Аднойчы княгіня заглянула ў каморку перапісчыка пергаменаў Клімяты. Чэлядзь называла яго Клімята аднарук. Клімята, як заўсёды, сядзеў на нізкім услончыку, скруткі пергаменаў жаўцелі перад ім. Але перапісчык быў не адзін. Побач з ім стаяў танклявы русавалосы хлапчук у белай ільняной кашулі, з вялікай цікавасцю глядзеў на Клімяту і на тое, што ён робіць. Клімята, не заўважыўшы княгіню, звярнуўся да хлапчука. «Хочаш, Мірошка, загадаю табе загадку?» «Загадвай», — ажывіўся хлапчук і нават губу прыкусіў ад нецярплівасці. «Слухай, ходзіць па двары на нагах кіпцюры. Белае каменне нясе. Хто гэта?» Мірошка зморшчыў лоб, пачаў думаць, аж, здавалася, вушы ад напружання круцяцца. Клімята аднарук з хітрай усмешкай пазіраў на свайго юнага субяседніка. «Якое каменне?» — перапытаў Мірошка. «Белае». Мірошка падумаў, сумна ўздыхнуў, прызнаўся. «Не ведаю». «Эх ты, Нестар летапісец!» — Клімята весела устаў з услончыка. «А яшчэ хочаш разам са мной гісторыю полацкай зямлі пісаць? Хочаш жа? Прызнайся». «Хачу, калі навучыш і дазволіш», — кіўнуў галавою Мірошка. «Дык вось, белае каменне курыцы нясе. Зразумеў, курыца, а на Вялікдзень гэтае белае каменне людзі чырвоным робяць. Як Ісусава кроў». Хуценька уставіў Мірошка, бо не хацелася яму, каб Клімята круглым невукам яго палічыў. Тут толькі Дабранега, зашумеўшы нябесна-блакітным карцном, кашлянула ў кулак. Перапісчык пергаменаў адразу пакланіўся ёй, сказаў Мірошку: «Кланяйся княгіні Кукіноскай». Мірошка неўмела, палахліва пакланіўся. Вусны ў яго задрыжалі. Ад надворнай чэлядзі ён чуў пра круты нораў княгіні, пра іх гнеў і баяўся, што калі нешта не так скажа, не так ступіць, давядзецца пакаштаваць яму лазы. Абы хоць уладык зямных за попрышча, успомніў ён бацькавы словы. «Хто гэта?» — уважліва глянуўшы на Мірошку, спыталася Дабранега ў перапісчыка пергаменаў. «Гэта Мірошка, сын смерда згарэлай весі. Халадок, як ездзілі цябе сватаць княгіня, знайшоў яго у спаленай хаце, ад ваўкоў выратаваў і прывёз у Кукінос. Жыві ў мяне». «Што ўмееш рабіць?» — падышла Дабранега да Мірошкі, в упор глянула на хлопчыка. Той, быццам спуджаны верабей, увабраў галаву ў плечы. «У работу смердову трэба цябе аддаць», — халодна сказала княгіня. «Каб княжацкі хлеб дарэмна не еў. Спачатку будзеш кароў пасвіць, потым касіць навучышся, араць». «Дазволь слова мовіць, княгіня», — пабялеў Клімята аднарук. «Гавары», — дазволіла Дабранега. Клімята падышоў да Мірошкі, пагладзіў яго рукою па галаве. «Нельга хлопчыка гэтага ў пастухі аддаваць. Не адны пастухі і ратыя патрэбны полацкай зямлі. Ёй воі патрэбны, і не меней людзі кніжныя, мудрыя, каб слова грэкаў і рымлян ведалі, каб сваё роднае слова да нашчадкаў, наступнікаў сваіх неслі». «Хіба смерды здольны на такое?» — перапыніла Клімяту княгіня. Шчокі ў перапісчыка пергаменаў успыхнулі. Ён, цвёрда гледзячы ў вочы Дабранезе, сказаў: «Бог не абдзяліў розумам наш народ, у тым ліку і просты народ, смердаў. Ганьба будзе нам ад наступных пакаленняў, калі мы тыя кветкі, што да сонца, да святла цягнуцца, растопчам, вынішчым. Калі мы хочам, каб наша гісторыя не скончылася разам з намі, не пайшла ў зямлю з нашай смерцю, мы павінны штодзённа, не шкадуючы сіл, напаўняць мудрасцю кніжнай дзіцячай галовы, як амфары зернем і віном напаўняюць». Ён прыпыніўся на імгненне, перавёў дыханне і казаў далей: «Са згоды князя Вячкі, думаю я, княгіня, у Кукіносе школу адкрыць. Каб у школу тую дзеці баярскія, дзеці купцоў і рукадзельных людзей хадзілі, вучыліся чытаць і пісаць, пра славутых філосафаў і прарокаў ведалі. І самых вартых, самых здольных з малалетніх смердаў можна ў той школе вучыць.
Патрэбны ж табе, княгіня, разумныя цівуны і старасты ратайныя. Думаю, што і князёўне Соф'і не шкодзіць у такую школу хадзіць. Дабранега задумалася. Дзіўныя словы гаворыць перапісчык пергаменаў. Можна падумаць нават, што ён звар'яцеў, седзячы дні і ночы ў сваёй каморцы. Дзяды-прадзеды не ўдаваліся асабліва ні ў якую навуку. Жанчына павінна кудзелю прасці, дзяцей раджаць, гадаваць. Мужчына звера дзікага біць, жанчыну ад злыдняў абараняць, але ж князь Вячка за гэтага перапісчыка. Я пагавару з князем, паабяцала Дабранега і разам з маўкліваю кулінаю выйшла з каморкі. Яна не забылася пра свае словы. Калі Вячка на некалькі дзён вярнуўся ў кінос з ледзянца, расказала мужу аб гаворцы з Клімятам Аднарукам. Ледзянец так у тыя часы палачане і наўгародцы называлі эстонскі горад Лінданісе, будучы Талін. Вячка адразу даў згоду. Хай вучыць перапісчык дзяцей. Не горшыя дзеці нашы, чым у тэўтонаў і свею. Трэба ведаць ім пісанне і лік, і Софію завядзі да Клімяты. Вучыў дзяцей Клімята спачатку ў сваёй каморцы, а потым, з дазволу айца Сцяпана, на хорах у царкве. Хоры — верхняя адкрытая галерэя, балкон унутры царквы. Было 5 хлопчыкаў, і паміж іх Мірошка і 2 дзяўчынкі. Разам з князёўнай Соф'яю пайшла ў навучанне баярская дачка Агрыпіна. Дзеці сядзелі за вялікім шырокім сталом на ўслонах. Кожнаму Клімята даў ліпавую дошчачку, на адным баку якой была выразана азбука, а на другім мелася выемка. Гэту выемку дзеці запаўнялі воскам, разгладжвалі воск і пісалі на ім. Акрамя дошчачкі кожны вучань атрымаў пісала. Гэта быў жалезны стрыжань. Адзін канец у стрыжня быў востры, ім выдрапвалі словы і літары на бяросце, пісалі на воску. Другі канец пісала быў пляскаты, формы падобны на маленькае вясло. Гэтым канцом сціралі з воску напісанае, раўнялі, рыхтавалі воск для новых слоў. Дзеці з насцярогаю глядзелі на Клімяту. Усе яны ведалі, што яго няма адной рукі, і перапісчык пергаменаў лавіў спалоханыя позіркі, накіраваныя на пусты рукаў яго кашулі, які быў заткнуты за чырвоны паясны шнур. «Адгадайце, дзеці, загадку», — пачаў Клімята, усміхаючыся. «Ёсць горад між небам і зямлёю, а да яго едзе пасол без дарогі, сам нямы, вязе грамату няпісаную». Уражаныя дзеці скамянелі на сваіх услонах. Іхнія сябрукі, якія не пайшлі ў школу і гулялі зараз на вуліцы у Пікара, палохалі іх вучобай, казалі, што ад навукі можна звар'яцець, могуць мазгі пацячы з галавы праз вушы. Калі меркаваць па першай загадцы, думалася дзецям, то сапраўды з гэтай школы з добрым розумам не выйдзеш. «Ну што ж вы», — усміхаючыся, падганяў дзяцей Клімята Аднарук. «Не здагадаліся яшчэ? Гэта ж так проста. Горад між небам і зямлёй — гэта каўчэг, на які мной ратаваўся ў час патопу. Нямы пасол — голуб, якога выпусцілі даведацца, ці не паказалася зямля. А грамата няпісаная — гэта галінка маслічнага дрэва, якую голуб нясе ў дзюбе, каб даць знак, што зямля ўжо блізка». Дзеці з палёгкаю радасцю ўздыхнулі, быццам адначасна ўсе яны ўбачылі голуба, моцна крылага, белага, як і леціць над раз'юшанымі чорнымі хвалямі, моцна сціскаючы ў дзюбе зялёную галінку. Вось-вось аслабне голуб, і ўпадзе галінка ў марскую бездань. «Пачнем з азбукі, дзеці», — адразу стаў сур'ёзным Клімята. «Голуб у загадцы нясе няпісаную грамату, галінку. Чаму?» «Таму што ён пісаць не ўмее», — сказала баярская дачка Агрыпіна. «Правільна, Агрыпіна», — узрадаваўся Клімята. «А вы будзеце вучыцца, каб пісаныя граматы складаць, каб вашу думку людзі за сотні попрышчаў ад вас маглі зразумець у той жа міг, як прачытаюць вашу грамату». Дзеці з ахвотаю ўзяліся за вучобу.
Дзяк Анфім прынёс тонкія скруткі бяросты, якую па загаду Клімяты нарыхтоўвалі ў гаі, што рос непадалёку ад Кукейноса. Неўзабаве жалезныя пісалы зарыпелі па мяккай бяросце, першыя літары, як няўклюдныя смешныя звераняты, пабеглі па белым полі. Дабраняга, жывучы ў штодзённых клопатах сваёй вялікай гаспадаркі, не забывалася пра вучобу Соф'і. Праверала спісаныя ёю бяросты, сачыла, каб жалезнае пісала заўсёды было ў маленькім скураным мяшэчку, які быў спецыяльна пашыты для гэтага. Падчарыца ўвагу мачыхі да сваёй вучобы разумела па-свойму. Ёй здавалася, што Дабраняга так строга сочыць за ёю, бо не любіць яе няродную дачку. Чалядніцы Дабраняга так і не дапыталася, хто. Нашапталі Соф'і, што ў княгіні хутка будзе маленькае дзіця. Хлопчык, а яе, нелюбімую Соф'ю, завязуць у Полацк, у Спаскі манастыр. Чым жа прывабіць яе, думала Дабраняга. Неяк, прывёўшы Соф'ю на хоры да Клімяты, заўважыла княгіня, што маленькая князёўна і маленькі смерд Мірошка сябруюць між сабой. Калі ў Соф'і упала на падлогу дошчачка для пісання, Мірошка падняў дошчачку, здзьмуў з яе пыл, аддаў Соф'і. Потым дапамог ёй разгарнуць і разгладзіць скрутак бяросты. Соф'я засмяялася, і ён засмяяўся разам з ёю. Крапіўнае семя! Аж задыхнулася Дабраняга. Як смее гэты брудны смерд набліжацца да княжацкай дачкі. Вось да чаго даводзіць школа. Дзеці бегаюць адною кучаю, як кацяняты, адразу не разбярэш, дзе баярын, дзе халоп. Першым жаданнем княгіні было схапіць Мірошку за вуха і пастукаць лбом аб сцяну, каб ведаў сваё месца. Але трохі астыўшы, Дабраняга падумала, што калі такое сяброўства падабаецца Соф'і, няхай яно працягваецца. Магчыма, пацеплее, падчырыцца душою і хоць кальва з гэтай цеплыні перадасць ёй, Дабранезе. Будзе вясёлая Соф'я, будзе вясёлы Вячка. А гэта галоўнае для Дабранегі. Смерду ж заўсёды можна напомніць, хто ён такі, з якога гною вырас. Абчэшацца, абтрасе салому з вушэй, і з цягам часу нядрэнны слуга будзе для той жа Соф'і. Ты можаш прывесці яго ў церам, дазволіла Дабраняга Соф'я. Радасцю ўспыхнулі, засвяціліся вочы падчарыцы. Можа, упершыню за ўвесь час паглядзела яна на княгіню без хмурай падазронасці. Мірошка некалькі разоў прыходзіў у святліцу маленькай князёўны. На пачатку ён вельмі палохаўся, стаяў як укопаны, крок баяўся ступіць па гладкай бліскучай падлозе. Соф'я весела смяялася. Чаго ты баішся? Бяжы за мною. Пад прыглядам карміцелькі Тадоры дзеці пачыналі бегаць, гуляць у хованкі або разглядваць стары жоўты пергамін і нават спрабаваць чытаць іх. Потым Соф'ю вялі абедаць, а Мірошка ішоў да Клімяты аднарока, разам з якім жыў у каморцы. Клімята ў гліняным гаршку варыў гарох з мясам. Яны бралі драўляныя лыжкі, і пачынаўся абед. Еш, Мірошка, падахвочваў Клімята, трэба табе сіл набірацца, расці. Калі я памру, полацкі летапіс дапісваць будзеш. У ціхія летнія ночы, калі неба на всю сваю агромністую шыр было засеяна залатымі зярнятамі зор, Клімята з Мірошкам узбіраліся на званіцу Кукейноскай царквы. Заціхаў горад, змаўкалі галасы людзей, зрэдку перагукваліся на забаролах воі, і паступова глыбокі сон, як цёплы мяккі воск, залепліваў людзям вочы. Толькі адно неба заставалася бессонным, жывым. Глядзі, Мірошка, пераходзячы на шэпт, гаварыў Клімята, глядзі, колькі зорак гарыць над намі, ведаць бы, што там наверсе дзеецца. Памру, а не даведаюся. Шкада. Страх мяне бярэ, здаецца часам, што нечае вока глядзіць з нябёсаў проста ў душу і не схавацца ад яго ні за якой сцяною. Ён замаўкаў, потым шаптаў далей. Хто запаліў гэты вечны агонь? У пергамене Эфесца Геракліта Цёмнага напісана: «Гэты космас адзін і той жа для ўсяго існага не стварыў ніхто ні з багоў, ні з людзей,
але ён заўсёды быў, ёсць і будзе вечна жывым агнём, які то ўзгараецца, то затухае. Клімята хрысціўся, і Мірошка бачыў ягоны спакутаваны твар і дзівіўся. Такі непадобны быў начны перапісчык пергаменаў на таго вясёлага, усмешлівага, упэўненага, які раніцой вучыў дзяцей у школе. Страшна мне ад думак такіх, прызнаваўся Клімята Мірошку. Ні ў Божай царкве, ні на святой званіцы думкі такія грахоўныя, д'ябальскія павінны прыходзіць, а ў пекле, у вогненнай смале. Іракліт цёмны, напэўна, ўжо даўно ў пекле. Усплываў над Кукійносам, над ракой і туманнымі лясамі лёгкі месяц. Нябесны човен. Ён спачатку быў ярка-чырвоны, потым жаўцеў, і ўрэшце рэшт рабіўся срабрыста-белым, як снег. Чаму месяц такі белы, пытаўся Мірошка ў Клімяты і, не дачакаўшыся адказу, сам тлумачыў перапісчыку пергамену. Туды дзікія гусі ў вырай адлятаюць, ад іхняга пер'я месяц белы, так мне бацька казаў. Не веру Геракліту цёмнаму, страсна маліўся, шаптаў Клімята. У Тройцы веру, у Бога Айца, у Бога Сына і Святога Духа. Веру табе, чуеш, Божа! Ён, знясілены з мокрым ад поту лбом, глядзеў у начны змрок, вочы блішчалі, пад вачамі трапяталі суровыя цені. Адказу чакаў ён, таемнага знаку, нейкага слова, але маўчала неба, маўчала ноч. Мірошку падабалася гуляць з маленькай князёўнай. Жоўты пясок, з якога будуеш непрыступную крэпасць, матылёк, які ўяўляецца вогненаротым страшным драконам, робяць роўнымі ўсіх дзяцей, дзе б яны не нарадзіліся, у багатым церамі або укрытай галлём і саломай зямлянцы. Софія, адчуваў ён, таксама было цікава гуляць з ім. Яна не ведала шмат чаго, што ведаў ён. Яна была пакаёвай кветкай, якая баіцца холаду і ветру, спёкі і дажджу. Мірошка вучыў князёўна разумець мову прыроды, якую добра вывучыў у гарэлай весе, амаль кожны дзень ходзячы з Якавым у пушчу. Калі земляныя чарвякі выпаўзаюць наверх, на непагоду. У які бок кладзецца спінаю жывёла, з таго боку вецер будзе. Конь кладзецца на зямлю летам перад мокрым надвор'ем, зімою перад снегам. Ён не задумаўся, трэба гэта ведаць князёўне або не. Яму падабалася вучыць, сам таго не падазраючы, ён хацеў быць падобным на Клімяту, на свайго настаўніка. Дабраняга уважліва сачыла за гульнямі дзяцей. Аб кожным іхнім кроку даносілі ёй чалядніцы. Княгіня з радасцю заўважыла, што пачырыца робіцца весялейшую і ласкавейшаю. Вячка бываў у Кукійносе наездамі, абпаліў бровы каля паходных вогнішчаў. Скура на твары пасмуглела, стала цвёрдую, як бубен. Даведаўшыся, што дачка пасябравала з хлопчыкам смердам, князь загадаў прывесці Мірошку да сябе ў святліцу. «Ты хто?» – спытаўся ён. Мірошка ад разгубленасці як язык праглынуў. Да гэтага часу Вячку даводзілася яму бачыць толькі зводдаль. Вячка сядзеў, не зняўшы з плячэй паходнае чырвонае карзно. Скураныя боты былі запыленыя, стаптаныя. «Ты вучышся ў перапісчыка пергаменаў Клімяты». Устаў, падышоў да Мірошкі Вячка. Мірошка нясмела кіўнуў галавой, адказаў: «Вучуся». «Які ж ты, брат, палачанін, калі слова сказаць баішся?» — усміхнуўся Вячка. «А я не палачанін», — глянуў на князя Мірошка. «Я з гарэлай весі». «Адкуль? З гарэлай весі?» «Пачакай, пачакай. Гэта над Свіслаччу, у вотчыне князя Рагвалода Свіслацкага». «Дык гэта цябе мой дружыннік ад ваўкоў выратаваў?» «Мяне», — з палёгкай радасцю выдыхнуў Мірошка. «Во, не на што!» — засмяяўся Вячка. «А ў мяне твой зямляк ёсць, сам таксама з гарэлай весі. А ўсім кажа, каб назвалі яго Якавым палачанінам. У лоўчы папрасіўся». Якаў у Кукійносе аж прысеў ад здзіўлення і шчасця Мірошка. «Яго ж забілі друцкі воі. Жывы твой Якаў палачанін, такіх, як ён, вёрткіх і хутканогіх няпроста забіць. Бяжы на стайню да старшага канюшага Амяляна.
Там яны з Якавым на заўтрашнія ловы коней рыхтуюць. Адвесіўшы князю паклон, Мірошка стрымгалоў кінуўся з церама на стайню. Спяваць яму хацелася, куляцца цераз галаву. Якаў знайшоўся. Якаў побач з ім у кукейносе. Па дарозе Мірошка ледзь не збіў з ног сядзельнічага Міхала і атрымаў ад яго добрую аплявуху. Якаў з канюшыным Амелянам заліваў трэшчыну на конскім капыце воскам. Конь быў падвязаны, падцягнуты вяроўкаю да высокага слупа з перакладзенаю, і пярэднія ногі ў яго не краналіся зямлі. У вялікіх конскіх вачах трымцеў страх. «Якаў!» — крыкнуў Мірошка. Якаў азірнуўся і ў адзін скок апынуўся побач з ім. Абняў за плечы, моцна прытуліў да сябе. «Братка мой!» — аж задыхаўся ад хвалявання Якаў. «Вось мы і сустрэліся. А я думаў, што адзін застаўся, што ўсіх нас пабілі ці ў палон пагналі. А дзе твая маці?» «Мамку ваўкі загрызлі», — сумна адказаў Мірошка. Слёзы пакаціліся па загарэлых шчоках. «Ну не плач, не плач», — пачаў супакойваць яго Якаў, хоць і сам гатоў быў заплакаць. «Будзем разам жыць. Не кінем адзін аднаго, праўда?» «Праўда», — стрый кіўнуў галавою Мірошка. Яму ўсё ніяк не верылася ў тое, што ён адшукаў Якава, што стаіць побач з ім. Узмужнеў, падрос Якаў за гэты час. Плечы шырока разгарнуліся, рукі і ногі наліліся няўтрымнай сілай. Над верхняй губою цвёрда праклюнуўся чорны пушок. «Амелян, адпусці мяне», — папрасіўся Якаў у канюшыга. «З браценнікам хачу пагаварыць. Браценніка сустрэў». Вялізны доўгавалосы Амелян ласкавым сінім вокам зірнуў на Мірошку, хітра падміргнуў яму, сказаў Якаву: «Ідзі, я ўжо тут адзін спраўлюся, але помні, што заўтра едзем на ловы». «Помню», — Амелян радасна усміхнуўся, бліснуў белымі зубамі Якаў. Яны падышлі да гарадскога вала, селі каля яго, прыхіліўшыся да цвёрдай, як камень, гліны. Трэшчынкі беглі па гліне. Сонца добра напякло яе. «Дасталося нам з табою, грызучы травінку», — сказаў Якаў. «Ты на якой рабоце у кукейносе? Кухаркам дровы падносіш?» «Не, Якаў, я заўнота ў перапісчыка пергамену, клемяты аднарука. Памагаю яму. Чытанню і ліку ён мяне вучыць». «Чытанню?» — здзівіўся Якаў. «Трэба ж? Пашанцавала табе, Мірошка. А ну пачытай, што ў мяне на спіне напісана». Ён узняў на спіне палатняную кашулю. Спіна была ў цёмна-сініх пісягах. «Што гэта?» — уздрыгнуў Мірошка. «Лаза», — хмура сказаў Якаў, апускаючы кашулю. «Баярын Іван вож ненажэрная пачаставаў. У рабстве быў я, Мірошка, а валом пад'ярэмным быў. Цяжка нават успамінаць». Твар у Якава быў бледны. Якаў сядзеў згорбіўшыся, кусаў губы. «Помніш нашу пушчу, Мірошка?» — ціха спытаўся ён, і вочы пасвятлелі. Як вецер у ёй шумеў, як дождж ліўся, як снег падаў. Помніш? «Помню», — таксама прыцішваючы голас, пагладзіў стрыву руку Мірошка. Скура на руцэ была шурпатая, цвёрдая. «Не вярнуцца нам туды, не пабачыць болей пушчу», — сумна глядзеў на высокі гарадскі вал Якаў. Часта яе ўспамінаў, асабліва ноччу, калі ўся чэлядзь баярская спала. Дзядам і бацькам нашым лягчэй было. Яны ведалі, што, калі памруць, іх закапаюць у роднай зямлі, у гарэлай весі. А мы не ведаем, хто ідзе нашы косці ў зямлю кіне. Ды што гэта я расплакаўся?» Якаў матнуў галавой, ускочыў з бервяна, падхапіў, закружыў Мірошку. «Разам мы, браценечак, разам!» Вочы ў Якава зноў былі вясёлыя і скрыстыя. Ён падкінуў Мірошку, злавіў, потым яшчэ раз падкінуў. Сонца плыло над кукейносам. Белыя хмаркі беглі па сінім небе адна за адною. Высокі русавалосы вой глядзеў з-за баролаў на Якава і Мірошку, усміхаўся ім. Ён быў малады, і яму, пэўна, таксама хацелася пабегаць,
пабарукацца з кім-небудзь на мяккай зялёнай траве. Але ён толькі глыбей надзеў, насунуў на самыя бровы шлем, крыкнуў, трацянуўшы кап'ём: «Полацк!» і пакацілася па забаролах кукій носа. «Менск! Друца, скарша!» Мірошка з Якавам яшчэ б доўга ўспаміналі гарэлую весь, але прыбегла дзяўчына-чалядніца, задыхана сказала: «Ты, Мірошка, што ў Клімяты аднарука жыве. Княгіня загадала цябе знайсці і прывезці да яе ў святліцу. Пайшлі хутчэй». Са страхам шыбаваў Мірошка ўслед за чалядніцай. Што хоча ад яго суровая княгіня? Дабранега сядзела на мяккай зялёнай канапцы, трымаючы ў руках белую пушыстую кошку. «Вось ты які маленькі смерд», — сказала княгіня. «Падыдзі бліжэй». Мірошка нясмела ступіў некалькі крокаў. Пры яго набліжэнні белая кошка выгнула дугой спіну, пагрозліва звузіла вочы. «Ты не брудны, не хворы?» — строга дапытвала княгіня. «З табой чамусьці любіць гуляць князёўна Соф'я. Я не забараняю ёй, але ты павінен помніць, хто ты і хто яна. Ты павінен заўсёды гэта помніць». Яна выпусціла з рук кошку, устала з канапы. «Сёння князёўна Соф'я хоча схадзіць за гарадскі вал у грыбы. З ёю пойдуць воі, і ты пойдзеш таксама. Ідзі збірайся і помні тое, што я табе сказала». Не хацеў Мірошка ісці ў лес, да Якава хацеў на стайню збегаць, але паспрабуй не выканаць княгінін загад. У Клімяты аднарука ўзяў ён лубіны кошык і нож у жоўтых касцяных тронках. Соф'я і тры ўзброеныя воі ўжо чакалі яго каля гарадскіх варот. Разважна шумеў яловы лес, гаманіў з ветрам. Грыбоў было няшмат. Князёўна знайшла такі адзін баравік, горда паказвала яго воем і Мірошку. Воі для прыліку дзівіліся спрыту князёўны, але па іхніх тварах было відно, што патрэбны ім гэтыя грыбы, як сабаку пятая нага. Каб не капрыз князёўны, сядзелі б яны зараз у малой грыдніцы, гулялі ў косці. Мірошка ж, апынуўшыся ў лесе, успомніў сваю пушчу. І так радасна зрабілася, хоць спявай. Ён ішоў побач з князёўнай, павучаў яе, як трэба шукаць грыбы. «Кожнаму грыбу трэба пакланіцца, князёўна», — казаў ён словы, якія калісьці чуў ад свайго бацькі. «Грыб хавацца любіць, пад куст, пад мох, пад ігліцу залазіць. Сядзіць там і цікуе на людзей, знойдуць або не. Паспеху не любіць грыб». На вузкай сцежачцы убачыў Мірошка бітву рыжых лясных мурашак з сінімі жукамі. Жукоў было 3, а мурашак незлічонае мноства. Яны абляпілі жукоў ногі, крылцы, не даючы ўзляцець. Аднаго перавярнулі на спіну і цягнулі ў свой мурашнік. Знясілены жук толькі слаба варушыў вусікамі і ўжо не супраціўляўся. Мірошка стаў на каленцы, ціха паклікаў князёўну Соф'ю, каб і яна паглядзела. «Выратуй жука», — адразу папрасіла Соф'я. «Мурашкі з'ядуць яго. Выратуй хутчэй». Мірошка ўзяў яловую лапку, пачаў асцярожна змахваць, змятаць мурашак сіняга жука. Але не так проста было гэта зрабіць, бо рыжыя разбойнікі мёртвай хваткай учапіліся ў яго. «Як у людзей вайна», — сказаў сівавусы вой, што таксама назіраў за гэтым няроўным паядынкам. Князёўна Соф'я неўзабаве стамілася, і воі на лесной паляне зрабілі прывал. Сівавусы расклаў цяпельца, выразаў ражно, накалоў на яго грыб, спёк у агні і з'еў, пасаліўшы соллю, якую насіў з сабой, загарнуўшы ў мяккую белую анучачку. Ён сядзеў, выціраў рукой вусы, і раптам свіснула страла і упілася яму ў грудзі. Вой паваліўся тварам у цяпельца. «Засада!» — крыкнуў ягоны напарнік, схапіўшыся за меч. Ды ў яго між лапатак ужо тырчала страла. Князёўна закрычала ад жаху. Мірошка ўскочыў на ногі, спужана азірнуўся. З дзесятак чалавек у доўгіх белых плашчах, на якіх былі нашыты чырвоныя крыжы і мячы, акружалі паляну. Адзін з іх зноў цэліўся з арбалета. «Мечаносцы!» — здагадаўся Мірошка і крыкнуў Соф'і. «Уцякайма, князёўна!»
Софья побегла за мирошком, ды мечаносцы кинули веровочную пятлю, подсекли князёўне ноги, повалили яе. Вой, што яшчэ быў жывы, мужна абараняў князёўну, адбіваючы ўдары шматлікіх ворагаў баявой сякерай, якая рэменем мацавалася да рукі. 3 ці 4 мечаносцаў ён зваліў на лясную траву, рассекшы ім чарапы, але неўзабаве сам упаў, абліваючыся крывёю. Мечаносец нагой, абутай у жалезны чаравік, наступіў вою на грудзі, шырока махнуў мячом. Знямелая ад страху князёўна бачыла, як набліжаюцца да яе чужынцы, сцялася ў камячок. Жоўтабароды мечаносец схапіў князёўны на рукі, панёс да коня, які пад сядлом стаяў у глыбіні лесу. «Бог паслаў нам дачку уладальніка Кукійноса», — сказаў ён сваім сябрам. «Хутчэй у Рыгу, епіскап Альберт чакае нас». Аднаму мірошку ўдалося ўцячы. Ён і прынёс у горад жахлівую вестку. Праз дзень вярнуўся з Пскова князь Вячка, вясёлы, шумны, прывёз князёўне падарунак, маленькага бурага мядзведзіка, які умеў біць у бубен. Дабраняга, уся ў чорным, з паніклай галавой выйшла князю насустрач, прыпала галавой да запыленага паходнага стрэмені, заплакала. Вячка, не злазячы з коня, здзіўлена і разгублена глянуў на княгіню, запытаўся: «Чаго ты плачаш, Дабраняга?» Княгіня стала на калені у гарачы ад сонца сыпучы пясок. «Далёка ты лётаў, князь, як чайка за мора. Прабач, калі зможаш. Бяда прыйшла ў твой дом, бяда вялікая. Няма тваёй перапёлачкі яснавокай». «Дзе Софья?» — пабледнеў, крыкнуў Вячка. Ён у імгненне вока саскочыў з коня, абедзвюма рукамі ўзяў княгіню за плечы, павярнуў яе заплаканы твар да сябе. «У мечаносцаў, у Рызе», — прашаптала княгіня. «Эх ты!» Вячка адпіхнуў ад сябе жонку, і яна упала на спіну. «Не зберагла! Эх ты!» Ён выхапіў меч, глыбока па самую крыжавіну рукаяці усадзіў у пясок. На некалькі дзён быццам знямеў Кукійнос. Нават царкоўны звон са званіцы гучаў квола і няўпэўнена. Чаледніцы ў церамі перагаворваліся шэптам. Аднойчы над вячоркам бясшумна апусцілі пад'ёмны мост, і 2 верхавых у чорных дарожных плашчах, бяззбройныя, калі не лічыць корду, засунутых за халявы ботаў, накіраваліся ў бок Рыгі. Лясная цемра навалілася на іх адразу за Кукійносам. Хмары велізарным шэрым шчытом закрывалі ўсё неба. Пачаўся дождж, спачатку дробненькі, як макавае зерня, потым усё больш спорны, густы, і неўзабаве мора вады абрынулася на лес, на балоты, на верхавых, што калючымі шпорамі няшчадна падганялі сваіх коней, злёгку прыгінаючыся ў сёдлах. «Хутчэй!» — адно толькі слова паўтараў пярэдні коннік, уразаючыся ў змрок, у дождж. Ягоны спадарожнік маўчаў, толькі засцярожана грыз мокры чэрвны вус. Гэта былі Вячка і халадок, і ехалі яны да епіскапа Альберта.